Три таварышы. Роман Ремарка Эрих Мария. Пераклад Владимира Попковича. Неба яшчэ не закуродымленае дымам фабрычнага коміна, было жоўтае, як латунь. Па-за дахамі фабрыкі яно гарэла асабліва ярка. Вось-вось узыдзе сонца. Я зірнуў на гадзіннік, яшчэ не было 8, без чвэрці. Я адчыніў вароты і падрыхтаваў помпу бензакалонкі. У гэты час звычайна на запраўку ўжо пад'язджалі першыя машыны. Раптам я пачуў за спінай хрыпаты крэкат. Быццам пад зямлёй круцілі заржавелы вінт. Я спыніўся, прыслухаўся, затым вярнуўся праз двор да майстэрні і асцярожна адчыніў дзверы. У паўзмроку памяшкання блукаў, хістаючыся прывід. На ім была брудная, некалі белая хустка, сіні фартух, грубыя пантофлі. Гэты прывід, які размахваў венікам, важыў не менш 90 кілаграмаў. То была наша прыбіральшчыца Матильда Штос. Я хвілінку пастаяў, пазіраючы на яе. З грацыі бегемота яна сноўдалася паміж радыятарамі аўтамабіляў і глухім голасам спявала песню пра вернага гусара. На стале каля акна стаялі 2 бутэлькі каньяку. Адна ўжо была амаль пустая. Учора ўвечары яна была яшчэ поўная. Я тады забыўся схаваць яе. Але фрау Штос... Спеў абарваўся, венік упаў долу, шчаслівая усмешка пагасла. Цяпер я стаў прывідам. Езус Христос! Матильда утаропілася на мяне чырвонымі вачыма. Так рана, я вас не чакала. Разумею. Добра пайшло. Ай, добра. Але ж няёмка. Яна выцерла губы. Я ж аслупянела. Ну, гэта вы ўжо занадта, не аслупянела, а п'янела у дым. Яна ледзь стаяла на нагах, яе вусны торгаліся, а вейкі лыпалі, як у старой савы. Але памалу яна прыходзіла да памяці. Яна рашуча зрабіла крок наперад. Пан Локамп... Ай, чалавек, толькі ўсяго чалавек. Спачатку я толькі панюхала, потым глытнула. У мяне ж у страўніку заўсёды круціць, ну, а потым мяне, відаць, апанаваў д'ябал. Ды і нельга ж спакушаць бедную кабеціну, пакідаючы на відавоку пляшку. Я застаў яе такую не ўпершыню. Кожныя раніцы яна 2 гадзіны прыбірала ў майстэрні. Можна было колькі хочаш пакінуць грошай, яна не каране. Але да гарэлкі яна была ласая, як кот да сала. Я ўзяў бутэльку. Вядома, каньяк, што для кліентаў, вы не кранулі, а лепшы ад пана Кёстера спажылі. Усмешка кранула выветраныя рысы Матильды. Што праўда, то праўда. Ведаю смак.
Але няўжо вы мяне выдадзіце, пан Локамб, безабаронную ўдаву? Я пахітаў галавой. Сёння не выдам. Яна адпусціла падаткнутую спадніцу. Тады я хуценька дам лататы. А то прыйдзе пан Кёстер. Ой, божа літасцівы. Я падышоў да шафы і адчыніў. Мацільда! Яна хуценька прыкандыбала. Я падняў карычневую 4-кантовую бутэльку. Яна взмахнула руками, пратэстуючы. Гэта не я. Шчыра, гэту я не чапала. Я ведаю. І наліў поўную чарку. Пілі калі-небудзь гэты. А няўжо ж? Яна аблізала вусны. Ром вытрыманы ямайскі. Выдатна. Тады выпіце чарку. Я? Яна адхіснулася. Пан Локамб, гэта зашмат. Вы смаліце мяне гарачым жалезам. Старая, што сп'е, як злодзей ваш каньяк? А вы частуеце яе яшчэ ромам. Вы святы. Святы! Лепш памерці, чым стрываць такое. Ну што ж, я зрабіў выгляд, што адстаўляю чарку. Ну, добра, добра. Яна паспешліва схапіла яе. Нельга адмаўляцца ад добра, нават калі не разумееш, за што. На здароўе! А можа, у вас дзень нараджэння? Так, Мацільда, адгадала. Ой, няўжо праўда? Яна сціснула мне руку і пачала трэсці. Віншую ад усяго сэрца, каб грошы не выводзіліся, пан Локамб. Яна выцерла вусны. Я так расчулена. Ой, за гэта абавязкова трэба кульнуць яшчэ адну. Ну я ж вас люблю, як сына. Цудоўна, я наліў ёй яшчэ адну чарку, яна кульнула яе і ўдзячная пайшла з майстэрні. Я схаваў бутэлькі і сеў за стол. Слабае сонце свяціло праз акно мне на рукі. Дзіўнае пачуццё. Такі вось дзень нараджэння. Нават калі не надаваць гэтаму вялікага значэння, 30 гадоў. Ай! А былі часы, калі мне здавалася, што не дажыву да 20. Такой вялікай уяўлялася адлегласць. А потым... Я дастаў з шуфляда лісток паперы і пачаў падлікі. Дзяцінства, школа. Гэты кавалак быў далёка, невядома дзе, як яго і не было. Сапраўднае жыццё пачалося толькі ў 1916 годзе. Я якраз стаў новабранцам. Худым, даўгалыгім, мне было 18 гадоў. Па камандзе вусатага унтэр-афіцэра я трэніраваўся на пляцы за казармай падаць і ўставаць. Аднаго разу ўвечары да мяне ў казарму прыйшла маці. Ёй давялося больш за гадзіну чакаць мяне. Я не ўпакаваў як след свой рэчмешок і быў пакараны тым, што мусіў у вольны час
чысціць салдацкія прыбіральні. Яна хацела дапамагчы мне, але ёй не дазволілі. Яна заплакала. А я так змарыўся, што заснуў пры ёй. 1917 год. Фландрыя. Мідендорф і я купілі ў шынку бутэльку чырвонага віна. Мы хацелі пабаляваць, але не ўдалося. Ранічкай англічане адкрылі ўраганны агонь. Кёстера параніла ў полудзень. Майер і Деттер загінулі пад вечар. А ўвечары, калі, здалося, настаў спакой, мы адкаркавалі бутэльку. Газ запоўніў акопы. Мы, праўда, паспелі надзець процівагазы, ды процівагаз Мідендорфа быў няспраўны. Калі ён спахапіўся, было ўжо запозна. Пакуль сарваў гэты і знайшоў новы, занадта шмат наглытаўся газу. З горла хлынула кроў. Ён памёр назаўтра раніцай. Твар яго зелянеў і счарнеў, шыя ўся была падрапана. Пазногцямі ён стараўся разарваць яе, каб ухапіць паветра. 1918 год. Гэта было ў шпіталі. Некалькі дзён назад прыбыў новы транспарт, папяровыя бінты, цяжка параненыя. Увесь дзень туды-сюды сноўдаліся аперацыйныя каляскі. Часам яны вярталіся пустыя. Побач са мной ляжаў Йозеф Штоль. Ён ужо быў без ног. Але яшчэ не ведаў пра гэта. Убачыць было нельга, таму што коўдра накрывала замест ног драцяны каркас. Ён і не паверыў бы, бо адчуваў боль у ступаках. Уначы ў нашай палаце памерлі двое. Адзін паміраў цяжка і доўга. 1919 год. Зноў дома, рэвалюцыя, голад. На вуліцы бясконцы пошчак кулямётаў, салдаты супроць салдатаў, таварышы супроць таварышаў. 1920 год. Путч. Застрэлены Карл Брэгер. Арыштаваныя Кёстер і Ленц. Мая маці ў бальніцы. Рак у апошняй стадыі. 1921. Я задумаўся. Я нічога не памятаў. Год просто выпаў. У 1922 я быў дарожным рабочым у Цюрынгіі. У 1923 загадваў рэкламай на гумавай фабрыцы. Это было ў час інфляцыі. Я зарабляў 200 більёнаў марак у месяц. Зарплату выдавалі 2 разы на дзень і пасля кожнай паўгадзіны в отпуску, каб можна было збегаць у крамы і нешта купіць, пакуль не з'явіўся новы курс долара. Грошы трацілі сваю цану ў 2 разы. А потым, што было у наступныя гады, я паклаў аловак. Які сэнс прыпамінаць усё гэта? Я ўжо і не памятаў дакладна. Шмат што пераблыталася. Свой апошні дзень нараджэння я спраўляў у кафэ «Інтэрнацыяналь». Тады я год працаваў тапёрам. Потым я зноў сустрэў Кёстера і Ленца. А цяпер я сяджу тут, у Аўрама, аўтарамонтнай майстэрні Кёстер і кампанія. Кампанія гэта Ленц і я. Майстэрня ж належыць аднаму Кёстеру.
Калісьці ён быў наш аднакашнік, потым камандзір роты, потым лётчык, праз нейкі час студэнт, затым гоншчык. Нарэшце ён купіў гэтую будку. Спачатку далучыўся Ленц, які некалькі гадоў бадзяўся па паўднёвай Амерыцы. Потым я. Я дастаў з кішэні цыгарету. Шчыра кажучы, я мог быць цалкам задаволеным. Жылося мне нядрэнна, была праца і сілы. Я не хутка стамляўся, быў, як кажуць, здаровы. І ўсё ж лепш было б не думаць вельмі шмат, асабліва вечарамі. Час ад часу нешта вярталася з былога і ўзіралася ў цябе мёртвымі вачыма. Але ад гэтага была гарэлка. Знадворку зарыпелі вароты, я парваў лісток з датамі свайго жыцця і кінуў у кош для папер. Дзверы імкліва расчыніліся. На парозе стаяў Готфрід Ленц, высокі, хударлявы, з белай як салома чупрынай і носам, які прызначаўся некаму іншаму. Робі, стары абжора! Устань і падцягніся! Твае начальнікі будуць гаварыць з табой! О, Божа! Я ўстаў, а я думаў, вы забудзецеся. Пашкадуйце мяне, хлопцы! Бачце, чаго захацеў! Готфрід паклаў на стол скрутак. Там зазвінела. Услед за ім увайшоў Кёстер. Ленц стаў перада мной. Робі, хто табе раніцай сустрэўся першы? Я падумаў. Старая кабеціна, яна танцавала. Ой, святы Майсей, дрэнная прыкмета. Але яна адпавядае твайму гараскопу. Я ўчора склаў. Ты нарадзіўся пад знакам стральца. Ненадзейны хісткі, як трыснёг на ветры, на цябе ўздзейнічаюць нейкія падазроныя трыгоны Сатурна, а сёлета яшчэ і Юпітер. Ота і я, хто замяняе табе бацьку і маці, перадаём табе штосьці, каб абараняцца. Вазьмі гэты амулет. Праўнучка інкаў аднойчы падаравала яго мне. У яе была блакітная кроў, плоскаступнёвасць, вошы і дар прадбачання. Беласкуры іншаземец, сказала яна мне. Яго насілі каралі. У ім заключана сіла сонца, месяца і зямлі, не гаворачы пра іншыя малыя планеты. Дай мне за яго срэбны долар на гарэлку і насі сабе. Каб ланцужок шчасця не парваўся, я ўручаю яго табе. Ён будзе сцерагчы цябе і прагоніць варожага Юпітера. Ён павесіў мне на шыю маленькую чорную фігурку на тонкім ланцужку. Вось, гэта супроць наслання зверху. Ён павесіў мне на шыю маленькую чорную фігурку на тонкім ланцужку. Вось, гэта супроць наслання зверху. А тут супроць зямных бед 6 бутэлек рому ад Ота. Ром у 2 разы старэйшы за цябе. Ён разгарнуў скрутак і выставіў бутэлькі на сонца. Яны зазіхацелі, як янтар. Цудоўнае відовішча. Адкуль яны ў цябе, Ота?
Кёстер усміхнуўся. Заблытаная справа, доўга расказваць. Ты лепш скажы, як сябе адчуваеш. На 30, я махнуў рукой, на 16 і 50 адначасова. Нічого асаблівага. І ты гэта называеш нічого асаблівага, запярэчыў Ленц. Лепей быць не можа. Ты ж такім чынам уладна перамог час і жывеш 2 жыцці. Кёстер зірнуў на мяне. Не чапай яго, Готфрид, сказаў ён. Дні нараджэння моцна псуюць самаадчуванне, асабліва зранку. Ён яшчэ ачомаецца. Ленц заплюшчыў вочы. Чым менш чалавек адчувае сябе, тым большая яму цана, Робі. Ці суцяшае гэта цябе хоць крышку? Не, ані. Калі чалавек нечага варты, то ў такім разе ён толькі помнік самому сабе. А гэта, мне здаецца, цяжка і сумна. Яго пацягнула на філасофію, ота, сказаў Ленц. Ён не страчаны. Ён перажыў крызісны момант, нялёгкі момант дня нараджэння, калі ўглядаешся самому сабе ў зрэнкі і бачыш, які ты бедалага. Цяпер можна спакойна брацца за справу і прашмараваць старому кадзілаку вантробы. Мы працавалі, пакуль не сцямнела. Потым памыліся, пераапрануліся. Ленц зірнуў на бутэлькі. Можа, скруцім адной шыю? Няхай вырашае Робі, сказаў Кёстер. Недобра, Готфрид, так нахабна вымагаць з імянінніка. Яшчэ горш марыць смагай тых, хто павіншаваў, запярэчыў Ленц і адкаркаваў бутэльку. Пах рому запоўніў майстэрню. Святы Майсей, сказаў Готфрид. Мы все прынюхаліся. Фантастычна, ота! Трэба быць вялікім паэтам, каб знайсці адпаведныя эпітэты. Піць у гэтай цёмнай будзе? Шкада пітва, вырашыў Ленц. Ведаеце што? Мы поедем адсюль, павячэраем, бутэльку возьмем з сабой. Вып'ем яе дзе-небудзь на волі, бліскуча. Мы адпіхнулі ў бок кадзілак, які рамантавалі паполудні. За ім стаяла дзіўная рэч на колах. Это была гоначная машына Ота Кёстера, гонар майстэрні. Кёстер у свой час набыў на аукцыёне амаль задарма гэтую машыну, старую ўламачыну з высокім кузавам. Спецыялісты, якія бачылі яе тады, сцвярджалі, што гэта цікавы экспанат для музея. Больвіс, гаспадар фабрыкі па пашыве жаночых паліто і гоншчык-аматар, параіў Ота перарабіць яе на швейную машыну. Швейную машынку. Але Кёстера гэта не кранула. Ён разабраў машыну, як кішэнны гадзіннік, і корпаўся ў ёй некалькі месяцаў. Бывала аж да цёмнай ночы. Потым аднойчы ўвечары ён пад'ехаў на ёй да бара, у якім мы звычайна бавілі час. Больвіс ледь не ўпаў ад смеху, убачыўшы яе зноў. Так смешна яна выглядала. Жартам ён прапанаваў Ота заклад. Ён ставіў 200 марак супроць 20,
калі Кёстер пагодзіцца на гонку з яго новым спартыўным аўтамабілем. Адлегласць 10 кіламетраў, і ён дае Ота кіламетр форы. Кёстер згадзіўся. Все смяяліся, чакалася незвычайная забава, але Ота пайшоў яшчэ далей. Ён адмовіўся ад форы і спакойна прапанаваў павысіць стаўку да 1000 марак супроць 1000. Больвіс расчаравана спытаў, ці не адвесці яго ў дом вар'ятаў. У адказ Кёстер завёў машыну, завёў мотор, і абодва рванулі з месца. Больвіс праз паўгадзіны вярнуўся ў такім дрэнным настроі, быццам пабачыў марскога змея. Ён моўчкі выпісаў чэк, а потым яшчэ адзін. Ён хацеў адразу ж купіць машыну, але Кёстер пасмяяўся з яго. Ён не аддасць яе, але наколькі бездакорная была машына ўсярэдзіне, настолькі непрыглядны быў яе знешні выгляд. На кожны дзень мы паставілі надзвычай старажытны кузаў. Лак выцвіў, крылы пакарабаціліся, верх адслужыў добры 10 год. Мы маглі падабраць нешта лепшае, але ў нас былі свае меркаванні. Аўтамабіль называўся Карл. Карл прывід шашы. Карл сапучы цягнуўся па шашы. Ота! З'явілася ахвяра. Ззаду нецярпліва сігналіў Б'юік. Ён імкліва даганяў нас, неўзабаве насы зраўняліся. Чалавек за рулём зняважліва паглядзеў на нас, яго позірк зверху ўніз абвёў нашага няўклюднага Карла, потым ён адвярнуўся і забыўся пра нас. Праз некалькі секунд ён нечакана пераканаўся, што Карл усё яшчэ ідзе побач з ім. Ён усеўся крыху ямчэй, весела зірнуў на нас і прыбавіў газу. Але Карл не здаваўся, як тэр'ер побач з догам. Ён неадступна трымаўся каля бліскучага лакаматыва з нікелю і лаку. Чалавек мацней ухапіўся за руль, ён яшчэ ні пра што не здагадваўся і кпліва скрывіў губы. Відаць было, што ён нам зараз пакажа, на што здольныя яго сані. Ён з такой сілай ціскануў на газ, што выхлапная труба заспявала, як хор жаўрукоў над летнім полем. Але дарма, ён не адарваўся ад нас, як зачараваны, агідны. Як зачараваны, агідны і непрыглядны Карл туліўся да яго. Чалавек здзіўлена вылупіўся на нас. Ён не мог зразумець, як гэта пры хуткасці звыш 100 кіламетраў старая скрынка ніяк не адстае ад яго. Ён з недаверам зірнуў на спідометр, ці не сапсаваўся, потым націснуў да канца. Машыны імчаліся ў поравень па доўгай роўнай шашы. Праз некалькі метраў насустрач шумам з'явіўся грузавік. Б'юік павінен быў адстаць, каб даць дарогі. Як толькі ён параўняўся з Карлам, паказалася пахавальная машына са стужкамі ад вянкоў, якія развіваліся. Яму зноў прыйшлося ўступіць. Потым далягляд стаў вольны. Чалавек за рулём тым часам страціў увесь свой форс. Ён прыгорбіўся, злосны, вусны сціснутыя. Яго захапіў азарт гоншчыка. І раптам гонар яго жыцця трапіў у залежнасць ад таго, ці адарвецца ён любой цаной ад шчанюка побач.
Мы ж наадварот сядзелі за абыякавымі тварамі. Б'юіка для нас не існавала. Костар спакойна глядзеў на дарогу, я, сумуючы, пазіраў на бакі, а Ленц, хоць і сцятыў камяк, дастаў газету і рабіў выгляд, што яму няма нічога важнейшага за чытанне. Праз некалькі хвілін Кёстар падміргнуў нам. Карл неўпрыкмет збавіў хуткасць, і Б'юік памалу пачаў вырывацца наперад. Яго шырокія блішчастыя крылы прамільгнулі міма нас, з выхлапной трубы нам у твар грымнуў сіні дым, паступова ён адарваўся ад нас метраў на 20, і тут ужо паказаўся, як мы і чакалі, твар гаспадара ў акне. Усмешка выдавала непрыкрыты трыумф. Ён паверыў, што перамог. Але чалавек дапусціў яшчэ адну памылку. Ён не мог стрымацца, каб не паздзекавацца з нас. Ён кіўнуў нам: «Даганяйце!» Ён зрабіў гэта падкрэслена, паблажліва і пераможна. «О-та!» — прамовіў Ленц, напамінаючы. Ды напаміну не патрабавалася. У той самы момант Карл зрабіў скачок. Кампрэсар засвістаў, і раптам рука, якая махала, знікла в акне. Карл прыняў выклік. Ён набліжаўся нястрымна. Ён зноў узяў сваё, і цяпер мы ўпершыню уважліва паглядзелі на аўтамабіль побач. З невіннымі тварамі мы запытальна пазіралі на чалавека за рулём. Цікава было б ведаць, навошта ён нам махаў. Але той сутаргава глядзеў другі бок, і Карл цяпер ужо на поўным газе абыходзіў яго, увесь брудны, з крыламі, што бразгаталі пераможны замызганы шчанюк. «Малайчына! Ота!» — сказаў Ленц Кёстару. «Папсапаў чалавеку апетыт перад вячэрай». Дзеля такіх пагоняў мы не мянялі Карлу кузава. Варта было яму з'явіцца на дарозе, і ўжо некаму карцела перагнаць яго. На іншыя машыны ён дзейнічаў, як варона з перабітым крылом дзейнічае на зграю галодных катоў. Самым мірным сямейным шарабанам карцела перагнаць яго. І нават самыя мажныя барадачы не маглі вытрываць гоначнага азарту, калі яны бачылі, як перад імі ішла у прысядку бразготная рухомая табурэтка. Хто мог уявіць сабе, што ў гэтай камічнай фігуры б'ецца вялікае сэрца гоначнага матора? Ленц сцвярджаў: Карл выхоўвае. Ён вучыць людзей пачцівасці да вынікаў творчасці, якія заўсёды прыкрыты някідкай абалонкай. Так гаварыў Ленц, які называў сябе апошнім рамантыкам. Мы спыніліся перад невялічкім шынком і выбраліся з машыны. Вечар быў цудоўны і ціхі, барозны ў заранага поля адсвечвалі фіялетавым святлом, краі аддавалі залаціста-карычневым водсветам. На яблычна-зялёным небе плавалі воблакі, падобныя да вялікіх птушак фламінга, а між імі хаваўся вузенькі сярпок маладзіка. Арэхавы куст трымаў у сваіх абдымках змрок і прадчування. Ён быў хвалююча голы, але ў пупышках хавалася чаканне. З маленькага шынка плыў пах смажаніны. Смажылі пячонку з цыбуляй. Наша душа заспявала
спявала. Ленц рынуўся ў дом насустрач паху, і ён вярнуўся прасветлены. Вы не бачылі такой смажанай бульбы? Хутчэй, а то найлепшую з'ядуць. У гэты момант шумам падкаціла яшчэ адна машына. Мы спыніліся аслупянелыя. Гэта быў Б'юік. Ён рэзка затармазіў каля Карла. Гопля, сказаў Ленц. У нас ужо часта ў такіх выпадках здараліся бойкі. З машыны выйшаў мужчына, ён быў высокі ў целе, на ім было шырокае карычневае паліто з вярблюджай шэрсці. Незадаволеным скасавураным позіркам ён глянуў на Карла, потым сцягнуў тоўстыя пальчаткі і падышоў да нас. Якой маркі гэта ваша машына? Спытаў ён кёстера, які стаяў бліжэй за ўсіх да яго, а твар у чалавека напамінаў салёны агурок. Мы ўсе трох нейкі час моўчкі глядзелі на яго. Пэўна, ён палічыў, што мы слесары ў выхадным адзенні, якія выехалі на чужой машыне. Вы штосьці сказалі? Нарэшце спытаў Ота, няўпэўнена, нібы падказваючы таму, што трэба быць больш ветлівым. Мужчына пачырванеў. Я спытаў пра гэтую машыну, прамовіў ён. Ленц выпрастаўся. Яго вялікі нос уздрыгнуў. Ён надаваў вялікае значэнне ветлівасці в адносінах да сябе. Але перш чым ён паспеў адкрыць рот, раптам адчыніліся нібы ад рукі святога духа дзверцы Б'юіка, выслізнула маленькая ножка, потым паказалася цененькае каленца, затым з машыны выйшла дзяўчына і павольна пайшла да нас. Ад неспадзяванасці мы пераглянуліся. Мы раней не заўважылі, што нехта ёсць у машыне. Ленц адразу змяніў паводзіны. Ён заўсміхаўся на ўвесь рабаціністы твар. Мы заўсміхаліся ўсе разам. Чорт яго ведае чаму. Таўстун пазіраў на нас разгублена. Ён страціў самаўпэўненасць і, відаць, не ведаў, што цяпер рабіць. Біндзінг, нарэшце сказаў ён з паўпаклонам, быццам прозвішча магло яго ўратаваць. Дзяўчына падышла ўжо блізка, мы ўміг зрабіліся ветлівымі. Дык пакажы машыну, Ота, сказаў Ленц, кідаючы хуткі позірк на кёстера. Чаму ж не? Весела усміхнуўся Ота. Я і праўда паглядзеў бы яе, сказаў Біндзінг міралюбна. Відаць, хуткая, як чорт, так мяне абставіла. Яны ўдвух пайшлі на стаянку, і кёстер падняў капот Карла. Дзяўчына не пайшла з імі. Статная, яна моўчкі стаяла ў змроку паміж мной і Ленцам. Я чакаў, што Готфрыд скарыстае выпадак і завядзецца. Ён быў створаны на такія сітуацыі, але, здавалася, у яго адняло мову. Звычайна ён такаваў, як глушэц, а тут стаяў, як маўклівы манах на адпачынку і не варушыўся. Прабачце, калі ласка, сказаў я нарэшце, мы не заўважылі вас у машыне, інакш мы не паводзілі б сябе так непрыстойна. Дзяўчына зірнула на мяне, але чаму ж, запярэчыла яна, нічого дрэннага не здарылася? Не дрэнна, але і не зусім прыстойна. Гэтая машына развівае хуткасць да 200 кіламетраў. Яна крыху прыгнулася і всунула рукі ў кішэні паліто. 200 кіламетраў? Дакладна 189,2. Афіцыйна зафіксавана.
Яна засмяялася. А мы подумали, 60-70. Бачыце, вы ж не ведалі. Не, сказала яна, мы сапраўды не ведалі. Мы подумали, што Бьюік бяжыць у 2 разы хутчэй за вашу машыну. Ну вось, я ногой адфутболіў адламаны сучок. У нас была занадта вялікая перавага. А пан Биндинг, мусіць, добра раззлаваўся на нас. Яна засмяялася. Вядома, у нейкі момант, але ж трэба ўмець і прайграваць, а інакш як жыць? Вядома. Утварылася паўза. Я зірнуў на Ленца, але апошні рамантык толькі пасміхаўся торгам носам, не падаючы рукі дапамогі. Шапацелі бярозы, за домом закудахтала курыца. Цудоўнае надвор'е, прамовіў я, каб парушыць маўчанне. Так, выдатнае, адказала дзяўчына. І такое пяшчотнае, дадаў Ленц. Нават незвычайна пяшчотнае, дапоўніў я. Зноў павісла паўза. Дзяўчына, пэўна, палічыла нас ёлупнямі. Але як я не намагаўся, нічога разумнага не прыходзіла ў галаву. Ленц абнюхваў наваколле. Печаныя яблыкі, прамовіў ён. Тут, здаецца, да пячонкі падаюць печаныя яблыкі. Далікатэс. Несумненна пагадзіўся я, праклінаючы нас абодвух. Вярнуліся Кёстэр і Биндинг. Биндинг за гэтыя некалькі хвілін зусім перамяніўся. Ён, відаць, быў адзін з тых аўтадзівакоў, хто, сустрэўшы дзе-небудзь спецыяліста, з якім можна пагутарыць, расцвітае душой. «Павечараем разам?» – спытаў ён. «А як жа?» – адказаў Ленц. Мы ўвайшлі ў памяшканне. Каля дзвярэй Готфрыд падміргнуў мне, паказваючы на дзяўчыну. «Слухай, яна табе ўраўнаважыць старую кабету, якая танцавала сёння раніцай». Я паціснуў плячыма. «Магчыма, але чаму ты змусіў аддувацца мяне аднаго?» Ён засмяяўся. «Трэба ж вучыцца, хлопчык. Няма ў мяне больш ахвоты да вучобы». Мы пайшлі да астатніх. Яны ўжо сядзелі за сталом. Гаспадыня якраз прынесла пячонку і смажаную бульбу. На разгонку яна прынесла яшчэ вялікую бутэльку гарэлкі. Биндинг аказаўся гаваруном, бурным, як горны ручай. Проста дзіўна было, чаго толькі ён не ведаў пра аўтамашыны. Калі ён пачуў, што Ото таксама ўдзельнічаў у гонках, яго прыхільнасць перайшла ўсе межы. Я прыгледзеўся да яго больш уважліва. Ён быў мажны, высокі мужчына з густымі бровамі над чырвоным тварам, крыху хвалько, крыху шумны і, магчыма, спагадлівы, як людзі, якім звычайна шанцуе ў жыцці. Я мог сабе ўявіць, што вечарам, перш чым класціся спаць, ён сур'ёзна, з гонарам і павагай разглядвае сябе ў люстэрка. Дзяўчына сядзела паміж Ленцам і мной, яна скінула паліто, на ёй быў шэры англійскі касцюм. Вакол шыі была павязана белая хусцінка, падобная да гальштука жакея. Яе валасы былі рудавата-шаўкавістыя. У святле лямпы яны пераліваліся янтарным бляскам. Плечы былі вельмі прамыя, але крыху нахіленыя, рукі вузкія, доўгія, хутчэй кашчавыя, чым мяккія. Твар быў вузкі і бледны,
але вялікія вочы надавалі яму палкую сілу. Яна была вельмі прыгожая, на маю думку, але больш нічога такога я не падумаў. Ленц загарэўся. Ён цалкам перамяніўся, яго жоўты чуб палаў, як хмель. Ён выдаў цэлы фейерверк ідэй і разам з Биндингам завалодаў сталом. Я сядзеў ціха, нічым не прыцягваючы да сябе ўвагі, перадаваў каму-небудзь міску ці прапаноўваў закурыць. Чокаўся з Биндингам. Это я рабіў даволі часта. Ленц раптам стукнуў сябе па лбе. Ром! Робі, несі ж наш імянінны ром. Дзень нараджэння? У каго дзень нараджэння? Спытала дзяўчына. У мяне, адказаў я. Мяне ўжо цэлы дзень даймаюць ім. Даймаюць? Дык вы не хочаце, каб вас віншавалі? Хачу, віншаванне — это нешта іншае. Дык усяго найлепшага. Я на момант затрымаў яе руку ў сваёй і адчуў яе цёплы сухі поціск. Потым я пайшоў па ром. Вялікая маўклівая ноч разлеглася вакол шынка. Скураныя сядзенні ў машыне адцырэлі. Я спыніўся, пазіраючы на гарызонт, дзе на небе абазначылася чырванаватае зарыва горада. Мне захацелася застацца тут, але мяне ўжо клікаў Ленц. Биндингу ром не пайшоў. Это мы заўважылі ўжо пасля другой чаркі. Хістаючыся, ён падаўся ў сад. Я ўстаў, і мы з Ленцам падышлі да стойкі. Он папрасіў бутэльку джину. Шыкоўная дзяўчына, праўда? Не ведаю, Готфрид, не падумаў пра гэта. Хвілінку ён разглядаў мяне сваімі вясёлкава-блакітнымі вачыма, а потым заматаў вогнянай галавой. Навошта ты жывеш, скажы, хлопчык? Сам даўно думаю пра гэта, адказаў я. Ён засмяяўся. Да што з цябе возьмеш? Нелёгкая задачка, але зараз я спачатку разнюхаю, што агульнага ў гэтай дзяўчыны з тоўстым аўтадаведнікам. Ён пайшоў услед за Биндингам у сад. Праз нейкі час яны ўдвух вярнуліся да стойкі. Відаць, навіна была добрая, таму што Готфрид, перад якім, мусіць, адкрылася поле дзейнасці, у радасці ад гэтага трымаўся неадступна каля Биндинга. Яны заказалі яшчэ адну бутэльку джину і праз гадзіну былі ўжо на «ты». Ленц, калі быў у добрым настроі, мог так забавіць, што вырвацца ад яго было цяжка. Цяпер ён проста запаланіў Биндинга, і неўзабаве яны ўдвух ужо спявалі ў альтанцы салдацкія песні. Пра дзяўчыну за гэтай справай апошні рамантык зусім забыўся. У шынку мы засталіся ўтраіх. Раптам стала вельмі ціха, цікаў гадзіннік. Гаспадыня прыбрала са стала і позіркам добрай маці пазірала на нас. Каля печы выцягнуўся руды ганчак. Час ад часу ён сонна ўзбрэхваў, ціха, высокім голасам, нібы скардзячыся. Вецер гладзіў аконныя шыбы. Яго пошум сплятаўся з урыўкамі салдацкіх песень. Мне здавалася, што маленькі пакой уздымаецца і лунае з намі праз ночы, праз гады,
міма многіх успамінаў. Настрой быў нязвыклы. Здавалася, што час спыніўся. Ён ужо здаваўся не ракой, якая выплывала са змроку і ў ім жа хавалася. Гэта было мора, у якім бязгучна адлюстроўвалася жыццё. Я атрымаў у руцэ чарку. Ром зіхацеў. Я прыпомніў пра запісы, якія рабіў учора ў майстэрні. Тады мне было крыху сумна, а цяпер ужо не было. Было абыякава. Жыві, пакуль жывеш. Я глянуў на Кёстера. Я чуў, як ён размаўляў з дзяўчынай, але да слоў я не прыслухоўваўся. Я адчуваў мяккі пошум першага хмелю, які падаграваў кроў і які падабаўся мне, бо ён накідваў на невядомае покрыва прыгоды. У садзе Ленц з Біндингам спявалі пра аргонскі лес. Каля мяне размаўляла незнаёмая дзяўчына. Яна гаварыла ціха і павольна, нізкім, крыху хрыпаватым голасам, які ўзбуджаў. Я выпіў. Тыя ўдвух зноў вярнуліся. На свежым паветры яны працверазелі. Мы зазбіраліся. Я дапамагаў дзяўчыне апрануць паліто. Яна стаяла блізка, распраўляючы гнуткія плечы, рот у яе быў крыху адкрыты, усмешка нікому не адрасаваная была звернута ў столі. Я на момант выпусціў з рук паліто. Дзе былі дагэтуль мае вочы? Ці я спаў? Я раптам зразумеў узнёсласць Ленца. Яна запытальна павярнулася да мяне. Я хуценька зноў паднёс паліто і зірнуў на Біндинга, які расчырванелы і ўсё яшчэ асалавелы стаяў каля стола. Вы думаеце, што ён зможа весці машыну? Спытаў я. Будзем спадзявацца. Я ўсё яшчэ глядзеў на яе. Калі ён не зусім надзейны, нехта з нас можа паехаць. Яна дастала пудраніцу і адчыніла яе. Неяк будзе. Выпіўшы, ён кіруе яшчэ лепш. Лепш і, пэўна, яшчэ больш неасцярожна, запярэчыў я. Яна скоса глянула на мяне, адарваўшы позірк ад люстэрка. Будзем спадзявацца, што ўсё будзе добра. Такая надзея была абгрунтаваная, бо Біндинг ледзь трымаўся на нагах, а я не мог так проста развітацца з ёю. Можна мне заўтра пазваніць, каб даведацца, як справы? Яна адказала не адразу. Мы, ініцыятары гэтай п'янкі, несём пэўную адказнасць, асабліва я, з тым сваім ромам. Яна засмяялась. Ну, добра, калі вам так хочацца, званіце. Захад 2796. На дварэ я адразу запісаў сабе нумар. Мы паглядзелі ўслед машыне Біндинга і выпілі на пасашок. Потым зароў наш Карл. Ён імчаў праз лёгкі сакавіцкі туман. Мы дыхалі часта. Горад набліжаўся насустрач нам, огненнай хісткі ў марыве. Раптам, як карабель у моры, выплыў асветлены стракаты бар
Фрэдзі. Мы кінулі якар. Золатам іскрыўся каньяк, джин блішчаў, як аквамарын, а ром быў само жыццё. Мы сядзелі на высокіх сядзеннях бара, музыка плёскалася, існасць была светлая і надзейная. Сілай наліваліся нашы грудзі, забыліся няўцешнасць пустых мэбляваных пакояў, якія чакалі нас, адчай будзённасці. Стойка бара ператварылася ў капітанскі мосцік на караблі жыцця, і мы плылі ў будучыню у пырсках пены. Назаўтра была нядзеля. Я позна спаў і прачнуўся, калі промні сонца ўпалі мне на пасцель. Я саскочыў з ложка, адчыніў вокны. На дварэ было свежа і ясна. Я паставіў прымус на лаўку і пачаў шукаць каву. Моя гаспадыня, фрау Залеўскі, дазволіла мне варыць каву ў пакоі. Тое, што яна падавала, было занадта слабое, асабліва з пахмелу. Я ўжо 2 гады жыў у пансіянаце Залеўскім. Месца мне падабалася, было куды пайсці, побач дом прафсаюзаў, кафе «Інтэрнацыяналь» і рэстаран, дзе адбываліся сходы арміі выратавання. Перад домом, акрамя таго, былі старыя могілкі. На іх раслі дрэвы, як у парку. І спакойнымі вечарамі можна было падумаць, што жывеш у вёсцы. Але спакойна ставаў вельмі позна, бо побач з могілкамі была шумная плошча з каруселямі і арэлямі. У скарбонку фрау Залеўскі могілкі прыносілі надзейны прыбытак. Яна хваліла свежае паветра і шырокія далягляды і за гэта брала больш высокую плату. Пры рэкламацыях яна настойвала: «Але, панове, падумайце толькі, якое месца!» Я апранаўся вельмі павольна. Гэта надавала мне адчуванне нядзелі. Я ўмыўся, пахадзіў па пакоі, пачытаў газету, згатаваў каву, пастаяў каля акна і паназіраў, як паліваюць вуліцу. Паслухаў спеў птушак у высокіх дрэвах на могілках. Яны спявалі, як маленькія срэбныя флейты святога Бога, далучаючыся да ціхага пяшчотнага буркатання меланхалічнай шарманкі на плошчы. Я выбіраў сарочку і шкарпэткі. Хоць выбіраць асабліва не было з чаго. З некалькіх сарочак і пар шкарпэтак я выбіраў так, быццам іх было ў 20 разоў больш. Насвістваючы, я павыкідваў усё з кішэняў. Дробязь, нож, ключы, цыгареты і раптам учарашняя паперка з імем дзяўчыны і нумарам тэлефона. Патрыцыя Хольман. Дзіўнае імя, Патрыцыя. Я паклаў паперку на стол. Няўжо гэта сапраўды было ўчора? Як далёка ўсё адышло, амаль забылася ў шэрым тумане алкаголю. За выпіўкай жыццё было цудоўнае. Ай, ты хутка рабіўся цэльным. Але паміж вечарам і раніцай
зноў утвараліся прагалы, як быццам міналі гады. Я сунуў запіску пад стос кніжак. Пазваніць? Магчыма, а магчыма і не. Днём усё выглядала інакш, чым вечарам. Шчыра кажучы, я жыў спакойна і быў задаволены. Даволі хапіла шуму ў апошнія гады. «Толькі не падпускаць нічога блізка да сэрца», — гаварыў Кёстер. «Тое, што падпусціш, захочаш утрымаць, а ўтрымаць нельга нічога». У гэты час у суседнім пакоі пачаўся ранішні вэрхал. Я шукаў капелюш, які, відаць, учора некуды закінуў. На хвілінку я прыслухаўся. Сварыліся муж з жонкай, Хосе. Яны ўжо 5 гадоў жылі тут у маленькім пакойчыку. Это былі нядрэнныя людзі. Калі б яны мелі трохпакаёвую кватэру з кухняй для гаспадыні, ды каб яшчэ дзіця, магчыма, гэта была б шчаслівая сям'я, але кватэра каштавала шмат грошай, а дзіця ў гэтыя ненадзейныя часы. Хто яго мог сабе дазволіць? Яны ўвесь час натыкаліся адно на аднаго. Жонка стала істэрычкай, а муж увесь час баяўся страціць сваё месца. Тады б капцы, яму было 45 гадоў. Беспрацоўнага яго ўжо больш ніхто не прыняў бы. У гэтым была бяда. Раней чалавек страчваў пазіцыі паволі, і заўсёды з'яўляліся новыя магчымасці, каб падняцца. А сёння за кожным звальненнем адразу прадонне вечнага беспрацоўя. Я хацеў ціхенька ўцячы, але пачуўся стук у дзверы, у пакой уваліўся Хосе. Ён плюхнуўся ў крэсла. Я больш не вытрываю. Гэта быў па сутнасці мяккі чалавек з абвіслымі плячыма і маленькімі вусікамі. Сціплы старанны служач. Але якраз такім было сёння цяжэй за ўсіх. Ды ім, бадай, было заўжды найцяжэй. Сціпласць і стараннасць ацэньваюцца належным чынам толькі ў раманах. У жыцці іх выкарыстоўваюць, а потым адкідваюць прэч. Хосе ўзняў рукі. Ну, толькі падумайце. У канторы зноў 2 звальнення. Наступны я, вось убачыце, я... У гэтым страху ён жыў з пачатку месяца да наступнага. Я наліў яму чарку гарэлкі, ён тросся ўсім целам. Некалі ён зламаецца. Это было відавочна. Больш у яго не было пра што гаварыць. Ды яшчэ гэтыя заўсёдныя папрокі. Магчыма, жонка папракнула яго за сваё вартае жалю існаванне. Ёй было 42 гады, яна ўжо амаль адцвіла і расплылася, але не выглядала такой зношанай, як муж. Яе прыгнятаў страх недалёкай старасці. Нешта раіць не мела сэнсу. Слухайте, Хосе, посядите тут спокойно, колькі вам захочется. Мне трэба пайсці. Калі вам больш да густу коньяк, ён у шафе, тут ром, там ляжаць газеты. А под вечар пойдзеце куды-небудзь з жонкай з гэтых 4 сцен. Ну, хоць бы ў кіно. Это будзе каштаваць вам столькі ж, колькі 2 гадзіны ў кафе, а атрымаеце куды больш. Сёння галоўнае забыцца, а для гэтага
не разважаць. Адчуваючы дакоры сумнення, я паляпаў яго па плячы. Няхай сабе кіно заўсёды выручае. Там кожны можа памарыць. Побач дзверы былі адчынены. Жанчына ўсхліпвала так гучна, што можна было пачуць знадворку. Я ішоў праз калідор. Наступныя дзверы былі прачынены. Адтуль падслухвалі, пахла духамі. Тут жыла Эрна Бёніх, сакратарка. Выгляд мела занадта элегантны, як на сваю зарплату. Адзін раз у тыдзень шэф дыктаваў ёй да раніцы. Назаўтра у яе бываў вельмі дрэнны настрой, затое яна кожны вечар хадзіла на танцы. Каб не было танцаў, не варта было б і жыць, гаварыла яна. У яе былі два сябры. Адзін кахаў яе і прыносіў кветкі, другога кахала яна і давала яму грошы. Побач у пакоі жыў ротмістр, граф Орлоў, рускі эмігрант, кельнер, статыст на кіназдымках, платны партнёр у танцах, кавалер з сівымі скронямі. Ён выдатна іграў на гітары. Кожны вечар ён маліўся казанскай Божай маці, каб атрымаць пасаду медрдатэля ў якой-небудзь заняпалай гасцініцы. На падпітку быў плаксівы. Наступныя дзверы фрау Бендер, медыцынская сястра ў доме малюткі. Узрост 50 гадоў. Муж загінуў на вайне. 1918 годзе двое дзетак памерлі ад недаядання. Мае рабую кошку. Больш нікога. Яшчэ побач Мюллер, казначей пенсіянер, сакратар таварыства філатэлістаў. Жывая калекцыя марак, больш нічога. Шчаслівы чалавек. В апошнія дзверы я пастукаў. Як справы, Георгі? Нічога новага? Георгі Блок пахітаў галавой. Ён быў студэнт другога курса. Каб закончыць гэтыя 4 семестры, ён працаваў 2 гады ў рудніку. Заробленыя грошы скончыліся, і іх хопіць яшчэ месяцы на 2. На руднік ён не мог вярнуцца, там цяпер ужо хапала сваіх беспрацоўных. Ён спрабаваў так і сяк, дзе-небудзь уладкавацца. Тыдзень ён распаўсюджваў рэкламныя лісткі маргарынавай фабрыкі. Але фабрыка збанкрутавала. Неўзабаве ён атрымаў месца разносчыка газет. Уздыхнуў быў з палёгкай. Праз 3 дні яго спынілі двое ў касках, адабралі газеты, падралі іх і растлумачылі, што гэты занятак не для яго. Няма чаго лезці. У іх саміх хапае беспрацоўных. І ўсё-такі ён выйшаў наступнай раніцай, хоць ужо давялося заплаціць за падраныя газеты. Нехта збіў яго веласіпедам. Газеты паляцелі ў гразь. Зноў заплаціў 2 маркі. Ён пайшоў 3-й раз і вярнуўся з разадраным касцюмам і разбітым тварам. Вось тады ён здаўся. Зараз у адчаі сядзеў у пакоі, зубрыў як вар'ят, быццам гэта мела нейкі сэнс. Ён еў раз на дзень. Пры гэтым не мела значэння, закончыць ён астатнія курсы ці не. На працу можна было разлічваць не раней, як праз 10 гадоў пасля заканчэння. Я падаў яму цыгареты. Кінь
ты гэта глупства, Георгій, як я. Потым пачнеш спачатку. Ён пахітаў галавой. Я ўжо тады заўважыў пасля рудніка. Калі не займацца кожны дзень, адразу саб'ешся з тропу, а на другі раз мяне ўжо не хопіць. Бледныя твары вушы, якія тырчаць, і блізарукія вочы, хударлявая постаць з запалымі грудзьмі. Ой, д'ябал забяры ўсё. Ну, бывай, Георгій. Бацькоў яго не было. Кухня. На сцяне галава дзіка. Памяць пра нябожчыка Залеўскі. Тэлефон. Паўзмрок. Пах газу і дрэннага тлушчу. Дзверы шэрагам таблічак каля кнопкі званка. І моя, між іншых, Роберт Локамп, студэнт філасофіі, званіць 2 разы. Яна была брудна-жоўтая, студэнт філасофіі. Гучыць? Ха-ха-ха! Шмат вады сцякло. Я спусціўся па прыступках у кафэ «Інтэрнацыяналь». «Інтэрнацыяналь» — вялізная, цёмная, задымленая кішка з мноствам задніх пакояў. Наперадзе каля стойкі стаяў раяль. Ён быў разладжаны, некалькі струн парвалася, клавішы таксама былі не ўсе, але я любіў гэтую бадзёрую музычную скрынку са стажам. Я аддаў ёй год майго жыцця, працуючы тут тапёрам. У задніх пакоях жывёлапрамыслоўцы праводзілі свае сходы. Бывалі тут і вулічныя артысты. Наперадзе сядзелі прастытуткі. Шынок быў пусты, толькі пласкаступы кельнер Алоіс стаяў за стойкай. «Як заўсёды?» — спытаў ён. Я згодна кіўнуў. Ён прынёс мне партвейн з ромам, палова на палову. Я сеў за столік і бяздумна ўтаропіўся перад сабой. Шэры прамень сонца косо падаў праз акно на бутэлькі, што стаялі на паліцах. Чэры брэндзі гарэў, як рубін. Алоіс паласкаў шклянкі. Гаспадарова кошка сядзела на раялі і муркала. Я павольна курыў цыгарету. Ад душнага паветра цягнула на сон. Дзіўны голас быў учора ў дзяўчыны. Нізкі, грубаваты, амаль хрыплы. І ўсё ж мяккі. «Дай мне пагартаць некалькі часопісаў, Алоіс». Зарыпелі дзверы, прыйшла Роза. Роза — прастытутка з могілак, па мянушцы жалезны конь. Яе так ахрысцілі за нястомнасць. Яна прыйшла выпіць кубачак шакаладу. На яго яна раскашэльвалася тут кожную нядзелю. Потым яна ехала ў Бургдорф да свайго дзіцяці. «Прывітанне, Роберт!» «Прывітанне, Роза! Як малышка?» «Паглядзім. Вось, вязу ёй». Яна дастала з пакунка чырванашчокую ляльку і націснула ёй на жывот. «Ма-ма!» — праквакала лялька. Роза свяцілася ўся. «Казачна, Роза! Зірні!» Яна нагнула ляльку назад, ляпнуўшы, заплюшчыліся вочы. «Нечувана, Роза!» Яна была задаволена і зноў запакавала ляльку. «Ты ў гэтых справах цяміш, Роберт. З часам будзеш добрым мужам». «Ну-ну», — сказаў я.
Роза любіла сваё дзіця. Яшчэ 3 месяцы назад, пакуль дзіця не хадзіла, яно жыло з ёй в адным пакоі. Нягледзячы на яе занятак, гэта было магчыма, дзякуючы маленькай бакоўцы. З'яўляючыся вечарам з кавалерам, яна прасіла яго, прыдумаўшы прычыну, пачакаць на двары. Сама хуценька бегла наперад, штурхала дзіцячую каляску ў бакоўку, замыкала дзверы і ўпускала кавалерам. Але ў снежні малою даводзілася занадта часта перапраўляць з пакоя ў халодную бакоўку. Дзіця прастудзілася, часта плакала ў прысутнасці наведнікаў. Роза мусіла разлучыцца з дачушкай, як не цяжка гэта ёй далося. Яна здала яе ў дарагі дзіцячы прытулак. Там яна лічылася паважанай удавой. Інакш дзіця не прынялі б. Роза ўстала. Ты прыйдзеш у пятніцу? Я кіўнуў. Яна глянула на мяне. Ты ж ведаеш, што здарылася? Вядома, я не меў ніякага ўяўлення, што здарылася, але ў мяне не было жадання распытваць. Такую звычку я набыў тут за год працы тапёрам. Так было заўжды найлепш. Як і тое, што да ўсіх дзяўчат тут я звяртаўся на ты. Бывай, Роберт, бывай, Роза. Я нейкі час яшчэ пасядзеў, але я не адчуваў звыклага дрымотнага спакою. Інтэрнацыяналь у выхадныя дні быў мне утульным домом. Я выпіў рому, пагладзіў кошку і пайшоў. Цэлы дзень я сноўдаўся. Я не ведаў, што мне рабіць. Нідзе доўга не затрымліваўся. Пад вечар пайшоў у майстэрню, там быў Кёстер, ён рамантаваў кадзілак. Гэтую старую машыну мы нядаўна купілі за бясцэнак. Цяпер мы яго як след перабралі. Кёстер наводзіў апошні марафет. Спадзяваліся добра зарабіць на ёй. Я сумняваўся, што нам пашанцуе. Такія цяжкія часы, як цяпер, людзі купляюць малыя машыны, а не такі аўтобус. Мы на ім пагарым, ота. Але Кёстер быў упэўнены. Гараць на сярэдніх машынах робі. Купляюць танныя машыны і вельмі дарагія. Ёсць яшчэ людзі з грашыма, а ёсць, што выдаюць сябе за багатых. Дзе Готфрід? На нейкім палітычным сходзе. Вар'яцтва. Што яму там трэба? Кёстер засмяяўся. Сам не ведае. Магчыма, вясна затлуміла яму галаву, вось і хочацца нечага свеженькага. Магчыма. Давай дапамагу. Мы пракорпаліся, пакуль не сцямнела. Хопіць, сказаў Кёстер. Мы ўмыліся. Ведаеш, што ў мяне ёсць? І паляпаў па партманеце. Што? Білеты на бокс вечарам. 2. Пойдзем? Я вагаўся. Ён здзіўлена паглядзеў на мяне. Удзельнічае Стілінг супроць Валькера. Будзе добры бой. Возьмі Готфріда, прапанаваў я і сам сябе пакпіў. Чаму не іду? Але не хацелася. Не ведаю чаму. У цябе планы? Не. Ён зірнуў на мяне. Пайду дадому. Напішу пісьмы. Яшчэ тое-сёе, таксама трэба. Ты захварэў? Ты што, не блізка? Магчыма, таксама вясна затлуміла галаву. Добра, як хочаш. Я паплёўся дадому.
Але і седзячы ў пакоі, я не ведаў, чым заняцца. Без мэты хадзіў зад-уперад, ужо не мог уцяміць, што ж мяне пацягнула сюды. Нарэшце я пайшоў праз калідор да Георгіі. Пры гэтым я сутыкнуўся з фрау Залеўскі. «Вось табе і нас», — сказала яна. «Вы тут?» «Цяжка не пагадзіцца», — адказаў я. Яна пахітала сівой галавой. «Нікуды не пайшлі? Дзіва, ды і ўсё тут?» Я нядоўга затрымаўся ў Георгіі. Праз 15 хвілін я вярнуўся, падумалася. А ці не выпіць чаго? Але не хацелася. Прысеў каля акна і пачаў пазіраць на вуліцу. Змрок на крылах кажана лунаў над могілкамі. Неба за домом прафсаюзаў было зялёнае, як няспелы яблык. Загарэліся ліхтары, але яшчэ было не зусім цёмна. Здавалася, што яны мерзнуць. Я пашукаў пад кнігамі паперку з нумарам тэлефона. Урэшце рэшт, пазваніць жа можна? Я ж нават амаль што даў слова, а можа, дзяўчыны і дома няма. Я падышоў да тэлефона, зняў трубку, назваў нумар. Чакаючы адказу, я адчуваў, як з чорнай трубкі наплывае лёгкая хваля чакання. Дзяўчына была дома. Як толькі ў прыхожай фрау Залеўскі паміж галовамі дзікоў, пахам тлушчу і кухонным бразгатаннем, раптам ціха і павольна, нібы ў задуменні, разважаючы над кожным словам, загучаў нізкі хрыплаваты голас, моя незадаволенасць сабой адразу знікла. Я павесіў трубку пасля таго, як, не пытаючыся пра здароўе, прызначыў спатканне на паслязаўтра. Раптам жыццё здалося не такім змрочным. Вар'яцтва, падумаў я і патрос галавой. Потым я яшчэ раз зняў трубку і пазваніў кёстары. Білеты яшчэ ў цябе, Ота? У мяне. Добра, я іду на бокс. Пасля матча мы яшчэ крыху пахадзілі па начным горадзе. Вуліцы былі свежыя і пустыя, зіхацелі шыльды, у вітрынах гарэла святло. В адной з іх стаялі голыя васковыя манекены з размаляванымі тварамі. У іх быў выгляд распусных прывідаў. Побач мігцелі ўпрыгожанні. Потым мы падышлі да універмага, які быў асветлены ярка, як сабор. Вітрыны пеніліся стракатым бліскучым шоўкам, каля кінатэатра на прыступках сядзелі бледныя схуднелыя постаці. Побач агнямі пераліваліся вітрыны прадуктовага магазина. Металічнымі вежамі ўзвышаліся выстаўленыя кансервы. На ватнай посцілцы ляжалі прывялыя яблыкі. Гронка тлустых гусей была падвешана на вяроўцы. Рудаватыя круглыя боханы хлеба ляжалі паміж палак сухой каўбасы. Вабілі жоўтыя і ружовыя букеты вендліны і паштэтаў. Мы селі на лаўку каля сквера. Было свежа. Месяц, нібы электрычная лямпачка, вісеў над дамамі. Ужо даўно пераваліла за поўнач.
Непадалёк на вуліцы рабочыя паставілі палатку, яны працавалі на трамвайнай лініі, шыпелі зварачныя апараты, россыпы іскраў пырскалі над сагнутымі цёмнымі постацямі, побач з імі, як палявыя кухні, дыміліся катлы з гарачым асфальтам. Мы думалі кожны пра сваё. Дзіўная нядзеля, ці не праўда, Ота? Кёстер згодна кіўнуў. Шчыра кажучы, радуешся, калі яна канчаецца. Кёстер паціснуў плячыма. Мусіць, так звыкаешся з працай, што крышку свабоды ўжо перашкаджае. Я наставіў каўнер. Ёсць штосьці няправільнае ў нашым жыцці, Ота. Ён глянуў на мяне і усміхнуўся. Было нешта іншае, Робі. Праўда, пагадзіўся я, але яркая ўспышка аўтагена пырснула зялёным святлом на асфальт. Палатка рабочых, асветленая ўсярэдзіне, здавалася цёплым маленькім домам. Як ты думаеш, закончым Кадзілак да аўторка? Павінны? А чаму? Да не, просто так. Мы ўсталі і пайшлі дадому. Сёння са мной нешта не так, Ота. З кожным бывае. Дабранач, Робі. Дабранач, Ота. У пакоі я яшчэ крыху пасядзеў. Гэтая будка раптам перастала мне падабацца. Люстра была агідная, свяціла занадта ярка, крэслы падцёртыя, лінолеум жахліва бляклы, умывальнік, ложак, над ім карціна пра бітву пад Ватерлоо. Сюды ж нельга запрасіць прыстойнага чалавека, падумалася мне. Жанчыну? Тым больш не запросіш. У лепшым разе прастытутку з інтэрнацыяналя. У аўторак раніцай мы сядзелі ў двары нашай майстэрні і снедалі. Кадзілак быў гатовы. Ленц з лістком паперы ў руцэ пераможна пазіраў на нас. Ён у нас быў адказны за рэкламу і толькі што зачытаў нам з Кёстерам аб'яву аб продажы машыны, якую толькі што напісаў. Яна пачыналася са слоў «Вот отпуск у паўднёвых краях на шыкоўнай машыне». Это было нешта сярэдняе паміж вершам і гімнам. Мы з Кёстерам хвілінку памаўчалі. Нам трэба было спачатку крыху ачомацца ад гэтай бурлівай плыні шматфарбнай фантазіі. Ленц вырашыў, што пакарыў нас. Ёсць і паэзія, і бляск, правда? У век дзелавітасці трэба быць романтычным, у гэтым фокус. Процілегласці працягваюцца. Толькі не ў грашовых справах, запярэчыў я. Аўтамабілі купляюць не на тое, каб укласці грошы, хлопчык, заявіў Готфрід, не пагаджаючыся. Іх купляюць, каб пазбавіцца грошай. І вось тут пачынаецца романтыка. Ва ўсякім разе для камерсантаў. Большасці з іх яна нават на ты выканчаецца. Як думаеш, Ота? Ты ведаеш, што тут доўга гаварыць, перабіў я яго. Гэта рэклама курорта. Альбо эліксіру прыгажосці, але не аўтамабіля. Ленц хацеў нешта сказаць. Хвілінку.
Ты лічыш, што мы придираемся, Готфрид? У меня есть пропанова. Давайте спытаем у Юпа. Вось дзе голас народа. Юп быў наш адзіны падсобнік. Это быў падлетак 15 год, накшталт вучня. Ён абслугоўваў заправачную калонку, прыносіў нам сняданак, а ўвечары займаўся уборкай. Ён быў малы, рабаціністы, большых вушэй, чым у яго, я яшчэ не бачыў. Кёстер кажа, калі б Юп упаў з самалётам, з ім нічога не здарылася б. Ён лёгка спусціўся б на зямлю на вушах, як на парашуце. Мы паклікалі яго, Ленц прачытаў яму рэкламу. Ты зацікавіўся б такой машынай, Юп? Спытаў Кёстер. Машынай? Перапытаў Юп. Я засмяяўся. Вядома, машынай, буркнуў Готфрид. А ты думаў, што конікам-дзёгцікам? А ў ёй ёсць хуткасць, кулачковы вал верхняга кіравання і гідраўлічны тормоз? Спытаў Юп. Авечая голова, гэта ж наш кадиллак. Не можа быць, вышчарыўся на ўвесь рот Юп. Бачыш, Готфрид, вось яна, сённяшняя романтыка. Каціся зноў да сваёй калонкі, Юп, пракляты сын 20-го стагоддзя. Ленц у сапсаваным настроі знік у майстэрні, каб, не адмаўляючыся ад паэтычнай узнёсласці, надаць аб'яве крыху тэхнічнай канкрэтыкі. Праз некалькі хвілін у дзвярах раптам з'явіўся старшы інспектар Барзіх. Мы сустрэлі яго вельмі пачціва. Ён быў інжынер і эксперт страховачнага таварыства «Фенікс», вельмі ўплывовы чалавек пры атрыманні заказаў на рамонт. У нас з ім былі выдатныя адносіны. Правда, як інжынер ён быў сапраўдны д'ябал, які нічога не прапусціць. Але як збіральнік матылькоў, хоць да раны прыкладай. У яго была вялікая калекцыя, і мы падгаравалі яму аднойчы тоўстага матыля, які ноччу заляцеў у нашу майстэрню. Калі мы ўручылі яму гэтую жывёліну, Барзіх збялеў і набыў урачыстасць. Гэта быў матыль мёртвая галава. Незвычайная рэдкасць, якой якраз не хапала яго калекцыі. Ён нам гэтага ніколі не забываў і забяспечваў нас той пары рамонтнымі работамі пры першай жа магчымасці. А мы яму лавілі усялякіх матылёў. Чарачку вермуту, пан Барзіх? Спытаў Ленц, які зноў аказаўся каля нас. Днём не п'ю, жалезны прынцып. Прынцыпы трэба парушаць, інакш ад іх ніякай радасці, заявіў Готфрид і наліў. За шчаслівую будучыню паўлінавага вока і жамчужніцы. Барзік нейкі час вагаўся. Ну, калі вы так просіце, не магу адмовіцца, падняў чарку. Але тады вып'ем і за маленькія бычыныя вочкі. Ён сарамліва заўсміхаўся, быццам выказаў штосьці непрыстойнае пра жанчыну. Я, каб ведалі, адкрыў новы від. Са шчаціністымі вусікамі. Хто б мог падумаць, сказаў Ленц. Малайцом тады вы, вынаходца, і ваше імя ўвойдзе ў гісторыю прыродазнаўства. Мы
Мы выпілі па чарцы за шчаціністыя вусікі. Барзіх выцер вусы. Я да вас з добрай навіной. Можете забраць форт. Дырэкцыя зацвердзіла, вы робіце рамонт. Цудоўна, сказаў Кёстер, нам гэта вельмі дарэчы. А як справы з нашым каштарысам? Таксама зацверджаны, без скарачэнняў. Барзіх прыплюшчыў вока. Паны спачатку не вельмі хацелі, але ўрэшце... Застраховачнае таварыства «Фенікс» да дна! Ленц зноў наліў. Барзіх устаў і пачаў развітвацца. Ведаеце, жанчына, што была ў фордзе, ўсё-такі памерла некалькі дзён назад. А ў яе ж былі толькі парэзы. Відаць, страціла шмат крыві. Колькі ёй было гадоў, спытаў Кёстер. 34, адказаў Барзіх. Цяжарная на 4-м месяцы, застрахаваная на 20 000 марак. Мы адразу выехалі забраць машыну. Яна стаяла в аднаго булачніка. Гэты чалавек на падпітку ўрэзаўся ў сцяну. Траўмы атрымала толькі жонка. Ён сам не атрымаў ніводнай драпіны. Мы сустрэліся з ім у гаражы, калі ўжо бралі машыну на буксір. Ён нейкі час глядзеў, набычыўшыся, мешкаватая постаць з круглай спінай і кароткай шыяй. У яго быў твар нездаровага шэрага адцення, як і ва ўсіх булачнікаў. У паўзмроку ён быў падобны да вялікага сумнага мучнога чарвяка, і ён паволі наблізіўся да нас. Калі будзе гатова машына? У тыдні праз 3, адказаў Кёстер. Той паказаў на кузаў. І гэта таксама? З якой ласкі, спытаў Ота. Ён жа зусім не пашкоджаны. Булачнік нецярпліва схамянуўся, вядома, але ж можна неяк выкраіць новы. У вас жа даволі вялікі заказ. Мы паладзім, правда? Не, адказаў Кёстер. Ён зразумеў кліента, той хацеў бясплатна выцыганіць новы кузаў, за які страховачнае таварыства не плаціла. Нейкі час мы спрачаліся. Булачнік пагражаў, што адмовіцца ад усяго і атрымае кампенсацыю ад больш згаворлівай майстэрні. Нарэшце Кёстер здаўся. Ён не саступіў бы, каб у нас не было такой пільнай патрэбы ў працы. Ну ось, адразу б так, заўважыў булачнік з крывой усмешкай. Я забягу неўзабаве, знойдзем матэрыял. Хацелася б пяшчотны колер беж. Мы паехалі. Ленц паказаў на сядзенне форда. На ім былі вялікія чорныя плямы. Кроў нябожчыцы жонкі, а ён вырваў новы кузаў. Пяшчотны колер беж. Молодец. Я ўпэўнены, што ён выб'е страхоўку за 2 нябожчыкаў. Жонка ж была цяжарная. Кёстер паціснуў плячыма. Магчыма, ён запэўніў сябе, што адно з адным не звязана. Магчыма. Кажуць, што ёсць людзі, якіх такія справы суцяшаюць у горы. А нам гэта мінус 50 марак заробку. А полудні адпрасіўся дадому. Я дамовіўся з Патрыцыяй Хольман на 5 гадзін, але ў майстэрні я пра гэта не сказаў. Не таму, што хацеў утаіць. Але мне самому яшчэ не верылася.
Яна прызначыла сустрэчу ў кафе, якога я не ведаў. Я ведаў толькі, што гэта маленькі утульны шынок, спакойна пайшоў туды, але калі пераступіў парог, жахнуўся. Памяшканне было запоўнена жанчынамі. Я трапіў тыповую дамскую кавярню. Мне з цяжкасцю ўдалося захапіць незаняты столік. Я збянтэжана азірнуўся па баках. Акрамя мяне тут былі толькі два мужчыны. І тыя мне не спадабаліся. Каву, гарбату, шакалад, спытаў кельнер і змяў сурвэткай крошкі са стола на мой касцюм. Вялікую порцыю каньяку, адказаў я. Ён прынёс. Але разам з тым ён прывёў кампанію аматара кавы на чале з атлеткай не першай спеласці ў капелюшы з жалобнай стужкай. Кампанія шукала месца. 4 месцы, калі ласка, сказаў кельнер і паказаў на мой столік. Хвілінку, адказаў я, столік не свабодны, я чакаю. Так справа не пойдзе, васпан, сказаў кельнер. У гэты час у нас нельга загадзя займаць месцы. Я зірнуў на яго. Потым перавёў погляд на атлетку. Яна стаяла каля самага стола, учапіўшыся ў спінку крэсла. Я ўбачыў яе твар і адмовіўся ад далейшага супраціўлення. Нават стрэл з гарматы не пахіснуў бы гэтую даму ў яе рашучасці захапіць столік. А каньяку вы можете прынесці яшчэ? Несумненна, васпан. Зноў двайную? Так, калі ласка, ён пакланіўся. Это ж столік на 6 персон, васпан, сказаў ён, нібы просячы прабачэння. Добра. Прынесіце толькі каньяк. Атлетка, відаць, была членам таварыства барацьбы за цвярозасць. Яна ўтаропілася на маю чарку, як на патухлую. Яна ўтаропілася на маю чарку, як на пратухлую рыбіну. Каб пазлаваць яе, я заказаў яшчэ раз і ўтаропіўся на яе. Всё гэта мяне раптам насмяшыла. Што мне тут трэба? І што мне трэба ад дзяўчыны? Я нават не ведаў, ці пазнаю яе ўвогуле ў гэтай таўхатні балбатні. Я са злосцю перакуліў у сябе каньяк. Прывітанне, сказаў нехта за спінай. Я ўздрыгнуў. Яна стаяла і смяялася. Вы пачалі без спазнення. Я паставіў на стол чарку, якую ўсё яшчэ трымаў у руцэ. Я разгубіўся. Дзяўчына выглядала зусім інакш, чым засталася ў мяне ў памяці. Сярод гэтых укормленых кабет, якія жавалі пірагі, яна была падобная да тоненькай юнай амазонкі, свежай, зяючай, надзейнай і недатыкальнай. У нас з ёй нічога не можа быць, падумаў я. Адкуль вы такая казачная? Я ж увесь час назіраў за дзвярыма. Яна показала направо, там ёсць яшчэ адны дзверы, але я спазнілася. Вы даўно чакаеце? Не, 2-3 хвіліны, не болей. Я таксама толькі што прыйшоў. Аматаркі кавы за маім столом прыціхлі. Я адчуў, як патыліцу свідруюць пагардлівыя позіркі 4 салідных маці. Застанемся тут? Дзяўчына хутка зірнула на стол, вусныя таргануліся, яна весела зірнула на мяне. Баюся, што кавярні ўсюды аднолькавыя. Я пахітаў галавой.
Найлепшыя тыя, дзе нікога няма. Вось гэтая нейкая д'ябальская забягалаўка. Тут заражаешся комплексам непаўнацэннасці. Найлепш пайсці куды-небудзь у бар. У бар? Няўжо бываюць бары, якія працуюць сярод белага дня? Ёсць адзін. Ва ўсякім разе там вельмі спакойна, калі вы не супроць. Для разнастайнасці. Я зірнуў на яе. Адразу я не мог зразумець, што яна мае на ўвазе. Я не супроць іроніі, але не ў свой адрас. На душы ў мяне было нядобра. То ты пайшлі, сказала яна. Я паклікаў кельнера. 3 двайныя каньякі. Дзяўчына павярнулася да мяне. 3 каньякі за 3 минуты? Нядрэнны тэмп. 2 я выпіў учора. Які хлус, прашаптала атлетка за маёй спінай. Ёй абрыдла маўчаць. Я павярнуўся і пакланіўся. Блаславёных каляд, панны. Я хутка пайшоў. Вы паспрачаліся? Спытала дзяўчына ўжо на вуліцы. Нічога асаблівага. Раблю нядобрае ўражанне на салідных дам. Я таксама не глянуў на яе. Здавалася, яна з'явілася з іншага свету. Я ніяк не мог сабе уявіць, хто яна і як жыве. У бары я аказаўся ў сваёй стыхіі. Калі мы ўвайшлі, Фред, бармен, стаяў за стойкай да бляску, цёр вялікія чаркі. Ён павітаўся са мной, як быццам бачыў мяне ўпершыню, а не цягнуў 2 дні назад на сабе дадому. У яго была выдатная школа і вялізны вопыт. Толькі адзін столік быў заняты. Там сядзеў, як заўсёды, Валентин Хаузер. Я ведаў яго яшчэ з вайны. Мы былі в адной роце. Праз загараджальны агонь ён прынёс мне аднойчы пісьмо на перадавую. Падумаў, што яно ад маёй маці. Ён ведаў, што я чакаю пісьмо, бо маці перанесла аперацыю. Але ён памыліўся. Гэта быў усяго толькі рэкламны лісток пра падшлемнікі з крапіўнай тканіны. Калі ён вяртаўся назад, яго паранілі ў нагу. Неўзабаве пасля вайны Валентин атрымаў спадчыну. З таго часу ён прапіваў яе. Ён сцвярджаў: п'ю за тое, што ацалеў. Неважна, што ўжо прайшло шмат гадоў. На яго думку, такое свята можа цягнуцца вечна. Ён быў адзін з тых, у каго вельмі трывалая памяць на вайну. Іншыя шмат пра што забыліся. Ён жа памятаў кожны дзень і кожную гадзіну. Я заўважыў, што ён ужо шмат выпіў. Цяпер ён з адсутна задумлівым позіркам сядзеў у кутку. Я помахаў рукой: «Салют, Валентин!» Ён зіркнуў і кіўнуў. «Салют, Робі!» Мы селі ў кутку, падышоў бармен. «Што вып'ем?» — спытаў я дзяўчыну. «Мусіць, марціні?» — адказала яна. «Сухога марціні». У гэтым Фред спецыяліст. Фред дазволіў сабе ўсмешку. Мне, як заўсёды.
У бары панавалі прахалодай паўзмрок. Пахло разлітым джынам і каньяком. Гэты востры водар напамінаў пах ядлоўцу і хлеба. Пад столлю вісеў драўляны макет парусніка. Сцяну за стойкай упрыгожвала медная чаканка. Неяркае святло люстры стварала на ёй чырвоныя водблескі, як быццам у ім адлюстроўваўся падземны агонь. Гарэлі толькі 2 лямпачкі ў маленькіх каваных бра, адна каля Валенціна і адна каля нас. На іх былі жоўтыя папяровыя абажуры, зробленыя са старых геаграфічных карт вузкія, асвечаныя часткі свету. Я быў крыху збянтэжаны і не ведаў, з чаго пачаць размову. Я ж увогуле не ведаў гэтай дзяўчыны. І чым больш глядзеў на яе, тым больш чужой яна мне здавалася. Я даўно ўжо ні з кім так не сядзеў. Страціў я навык. Больш практыкі ў мяне было ў абыходжанні з мужчынамі. Там у кавярні для мяне было зашмат шуму. А цяпер тут раптам здалося занадта ціха. Кожнае слово, дзякуючы цішыні, набывала такую важкасць, што цяжка было размаўляць нязмушана. Мне ўжо здавалася, што лепш было б вярнуцца ў кавярню. Фрэд прынёс чаркі, мы выпілі. Ром быў моцны і свежы. У яго быў смак сонца. Это было якраз тое, што ўтрымлівала. Я выпіў чарку і адразу зноў аддаў яе Фрэду. Вам тут падабаецца? Спытаў я. Дзяўчына кінула. Лепш, чым у той кавярні? Я ненавіджу кавярні. Чаму ж менавіта там мы павінны былі сустрэцца? Не ведаю, яна зняла шапачку. Іншае не прыйшло ў галаву. Тым лепш, што вам тут падабаецца. Мы часто бываем тут. Вечарам тут амаль што наш дом. Яна засмяялася. Ці не сумна гэта? Не, адпавядае часу. Фрэд прынёс мне другую чарку, ён паклаў на стол у дадатак зялёную гавану ад пана Хаузера. Валентин кіўнуў са свайго кутка і падняў чарку. 31 ліпеня 17-го года, Робі! Я кіўнуў яму і падняў чарку ў адказ. Яму заўсёды хацелася піць за чыёсьці здароўе. Бывала, што вечарам я сустракаў яго, калі ён піў да месяца або да бярозавага куста каля вясковага шынка. А потым ён прыпамінаў якісьці дзень закопнага жыцця, калі было асабліва цяжка. І быў удзячны за тое, што выжыў і можа сядзець тут. Это мой сябра, таварыш па акопах. Ён адзіны знаёмы мне чалавек, які з вялізнага няшчасця зрабіў сабе маленькае шчасце. Ён не ведае, што рабіць са сваім жыццём, таму ён проста радуецца, што жывы. Яна ў задуменні глянула на мяне. Палоска святла коса перакрэсліла ёй лоб і рот. Гэта мне зразумела. Я зірнуў на яе. Як вы можаце зразумець? Вы замаладая для гэтага. Яна засмяялася. Это была лёгкая, трапяткая усмешка. Смеяліся толькі вочы.
Твар амаль зусім не змяніўся, ён толькі пасвятлеў, нібы засвяціўся з сярэдзіны. Замаладая. Что это за слово? Мне здаецца, нельга быць замаладым. Заўсёды занадта стары. Я помаўчаў. Тут ёсць процьма контраргументаў, запярэчыў я і падаў Фрэду знак прынесці што-небудзь выпіць. Дзяўчына была такая ўпэўненая і натуральная. Я адчуваў сябе каля яе бервяном. Мне весці б лёгкую гуллівую размову, такую размову, якая звычайна прыдумваецца толькі потым, калі застаешся адзін. Гэтак размаўляць умеў Ленц. А я рабіўся ў такіх выпадках няўклюдным і цяжкім. Готфрыд не без падставы сцвярджаў, што як субяседнік я недзе на ўзроўні паштовага сакратара. На шчасце, Фрэд ведаў сваю справу. Ён прынёс мне замест маленькага напарстка сапраўдны кілішак, напоўнены па край. Цяпер яму не трэба будзе бегаць туды-сюды, ды і не так будзе кідацца ў вочы, колькі я п'ю. Мне неабходна было выпіць. Інакш я не мог пазбавіцца ад гэтай гнетлівай цяжкасці. Можа, заказаць яшчэ марціні? А што вы п'яце? Ром? Назірнула на мой бакал. Тое ж самае вы пілі і надоеч? Так, я звычайна п'ю ром. Яна пахітала галавой. Не магу ўявіць сабе, што нехта знаходзіць смак. І які ў ім смак, я ўжо даўно забыўся. Яна зірнула на мяне. Навошта ж вы тады п'яце? Ром! Я ўзрадаваўся, што знайшлася тэма гаворкі. Ром п'юць не дзеля смаку. Ён не проста пітво. Ён хутчэй за ўсё сябра. Сябра, які аблягчае ўсё. Ён змяняе свет. Вось чаму п'юць. Я адсунуў ад сябе келіх. Але ці заказаць вам яшчэ марціні? Лепш рому. Мне таксама хочацца пакаштаваць. Добра, але не гэтага. Гэты на пачатак занадта цяжкі. Фрэд, принеси коктейль Бакарди. Фрэд принес келихи. До коктейля ён подаў салёны миндаль и смажаныя зерняты кавы. Покинь тут бутэльку, сказаў я. Поступова все набыло адчувальнасць и бляск. Знікла няўпэўненасць, словы нараджаліся самі, і я больш не звяртаў увагі на тое, што гавару. Я піў і адчуваў, як мяне накрывае вялікая мяккая хваля, як пустая шарая гадзіна напаўняецца вобразамі, і нібы ў казцы над абыякавымі шэрымі участкамі быцця з'яўляецца бязгучны шэраг летуценняў. Сцены бару расхінуліся, і ўжо гэта быў не бар,
а куток свету прытулак. Паўзмрочны акоп, вакол якога грымела адвечная бітва хаосу, дзе мы бяспечна сядзелі, прыгнаныя загадкавым ветрам змяркання. Дзяўчына скурчылася ў сваім крэсле, чужая і таямнічая, як занесеная сюды з другога жыцця. Я адчуў, што нешта гавару, але здавалася, што гавару не я, а нехта іншы, той, кім я хацеў бы стаць. Словы ўжо не адпавядалі думкам. Яны зрушваліся, яны пранікалі ў іншыя, больш стракатыя сферы, чым тыя, у якіх адбываліся дробныя падзеі майго жыцця. Я ведаў, што яны ўжо не былі праўдзівыя, што яны выдумка і хлусня. Але мне было ўсё роўна, праўда, безутешная і бляклая. І толькі пачуццё і адбіткі мары жыццё. На медзі бара адбівалася святло. Час ад часу Валентин падымаў чарку і мармытаў сабе пад нос дату. За сцяной прыглушана шумела вуліца, гул машын напамінаў крыкі драпежных птушак. Вуліца ўрывалася ў пакой, калі хто-небудзь адчыняў дзверы, яна ўскрыквала, як зайздрослівая, сварлівая старая кабета. Ужо сцямнела, калі я праводзіў Патрыцыю Хольман дадому. Я паволі вяртаўся. Раптам я адчуў сябе адзінокім і пустым. Цірусіў дробны дожджык. Я прыпыніўся каля вітрыны. Цяпер я заўважыў, што выпіў зашмат. Не таму, што я хістаўся. Я адчуваў гэта выразна. Мне раптам зрабілася невыносна горача. Я расшпіліў плашч і сунуў капелюш на патыліцу. Чорт, а? Зноў я завёўся. Што я ёй наплёў? Я не адважваўся нават прыпамінаць. Я нічога не памятаў. О, гэта было горш за ўсё. Тут аднаму на халоднай вуліцы, дзе гулі аўтобусы, ўсё выглядала зусім інакш, чым у паўзмроку бара. Я праклінаў сябе. Зайздроснае ўражанне, пэўна, вынесла ад мяне дзяўчына. Ёй жа, пэўна, кінулася ў вочы. Сама ж яна амаль нічога не піла. На развітанне яна так дзіўна паглядзела на мяне. Божа літасцівы. Я павярнуўся і сутукнуўся з тоўстым нізенькім чалавекам. Сказаў я. Разуйте свае гляделки, вы козел набіты. Брахнуў ён. Я ўтаропіўся ў яго. Мусіць, даўно людзей не бачылі, ці што? Гаўкнуў ён. Ён мне трапіў пад гарачую руку. Людзей
бачыў, а вось піўных бочак на шпацыры? Не. Таўстун не мог апамятацца. Ён стаяў і надзімаўся. Ведаеце што? Зашипеў ён. Ваше месца ў звярынцы. Летуценным кенгуру няма чаго рабіць на вуліцы. Я зразумеў, што перада мной майстар высокага класа ў лаянцы. Трэба было, нягледзячы на дрэнны настрой, зберагчы гонар. Коціся сваёй сцежкай, псіхічны неданосак. Я ўзняў руку для благаславення, і ён не звярнуў увагі на маю прапанову. Каб тебе мозги залили бетоном, засохлая малпа! Я адказаў яму. Плоскаступнёвы вылюдак. Ён мяне абазваў папугаем, а я яго беспрацоўным мышчыкам нябожчыкаў. Тады ён ужо паважліва ахарактарызаваў мяне як каравячую галаву, што хворая на рак. А я, уже жадаючы скончыць лаянку, назваў яго бадзяжнымі могілкамі біфштаксоў. Яго твар раптам праясніўся. Могілкі біфштексаў? Гэта добра, а яшчэ не чуў. Бяру свой рэпертуар. Бывай! Ён прыўзняў капелюш, і мы з узаемнай павагай разышліся. Лаянка мяне ўзбадзёрыла. Але злосць засталася. Калі я стаў цверазець, яна нават узмацнілася. Я здаваўся сабе выкручаным мокрым ручніком. Але паступова злосць пераходзіла і на дзяўчыну. Яна была прычынай, што я напіўся. Я наставіў каўнер. Няхай яна думае пра мяне, што хоча. Мне цяпер усё роўна. Ва ўсякім разе адразу зразумела, з кім маю справу. А як па мне, няхай усё ідзе да д'ябла. Што было, тое было. Нічога не зменіш. Магчыма, нават і лепш. Я вярнуўся ў бар і набраўся да чорцікаў. Надвор'е стало цёплае і вільготнае. Некалькі дзён запар ішоў дождж, потым праяснілася, пачало прыпякаць сонца, і калі ў пятніцу раніцай я прыйшоў у майстэрню, убачыў у двары Мацільду Штос, якая стаяла з венікам пад пахай. Твар у яе быў як у расчуленага кракадзіла. Ну, поглядзіце, пан Локамп, якое хараство! Это ж проста цуд! Я спыніўся, як зачараваны. Старая сліўка каля заправачнай калонкі расцвіла за ноч. Яна ўсю зіму стаяла голая, скрыўленая. Мы вешалі на яе старыя пакрышкі, надзявалі на голле слоікі з-пад алею на прасушку. Яна была для нас проста прыдатнай вешалкай на ўсё. Ад анучы да капота.
Яшчэ некалькі дзён назад на ёй матляліся вымытыя сінія камбінезоны. Учора яшчэ на ёй нічога не было бачна. І вось раптам за ноч яна чароўна ператварылася ў мігатлівае ружова-белае воблака, у воблака белых кветак. Быццам у наш забруджаны двор заляцеў рой матылькоў. Ах, пах! Матильда закаціла вочы. Цудоўны, зусім як той ром. Я не адчуваў ніякага паху, але адразу ж здагадаўся. Больш пахне каньяком для кліентаў. Яна энергічна запратэставала. Пан Локамб, вы, мусіць, прастудзіліся. Магчыма, у вас у носе паліпы. Сёння паліпы амаль у кожнага. Не, у старой штос нос, як у ганчака. Паверце мне, гэта ром. Вытрыманы ром. Ну, добра, Матильда. Я наліў ёй чарку рому і пайшоў да калонкі. Юб ужо сядзеў там. У ржавай бляшанцы з-пад кансерваў перад ім стаяла некалькі галінак. Што это такое? Спытаў я здзіўлена. Для дам, растлумачыў Юб. Калі яны прыязджаюць на запраўку, то атрымліваюць бясплатна кветку. Дзякуючы гэтаму я прадаў ужо на 90 літраў больш. Залатое дрэва, пан Локамб. Каб яго не было, трэба было б зрабіць штучнае. Ты дзелавы хлопец. Ён усміхнуўся. Сонца прасвечвала яго вушы, яны былі падобныя да рубінавых царкоўных акон. Мяне ўжо 2 разы фатаграфавалі, паведаміў ён, на фоне дрэва. Глядзі, ты яшчэ станеш кіназоркай. Я пайшоў да ямы, дзе Ленц ужо корпаўся пад фордам. Робі, сказаў ён, у мяне ідэя. Нам трэба было б падумаць пра дзяўчыну Біндинга. Я ўтаропіўся на яго. Што ты маеш на ўвазе? Менавіта тое, што сказаў. Але чаго ты так утаропіўся? Я не ўтаропіўся. Набычыўся, між іншым. А як завуць дзяўчыну? Пат, а далей? Не ведаю. Ён выпрастаўся. Ты не ведаеш? Ты ж запісваў яе адрас, я сам бачыў. Згубіў паперку. Згубіў? Ён 2 рукамі схапіўся за сваю жоўтую чупрыну. І дзеля гэтага я трымаў Біндинга цэлую гадзіну ў садзе? Згубіў. Дык, можа, Ота ведае? Ота таксама не ведае. Ён зірнуў на мяне. Ой, варты жалю дылетант, тым горш. Ці ты не ведаеш, якая казачная дзяўчына гэта была? Божа, ён узняў вочы небу. Толькі раз сустрэнецца нешта людскае, а гэты жалобны пень губляе адрас. Я не ўбачыў ёй нічога асаблівага, таму што асёл. Дурань, які нічого не бачыў, што узвышалася б над узроўнем прастытутак з кафе «Інтэрнацыяналь». Ты тапёр. Я яшчэ раз паўтараю. Нам пашэнціла, вельмі пашэнціла з гэтай дзяўчынай. Просто ты нічого не разумееш. Ты бачыў яе вочы? То ж не. Ты бачыў толькі сваю шклянку, заткніся. Ён закрануў маю больку. А рукі? Тонкія, доўгія рукі, як у мулаткі.
У гэтым Готфрид знае толк, можаш мне поверыць. Святы Майсей, нарэшце з'явілася сапраўдная дзяўчына, прыгожая, натуральная і, што найважней, з атмасферай. Ты ўвогуле ведаеш, што такое гэта атмасфера? Паветра, што запампоўваецца ў кіхі, адказаў я. Вядома, сказаў ён. Паветра, канечне. Атмасфера, аура, выпраменьванне, цеплыня, таямнічасць. Тое, што адушаўляе, ажыўляе прыгажосць. Але што я кажу, твоя атмасфера водар рому. Перастане то ляпнуць чым-небудзь па кумпале. Але Готфрид гаварыў і гаварыў, і я нічога не зрабіў яму. Ён жа не сніў, не ведаў пра тое, што адбылося. Кожнае яго слова балюча раніла мяне, асабліва пра выпіўку. Я ўжо амаль забыў усё і сумеў суцешыць сябе, а ён цяпер зноў раскалупаў. Ён бясконца хваліў дзяўчыну, і мне хутка ўявілася, што я і праўда страціў нешта незвычайнае і незваротнае. Расстроены, я ўвечары пайшоў у кафэ «Інтэрнацыяналь». Тут было маё прыстанішча, і Ленц пацвердзіў гэта. Калі я ўвайшоў, тут, на маё здзіўленне, было поўна. На стойцы былі выстаўлены тарты пірожныя, а пласкаступы Алоі збег з падносам, які звінеў кафейным посудам. І бег ён у задні пакой. Я спыніўся. Кава ў збаночках? Тут, мусіць, нейкая кампанія цалкам валяецца п'яная пад сталамі. Але гаспадар растлумачыў мне. Сёння ў заднім пакоі развітальны вечар сяброўкі Розы Лілі. Я стукнуў сябе па лбе. Вядома ж, мяне запрашалі. Нават як адзінага мужчыну. Так са значэннем падкрэсліла Роза. Бо підар Кікі, які таксама прысутнічаў, не лічыўся за мужчыну. Я хуценька выйшаў, купіў букет, ананас, бразготку і плітку шакаладу. Роза сустрэла мяне з усмешкай великасветскай дамы. На ёй была чорная сукенка з глыбокім выразам, а сама яна сядзела на ганаровым месцы за сталом. Яе залатыя зубы блішчалі, я пацікаюся, як пажывае яе дзіцятка, і перадаў дзяўчынцы цацку і шакалад. Роза цвіла. Кветкі і ананас я ўручыў Лілі. Самыя сардэчныя пажаданні. Ён, як заўжды, сапраўдны кавалер, сказала Роза. Хадзем, Робі, сядай паміж намі. Лілі была лепшая сяброўка Розы. Яна зрабіла бліскучую кар'еру. Яна дамаглася таго, пра што палка марыць кожная простая прастытутка. Яна працавала пакаёўкай у гатэлі. Пакаёўка з гатэля не выходзіць на вуліцу на паляванне. Яна жыве ў гатэлі і там заводзіць знаёмствы. Большасці прастытутак гэта недасягальна. У іх не хапае гардэробу, ды і грошай, каб дазволіць сабе выбіраць кавалерам. Лілі, праўда, жыла ў правінцыйных гатэлях. І ўсё ж за гэтыя гады яна сабрала каля 4000 марак. Цяпер яна думала выйсці замуж. У яе жаніха быў магазин газаабсталявання і радыёапаратуры. Ён усё ведаў пра яе, але адносіўся да гэтага спакойна.
за будучыню ён мог не турбавацца. Гэтыя дзяўчаты рабіліся надзейнымі жонкамі. Яны паспыталі, па чым фунт ліха, таму былі верныя. Лілі выходзіла замуж у панядзелак. Сёння Роза ў яе гонар давала развітальную вячэру. Все прыйшлі, каб апошні раз пасядзець з Лілі. Пасля замужжа яна ўжо не прыйдзе сюды. Роза наліла мне кубачак кавы. Алоіс падбег з вялізным пірагом, пасыпаным міндалём, разынкамі і зялёнымі цукатамі. Роза паклала мне вялікі кус. Я ведаў, як мне паводзіць сябе. З выглядам знаўцы я адкусіў, паказаў усім сваім выглядам вялізнае захапленне. Праваліцца мне ў пекла, упэўнены, што пірог не з крамы. Сама пекла. Роза свяцілася ад шчасця. Яна вельмі смачна гатавала, і ёй падабалася, калі гэта заўважалі. Асабліва добра атрымліваліся ў яе гуляшы і пірагі. Нездарма яна паходзіла з Чэхіі. Я азірнуўся па баках. Вось яны сядзяць за сталом. Працаўніцы з вінаграднікаў пана Бога, непадманныя знаўцы людзей, салдаты кахання. Валі, прыгажуня, у якой нядаўна падчас начной прагулкі на машыне укралі гаржэтку з белага пясца. Ліна на драўляным пратэзе, якая ўсё яшчэ знаходзіла кавалеру. Фрыцы, падла, якая любіць пласкаступага Алоіса, хоць даўно ўжо магла мець уласную кватэру і добрага палюбоўніка, які ўтрымліваў бы яе. Чырванашчокая Маргіт, якая заўсёды ходзіць у сукенцы, якую носяць пакаёўкі, і на гэта ловіць элегантных кавалераў. Марыён, самая маладая, усмешлівая, бестурботная. Кікі, якога не лічаць за мужчыну, бо ён носіць жаночае адзенне і фарбуе вусны. 45гадовая Мімі, бедалага з хворымі венамі, якой усё цяжэй выходзіць на панель. Было яшчэ некалькі наведніц бараў і рэстаранаў, незнаёмых мне, і нарэшце другі ганаровы госць, маленькая, сівая, зморшчаная, як печаны яблык, мамка, суцяшальніца і апора ўсіх начных бадзяжніц. Мамка, што прадае гарачыя сасіскі на рагу Нікалай-штрасе, начны буфет і разменная каса. Акрамя франкфуртскіх сасісак, падпольна прадае яшчэ цыгареты і прэзерватывы. Яе можна пазычыць і грошай. Я ведаў, як трэба паводзіць сябе. Ніводнага слова пра справы, ніводнага грубага напаміну, забыць выдатныя здольнасці Розы, за якія яна атрымала мянушку «Жалезны конь», забыць размовы Фрыцы з гандляром жывёлай Штефанам Грыгаляйтам пра любоў, забыць танцы кікі вакол каша з салёнымі бублікамі на досвітку. Размовам за гэтым столікам магла пазайздросціць любая кампанія аматара кавы. Всё ўжо падрыхтавана, Лілі? Тая сцвярджальна кіўнула. Пасаг у мяне ўжо даўно гатовы. Цудоўны пасаг, сказала Роза, нават сурвэткі з карункамі не забыла. Навошта тыя сурвэткі? Спытаў я. Ты што, Робі?
Роза зірнула на мяне з такім папрокам, што я хуценька заявіў, што прыпомню, ну пэўна ж, сурвэткі з карункамі. Яны былі сімвалам мяшчанскай утульнасці, свяшчэнным сімвалам сям'і страчанага раю. Ніводная з дзяўчат не была прастытуткай па тэмпераменце. Яны былі ахвярамі буржуазнага быцця. Яны тайна марылі пра сямейны ложак, а не пра грэх. Але ў гэтым яны ніколі не прызнаваліся. Я сеў да піяніна. Роза толькі таго і чакала. Яна любіла музыку, як і ўсе гэтыя дзяўчаты. Я на развітанне яшчэ раз сыграў усе шлягеры, якія любілі Роза і Лілі. Для пачатку малітву нявіннай дзяўчыны. Назва, праўда, не зусім пасавала да месца, але гэта была ўсяго толькі бразготная п'еска. Потым прагучалі птушыны вечаровы спеў, зара у Альпах, калі памірае каханне, мільёны арлікіна і на заканчэнне я хацеў бы на радзіму. Гэтую песню вельмі любіла Роза. Прастытуткі вельмі жорсткія, але і вельмі сентыментальныя. Усе пачалі падпяваць. Підар Кікі спяваў другім голасам. Ліліза збіралася, ёй трэба было сустрэць свайго жаніха. Роза цалавала яе ад усяго сэрца. Бывай, Лілі, трымайся. Яна пайшла, нагружаная падарункамі. Клянуся, што ў яе быў зусім іншы твар, чым да гэтага. Разгладзіліся жорсткія рысы, якія ўядаюцца ў твар кожнага, хто мае справу з людской подласцю. Твар памякчэў, на ім сапраўды зноў з'явіліся сляды дзявоцкасці. Мы стаялі ў дзвярах і махалі Лілі рукой. Мімі раптам загаласіла. Яна сама ўжо пабывала замужам. Яе муж памёр на вайне ад запалення лёгкіх. Калі б ён загінуў, ёй далі б невялічкую пенсію і не давялося б выходзіць на панель. Роза паляпала яе па спіне. Ну, Мімі, не расслабляйся. Хадзем, вып'ем яшчэ па глытку кавы. Вся кампанія вярнулася ў змрочнае памяшканне інтэрнацыяналя, як кучка курэй у куратнік. Але добры настрой больш не вярнуўся. Сыграй нам пад канец яшчэ, Робі, сказала Роза. Што-небудзь вясёленькае. Добра, згадзіўся я, давайте грымнем марш старых сяброў. Потым я таксама развітаўся. Роза ўкруціла мне кавалак пірага з сабой, я падараваў яго сыну мамкі, які на двары рыхтаваў кацялок варыць вячэрнія сасіскі. Я задумаўся, што мне рабіць. Ісці ў бар зусім не хацелася, у кіно не хацелася, у майстэрню. Я нерашуча глянуў на гадзіннік 8. Зараз павінен быў вярнуцца Кёстер, калі ён там, Ленц не будзе зноў без упынку балбатаць пра дзяўчыну. Я пайшоў. У памяшканні гарэла святло, не толькі ў памяшканні, увесь двор быў заліты святлом.
Кёстер быў адзін. Што тут робіцца, Ота? — спытаў я. Можа, ты прадаў кадзілак? Кёстер засмяяўся. Не, Готфрид зладзіў невялічкую ілюмінацыю. Гарэлі абедзве фары кадзілакам. Машыну паставілі так, што пукі святла праз акно падалі на двор якраз на квітнеючую сліву. Карціна была цудоўная, дрэва, пакрытае беллю, змрок з абодвух бакоў, здавалася, шумеў, як начное мора. Выдатна! А дзе ж ён? Пайшоў прынесці перакусіць. Бліскучая ідэя, мяне крыху хістае, але магчыма, што гэта з голаду. Кёстер кіўнуў. Пад'есці заўсёды карысна. Асноўны закон усіх старажытных вояў. Я сёння зрабіў таксама нешта хісткае. Заявіў Карла на гонкі. Што? Няўжо на 6-е? Ён кіўнуў. Чорт возьми, Ота! Там жа ўдзельнічаюць сялякія славутасці. Ён зноў кіўнуў. У класе спартыўных машын браў Мюллер. Я закасаў рукавы. Тады за справу, Ота. Адмыем як след нашага пестунка. Стоп! Крыкнуў апошні рамантык, заходзячы. Спачатку падвячорак. Ён дастаў яду, сыр, хлеб, цвёрдую вэнджаную каўбасу і шпроты. Апетыт у нас быў, як у галодных малацьбітоў. Мы запівалі халодным півам, потым узяліся за Карла. Мы корпаліся з ім 2 гадзіны, праверылі і змазалі ўсе падшыпнікі. Потым з Ленцам павячэралі яшчэ раз. Готфрид цяпер накіраваў святло і на форт. Пры сутыкненні выпадкова адна фара засталася непашкоджанай. Цяпер яна узіралася з пагнутага шасі ў неба. Лен задаволена павярнуўся да нас. Ну, Робі, цягні бутэлькі. Давайте адзначым свята квітнеючага дрэва. Я паставіў на стол каньяк, джин і 2 чаркі. А ты? Я не буду піць. Што? Чаму? Таму што мне ўжо абрыдлі гэтыя папойкі. Ленц хвіліну разглядаў мяне. Наша дзіця звіхнулася, Ота, звярнуўся ён да Кёстера. Пакінь яго, раз не хоча. Ленц наліў сабе поўную чарку. Хлапец ужо даўно ненармальны. Не самае горшае, што можа быць, заявіў я. Месяц, вялікі і чырвоны, вылез з-за даху фабрыкі насупроць нас. Нейкі час мы сядзелі моўчкі. Скажы, Готфрид, ты ж спецыяліст у сардэчных пытаннях, правда? Спецыяліст. Я зубы з'еў на гэтым, адказаў Ленц. Цудоўна. Мне, між іншым, хацелася б ведаць, ці заўсёды закаханыя паводзяць сябе як дурні. Як гэта? Як дурні? Ну, быццам на падпітку. Балбочуць, нясуць лухту і хлусяць. Ленц зарагатаў. Эх, сынок! Всё гульня, чароўная гульня мамы прыроды. Паглядзі на гэтую сліву. Яна таксама падманвае. Робіць сябе прыгажэйшай, чым будзе потым. Было б жахліва, калі б каханне нечым было звязана з праўдай.
Дзякуй Богу, ўсё могуць гэтыя заклятыя маралісты, але не прымушаць. Я выпрастаўся. Ты думаеш, што без хлусні ўвогуле немагчыма? Немагчыма, дзіцятка. Але ж тады можаш выставіць сябе жахліва смешным. Лен заўсміхаўся. Запомні сабе адно, хлопчык, ніколі не выставіш сябе смешным перад жанчынай, калі робіш нешта дзеля яе. Нават у самай банальнай камедыі. Рабі, што хочаш, стой на галаве, пляці несусветную лухту, хваліся, як гусак, спявай пад яе акном, толькі аднаго не рабі. Не будь дзялком, не будь разважлівы. Я жывіўся. А што скажаш на гэта ты, Ота? Кёстер засмяяўся. Відаць, так яно і ёсць. Ён устаў і адкрыў капот Карла. Я прынёс сваю бутэльку з ромом і яшчэ адну чарку. Паставіў іх на стол. Ота завёў машыну, мотор гудзеў нізка і стрымана. Ленц з нагамі залез на падаконнік і ўзіраўся ў двор. Я падсеў да яго. Ты прыходзіў калі-небудзь да жанчыны п'яны? Часта, адказаў ён. І што? Ён скоса зірнуў на мяне. Ты маеш на ўвазе, калі нешта учворыў? Ніколі не прасі прабачэння, дзіця. Ніколі нічога не гавары. Паслаць кветкі без запіскі, адны кветкі. Яны загладжваюць усё, нават магілы. Я зірнуў на яго. Ён не варушыўся, яго вочы іскрыліся ў водбліску белага святла з вуліцы. Мотор усё яшчэ ціха вуркатаў. Відаць, магу спакойна крыху выпіць. Я адкаркаваў бутэльку. Кёстер заглушыў мотор, потым звярнуўся да Ленца. Месяц свеціць даволі ясна, каб не згубіць шклянку, Готфрид. Выключы ілюмінацыю. У першую чаргу Форда. Жавёліна напамінае мне косы пражэктар. Напамінае вайну. Тады было не да смеху, калі яны намацвалі твой самалёт. Ленц кіўнуў. А мне гэта напамінае. Все роўна. Ён устаў і выключыў пражэктары. Месяц свяціў над фабрычным дахам, ён свяціўся ярчэй, цяпер як жоўты папяровы ліхтар вісеў паміж галін слівы. Галінкі ціха гойдаліся пад слабым ветрам. Дзіўна, праз хвіліну сказаў Ленц. Навошта всякім людзям ставіць помнікі? Чаму б не паставіць месяцу або квітнеючаму дрэву? Я рана пайшоў дамоў. Калі я адчыніў дзверы ў калідор, пачуў музыку. Іграў грамафон Эрны Бёніх, сакратаркі. Спяваў чысты жаночы голас. Потым рассыпаліся прыглушаныя гукі скрыпак і пічыката на банджа. І зноў голас, настойлівы, мяккі, нібы да краёў напоўнены шчасцем. Я прыслухаўся, стараючыся разабраць словы.
ціхая песня жанчыны кранала. Асабліва тут, у цёмным калідоры, паміж швейнай машынкай фрау Бендер і валізкамі сям'і Хасе. Я глянуў на дзікаву галаву над дзвярыма кухні. Я чуў, як служанка звінела посудам. Як бы я жыла без цябе, спяваў голас за дзвярыма на адлегласці некалькіх крокаў. Я паціснуў плячыма, пайшоў у свой пакой. Побач я пачуў раздражняную лаянку. Праз некалькі хвілін у дзверы да мяне стукалі, увайшоў Хасе. Не перашкоджу? А ні, сказаў я. Вып'еце? Не хочацца, толькі пасяджу. Ён тупа ўзіраўся перад сабой. Вам добра, вы адзін. Што за глупства? Невялікае шчасце ўвесь час сядзець в адзіноце. Можаце мне паверыць. Ён расслаблена сядзеў у крэсле, яго вочы шалёным бляскам свяціліся ў паўзмроку. Пакой быў асветлены толькі святлом ліхтароў знадворку. Вузкія апалыя плечы. Жыццё мне ўяўлялася зусім інакш, сказаў ён праз нейкі час. Не толькі вам. Праз паўгадзіны ён пайшоў у свой пакой на перагаворы з жонкай. Я даў яму некалькі газет і паўбутэлькі апельсінавага лікёру Кюрасао, што стаяў у мяне невядома з якога часу на тумбацы. Непрыемнае салодкае пітво, але для яго якраз. Ён усё роўна не разбіраўся. Ён выйшаў ціха, амаль бязгучна, цень ценем, быццам ужо пагас. Я замкнуў за ім дзверы. З калідора, нібы стракатая шоўкавая хусцінка, заляцеў урывак музыкі, скрыпкі, прыглушаныя банджа. Як бы я жыла без цябе. Я сеў да акна. Могілкі ляжалі ў сінім святле месяца. Стракатыя квадраты светлавой рэкламы чапляліся за кроны дрэваў. Са змроку мігцелі надмагільныя камяні. Яны былі маўклівыя і не навявалі жаху. Міма іх праносіліся, сігналячы аўтамашыны, святло фараў слізгала па выцвелых надпісах. Я сядзеў даволі доўга і шмат перадумаў. Я прыпомніў, як мы вярнуліся з вайны, маладыя, зневераныя, нібы гарнякі з засыпанай шахты. Мы хацелі строем выступіць супроць хлусні, эгоізму, сквапнасці, вяласці душы, супроць усяго, што пакалечыла наша жыццё. Мы ачарствелі, нікому не верылі, акрамя сваіх самых блізкіх таварышаў. Мы верылі толькі таму, што нас ніколі не падманвала. Небу, табацы, дрэву, хлебу і зямлі. Але што з гэтага атрымалася? Усюды запусценне, падман, забыццё. А хто не мог забыць, таму заставаліся бяссілле, абыякавасць і гарэлка. Час вялікіх людскіх
і мужчынскіх спраў мінуўся. Верх узялі дзялкі, карупцыя, галеча. «Вам добра, вы адзін», — сказаў Хасе. «Всё цудоўна. Хто адзін, той не можа быць пакінутым». Але часам вечарамі штучны будынак разбіваўся. Жыццё ператваралася ў плаксівую, імклівую мелодыю, ў вір дзікага суму, жадання, песімізму і надзеі вырвацца з гэтага атупення, якое не мае ніякага сэнсу, рынуцца абы куды з гэтага балота вечнай мітусні. Ох, гэтае вартае жалю жаданне цеплыні. Ці недастаткова было б 2 далоней і схіленага да цябе твару? Ці гэта таксама падман, адмаўленне і ўцёкі? Ці ёсць што, акрамя адзіноты? Я зачыніў акно. Не, больш нічога няма. Пад усё астатняе занадта мала грунту пад нагамі. Але раніцай я пайшоў раней з дому, перш чым ісці ў майстэрню, пастукаў да гаспадара маленькай крамы, дзе прадаваліся кветкі. Выбраў у яго букет ружаў і папрасіў адаслаць іх зараз жа. Для мяне было крыху нязвыкла пісаць на паштоўцы. Патрыцыя Хольман. У фінансавае ўпраўленне Кёстер паехаў у сваім старым касцюме. Ён хацеў паспрабаваць знізіць нашыя падаткі. Мы з Ленцам засталіся ў майстэрні ўдвух. За справу, Готфрід, бяремся за тоўсты кадзілак. Напярэдадні вечарам з'явілася наша аб'ява. Сёння мы маглі ўжо чакаць кліентаў. Калі ўвогуле хтосьці прыйдзе, трэба было падрыхтаваць машыну. Спачатку мы пакрылі лак палітурай. Дзякуючы гэтаму машына адмыслова заблішчэла і, здавалася, падаражэла на 100 марак. Потым заправілі машыну самым лепшым маслам, якое мелі. Поршні былі не лепшай якасці і крыху стукалі. Мы знялі гэты шум, густа змазалі іх маслам, і машына запрацавала зусім ціха. Мы густа змазалі яшчэ механізм перадачы і дыферэнцыял, каб цалкам зняць шум. Потым выехалі. Непадалёк пачаўся ўчастак вельмі пабітай дарогі. Яго мы праехалі з хуткасцю 50 кіламетраў. Вверх барабаніў. Мы спусцілі з кіхаў чвэрць атмасферы і паспрабавалі яшчэ раз. О, цяпер было лепей. Выпусцілі яшчэ чвэрць. Цяпер нічога не вырухнулася. Вярнуліся, змазалі скрыпучы капот, зрабілі гумавыя пракладкі, залілі ў радыятар гарачай вады, каб мотор адразу схапіўся, абмылі машыну з распырсквальніка знізу, каб яна блішчала і там. Потым Готфрід падняў рукі да неба. «Прыходзь жа, благословенный покупник! Прыходь, дарагі ўладальнік кашалька! Мы чакаем цябе, як жаніх чакае маладую!»
Маладая затрымлівалася, таму мы загналі пекаравага коня на яму і пачалі здымаць пярэднюю вось. 1 і 2 мы працавалі моўчкі. Потым я пачуў, як каля калонкі юб засвістаў мелодыю песні «Слухай, што ідзе знадворку». Я вылез з ямы і зірнуў в акно. Маленькі прысадзісты чалавек хадзіў вакол кадзілака. Ён здаваўся дабрадзейным і салідным буржуа. Зірні, Готфрид, ці не маладая прыйшла? А хто ж? Глянь на твар. Ён ужо недаверлівы, пакуль няма нікога. Давай. Я застануся тут у рэзерве, прыйду на дапамогу, калі адзін не справішся. Помні мае прыёмы. Добра. Я вылез. Чалавек сустрэў мяне позіркам разумных чорных вачэй. Я прадставіўся Локамп Блюменталь. Гэта быў першы прыём прадставіцца. Лен сцвярджаў, што гэта стварае адразу больш інтымную атмасферу. Другі прыём пачынаць вельмі стрымана і выслухаць кліента, каб ударыць у адпаведны час. Вы наконт кадзілака, пан Блюменталь? Блюменталь кіўнуў. Вось ён. Я паказаў на машыну. Бачу. Я зірнуў на яго. Увага, падумаў я, хітрон. Мы пайшлі праз двор. Я адчыніў дзверцы машыны і завёў мотор. Потым помаўчаў, каб даць Блюменталю час на агледзіны. Ён, пэўна, знойдзе, што пакрытыкаваць. Тады я пачну. Але Блюменталь не аглядаў машыну, ён не крытыкаваў, ён увесь час маўчаў, стоячы як ідол. Мне нічога не заставалася, як самому пачынаць наўгад. Я пачаў паволі і сістэматычна расказваць пра кадзілак. Як маці пра роднае дзіця, стараючыся заўважыць, ці цяміць той што-небудзь. Калі ён спецыяліст, тады трэба было б больш падрабязна спыніцца на маторы і шасі, калі ён не разбіраецца ў машыне на камфорце і розных дробязях. Але ён і цяпер не выдаў сябе. Ён даў мне выгаварыцца, пакуль я сам сабе не здаўся надзьмутым шарыкам. Навошта вам машына? Для езды ў горадзе ці для дальніх вандровак? Для самых розных патрэб, адказаў Блюменталь. Зразумела, а вы самі будзеце вадзіць ці шафёр? Як калі? Як калі? Чалавек выдаваў адказы як папугай. Здавалася, што ён належаў да нейкага ордэна маўчальнікаў. Каб узбадзёрыць яго, я прапанаваў яму праверыць тое-сёе ў машыне. Звычайна гэта аблягчала кантакт з кліентам. Я баяўся, што ён засне. Верх открываецца і падымаецца надзвычай лёгка для такой аграмадзіны. Паспрабуйце самі, вы справіцеся адной рукой. Але Блюменталь адмовіўся спрабаваць. Ён бачыць і так. Я шумаў ляпнуў дверцамі, пацягаў за ручкі. Вось бачыце, ўсё як мае быць, жалезна, паспрабуйце самі. Блюменталь не захацеў. Ён лічыў, што так і павінна быць. Надзвычай цвёрды арэшак. Я паказаў яму шыбы. Вельмі лёгка падымаюцца і апускаюцца. На любым узроўні сядзяць мёртва. Ён брывом не вырухнуў. Да таго ж, шкло не б'ецца. Перавага, якую нельга пераацаніць, у нашай майстэрні стаіць форт. Я расказаў пра няшчасны выпадак з жонкай пекара, крыху прыукрасіўшы яго, дадаўшы туды яшчэ адно дзіця.
Думкі і пачуцці Блюменталя былі замкнёныя ў сталёвы сейф. Шкло, якое не б'ецца, стаіць ва ўсіх машынах. Тут нічога незвычайнага. Такое шкло не з'яўляецца серыйным абсталяваннем ніводнай машыны. У некаторых марак толькі пярэдняе шкло такое, але толькі невялікія бакавыя. Я пасігналіў, перайшоў да апісання ўнутраных выгод, скрынак, сядзенняў, кішэняў, шчытка кіравання. Я закрануў самыя дробныя дэталі. Я нават працягнуў Блюменталю запальнічку і выкарыстаў магчымасць, каб прапанаваць яму цыгарэту, каб неяк перамяніць яго настрой. Але ён адмовіўся: не куру, дзякуй. Ён паглядзеў на мяне з такім сумам, што ў мяне раптам закралася жудаснае падазрэнне. Магчыма, ён ішоў зусім не да нас, магчыма, ён памыліўся. Хацеў купіць нешта іншае, машыну, каб абстрочваць петлі, ці радыёпрыёмнік, а цяпер нерашуча стаяў тут, перш чым пайсці. Давайте пракоцімся на пробу, пан Блюменталь. Пракоцімся? Праедземся. Вам жа трэба паглядзець, на што здольная гэтая машына. Яна проста сцелецца па дарозе, ідзе як па рэйках, а матор цягне, быццам гэты цяжкі кузаў лягчэй пушынкі. Што ездзіць? Ён махнуў рукой, адмаўляючыся. Едучы, нічога не ўбачыш. Недахопы машыны заўсёды заўважаеш толькі потым. А няўжо ж, д'ябал ты чыгунны, ці ты думаў, што я цябе буду носам тыцкаць у іх? Ну, добра, не, дык не. Я страціў надзею. Чалавек не думаў купляць, все было зразумела. Але раптам ён павярнуўся, паглядзеў мне адкрыта ў вочы і сказаў: колькі машына каштуе? 7000 марак, адказаў я, не міргнуўшы, як выстраліў з пісталета. Ён не павінен быў заўважыць, што я хоць на момант задумаўся. Кожная секунда неўпэўненасці магла каштаваць 1000 марак, якія ён потым вытаргаваў бы. 7000 чыстымі, паўтарыў я цвёрда і падумаў: калі дасі 5, то і забірай. Але Блюменталь не даваў нічога. Ён засоп. Задорага. Вядома? Як гэта вядома? Пан Блюменталь, вы сёння сустракалі хоць аднаго дзівака, каб, пачуўшы цану, сказаў нешта іншае? Ён уважліва прыгледзеўся да мяне. Потым на яго твары прамільгнула нешта падобнае да ўсмешкі. Так, але машына сапраўды занадта дарагая. Я не паверыў сваім вушам. Нарэшце з'явіўся доўгачаканы нармальны тон зацікаўленага чалавека. Ці нейкі новы закляты падвох? У гэты момант у двары з'явіўся элегантны франт. Ён дастаў з кішэні газету, яшчэ раз праверыў нумар дома і накіраваўся да мяне. Тут прадаецца кадзілак. Я кіўнуў і моўчкі глянуў на жоўтую бамбукавую палачку і скураныя пальчаткі. Можна паглядзець? Зноў спытаў ён без аніякага выразу на твары. Вось ён. Але, можа, вы пачакаеце хвілінку, пакуль што я заняты. Пасядзіце там, калі ласка. Франт на хвілінку прыслухаўся да шуму матора. Твар яго спачатку выявіў крытыку, а потым адабрэнне. І мы зайшлі з ім у майстэрню. Ідыёт! Я хутка вярнуўся да Блюменталя. Калі вы паездзіце на машыне, дык зменіце сваю думку пра цану. Вы можаце абкатваць яе столькі, колькі вам захочацца.
Можа, мне вечарам заехаць па вас, каб зрабіць пробную ездку, калі вам гэта лепш падыходзіць. Але часовы парыў ужо знік. Блюменталь зноў стаяў як гранітны прэзідэнт харавога таварыства. Не варта. Мне трэба ісці. Калі я захачу заявіць пробную ездку, то магу пазваніць вам. Я ўбачыў, што цяпер ужо нічога не зробіш. Гэтага чалавека не пераканаеш. Ну, добра. Але, магчыма, вы далі б мне свой нумар тэлефона, каб я паведаміў вам пра з'яўленне яшчэ якой-нейк зацікаўленай асобы. Блюменталь неяк дзіўна глянуў на мяне. Зацікаўленая асоба? Яшчэ не пакупнік. Ён дастаў цыгары і прапанаваў мне. Ён закурыў. Карона! Відаць, грошай у яго было як вошай. Але мне ўжо было ўсё роўна. Я ўзяў цыгару. Ён зачліва падаў мне руку і пайшоў. Я глядзеў яму ўслед і ціха, але грунтоўна праклінаў яго, потым вярнуўся ў майстэрню. Ну, павітаў мяне франт Готфрід Ленц. Здорава я прыдумаў. Убачыў, як ты пакутаеш і вырашыў дапамагчы. Пашанцавала, што Ота, ад'язджаючы, пераапрануўся. Я, як убачыў, што вісіць добры касцюм, галоп памчаўся, залез праз акно туды і назад і з'явіўся пад выглядам сур'ёзна пакупніка. Выдатна ці не праўда? Па-ідыёцку. Чалавек той хітрэйшы за нас абодвух разам узятых. Паглядзі на цыгару. Марка 50 за штуку. Ты мне адпудзіў мільярдэра. Готфрід забраў з рук у мяне цыгару, панюхаў яе і прыпаліў. Я спудзіў жуліка. Мільярдэры такіх цыгар не кураць. Яны кураць танныя, грош штука. Глупства. Жулікі блюменталямі не называюць сябе. Яны называюць сябе граф Блюменаў ці неяк падобна. І ён яшчэ вернецца. Ленц выпусціў цыгарны дым мне ў твар. Гэты не прыйдзе. Але адкуль у цябе бамбукавая палка і пальчаткі? Пазычу. У магазине Бен і кампаніі, у мяне там знаёмая прадаўшчыца. Магчыма, што я нават пакіну сабе гэтую палку. Яна мне падабаецца. Ён самазадаволена пакруціў паветры тоўстай палкай. Готфрід, тут марна гіне твой талент. Ведаеш што? Ідзі ў вар'етэ. Там твоё месца. Вам звонили, сказала Фрида, косовокая служанка фрау Залевский, Вам звонили, сказала Фрида, косовокая служанка фрау Залевский, калі я о полудні на хвілінку заскочыў дадому. Я павярнуўся. Калі? Паўгадзіны назад, жанчына. Што яна сказала? Яна пазвоніць увечары яшчэ раз. Але я ёй адразу сказала, што не мае сэнсу, вас увечары ніколі дома не бывае. Я ўтаропіўся на яе. Што? Вы так сказали? Боже милый, калі ўжо вас хто навучыць размаўляць по тэлефоне? Я умею размаўляць, заявила Фрида. А увечары дома вас амаль ніколі няма. Гэта вас зусім не датычыцца.
Наступным разам раскажыце, ці ёсць у мяне дзірка ў шкарпэтках. Можна. Фрыда з'едліва паглядзела на мяне чырвонымі запаленымі вачыма. Мы былі застарэлыя ворагі. Лепш за ўсё я тыркнуў бы яе галавой у каструлю з супам. Але я авалодаў сабой, выцягнуў з кішэні марку і ўціснуў ёй у руку, міралюбна пытаючыся. Жанчына не назвала свайго імя? Не. А які быў у яе голас, крыху прыглушаны і нізкі, як быццам хрыплаваты, не ведаю. Цудоўны пярсцёнак у вас на пальцы, сапраўды прыгожы. Ну, падумайце добра, ці не прыпомніце? Не. Кот ты павесілася, чортаў венік. І я пайшоў. Роўна ў 6 гадзін вечара я быў дома. Калі я адчыніў дзверы, убачыў нязвыклую сцэнку. У калідоры стаяла медсястра фрау Бендер у акружэнні ўсіх жанчын пансіёна. «Падыдзіце да нас», — сказала фрау Залеўскі. Прычынай сходу было ўпрыгожанае бантикамі немаўля, якому было, не больш за паўгода. Фрау Бендер привезла дзіця са свайго прыюта ў дзіцячым вазку. Это было нормальнае дзіця, але жанчыны нахіляліся над ім у такім вар'яцкім захапленні, быццам гэта было першае немаўля на свеце. Яны булькалі, пстрыкалі пальцамі перад вочкамі маленькай істоты і складвалі вусны ў трубачку. Нават Эрна Бёніх у кімано з драконамі удзельнічала ў гэтай оргіі платанічнага мацярынства. «Прывабнае стварэнне?» — пыталася фрау Залеўскі, паглядаючы з замілаваннем. Пра гэта можна будзе сказаць дакладна гадоў праз 20-30. Я скоса пазіраў на тэлефон. Я спадзяваўся, што ён не зазвоніць зараз, калі тут усе ў зборы. «Вы паўзірайцеся на яго як след», — прапанавала мне фрау Хасе. Я паглядзеў, немаўля як немаўля. Што там можна было заўважыць асаблівага? У крайнім выпадку надзвычай маленькія ручкі. Няўжо і я калісьці быў такі? Бедны чарвячок. Яны не ўяўляе, што яго чакае. Хацелася б ведаць, на якую вайну ён якраз паспее. «Грубы чалавек», — запратэставала фрау Залеўскі. «Няўжо ў вас няма сэрца?» «Яшчэ якое. Інакш бы ў мяне не з'явіліся такія думкі». Я падаўся ў свой пакой. Праз 10 хвілін зазваніў тэлефон. Я пачуў сваё прозвішча і выйшаў. Канечне, вся кампанія была яшчэ тут. Яна не адступіла і тады, калі я паднёс да вуха трубку і пачуў голас Патрыцыі Хольман, якая дзякавала за кветкі. А дзіця, якое, відаць, было самае разумнае з усіх прысутных, якому абрыдла гэтае крыўлянне, раптам зараўло. «Прабачце, я вас не разумею, тут раз'юшана крычыць дзіця, але яно не маё». Дамы зашипелі, як гнездо гадзюк, каб супакоіць дзіця. Яны дамагліся толькі таго, што яно раз'юшылася яшчэ больш. Толькі цяпер я заўважыў, што гэта сапраўды было незвычайнае немаўля. Відаць, яго лёгкія даставалі аж да ног. Інакш чым можна было растлумачыць яго грымучы голас?
Я трапіў цяжкае становішча. Вачыма я злосна пазіраў накола мацярок перада мной, а ў трубку стараўся вымаўляць зычлівыя словы. Ад галавы да пятого мне бушавала бура. Ад носа да падбародка сонечны вясенні пейзаж. Заставалася загадкай, як насуперак усяму я змог дамовіцца на сустрэчу назаўтра ўвечары. Вам трэба ўстанавіць гукаізаляваную тэлефонную будку. Я зіркнуў на фрау Залеўскі. Яна таксама за словам кішэнь не лазіла. Навошта? У вас столькі сакрэтаў? Я змаўчаў і адступіў. Нельга пачынаць спрэчку з чалавекам, які расхваляваны ад мацярынскага пачуцця. На яго баку мараль ўсяго свету. Мы дамовіліся сустрэцца вечарам у Готфрыда. Я павячэраў у маленькім шынку і пайшоў да яго. Каб адзначыць гэты дзень, па дарозе у магазине мужчынскага моднага адзення я купіў шыкоўны гальштук. Я ўсё яшчэ дзівіўся, як гладка ўсё атрымалася. І даў сабе зарок быць заўтра сур'ёзным і генеральны дырэктар інстытута пахавальных спраў. Каморка Готфрыда была славутасцю. Яна ўся была завешана сувенірамі, якіх ён навёз з паўднёвай Амерыкі. Стракатыя цыноўкі на сенах, некалькі масак, засушаны чалавечы чэрап, незвычайныя гліняныя збаны, дзіды, а галоўнае — выдатная калекцыя фатаграфій, якая займала ўсю сцяну. Дзяўчаты, індыянкі і крэолкі, прыгожыя, смуглявыя, гнуткія істоты выключнай прывабнасці і пяшчоты. Акрамя Ленца і Кёстера былі яшчэ Браўмюллер і Грау. Тео Браўмюллер з загарэлай чырвонай, як медь, лысінай прыладзіўся на валік канапы і з захапленнем разглядаў фотокалекцыю Готфрыда. Ён быў гоншчыкам-выпрабавальнікам аўтазавода і даўно сябраваў з Кёстерам. 6-го ён удзельнічаў у гонках, на якія Ота заявіў Карла. Фердынанд Грау, ужо на падпітку, сядзеў за сталом масіўны, азызлы. Калі ён убачыў мяне, шырокай лапай падцягнуў да сябе: «Робі, што табе трэба тут, сярод страчаных людзей? Табе тут няма чаго рабіць. Ідзі адсюль, ратуйся. Ты яшчэ можаш уратавацца». Я зірнуў на Ленца, ён падміргнуў мне. Фердынанд у лепшай форме. Ён ужо 2 дні прапівае дарагую нябожчыцу. Прадаў партрэт і адразу атрымаў грошы. Фердынанд Грау быў мастак. Але ён даўно памёр бы з голаду, калі б не знайшоў сабе спецыялізацыі. Ён па фатаграфіях маляваў вельмі жывыя партрэты памерлых. З гэтага ён жыў, нават вельмі добра. Яго выдатных пейзажаў ніхто не купляў. Это надавала яго выказванням крыху песімістычнае адценне. На гэты раз я атрымаў заказ на шынкара, Робі. У шынкара памерла цётка, якая гандлявала воцатам і алеем. Ён здрыгануўся. Ой, жахліва.
Слухай, Фердынанд, запярэчыў Ленц, не варта ўжываць такія рэзкія выразы. Ты ж жывеш з аднаго з выдатнейшых чалавечых пачуццяў жалобы. Лухта, заявіў граф. Я жыву з пачуцця абавязку. Жалоба — это нешто іншае, як пачуццё абавязку. Людзі хочуць апраўдацца за тое, чаго яны жадалі, і што яны прычынілі нябожчыкам пры жыцці. Ён паволі правёў рукой па лысіне. Як ты думаеш, колькі разоў мой шынкар жадаў смерці сваёй цёці? За гэта ён заказвае яе лірычны партрэт і вешае яго над канапай. Так яна яму падабаецца больш. Жалоба. Чалавек прыпамінае пра свае нешматлікія добрыя якасці толькі тады, калі ўжо позна. Тады ён крануты думкай, які высакародны мог бы ён быць і лічыць сябе дабрадзейным. Зачлівасць, дабрыня, высакародства. Ён махнуў сваёй магутнай лапай. Гэтыя рысы пажадана бачыць у іншых, каб узяць верх над імі. Ленц з'едліва усміхнуўся. Ты падрываеш асновы чалавечага грамадства, Фердынанд. Асновы чалавечага грамадства? Сквапнасць, страх і карупцыя. Чалавек злосны, але ён любіць дабрыню, калі ёй надзелены іншы. Ён падставіў Ленцу сваю чарку. Ось так. Ну, а цяпер налей мне і не балбачы ўвесь вечар, дай іншым слова сказаць. Я пералез да Кёстера. Мне раптам прыйшла ідэя. Ота, зрабі ласку. Заўтра вечарам мне патрэбны кадзілак. Браўмюллер перапыніў уважлівае вывучэнне амаль голай крэолкі танцоўшчыцы. А ты ўжо ўмееш рабіць паварот? Пацікавіўся ён. Да гэтага часу я думаў, што ты ўмееш ездзіць толькі па прамой, калі хто іншы сядзіць за рулём. Супакойся, Тэо. 6 на гонках мы зробім з цябе шашлык. Браўмюллер булькнуў, засмяяўшыся. Ну дык як? Ота. Машына не застрахаваная, Робі, сказаў Кёстер. Я буду паўзці, як чарапаха, і сігналіць, як гарадскі аўтобус. Мне трэба праехаць толькі некалькі кіламетраў па горадзе. Отто прыжмурыў вочы, усміхнуўся. Добра, Робі, я не супроць. Табе, відаць, не хапае машыны да новага гальштука, спытаў Ленц. Заткніся. Я адштурхнуў яго. Але ён не адступаўся. Покажы, хлопец. Ён памацаў шоўк. Цудоўна. Наша дзіця робіцца піжонам. Мне здаецца, што ты адпраўляешся на агледзіны. Сёння ты не можаш мяне пакрыўдзіць. Ты
майстар пераўвасаблення. Гледзены? Фердынанд граў падняў галаву. Ага, а чаму б і не? Ён ажывіўся і павярнуўся да мяне. Не слухай яго, Робі. У цябе для гэтага яшчэ ўсё ёсць. Для кахання патрэбна пэўная праставатасць. У цябе яна ёсць. Зберажы яе, яна Божы дар. Страціш, больш не знойдзеш. Не бяры блізка да сэрца, пасміхваўся Ленц. Нарадзіцца дурнем не ганьба, ганьба памерці дурнем. Маўчы, Готфрыд! Граф адмеў яго адным рухам сваёй магутнай лапы. Пра цябе гаворка не ідзе, абозны рамантык. Цябе не шкада. Выгаварыся спакойна, Фердынанд, сказаў Ленц. Я, як выгаварыся, заўсёды лягчэй на душы. Ты сімулянт, заявіў град. Высокопарны сімулянт. Все мы такія, усміхнуўся Ленц. Мы живем толькі ілюзіямі і крэдытамі. Так і ёсць. Граў па чарзе зірнуў на кожнага з нас з-пад кусцістых броваў. Ілюзіямі мінулага і крэдытамі на будучыню. Потым ён зноў звярнуўся да мяне. Я сказаў, праставатасць, Робі. Толькі зайздроснікі называюць яе дурасцю. Не крыўдуй на іх. Это не недахоп. Гэта талент. Ленц хацеў запярэчыць, але Фердынанд працягваў гаварыць. Ты ведаеш, што я маю на ўвазе. Просты настрой, яшчэ не з'едзены скепсісам і занадта вялікім розумам. Парцыфаль быў дурны. Калі б ён быў разумны, ён ніколі не захопліваў бы кубак святого Граля. Толькі дурні перамагаюць у жыцці. Іншы ж бачыць зашмат перашкод і не ўпэўнены, ці варта пачынаць. У цяжкія часы праставатасць, дарагі скарб, чароўны плашч, які хавае небяспеку, на якую разумнік бяжыць, як загіпнатызаваны. Ён пацягнуў глыток і паглядзеў на мяне вялізнымі сінімі вачыма, якія свяціліся на зморшчаным твары, як кавалачак неба. Не старайся ведаць занадта шмат, Робі. Чым менш ведаеш, тым прасцей жыць. Веды прыносяць волю, але і няшчасце. Хадзем, вып'ем са мной за праставатасць, дурасць і ўсё, што звязана з ёй, за каханне, веру ў будучыню, мары аб шчасці, за цудоўную дурасць, страчаны рай. Ён сядзеў важка і масіўна, пагрузіўшыся ў свае думкі і свой хмель, як адзінокі курган
недатыкальнай жалобы. Яго жыццё было разбіта, і ён ведаў, што ўжо не выкараскаецца. Ён жыў у сваёй вялікай майстэрні і быў блізкі са сваёй эканомкай. Жанчына была ўстойлівая і грубая, а граў, наадварот, нягледзячы на сваё магутнае цела, адчувальны і бездапаможны. Ён не мог пакінуць яе, і яму, відаць, было ўжо ўсё роўна. Яму было 42 гады. Хоць я ведаў, што гэта хмель, але, гледзячы на яго такога, я адчуваў нейкі ціхі, незразумелы жах. Ён рэдка прыходзіў да нас, піў амаль заўсёды адзін у сваёй майстэрні. Гэтак чалавек хутка ламаўся. Усмешка мільганула на яго твары. Ён усунуў мне ў руку чарку. Выпі, Робі, і ратуйся. Памятай, пра што я табе гаварыў. Добра, Фердынанд. Ленц завёў грамафон. У яго была процьма пласцінак з негрыцянскімі песнямі. Некалькі з іх прагучала цяпер. Пра Місісіпі, пра збор бавоўны і пра душныя ночы на сініх трапічных рэках. Патрыцыя Хольман жыла ў вялікім жоўтым шматпавярховым доме, які быў адгароджаны ад вуліцы вузкай палоскай газона. Перад уваходам стаяў ліхтар. Свой кадзілак я прыпаркаваў пад ім. У рухомым святле ён быў падобны да магутнага слана, які пераліваўся чорным бляскам. Я дапоўніў свой гардэроб. Да гальштука прыкупіў новы капялюш і пальчаткі. Акрамя таго, я апрануў паліто Ленца, выдатную шэрую апратку шатландскай шэрсці. Такім чынам я хацеў цалкам сцерці тое першае забулдыжнае ўражанне, якое я пакінуў. Я пасігналіў. Адразу ж успыхнула, як ракета, лесвічнае асвятленне ў 5 вокнах па вертыкалі. Загудзеў ліфт. Я ўбачыў, як ён апускаўся, нібы касмічная шахтная клетка. Патрыцыя Хольман адчыніла дверцы і хуценька сышла ўніз па лесвіцы. Яна была ў кароткай карычневай футравай куртачцы і ў вузкай карычневай спадніцы. Прывітанне. Яна падала мне руку. Я рада, што магу выйсці. Увесь дзень праседзела дома. Мне спадабалася, як яна падала руку, паціскаючы мацней, чым можна было чакаць. Я ненавідзеў людзей, якія падавалі руку вяла, нібы здохлую рыбіну. Чаму ж вы мне раней не сказалі, адказаў я, я заехаў бы да вас аполудні. У вас так шмат часу? Ды не, але неяк збег бы. Яна глыбока ўздыхнула. Цудоўнае паветра, пахне вясной. Калі у вас есть жаданне, можем покататься, колькі вам захочется. Можем выехать за город, у лес. Я на машине. Я абыякова показаў на кадзілак, як быццам гэта быў стары форт.
Кадиллак? Яна в недоуменні глянула на мяне. Гэта ваш? Сёння на вечар мой. А ўвогуле, уласнасць нашай майстэрні. Мы яго адрамантавалі і хочам пачаць з яго бізнес нашага жыцця. Я адчыніў дзверцы. Можа, спачатку паедзем у Лазу і павячэраем? Як вы? Павячэраць можна, але чаму менавіта ў Лазе? Я разгубіўся. Лаза была адзіным прыстойным рэстаранам, які я ведаў. Шчыра кажучы, я больш нічога не ведаю. Мне здаецца, што Кадиллак нас да нечага абавязвае. Яна засмяялася. У Лазе, напэўна, занадта важная і сумная публіка. Давайте поедем у іншае месца. Я быў бездапаможны. Мае сур'ёзныя намеры рассейваліся як дым. Тады прапануйце вы месцы, якія вядомы мне, занадта прасцяцкія. Яны, здаецца, не для вас. Чаму вы так думаеце? Ну, так мне здаецца. Яна зірнула на мяне. Можна паспрабаваць. Добра. Я рашуча перакрэсліў усю праграму. Тады я ведаю, што рабіць. Калі вы не баязлівыя, мы пойдзем да Альфонса. Альфонс? Гучыць выдатна. Сёння вечарам я не баязлівая. Альфонс Шинкар, лепшы сябра Ленца. Яна засмяялася. У Ленца, відаць, усюды сябры. Я кіўнуў. Ён лёгка збліжаецца. Вы ж бачылі гэта на прыкладзе Биндинга. Так, бог сведка. Это здарылася Маланковым. Мы поехали. Альфонс быў мажны, спакойны чалавек. Пашчэнкі выпіралі, маленькія вочки, закасаныя рукавы, руки доўгія, як у гарылы. Всякага, хто быў непажаданы ў яго шынку, ён выкідваў сам. Нават членаў спартыўнага таварыства адданасць радзіме. Для вельмі дужых кліентаў у яго пад стойкай ляжаў молот. Шынок быў размешчаны ўдала, побач з бальніцай. Альфонс эканоміў на транспартных выдатках. Валасатай рукой ён выцер светлы ліловы стол. Піва? Гарэлкі закусіць? А даме? Дама таксама хоча гарэлкі, сказала Патрыцыя Хольман. Не слаба, не слаба. Ёсць свіныя скапкі з квашанай капустай. Сам закалоў свінню, вядома, але дама, напэўна, з'ела б нешта лягчэйшае, Альфонс. Вы, відаць, жартуеце? Спачатку гляньце на скапкі. Ён паклікаў кельнера, каб той паказаў порцыю. Была шыкоўная свіння, лаўрэатка, 2 першыя прэміі. Ну, гэтага ніхто не зразумее, зазначыла Патрыцыя Хольман. На маё здзіўленне з такой упэўненасцю, быццам яна ўжо гадамі наведвае гэты шынок. Альфонс падміргнуў. Дык 2 порцыі, яна кіўнула. Выдатна, сам выберу. Ён пайшоў на кухню. Бяру назад свае сумненні. Ці туды мы трапілі? Вы Альфонса паланілі імгненна. Ён сам выбірае толькі заўсёдным кліентам. Альфонс вярнуўся, дадаў вам яшчэ свежай каўбаскі. Нядрэнная ідэя. Альфонс паглядзеў на нас зычліва. Прынеслі гарэлку, 3 чаркі, 3-ю Альфонсу. І ён сказаў: што ж, на здароўе,
за тое, каб у нашых дзяцей былі багатыя бацькі. Мы выпілі. Дзяўчына таксама выпіла да дна. Не слаба, не слаба. Альфонс вярнуўся за стойку. Смачная гарэлка. Яна здрыганулася. Моцная. Але ж я не магла не славіцца перад Альфонсам. Свіныя скапкі былі на славу. Я з'еў 2 вялікія порцыі, ды і Патрыцыя Хольман ела больш, чым можна было чакаць. На маю думку, яна цудоўна стасавалася з маім настроем і не вылучалася ў гэтым шынку. Яна без крыўляння выпіла з Альфонсам яшчэ одну чарку. Ён неўпрыкмет падміргнуў: мне ўсё нормально. Альфонс ведаў толк. Магчыма, не ў тым, што датычыла прыгажосці культуры, але ў тым, што да сутнасці і зместу. Калі вам пашанцуе, вы ўбачыце і чалавечыя слабасці Альфонса. Цікава, мне здалося, што ў яго іх няма. Ёсць. Я паказаў на стол побач са стойкай. Вунь. Што? Грамафон? Не грамафон. Харавыя спевы. У Альфонса слабасць да харавых спеваў. Не танцы, не класічная музыка, толькі хоры, мужчынскія, змешаныя хоры. На ўсіх пласцінках, якія вы бачыце, толькі хоры. Вось гляньце, ён ідзе. Смачна, як у роднай маці. Адаме? Лепшых свіных скабак зроду не каштавала, адказала дама. Альфонс задаволена кіўнуў галавой. Зараз пастаўлю новую пласцінку. Вам на здзіўленне. Он падышоў да грамафона. Зашипела іголка, потым магутна загучаў мужчынскі хор, які моцнымі галасамі спяваў «Маўчанне ў лесе». Это было надзвычай гучнае маўчанне. З першых тактаў у шынку зрабілася ціха. Альфонс зрабіўся небяспечным, калі хто непачціва паводзіў сябе. Ён стаяў за стойкай, абапёршыся на яе валасатымі рукамі. Яго твар мяняўся пад уздзеяннем музыкі. Ён задумаўся. Так, як можа задумацца гарыла. Харавы спеў меў над ім незвычайную ўладу. Ён рабіўся пяшчотны, як маладзенькая лань. Ён мог улезці ў крывавую бойку. Але як толькі харавы спеў кранаў яго слых, ён нібы зачараваны кідаў усё, прыслухоўваўся і быў гатовы памірыцца. Раней, калі ён быў больш запальчывы, пад рукой жонкі заўсёды напагатове ляжалі яго любімыя пласцінкі. Калі рабілася небяспечна, і ён з молатам у руках выходзіў з-за стойкі, яна хуценька апускала іголку, і Альфонс апускаў молат, слухаў і супакойваўся. З часам такой патрэбы не стала. Жонка памерла. Яе партрэт, падарунак Фердынанда Грау, якому ў знак удзячнасці заўсёды быў вольны столік, вісеў над стойкай. Ды і Альфонс пастарэў, астыў. Пласцінка закончылася. Альфонс падышоў да нас. Чароўна. Асабліва першы тэнар
дадала Патрыцыя Хольман. Правильно, пацвердзіў Альфонсы, упершыню ажывіўся. Вы разбираетеся. Першы тэнар, высокі клас. Мы развіталіся з ім. Прывітанне Готфрыду, няхай заходзіць. Мы стаялі на вуліцы. Ліхтары перад дамамі адкідвалі неспакойныя водбліскі і цені ўверх, у галлё старога дрэва. На галінках ужо быў лёгкі зялёны бляск, і, дзякуючы мігатліваму невыразнаму святлу знізу, дрэва здавалася больш магутным, высокім. Здавалася, што крона губляецца ў змроку, як вялізная рука з растапыранымі пальцамі, якая з надзвычайнай жалобай учапілася ў неба. Патрыцыя Хольман зябка ўздыхнула. Вам холодно? Яна ўзняла плечы, схавала рукі ў рукавы курткі. Толькі спачатку там было даволі цёпла. Вы занадта лёгка апрануліся, вечарам холодна. Яна адмоўна пахітала галавой. Я не люблю цяжкай вопраткі. Ды хочацца, каб нарэшце пацяплела. Не выношу халадоў, асабліва ў горадзе. У Кадзілаку цёпла, на ўсякі выпадак я ўзяў плед. Я дапамог ёй сесці ў машыну, накрыў калені пледам, яна падцягнула яго вышэй. Цудоўна, вось так выдатна. Холад наводзіць сум. Не толькі холад. Я сеў за руль. Покатаемся крыху. Яна кіўнула. Ахвотна. Куды? Просто поедем по вуліцы. Все роўна куды. Добра. Я завёў машыну, і мы паволі і без мэты паехалі па горадзе. Быў час пік, мы несліся амаль бязгучна, так ціха працаваў мотор. Здавалася, што машына карабель, які нечутна імчыцца па стракатых каналах жыцця. Вуліцы праносіліся міма, светлыя парталы, агні, рады ліхтароў, салодкая, мяккая вячэрняя мітусня быцця, мяккая ліхаманка асветленай ночы, а над усім, паміж краямі дахаў, жалезна-шэрае вялікае неба, якое адкідвае святло на горад. Дзяўчына моўчкі сядзела побач са мной, святло і цені прабягалі з акна па яе твары. Я час ад часу пазіраў на яе. Яна зноў напомніла мне пра вечар, калі я убачыў яе ўпершыню. Яе твар пасур'ёзнеў. Ён здаваўся больш адчужаным, чым раней, але вельмі прыгожым. Гэта быў твар, які паланіў мяне тады і не адпусціў. Мне здавалася, што ў ім было нешта ад таямнічасці цішыні, характэрнай для рэчаў, блізкіх да прыроды, дрэў, воблакаў, жывёлін, а часам для жанчын. Мы выехалі на ціхія прыгарадныя вуліцы. Вецер памацнеў, здавалася, ён гнаў ноч перад сабой, на вялікай плошчы, вакол якой спалі маленькія домікі, акружаныя садамі. Я спыніў машыну. Патрыцыя Хольман страпянулася, быццам спала. Прыгожа. Калі б у мяне была машына, я вось так ціха каталася б кожны вечар.
У гэтым ёсць нешта казачнае. Вось так бесшумна ехаць, дзе хочаш. Быццам і не спіш, але ў той самы час зніш штосьці. Мне здаецца, тады і людзі не патрэбны табе вечарам. Я дастаў з кішэні пачак з цыгаретамі. Наувогуле хочацца, каб вечарам нехта быў побач. Яна кіўнула. Хочацца, калі цямнее. На душы робіцца ніякавата. Я разарваў пачак, амерыканскія. Вам падабаюцца? Так, нават больш, чым нейкія іншыя. Я даў ёй прыкурыць. На імгненне блізкае цёплае святло запалкі асвятліла яе твар і мае рукі, і ў мяне раптам з'явілася вар'яцкая думка, што мы ўжо даўно блізкія. Я апусціў шыбу, каб даць выйсці дыму. Вы хочаце павесці машыну? Вам, пэўна, было прыемна? Яна павярнулася да мяне. Хацелася б, але я не ўмею. Сапраўды? Не ўмею. Ніколі не вучылася. Тут я вырашыў скарыстаць выпадак. Бенцін ужо даўно мог навучыць вас. Яна засмяялася. Бендзінг занадта любіць сваю машыну. Ён нікога не падпускае да руля. Гэта неразумна. Я даю вам праехаць без усялякіх ваганняў. Садзіцеся. Я насуперак усім папярэджанням Кёстера вылез, каб памяняцца месцамі. Яна захвалявалася. Але ж я сапраўды не ўмею кіраваць. Умееце. Вы всё умееце. Толькі не ведаеце пра гэта. Я паказаў ёй пераключэнні. А цяпер наперад. Хвілінку. Яна паказала на аўтобус, які адзінока каціўся па вуліцы. Можа, прапусцім яго спачатку? Ні ў якім разе. Я імгненна ўключыў хуткасць і адпусціў педаль шчаплення. Яна сутаргава ўхапілася за руль, напружана ўзіраючыся ў вуліцу. О, Божа, мы едзем занадта хутка. Я зірнуў на спідометр. Зараз вы едзеце з хуткасцю 25 кіламетраў у гадзіну. На самай справе гэта толькі 20. Нармальная хуткасць для марафонца. А мне здаецца, што 80. Праз некалькі хвілін першы страх знік. Мы ехалі ўніз па шырокай роўнай вуліцы. Кадзілак крыху вадзіла ў бакі, як быццам ён быў запраўлены не бензінам, каньяком. Часам ён праходзіў падазрона блізка ад бардзюра, але паступова справа наладзілася. І ўсё атрымлівалася так, як я і думаў. Я атрымаў перавагу, бо мы раптам сталі настаўнікам і вучаніцай. Я гэта выкарыстаў. Увага, там стаіць паліцэйскі. Ой, спазніліся. А што будзе, калі ён мяне заловіць? У мяне ж няма правоў. Мы ўдваіх трапім у турму. Ой, святы Боже, яна спуджана пачала ногой шукаць тормоз. Газу! Крыкнуў я ёй. Газу! Мацней націснуць! Нам трэба праскочыць горда і хутка. Найлепшы сродак супроць закона — нахабства. Паліцэйскі не звярнуў на нас ніякай увагі. Дзяўчына ўздыхнула з палёгкай. А я і не ведала, што паліцэйскія могуць быць падобны да вогненных драконаў. Яны плююцца агнём толькі тады, калі на іх наедзеш. Я прытармазіў. Вось тут у нас шыкоўная пустая бакавая вуліца.
Тут мы і павучымся як след. Спачатку зрушваць з месца і спыняцца. Патрыцыі некалькі разоў глух мотор. Яна распіліла куртку. Мне горача, але я навучуся. Седзячы за рулём, яна старанна і ўважліва сачыла, што я паказваю. Потым, усхвалявана коротко ўскрыкваючы, яна рабіла першыя павароты і, як д'ябла, баялася сустрэчных фараў, але і вельмі ганарылася, калі машыны ўдала раз'язджаліся. Неўзабаве ў невялічкай кабіне слаба асветленай лямпачкай шчытка з'явілася пачуццё таварыскасці, якое ўсталёўваецца пры занятках тэхнікай альбо камерцыяй. І калі мы праз паўгадзіны зноў селі на свае месцы, і я павярнуў назад, мы больш ведалі адно пра аднаго, чым калі б мы падрабязна расказалі свае аўтабіяграфіі. Непадалёк ад Нікалайштраса я зноў спыніў машыну. Мы стаялі якраз пад чырвоным святлом кінарэкламы. Асфальт мігцеў матавым святлом, як выцвілая пурпурная тканіна. Каля бардюра блішчала вялікая чорная масляністая пляма. Так, цяпер мы законна зарабілі чарку. Дзе мы яе перакулім? Патрыцыя Хольман на хвілінку задумалася. Давайте зноў пойдзем у сімпатычны бар з паруснікамі. Я адразу занепакоіўся. У бары цяпер, напэўна, сядзеў апошні рамантык. Я ўжо нібы бачыў яго твар. Ай, што там асаблівага? Ёсць больш прыстойныя месцы. Я не ведаю. Так мне здалося тады вельмі прыстойна. Праўда? Бар вам здаўся прыстойным? Сапраўды? Яна ўсміхнулася. Нават вельмі? Толькі мне здаецца, што гэты час там перапоўнена. Можна ж паглядзець? Вядома, можна. Я задумаўся, што рабіць. Калі мы пад'ехалі, я імкліва выскачыў з машыны. Я хуценька зазірну, зараз вярнуся. Там не было ніводнага знаёмага, акрамя Валянціна. Скажы, Готфрід быў ужо тут? Валянцін кіўнуў. З Ота? Пайшлі з паўгадзіны назад. Шкада. Я ўздыхнуў з палёгкай. З радасцю пабачыў бы іх. Я вярнуўся да машыны. Можна рызыкнуць. Выпадкова. Сёння тут не так і цесна. Але з перасцярогі я пакінуў кадзілак у цяні за рогам. Але не праседзелі мы 10 хвілін, як перад стойкай з'явілася саламяная галава Ленца. Д'ябальшчына, падумаў я, нарваўся. Няхай бы лепш гэта здарылася цераз пару тыдняў. Здавалася, што ў Готфріда не было намеру заставацца. Ужо мне здалося, што выратаваны. Але тут я заўважыў, што Валянцін паказвае яму на мяне. Гэта была адплата за хлусню. Твар Готфріда, які ўбачыў нас, мог бы паслужыць цудоўным узорам для кінаакцёра-пачаткоўца. Вочы ў яго выкаціліся, зрабіліся падобнымі да яечні, і я ўжо спужаўся, што ў яго адваліцца сківіца. Шкада, што ў гэты час у бары не было рэжысёра. Я цвёрда ўпэўнены, што Ленца адразу запрасілі б у кіно. Напрыклад, на такія ролі, дзе перад матросам, які пацярпеў крушэнне, раптам з рыкам з'яўляецца
марскі гад. Готфрид хутка ўзяў сябе ў рукі. Я кінуў на яго позірк, які маліў знікнуць. Ён адказаў на яго мерзотнай усмешкай, абцягнуў пінжак і падышоў да нас. Я ўжо ведаў, што будзе, і таму паспрабаваў захапіць ініцыятыву. Ты ўжо праводзіў дадому фройлян Бомбляд? Праводзіў. Яна перадала табе прывітанне і прасіла, каб зранку адразу пазваніў ёй. Гэта быў моцны контрудар. Я кіўнуў. Пазваню. Спадзяюся, яна купіць машыну. У Ленца зноў разявіўся рот. Я штурхнуў яго ў ногу і зірнуў так, што ён замоўк, усміхаючыся. Мы выпілі па некалькі чарак. Я піў толькі коктейль з лімонам, каб зноў не зляцець з тармазоў. Готфрид быў у цудоўным настроі. Толькі што я заходзіў да цябе. Хацеў забраць цябе. Потым я быў на плошчы, там паставілі выдатную новую карусель. Сходзім туды. Ён зірнуў на Патрыцыю Хольман. Неадкладна, падтрымала яна. Больш за ўсё на свеце я люблю каруселі. Тады пайшлі, узрадаваўся я. Узрадаваўся, што выходзім адсюль. Катрыншчыкі фарпосты лунапарку. Меланхалічна салодкае гудзенне. На старых аксамітных накідках катрынак часам папугай ці замерзлая маленькая малпачка ў чырвонай суконнай куртачцы. Потым рэзкія галасы гандляроў, якія прадаюць клей для фарфору, алмазы на нарэзку шкла, турэцкі мёд, паветраныя шары і адрэзы на касцюмы. Холоднае сіняе паветра і пах ад карбідных лямп. Варажбіткі, астролагі, палаткі з пірагамі, арэлі лодка, будкі з атракцыёнамі і нарэшце аглушальная музыка, стракаты бляск, асветленыя, як палац, вежы каруселяў. Наперад, сябры! Ленц з шчупрынай, што раскудлацілася на ветры, кінуўся да амерыканскіх горак. Там іграў самы вялікі аркестр. З кожнай з пазалочаных ніш выходзілі 6 трубачоў. Яны паварочваліся на ўсе бакі, скідвалі, потым апускалі свае інструменты і вярталіся назад. Гэта выглядала велічным. Мы селі ў гандолу ў форме лебедзя і загайдаліся. Свет праплываў у пералівах агню, ён уздымаўся ўверх і зноў падаў у чорны тунэль, праз які мы імчалі пад барабанны грукат, а потым нас зноў сустракалі бляск і фанфары. Далей! Готфрид накіраваўся да лётаючай каруселі з дырыжаблямі і самалётамі. Мы залезлі ў цэпелін і зрабілі 3 кругі. Крыху задыханыя, мы зноў стаялі ўнізе. А цяпер на чортава кола, заявіў Ленц. Это быў вялікі, гладкі, круглы дыск з невялічкім узвышэннем пасярэдзіне, які кружыўся ўсё хутчэй, на якім трэба было ўтрымацца. Сярод іншых 20 чалавек на дыск стаў Готфрид. Ён як ашалелы вытанцоўваў і атрымаў апладысменты. Нарэшце ён застаўся на дыску з нейкай кухаркай. Задніца яе была як у ламовіка. Яна схітрыла. Калі ўжо зусім стала не выкрутка, яна проста села ў цэнтры шайбы,
а Готфрід скакаў перад ёй. Астатніх усіх ужо знесла. Нарэшце лёс напаткаў і апошняга рамантыка. Ён упаў у абдымкі кухаркі, яны, абняўшыся, скаціліся з дыска. Яны падышлі да нас пад ручку. Ён зваў яе проста Ліна. Ліна сарамліва ўсміхалася. Ён спытаў, чым яе пачаставаць. Ліна заявіла, што піва добра наталяе смагу. Яны зніклі ў палацы. А мы? Куды пойдзем цяпер? Спытала Патрыцыя Хольман. Вочы ў яе блішчалі. У лабірынт прывідаў. Я паказаў на вялікую будку. Лабірынт быў поўны нечаканасцяў. Ужо з першых крокаў зямля пад намі захісталася. Мы натыкнуліся ў цемры на нечыя рукі, з цёмных куткоў з'яўляліся страшэнныя пысы. Галасілі прывіды. Мы смяяліся. Але раптам дзяўчына спужалася і адхіснулася. Перад ёй з'явіўся асветлены чэрап зялёнага колеру. На одно імгненне яна апынулася ў маіх абдымках. Я чуў на твары яе дыханне, зусім блізка каля вуснаў былі яе валасы. Яна тут жа засмяялася, і я выпусціў яе. Але нейкай часцінкай сваёй істоты я ўтрымліваў яе. Калі мы ўжо былі на волі, я ўсё яшчэ адчуваў яе плечы, яе мяккія валасы, лёгкі персікавы пах яе скуры. Я баяўся зірнуць на яе. Яна раптам стала для мяне інакшай. Ленц ужо чакаў нас, ён быў адзін. А дзе Ліна? П'е? Ён паказаў галавой на палатку з нейкім кавалём. Спачуваю, глупства. Давай лепш зоймемся сапраўднай мужчынскай справай. Мы падышлі да будкі, дзе накідвалі гумавыя колцы на крукі. Былі прызначаны розныя прызы. Так, зараз мы выйграем вам пасаг, звярнуўся Ленц да Патрыцыі Хольман і збіў свой капелюш на патыліцу. Ён кінуў першы і выйграў будильнік. Я кінуў за ім, мне дастаўся медведь. Гаспадар атракцыёна, аддаючы нам выйгрышы, нарабіў з гэтага шмат шуму, каб прывабіць паболей кліентаў. Зараз ты супакоішся, усміхнуўся Готфрід і выйграў патэльню. Я? Яшчэ аднаго мішку. Глядзі ты, як шанцуе, гаспадар аддаў нам рэчы. Чалавек не здагадваўся, што яго чакае. Ленц лепш за ўсіх у роце кідаў гранаты. А зімой, калі рабіць амаль што не было чаго, мы цэлымі месяцамі практыкаваліся, закідваючы капелюшы на ўсялякія крукі. Гэтыя колцы былі проста дзіцячай забавай. У наступны заход Готфрід лёгка забраў сабе крышталёвую вазу. Я паўтузіна грамафонных пласцінак. Гаспадар моўчкі сунуў іх нам, а потым праверыў крукі. Ленц прыцэліўся, кінуў і выйграў кафейны сервіз, другі прыз. Сабралася процьма балельшчыкаў. Я кінуў 3 колцы запар на 1 круг. Вынік — святая Магдаліна ў залатой рамцы. Гаспадар скрывіўся, як ад зубнога болю, і сказаў, што хопіць. Мы гатовы былі спыніцца, але ўзнялі шум гледачы. Яны запатрабавалі, каб ён даў нам пагуляць яшчэ. Ім хацелася бачыць, як яго раздзяваюць.
Больш за ўсіх шумела Ліна, якая раптам з'явілася тут са сваім кавалём. «Прамахвацца можна!» — крычала яна. «А трапляць не!» Каваль штось гугніў падтрымку. «Добра!» — вырашыў Ленц. «Яшчэ па разочку!» Я кінуў першы. Тазік, кубак і мыльніца. Затым падышоў Ленц. Ён узяў 5 колцаў. 4 ён кінуў запар на 1 круг. Перад 5-м ён зрабіў штучную паўзу і дастаў цыгарету. 3 чалавекі падалі яму прыпаліць. Каваль паляпаў яго па плячы. Ліна ад хвалявання кусала хусцінку. Потым Готфрід прыцэліўся і лёгка, каб апошняе колца не адскочыла, накінуў яго на 4 першыя колца павісла. Все бурліва зашумелі, ён адхапіў галоўны прыз. Дзіцячы вазок з ружовай коўдрай і падушачкамі. Гаспадар, лаючыся, выкаціў яго. Мы ўсё ўпакавалі і паехалі да наступнай будкі. Ліна штурхала вазок. Каваль адпускаў такія жарты, што я з Патрыцыяй Хольман вырашыў крыху адстаць. Каля наступнай будкі колцы накідваліся на рылцы бутэлек. Той, хто трапляў, забіраў бутэльку. Мы выйгралі 6 бутэлек. Ленц паглядзеў на этыкеткі і аддаў бутэлькі кавалю. Была яшчэ адна будка такога тыпу, але гаспадар ужо пранюхаў пра нас, і калі мы падышлі, заявіў, што яна закрыта. Закрыта! Каваль хацеў узняць вэрхал, бо ён убачыў, што прызы тут бутэлькі з півам, але мы ўтрымалі яго. Гаспадар будкі быў аднарукім. У суправаджэнні вялізнага натоўпу мы вярнуліся да Кадзілака. Што цяпер? Ленц пачухаў патыліцу. Найлепш прывязаць вазок ззаду да машыны. Выдатна, але ты сядзеш у яго і будзеш кіраваць, каб не перакуліўся. Патрыцыя Хольман запратэставала. Яна збаялася, што Ленц так і зробіць. Цудоўна, выказаўся Готфрід. Давайте тады разбяромся. 2 мішак вам абавязкова трэба пакінуць сабе. Грамафонныя пласцінкі таксама. Як наконт патэльні? Дзяўчына пахітала галавой. Тады пераходзіць ва ўласнасць майстэрні, заявіў Готфрід. Возьми яе, робі, стары майстра яечні. Кофейны сервіз? Дзяўчына кіўнула на Ліну. Кухарка зачырванелася. Готфрід перадаў ёй прадметы, нібы вручаючы прыз. Потым ён дастаў тазік, гэтую ўмывальную прыладу. Пану суседу, ці не так? Прыгадзіцца ў рабоце. Будильнік таксама. Кавалі спяць моцна. Я перадаў Готфріду вазу. Ён уручыў яе Ліне. Яна, запінаючыся, адмаўлялася. Яе вочы неадрыўна глядзелі на Магдаліну, якая каялася. Ёй здавалася, калі яна возьме вазу, то кавалю аддадуць карціну. Я захапляюся мастацтвам. Яна стаяла, хвалюючыся ад жадання, і кусала чырвоныя пальцы. «Шаноўная паненка», — сказаў Ленц з великадушным жэстам і павярнуўся да нас. «Як ваша думка?» Патрыцыя Хольман узяла карціну і аддала яе кухарцы. «Гэта вельмі прыгожая карціна, Ліна». Яна усміхнулася. «Павесь яе над ложкам і помні», — дадаў Ленц. Ліна забрала яе са слязьмі на вачах. Ад удзячнасці яна аж заікала. «А цяпер
цяпер цябе. Ледзь звяртаўся да дзіцячага вазка. Вочы Ліны, нягледзячы на шчасце ад валодання Магдалінай, зноў загарэліся прагным агнём. Каваль сказаў, што ніколі не ведаеш, калі такая рэч можа спатрэбіцца. І засмяяўся так, што ўпусціў бутэльку з віном. Але Ленц не аддаў ім вазок. Хвілінку я там нешта ўбачыў. Ён знік. Праз некалькі хвілін ён узяў вазок і пацягнуў яго некуды. «Всё ў парадку», — сказаў ён, вярнуўшыся без яго. Мы селі ў кадзілак. Як на каляды. Ліна трымала падарункі і падала нам чырвоную лапу на развітанне. Каваль адвёў нас на хвілінку ў бок. «Слухайце», — сказаў ён, — «калі вам спатрэбіцца каго адлупцаваць, я жыву на Лейбнігштрасе, 16, задні двор, на другім паверсе справа. Калі іх, магчыма, будзе некалькі чалавек, я збяру сваю кампанію». Дамовіліся, адказалі мы і паехалі. Калі мы ад'ехалі ад плошчы, Готфрыд паказаў у акно. Мы ўбачылі свой дзіцячы вазок. Сапраўднае жывое дзіця ў ім, а побач бледную расстроеную жанчыну, якая разглядала вазок. «Добра, праўда?» — спытаў Готфрыд. «Занясіце ёй яшчэ і мішак», — усклікнула Патрыцыя Хольман. «Яны там будуць дарэчы». «Можа, аднаго пакінем сабе?» «Не, абодвух». «Добра». Ленц выскачыў з машыну, кінуў плюшавых лялек жанчыне ў ахапак і, не даўшы ёй вымавіць ні слова, быццам наўцёкі заспяшаўся да машыны. «Так», — ён уздыхнуў з палёгкай. «Цяпер мне ад майго высакародства аж дрэнна зрабілася. Высадзіце мяне каля Інтэрнацыяналя. Мне абавязкова трэба выпіць чарку каньяку». Ён вылез, а я павёз дзяўчыну дадому. Сёння было не так, як мінулы раз. Яна стаяла ў дзвярах, і ліхтар кідаў водбліскі на яе твар. Яна выглядала выдатна. Мне вельмі хацелася пайсці з ёй. «Дабранач, спакойнага сну, дабранач». Я пазіраў ёй услед, пакуль не пагасла святло. Потым я паехаў. У мяне было дзіўнае пачуццё. Я адчуваў сябе не так, як звычайна, калі вечарам захочацца дзяўчыны. Было куды больш пяшчоты. Пяшчоты і жаданне пазбавіцца нечага ў самім сабе. Пусціць, каб паляцела невядома куды. Я паехаў да Ленца у Інтэрнацыяналь. Ён быў амаль пусты, у кутку сядзела Фрыда са сваім сябрам, кельнерам Алоісам. Яны спрачаліся. Готфрыд сядзеў з Мімі і Валі на канапе каля стойкі. Ён быў далікатны, не пакідаў без увагі нават Мімі, бедную старую кабету. Дзяўчаты неўзабаве пайшлі, ім трэба было на працу. Цяпер была самая пара. Мімі вохала, уздыхала, балелі ногі. Я падсеў да Готфрыда. «Ну, выказвайся». «Навошта, хлопец? Усё правільна, так і дзейнічай».
Мне стало лёгка ад таго, што ён успрыняў усё так проста. Мог бы і раней добрае слово сказаць. Ён махнуў рукой: глупства, я заказаў рому. Ты ведаеш, у мяне ніякага ўяўлення, хто яна і што. Не ведаю, што вы є з Біндзінгам. Ці гаварыў ён табе тады што-небудзь? Ён зірнуў на мяне. Цябе гэта трывожыць? Не, я так і думаў, між іншым паліто добра пасуе табе. Я пачырванеў. Няма чаго чырванець, нармальна. Я хацеў бы, каб і ў мяне так было. Я хвіліну помаўчаў. Чаму, Готфрід? Ён глянуў на мяне. Таму што ўсё астатняе дзярмо, Робі. Таму што сёння няма нічога, што мела б вартасць. Прыпомні, што табе ўчора гаварыў Фердынанд. Ён мае рацыю, гэты стары таўстун, які малюе нябожчыкаў. Ну, давай, сядь да скрынкі, ды сыграй некалькі старых салдацкіх песень. Я сыграў 3 лілеі і аргонскі лес. У пустым шынку песні прагучалі прывідна, калі мець на ўвазе той час, у які мы іх спявалі. Праз 2 дні Кёстер паспешліва выбег з майстэрні. Робі, званіў твой Блюменталь, прасіў цябе прыехаць в 11 на Кадзілаку. Ён хоча зрабіць пробную паездку. Я шпурнуў адвёртку і гаечны ключ. Браце Ота, няўжо нешта будзе? А што я вам казаў? Пачуўся голас Ленца з ямы пад фордам. Я казаў, што ён вернецца. Слухайцеся Готфріда. Прытрымай язык. Становішча сур'ёзнае. Ота, наколькі можна збавіць цану? У крайнім выпадку саступіць 2000. У самым крайнім 2200. Калі ўжо іншага выйсця не будзе, 2500. Калі ўбачыш, што перад табой вар'ят, 2600. Але скажы яму, што мы будзем яго вечна праклінаць. Добра. Мы адцёрлі машыну да бляску, я сеў у яе, Кёстер паклаў мне руку на плячо. Робі, памятай, што ты быў салдатам і рабіў не такое. Абарані гонар нашай майстэрні, не шкадуючы крыві. Памры, але не выпускай з рук кашалёк Блюменталя. Дамовіліся, усміхнуўся я. Ленц выцягнуў з кішэні нейкі медаль і паднёс яго мне да твару. Дакраніся да майго амулета, Робі. Давай, я дакрануўся. Абракадабра, вялікі Шыва! Заклінаў Готфрід. Дай гэтаму баязліўцу мужнасці і сілы. Стой! Лепш за ўсё. Возьмі яго з сабой. А цяпер плюнь 3 разы. Парадак я плюнуў яму пад ногі і паехаў міма Юпа, які ўсхвалявана вітаў мяне, узняўшы ўгору шланг. Па дарозе я купіў некалькі гвоздзікоў і ўпрыгожыў імі машыну. Я разлічваў зрабіць уплыў на фрау Блюменталь. На жаль, Блюменталь прыняў мяне не дома, а ў канторы.
Мне давялося хвілін 15 чакаць. Даражэнькі, падумаў я, гэты фокус мне знаёмы, гэтым ты мяне не выб'еш з каляіны. У пачакальні я як след распытаў сімпатычную машыністку пра фірму, падкупіўшы яе гваздзіком. Трыкатажныя вырабы, збыт добры, 9 супрацоўнікаў, ціхі кампаньён, задзятая канкурэнцыя з Маерам і сынам. Сын Маера ездзіць у чырвоным двухмесным эсексе. Вось што мне ўдалося даведацца, пакуль мяне запрасіў Блюменталь. Ён адразу гахнуў сцяжкой артылерыі. Малады чалавек, у мяне мала часу. Мінулы раз вы назвалі цану, пра якую вы можете толькі марыць, але руку на сэрца. Колькі каштуе машына? 7000 марак. Ён рэзка адвярнуўся ад мяне. Тады няма размовы. Пан Блюменталь, паглядзіце машыну яшчэ раз. Няма патрэбы. Я паглядзеў ужо. Можна па-рознаму глядзець, заявіў я. Трэба паглядзець дэталёва, лак высокага гатунку ад фоля і рурбека, кошт 250 марак, шыны новыя, цана 600 марак, ужо 850, абіўка сядзенняў, тонкі корд. Ён адмахнуўся. Я пачаў спачатку. Я запрашаў яго паглядзець. Шыкоўны набор інструментаў, выдатны скураны верх, храміраваны радыятар, сучасныя бамперы, 60 марак пара. Я імкнуўся вярнуцца да машыны, як дзіця да маці, угаворваючы Блюменталя спусціцца ўніз. Я ведаў, што зямля надасць мне, як Антею, новых сіл. Калі ёсць што паказаць, цэны перастаюць выклікаць абстрактны жах. Але і Блюменталь ведаў, што пісьмовы стол яго апора. Ён зняў акуляры і ўзяўся за мяне ўсур'ёз. Мы змагаліся, як тыгр з пітонам. Блюменталь быў пітон. Не паспеў я азірнуцца, як ён ужо вытаргаваў у мяне 1500 марак. Я спужаўся. Я палез у кішэні, моцна сціснуў у руцэ Готфрыдаў амулет. Пан Блюменталь, ужо гадзіна дня, вам пэўна палуднаваць. Любой цаной я хацеў вырвацца з памяшкання, дзе цэны раставалі, як снег. Я ем толькі ў 2 гадзіны. Але ведаеце што? Мы можам зрабіць зараз пробную паездку. Я з палёгкай уздыхнуў. Потым мы яшчэ пагаворым, дадаў ён, у мяне зноў заняло дыханне. Мы паехалі да яго домам. На маё здзіўленне, ў машыне яго як падмянілі. Ён зычліва расказаў стары, даўно вядомы мне анекдот пра кайзера Франца Йозефа. Я адплаціў яму анекдотам пра трамвайнага кандуктара. Ён мне пра саксонца, які заблудзіў, я адразу ж пра саксонскую пару закаханых. Толькі перад домам мы загаварылі зноў сур'ёзна. Ён папрасіў мяне пачакаць і пайшоў па жонку. Мой любимый таўстун Кадиллак. Я паляпаў машыну па радыятары. За гэтымі анекдотамі, напэўна, хаваецца нейкая д'ябальшчына. Але будь спакойны. Мы знойдзем табе прытулак. Ён купіць цябе, будь упэўнены. Калі яўрэй вяртаецца, то купляе. Калі вяртаецца хрысціянін, то гэта не значыць, што ён купіць. Ён робіць з паўдзесятка пробных паездак, каб зэканоміць на таксі. А потым ён раптам прыпамінае, што яму патрэбна не машына, а абсталяванне для кухні. Не, яўрэі
толковыя людзі. Яны ведаюць, чаго хочуць. Але я клянуся табе, дарагі таўстун, калі я ўступлю гэтаму непасрэднаму нашчадку упартага Юды Макавея яшчэ хоць 100 марак, я даскону не вып'ю ні чаркі гарэлкі. З'явілася фрау Блюменталь. Я прыпомніў усе парады Ленца і з байца ператварыўся ў кавалера. Блюменталь толькі подленька усміхаўся з гэтага. Это быў жалезны чалавек. Яму трэба было прадаваць лакаматывы, а не трыкатаж. Я паклапаціўся пра тое, каб ён сеў ззаду, а яго жонка побач са мной. Куды вас павесці, шаноўная пані, спытаў я. Куды хочаце? Яна усміхнулася мне па-мацярынску. Я пачаў размову. Якая асалода размаўляць з такім невінным чалавекам. Я гаварыў так ціха, каб Блюменталь нічога не чуў. Так мне было лягчэй. Хапала і таго, што ён сядзеў ззаду. Мы спыніліся, я вылез і цвёрда зірнуў на майго непрыяцеля. Все-таки вы павінны пагадзіцца, што машына бяжыць бездакорна, пан Блюменталь. Якая радасць той бездакорнасці, малады чалавек, запярэчыў ён мне надзвычай ветлю. Калі падаткі паглынаюць цябе. Падаткі на машыну занадта высокія. Гэта я вам кажу, пан Блюменталь. Вы деловый человек, с вами можно говорить шчыра. Это не податки, а выдатки. Скажите сами, чаго сёння патрабуе камерцыя? Вам гэта добра вядома, не капіталу, як раней. Патрэбны крэдыт. А як атрымаць крэдыт? Толькі праз уменне паказаць сябе. Кадиллак. Машына салідная і хуткая, утульная, але не старамодная. Здаровы буржуазны лад жыцця, жывая рэклама вашай фірмы. Блюменталь весела павярнуўся да сваёй жонкі. У яго еврейскія мазгі, правда? Малады чалавек. Самая лепшая рэклама саліднасці сёння. Паношаны касцюмы, паездка на аўтобусе. Калі б у нас з вами былі тыя грошы, якія яшчэ не выплачаны за элегантныя машыны, што пролетаюць міма, мы маглі б спакойна сядзець, нічога не робячы. Гэта я вам кажу з даверам. Я з недаверам зірнуў на яго. Што азначае гэтая зычлівасць? Што ён задумаў? Ці прысутнасць жонкі прытупіла яго баявітасць? Я вырашыў стрэліць з пісталетам. Кадиллак? Гэта не Эссекс. Ці не так? Шаноўная пані, сын Майера ездзіць на Эссексе, але ён мне і дарма не патрэбны, гэтыя чырвоныя яркія сані. Я пачуў, як засоб Блюменталь, а сам працягваў: колер абіўкі вельмі вам да твару, шаноўная пані. Прыглушаны сіні кобальт для блондинкі. Раптам Блюменталь заўсміхаўся. Здавалося, я ўбачыў лес поўны вясёлых малпаў. Майер і сын? Здорава, здорава, аж застагнаў ён. А цяпер яшчэ гэтыя тары-бары, тары-бары. Я зірнуў на яго, я не паверыў сваім вачам. Ён смяяўся непадробна. Я адразу ж ударыў па тых самых струнах. Пан Блюменталь, дазвольце мне растлумачыць.
У размове з жанчынай тары-бары, не тары-бары. Гэта кампліменты, якія ўсё радзей пачуеш у наш варты жалю час. Жанчынам не металічная мэбля. Яна кветка. Ёй не патрэбна дзелавітасць. Ёй патрэбна стракатае сонца слоў. Лепш гаварыць ёй кожны дзень штосьці прыгожае, чым з бычынай настойлівасцю працаваць на яе. Гэта я вам скажу шчыра. Акрем таго, я не разводзіў тары-бары, а выкарыстаў фізічны закон. Сіні колер добра пасуе блондинкам. Добра спяваеш, пташка, Блюменталь зяў. Паслухайце, пан Локамп, я ведаю, што магу збіць яшчэ 1000 марак. Я адступіў на крок. Вераломны сатана, падумаў я, гэта той удар, якога я чакаў. Я ўжо ўявіў сваё жыццё без адзінай чаркі алкаголю і, як зацкаваны, але не азірнуў на фрау Блюменталь. Але, бацька, сказала яна, пакінь маці. Дык вось, я мог бы зрабіць гэта, але не раблю. Мне, камерсанту, ваша праца прынесла задавальненне. Крыху зашмат фантазіі, але ўсё ж ваш аргумент наконт Майера і сына быў удалы. У вас маці еўрэйка? Не. Вы працавалі ў магазине гатовага адзення? Так. Вось бачыце, стыль адтуль. У якім аддзеле? У аддзеле душа. Я хацеў стаць настаўнікам. Пан Локамп, вы малайчына. Калі страціце месца, звоніце мне. Ён выпісаў чэк і аддаў яго мне. Я не паверыў сваім вачам. Задатак! Дзіва! Пан Блюменталь, дазвольце мне дадаць да машыны 2 крышталёвыя попельнічкі і першакласны гумавы дыванок пад ногі. Выдатна, сказаў ён. Вось і старому Блюменталю перапал падарунак. Затым ён запрасіў мяне назаўтра павячэраць. Фрау Блюменталь па-мацярынску усміхнулася мне. Будзе фаршыраваны шчупак. Делікатэс. Тады заўтра ж прыганю вам машыну. Зранку мы яе зарэгіструем. У майстэрню я вяртаўся як на крылах, але Ленц і Кёстер пайшлі палуднаваць. Я вымушаны быў пакуль што стрымаць сваю радасць. Быў толькі юб. Прадалі? І табе трэба ведаць, ты, жэўжык. Вось табе талер. Пабудуй сабе самалёт. Значыць, прадалі! Заўсміхаўся юб. Я паеду палуднаваць, але глядзі, нікому ні слова пра маё вяртанне. Пан Локамп! Ён падкінуў манету ў паветрам. Магіла! Можна паверыць, я націснуў на газ. Калі я вярнуўся, юб падаў мне знак. Што здарылася? Не ўтрымаў язык за зубамі. Пан Локамп, жалезна, ён выскаліўся. Але Фордаў дзядзька прыйшоў. Я пакінуў кадзілак у двары, пайшоў у майстэрню. Булачнік быў тут. Ён якраз схіліўся над каталогам колераў. На ім было паліто ў клетку з поясам і шырокай жалобнай стужкай на рукаве. Побач з ім стаяла сімпатычная істота з чорнымі гарэзлівымі
вачыма. У расшпіленым палітончыку з аблямоўкай з выленелага зайца і ў вельмі маленькіх лакірках. Чарнявая істота настойвала на яркім сурыку, але булачнік устрымліваўся ад чырвонага колеру, бо быў у жалобе. Ён выступаў за бляклы жоўта-шэры колер. Глупства, бурчала чарнявая, форт павінен быць яркі, інакш ніякага фасону. Заклінаючы, яна зыркала на нас, паціскала плячыма, калі булачнік схіляўся над каталогам, крывіла рот і падміргвала нам. Вясёлае дзіця. Нарэшце яны сышліся на зеленаватым колеры. Дзяўчыне хацелася, каб быў светлы верх, але тут булачнік упёрся. Недзе павінна быць жалоба. Ён адстаяў чорны скураны верх. Ён і на гэтым выйграў. Верх жа ён атрымліваў бясплатна, а скура даражэйшая за тканіну. Яны пайшлі, але ідучы праз двор спыніліся. Як толькі чарнявая ўбачыла кадзілак, яна кінулася да яго. Паглядзі, пупсік, вось дык машына, як з казкі. Яна мне вельмі падабаецца. У наступны момант яна ўжо адчыніла дверцы і ўселася ў захапленні, страляючы вачыма. Вось гэта сядзень, каласальна, крэслы, як у клубе. Не тое, што наш форт. Ну, пайшлі, сказаў пупсік. Ленц падштурхнуў мяне. Я мусіў выйсці на арэну і навязаць машыну булачніку. Я глянуў на Готфріда, але не сказаў ні слова. Ён штурхануў мяне мацней. Я штурхануў яго і адвярнуўся. Булачнік з цяжкасцю выцягнуў з машыны свой чарнявы скарб і, крыху прыгнуўшыся ў моцным расстройстве, падаўся з двара. Мы пазіралі парацца ўслед. Рашучы чалавек, адрамантаваў машыну, ажаніўся. Малайчына. І праўда. Ён яшчэ парадуецца з яе. Толькі яны завярнулі за рог, як Готфрід раз'юшыўся. Ты што робі? Зусім звіхнуўся. Правароніць такую магчымасць, гэта ж была задача для першакласніка. Унтэр-афіцер Ленц, подцягніце жывот, калі размаўляеце са старшым. Што я, прыхільнік двоежонства, каб аддаваць машыну замуж двойчы? Трэба было бачыць, як аслупянеў Готфрід. Вочы ў яго сталі па талеры кожнае. Не жартуй са святынямі, прамямліў ён. Не звяртаючы на яго ўвагі, я загаварыў з Кёстарам. Ота, развітвайся з нашым дзіцем Кадзілакам. Ён ужо не наш. З гэтага часу ён будзе надаваць бляску аддзелу, дзе прадаюцца споднікі. Будзем спадзявацца, што яго там чакае шчаслівая доля. Не такая гераічная, як у нас, затое больш надзейная. Я дастаў чэк. Ленц як не разваліўся на часткі. Не можа быць. І ўжо аплочаны? А як вы думалі, жаўтароцікі? Я памахаў чэкам. Гадайце, колькі? 4, крыкнуў Ленц, заплюшчыўшы вочы. 4,5, сказаў Кёстер. 5, крыкнуў ад калонкі Юб. 5,5, адрэзаў я.
Ленц выхапіў чэк у мяне з рук. Немагчыма. Пэўна, не аплоціць. Пан Ленц. Чэк настолькі надзейны, наколькі ненадзейны вы. У майго сябра Блюменталя хопіць грошай на 20 таких чекаў. Это мой сябра. Вы разумееце? Заўтра ўвечары я буду есці ў яго фаршыраванага шчупака. Бярыце прыклад, пасябраваць, атрымаць задатак і быць запрошаным на вячэру. Вось як трэба прадаваць. Так, цяпер вольна. Готфрыд з цяжкасцю прыходзіў да памяці, але ён не здаваўся. Дапамаглі мая аб'ява і амулет. Я падаў яму яго медаль. Забяры сваю сабачую бірку, я пра яе забыўся. Ты прадаў выдатна, Робі, сказаў Кёстер. Дзякуй Богу, што мы пазбавіліся ад гэтых саняў, а грошы нам, ой, вельмі спатрэбяцца. Дай мне 50 марак авансу, попрасіў я. Што? Ты зарабіў? Можа, даць табе яшчэ і маё шэрае паліто ў дадатак? Спытаў Готфрид, падміргнуўшы. А ты ў бальніцу не хочаш, варты жалю балбатун байструк? Хлопцы, на сёння ўсё, прапанаваў Кёстер. За дзень зарабілі дастаткова, нельга дражніць Бога. Давайте выедем на Карле і патрэніруемся перад гонкамі. Юб пакінуў калонку без прыгляду. Ён усхвалявана выціраў рукі. Пан Кёстер, тады пакуль што камандаваць буду я, добра? Не, Юб, едь з намі. Мы спачатку паехалі ў банк і абмянялі чэк. Ленц ніяк не мог супакоіцца, пакуль не ўпэўніўся, што ўсё ў парадку. Потым мы панесліся так, што аж іскры пасыпаліся з вачэй. Я стаяў насупраць сваёй гаспадыні. Дзе гарыць? Спытала фрау Залеўскі. Нідзе? Я просто хочу заплаціць за кватэру. Да тэрміну было яшчэ 3 дні, і фрау Залеўскі ледь не звалілася з ног. Тут нешта не тое, с подозрением вымовила яна. Не бойтеся, дазвольте мне сёння ўвечары взять 2 крэслы з вашай гасцёўні. Готовая рынуцца ў бой, яна ўпёрла руки ў магутныя сцёгны. Вось табе і маеш. Вам уже не падабаецца ваш пакой? Падабаецца, а яшчэ больш крэслы з вашай гасцёўні. Я растлумачыў ёй, што, магчыма, да мяне ў госці прыйдзе кузіна, а таму хацелася б зрабіць пакой больш утульным. Яна засмяялася, аж грудзі закалыхаліся. Кузіна! А калі ж тая кузіна з'явіцца? Гэта яшчэ не дакладна, але калі прыйдзе, то не позна, на вячэру. Чаму вы не верыце, што гэта кузіна, фрау Залеўскі? А няхай сабе, але кузінам не пазычаюць крэслы, а я пазычаю. Ведаеце, я вельмі шаную сваяцкія адносіны. Відаць па вас, ветрагоны вы ўсе. Возьмите крэслы ў гасцёўню, пастаўце пакуль што чырвоныя, плюшавыя. Вялікі дзякуй. Заўтра ўсё прынясу назад, і дыван таксама. Дыван? Яна павярнулася да мяне. Хто тут хоць слова гаварыў пра дыван? Я? І вы таксама толькі што?
Яна глядзела на мяне бездапаможна. Гэта ж як камплект. Крэслы ж стаяць на дыване. Пан Локамп, не перабірайце цераз край. Мера ва ўсім. Так гаварыў нябожчык Залеўскі. Не лішне было б засвоіць і вам. Мне было вядома, што нябожчык Залеўскі, нягледзячы на гэтае правільнае выслоўе, памёр ад перапою. Яго жонка сама пры іншых абставінах даволі часта расказвала мне пра гэта. Тым не менш яна карысталася сваім мужам, як і іншыя Бібліяй, каб цытаваць. І чым больш часу мінала б пасля смерці яго, тым больш яна прыпісвала яму. Ён быў прыгодны цяпер да любога выпадку, як і Біблія. Я ўзяўся прыбіраць сваю камору. Паполудні я пазваніў Патрыцыі Хольман. Яна хварэла. І я не бачыў яе цэлы тыдзень. Цяпер мы дамовіліся сустрэцца ў 8 гадзін, і я прапанаваў ёй павячэраць у мяне, а потым пайсці ў кіно. Крэслы і дыван мелі шыкоўны выгляд, але асвятленне страшэнна не пасавала да іх. Таму я пастукаўся ў суседні пакой да сям'і Хасе, каб пазычыць настольную лямпу. Фрау Хасе, змораная, сядзела каля акна, муж яшчэ не прыйшоў, ён кожны дзень 1-2 гадзіны працаваў звышурочна, толькі каб не звольнілі. Фрау Хасе была падобная да падбітай птушкі. У яе невыразных старэючых рысах усё яшчэ можна было ўбачыць вузкі твар дзіцяці, расчараванага, сумнага дзіцяці. Я сказаў, чаго прыйшоў, яна ажывілася, прынесла мне лямпу. Дарэчы, яна ўздыхнула. Калі пачынаеш прыпамінаць, раней гісторыя была не новая. Гаворка ішла пра перспектывы яе жыцця, калі б яна не пайшла за Хасе. Гэтая гісторыя была вядомая мне і ў іншым варыянце, як яе расказваў Хасе. Тут гаворка ішла пра перспектывы яго жыцця, калі б ён застаўся халасцяком. Это, відаць, была самая тыповая гісторыя ва ўсім свеце і самая бесперспектыўная. Я хвілінку паслухаў, падаў некалькі нязначных рэплік і падаўся да Эрны Бёніх, каб узяць грамафон. Фрау Хасе пра Эрну гаварыла толькі як пра жанчыну, што зжыве па суседстве. Яна пагарджала ёй, бо зайздросціла, а мне яна падабалася. Яна цвяроза ставілася да жыцця і ведала, што трэба ўстойліва стаяць на нагах, каб урваць кавалачак таго, што называецца шчасцем. Яна ведала таксама, што за яго трэба плаціць падвойную і патройную цану. Шчасце самая ненадзейная і самая дарагая па цане рэч у свеце. Эрна ўкленчыла каля сваёй валізкі, выбіраючы мне пласцінкі. Хочаце фокстроты? Не, я не умею танцаваць. Яна здзіўлена зірнула на мяне. Не умееце танцаваць? Дык, а што вы робіце ў вольны час? Я танцую глоткай. Недрэнна атрымліваецца. Яна пахітала галавой. З мужчынам, які не ўмее танцаваць, у мяне не было б
ніякіх варункаў. У вас строгія прынцыпы, але ж ёсць і іншыя пласцінкі. Нядаўна вы ігралі вельмі прывабную, гэта быў жаночы голас пад гавайскую музыку. Ці нешта такое? Тая пласцінка чароўная. Як бы я жыла без цябе. Гэтая? Правільна. Чаго толькі не прыйдзе ў галаву паэтам-песеннікам. Мне здаецца, што толькі яны рамантыкі, якія засталіся. Яна засмяялася. А чаму і не? Вось такі грамафон. Таксама свайго роду кніга для запісаў. Даўней вершы запісвалі ў альбом. Сёння дораць грамафонныя пласцінкі. Калі мне хочацца пра нешта ўспомніць, мне варта толькі зайграць пласцінку таго часу і зноў усё ажывае. Я паглядзеў на стосы пласцінак, што ляжалі на падлозе. Калі судзіць па пласцінках, Эрна, то ў вас процьма ўспамінаў. Яна ўстала, адкінула рыжаватыя валасы. Так, яна адсунула пласцінкі ногой. Але мне хацелася б нечага сапраўднага. Я распакаваў усё, што купіў на вячэру, расставіў на стале як змог. З кухні дапамогі чакаць не выпадала. Занадта дрэнныя адносіны былі ў нас з Фрыдай. Яна магла б толькі нашкодзіць мне. Але добра было і так, і неўзабаве моя старая каморка заблішчала да непазнавальнасці. Крэсла, лямпа, накрыты стол. Я адчуваў, як ува мне расце трывожнае чаканне. Я адправіўся на сустрэчу, хоць у мяне было яшчэ за гадзіну часу. На дварэ дзьмуў вецер, моцнымі парывамі вылятаючы з-за вуглоў дамоў, ліхтары ўжо свяцілі, змярканне паміж дамамі сінела, як мора. Інтэрнацыяналь плыў у ім, як ваенны карабель з прыбранымі ветразямі. Я заскочыў яго. «Опля, Роберт!» — сказала Роза. «Што ты тут робіш?» — сказаў я. «Чаму не выходзіш?» «Яшчэ ранавата». Бесшумна падышоў Алоіс. «Аднапавярховы?» — спытаў ён. «Трохпавярховы». «Ха-ха-ха! Пачынаеш магутна!» — усміхнулася Роза. «Для смеласці», — сказаў я і выпіў ром. «Можа, сыграеш?» Я пахітаў галавой. «Няма ахвоты сёння, занадта ветрана сёння, Роза. Як пажывае малая?» Яна заўсміхалася на ўсе свае залатыя зубы. «Каб не сурочыць, добра, заўтра зноў паеду да яе. На гэтым тыдні добра зарабіла. Старыя казлы адчулі ўжо вясну. Завязу ей новае паліто шарсцяное, чырвонага колеру. Апошні крык моды!» Роза заззяла. «Ты, джентльмен, Робі! Каб толькі ты не памылілася. Давай вып'ем разам. Анісаўкі, ці што?» Яна згодна кіўнула. Мы чокнуліся. «Скажы, Роза, як ты адносішся да кахання? Ты ж разбіраешся ў гэтай справе?» Яна гучна зарагатала. «Кінь ты каханне! Ах, мой Артур, калі я думаю пра нягодніка, я і цяпер адчуваю слабасць у каленках. Я табе скажу, Робі, сур'ёзна. Жыццё чалавека занадта доўгае для кахання.
просто занадта доўгая. Это мне даказаў мой Артур, калі змыўся. І гэта так. Каханне гэта цудоўна. Але бывае, аднаму здаецца, што яно зацягнулася, а другі сядзіць і ўпарта чакае як вар'ят. Зразумела. Але ж і без кахання ты як нябожчык на адпачынку. Бяры прыклад з мяне. Нажыві дзіця. У цябе будзе каго любіць, і ты супакоішся. Разумна. Толькі гэтага мне і не хапала. Роза задумліва захітала галавой. Якой лупцоўкі я паспытала ад свайго Артура. І ўсё роўна, калі б ён зараз увайшоў, капелюш на патыліцы, ух, дарагі мой, толькі ад думкі пра яго я дрыжуся. Вып'ем за здароўе Артура. Роза засмяялась. Няхай жыве блядун. Будь здаров. Мы выпілі. Да пабачэння, Роза. Жадаю поспеху ўвечары. Дзякуй. Да пабачэння, Робі. Стукнулі дзверы ў калідоры. Прывітання, сказала Патрыцыя Хольман. Так глыбока задумаўся. Да не, але як пажываеце? Паправіліся? А што балела? Нічого асаблівага. Прастудзілася, паднялася тэмпература. Яна не выглядала хворай, зняможанай. Наадварот, яе вочы, здавалося, яшчэ ніколі не былі такія вялікія і ззяючыя. Твар крыху расчырванеўся, а рухі былі плаўныя, як у маладога прыгожага звярка. У вас цудоўны выгляд, зусім здаровы. Мы можам зрабіць процьму цікавых спраў. Это было б выдатна, але не сёння. Сёння я не магу. Я ўтаропіўся на яе, не разумеючы. Вы не можаце? Яна адмоўна пахітала галавой. На жаль, не магу. Я ўсё яшчэ не разумеў. Мне здалося, што ёй не падабаецца моя каморка, і таму яна вырашыла павячэраць у іншым месцы. Я ўжо званіла вам, каб вы дарма не прыходзілі, але вас ужо не было. Нарэшце я зразумеў. Вы сапраўды не можаце? На ўвесь вечар? Сёння не магу. Мне трэба пайсці ў іншае месца. На жаль, я даведалася пра гэта толькі паўгадзіны назад. І нельга перанесці? Не, ніяк. Яна усміхнулася. Нешта накшталт дзелавога спаткання. Мяне нібы абухом аглушылі. Я разлічваў на ўсё, толькі не на гэта. Я не верыў ніводнаму яе слову. Дзелавое спатканне? Яна не была падобна да дзелавой. Магчыма, гэта толькі адгаворка. Нават напэўна, якія дзелавыя перагаворы вядуцца ўвечары. Такія справы робяцца зранку, і пра іх не даведваюцца за паўгадзіны. Яна проста не хацела, і ўсё. Я быў пакрыўджаны, як малое дзіця. Толькі цяпер я ўсвядоміў, з якой радасцю я чакаў вечара. Я злаваўся на сябе, што так пакрыўдзіўся. Але не хацеў, каб яна заўважыла гэтага. Ну, добра, нічого не зробіш. Да пабачэння. Яна пранікліва зірнула на мяне. Я не спяшаюся. Я дамовілася на 9, мы можам яшчэ прагуляцца. Цэлы тыдзень я не была на свежым паветры. Добра.
Я раптам адчуў сябе змораным і спустошаным. Мы пайшлі па вуліцы, вечар праясніўся, паміж дахамі мігцелі зоркі, мы праходзілі міма садка, дзе ў цені было некалькі кустарнікаў. Патрыцыя Хольман спынілася. Бэз, пахне бэзам. Але ж не можа быць, яшчэ не пара. Я не адчуваю ніякага паху. Няўжо? Яна перагнулася цераз агароджу. Это дафна індіка, шаноўная пані, пачуўся грубы голас са змроку. У садзе, прыхіліўшыся да дрэва, стаяў садоўнік у шапцы з латуннай бляхай. Ён падышоў, крыху хістаючыся, з кішэні паблісквала рыльца бутэлькі. Мы сёння пасадзілі яе. І вот ён зрабіў добры глыток. О, вось яна і пахне. Вялікі дзякуй, сказала Патрыцыя Хольман і павярнулася да мяне. І цяпер не адчуваеце? Цяпер пачуў пах добрай старой хлебнай гарэлкі. Ха-ха, адгадаў. Чалавек у цяні па-маладзецку адрыгнуў. Я выдатна адчуваў саладжавы вотар. Пах, які плыў у мяккім змроку. Але прызнавацца ў тым мне не хацелася ні за што на свеце. Дзяўчына засмяялася і пацягнулася. Як цудоўна! Пасля працяглага палону ў пакоі. Вельмі шкада, што мне трэба ісці. Это Биндинг заўсёды ў спешцы, заўсёды ў апошні момант. Ён сапраўды мог бы адкласці справу на заўтра. Биндинг? Вы дамовіліся з Биндингам? Яна кіўнула. З Биндингам яшчэ з некім. З гэтым некім усё і звязана, важная справа. Можаце зразумець? Не. Гэтага я зразумець не магу. Яна засмяялася, працягваючы гаварыць, але я не слухаў. Биндинг, а? Гэтае прозвішча было для мяне як гром з яснага неба. Я не думаў пра тое, што яго яна ведае даўней, чым мяне. Я толькі бачыў яго агромністы бліскучы б'юік, дарагі касцюм і кашалёк. А я бедная, адважная, прыгожаная каморка. Што я уявіў сабе, лямпу ад Хасе, крэслы ад Залеўскі, дзяўчына ўвогуле была мне не пара. Хто я такі? Пешаход, які пазычыў аднойчы кадзілак, варты жалю п'яніца. Больш нічога. Такіх процьма на кожным рагу. Я ўжо бачыў, як швейцар у лазе аддае чэсць Биндингу. Бачыў светлыя, цёплыя, дагледжаныя пакоі, дым цыгарэты элегантных мужчын. Я чуў музыку і смех з мяне. Назад, хутчэй назад. Прачуванне, надзея, чаго яны вартыя? Неразумна было на штосьці разлічваць, толькі назад. Калі хочаце, мы можам сустрэцца заўтра ўвечары, сказала Патрыцыя Хольман. Заўтра ў мяне не будзе часу. Альбо паслязаўтра ці ў любы дзень тыдня, у наступныя дні я вольная. Цяжка абяцаць. Мы сёння атрымалі заказ, відаць, прыйдзецца працаваць увесь тыдзень да позняй ночы. Я хлусіў. Але інакш не мог. Раптам я адчуў у сабе незвычайную злосць і ганьбу. Мы перайшлі плошчу, пайшлі па вуліцы каля могілак. Я убачыў Розу, якая ішла ад інтэрнацыяналя. Яе высокія боты блішчалі. Я мог бы звярнуць некуды ў бок і пры звычайных абставінах так і зрабіў бы.
Але цяпер я пайшоў ёй насустрач. Роза глядзела мімо мяне, быццам мы незнаёмыя. Это зразумела. Ніводная з гэтых дзяўчат не пазнае цябе на вуліцы, калі ты не адзін. Прывітанне, Роза! Яна спачатку разгублена глянула на мяне, потым на Патрыцыю, потым паспешліва кіўнула галавой і у неўразуменні пайшла далей. Праз некалькі крокаў ішла Фрыцый, памахваючы сумачкай. Чырвоныя вусны гарэлі, сцёгны віхляліся. Яна абыякава зірнула праз мяне, як праз шкляную шыбіну. Дзень добры, Фрыцый! Яна, нібы каралева, нахіліла галаву і нічым не выдала свайго здзіўлення. Але калі мы размінуліся, я пачуў, што яна наддала хады, каб абмеркаваць з Розай. Я ўсё яшчэ мог звярнуць у бакавую вуліцу, бо я ведаў, што пойдуць і астатнія. Была пара першага абходу. Але заўпарціўшыся, я ішоў напрасткі. Чаму я павінен пазбягаць іх? Я іх ведаў куды лепш, чым гэтую дзяўчыну побач з яе бендінгам і з яго б'юікам. Няхай яна бачыць, няхай разгледзіць усіх грунтоўна. Все яны ішлі адна за адной, асветленыя ліхтарамі. Прыгажуня Валі, бледная, танклявая, элегантная, Ліна на драўлянай назе, прысадзістая Эрна, кураня Марыён, чырванашчокая Марго, падобны да жанчыны Кікі ў трусіным палітоне. І нарэшце Мімі, бабуля з хворымі нагамі, падобная да абшчыпанай савы. Я вітаўся з усімі. А калі мы потым праходзілі міма мамкі з сасіскамі, я ад усяго сэрца паціснуў ёй руку. У вас тут шмат знаёмых, сказала Патрыцыя Хольман праз нейкі час. Такіх хапае. Я заўважыў, што яна зірнула на мяне. Мне здаецца, што нам час вяртацца, сказала яна праз хвіліну. Так, і мне здаецца, мы спыніліся каля дзвярэй дома. Всяго вам добрага і шмат радасці. Яна не адказала. З цяжкасцю я перавёў позірк з кнопкі званка на яе, і сапраўды я не паверыў сваім вачам. Яна стаяла, і замест крыўды у вачах у яе гарэлі агеньчыкі, рот крывіўся ва ўсмешцы, а потым яна засмяялася шчыра і бестурботна, яна проста засмяялася. Вы малое дзіця, Божа мой, якое вы малое дзіця. Я ўтаропіўся на яе. Ну, добра, як бы то ні было, і раптам зразумеў сітуацыю. Вы, мусіць, лічыце, што я паводжу сябе як ідыёт. Яна зноў засмяялася. Я хутка зрабіў крок наперад і моцна прыцягнуў яе да сябе. Няхай думае, што хоча, яе валасы дакрануліся да маёй шчакі, яе твар быў побач з маім, я адчуў слабы персікавы пах яе скуры, потым вочы яе наблізіліся, і я адчуў слодыч яе вуснаў. Яна пабегла, не даўшы мне апамятацца. Я вяртаўся міма мамкі з сасіскамі.
дай мне добрую порцыю. З гарчыцай я, стоячы з вялікай асалодай, з'еў сасіску. Алоіс прынёс мне з інтэрнацыяналя куфаль піва. Чалавек — смешнае стварэнне, правда, мамка? Ты, відаць, маеш рацыю. Учора падыходзіць пан, з'ядае 2 венскія сасіскі з гарчыцай, а потым не мае чым заплаціць. І вось, ужо позна. Ніводнага чалавека паблізу, што тут зробіш, вядома, я яго пусціла. І ўяві, сёння ён з'яўляецца зноў, плаціць за ўчарашнія сасіскі і дае мне яшчэ на чай. Даваенная натура, мамка. А ўвогуле, як ідуць справы? Дрэнна. Учора 7 пар венскіх сасісак і 9 сарделек. Ты ведаеш, каб не мае дзяўчаты, я даўно скапыцілася б. Яна мела на ўвазе прастытутак, якія падтрымлівалі мамку, як толькі маглі. Калі яны падчэплівалі кавалера, то пры магчымасці праводзілі яго каля кацялка мамкі, каб перад справай з'есці сардэльку і даць крыху зарабіць старой. Неўзабаве пацяплее, працягвала мамка, а вось зімой на золі і ў холадзе. Як не апранайся, ўсё роўна не ўберажэшся. Дай мне яшчэ сардэльку. Ой, так прыемна жыць. А як справы дома? Яна зірнула на мяне сваімі маленькімі празрыстымі вочкамі. Тое ж самае. Надоечы прадаў ложак. Мамка была замужам. 10 год назад яе муж трапіў пад электрычку, калі хацеў ускочыць на хаду. Яму ампутавалі абедзве нагі. Няшчасце дзіўным чынам адбілася на ім. Ён так саромеўся перад жонкай свайго калецтва, што перастаў з ёй спаць. Акрамя таго, ў бальніцы ён прызвычаіўся да морфію. Гэта хутка даканала яго. Ён трапіў кампанію гомасексуалістаў. І скора мужчына, які 50 гадоў быў нармальны, нікога не прызнаваў, акрамя хлопчыкаў. Іх ён не саромеўся, бо яны былі мужчыны. Для жанчын ён быў калека, якому здавалося, што ён выклікае агіду і спачування, а гэтага ён вытрымаць не мог. Для мужчын ён быў усяго толькі няшчасны. Каб мець грошы на хлопчыкаў і морфій, ён забіраў у мамкі ўсё, што знаходзіў, і прадаваў усё, што можна было прадаць. Але мамка не кідала яго, хоць ён часта яе лупцаваў. Яна разам з сынам стаяла каля свайго кацялка кожную ноч да 4 гадзін. Удзень яна мыла бялізну і прыбірала лесвіцы. У яе ўжо даўно балеў страўнік, але ніхто ніколі не бачыў яе ў дрэнным настроі. Яна лічыла, што ёй жывецца нядрэнна. Часам да яе прыходзіў муж, калі адчуваў сябе асабліва мярзотна, і плакаў. Гэта былі лепшыя хвіліны яе жыцця. Ты ўсё яшчэ на сваім добрым месцы? Я кіўнуў. Так, мамка, я добра зарабляю. Глядзіш, трымайся за месца. Пастараюся, мамка. Я прыйшоў дадому, каля пад'езда стаяла, нібы з неба звалілася служанка Фрэйда. Вы чароўнае дзіця.
Я адчуў патрэбу зрабіць нешта добрае. Яна скрывіла твар, быццам воцату каўтнула. Сур'ёзна, які сэнс вечна сварыцца? Жыццё занадта кароткае, Фрыда. Яно поўнае выпадковасці і небяспекі. Сёння трэба жыць дружна. Дамовіліся? Яна не заўважыла маёй працягнутай рукі, прамармытала нешта пра заклятых п'яніц і, грукнуўшы дзвярыма, знікла. Я пастукаў у дзверы да Георгі Блока. Праз шчыліну пад дзвярыма пранікала святло. Ён зубрыў. Пайшлі, Георгі, кусанём. Ён зірнуў на мяне. Яго бледны твар зачырванеўся. Я не хачу есці. Ён падумаў, што я клічу яго ад спачування. Таму і не хацеў. Спачатку паглядзі, а то потым пашкадуеш. Зрабі мне ласку. Калі мы ішлі праз калідор, я заўважыў, што дзверы ў Эрны Бёніх зачынены няшчыльна. За дзвярыма чулася ціхае дыханне. Ага, падумаў я, і пачуў, як у Хосе вельмі асцярожна шчоўкнулі замком, і дзверы таксама прачыніліся на сантыметр. Увесь пансіянат, відаць, напружана чакаў маёй кузіны. Пад зыркім святлом верхніх лямпаў стаялі парчовыя крэслы ад фрау Залеўскі. Ярко свяціла лямпа ад Хосе, асвятляючы ананасы, дарагую пячоначную каўбасу, скрылікі судака, бутэльку чэры. Калі мы з занямелым Георгі пачалі ўплятаць яду, у дзверы пастукалі. Я ведаў, што будзе. Увага, Георгі! Заходзьце! Дзверы адчыніліся, і, згараючы ад цікаўнасці, увайшла фрау Залеўскі. Першы раз у жыцці яна сама асабіста прынесла мне пошту. Нейкую рэкламу, якая тэрмінова заклікала мяне харчавацца сырымі прадуктамі. Яна прыбралася, як фея на баль. Великасветская дама з былых лепшых часоў, карункавая сукенка, шаль з махрамі, брошка з партрэтам нябожчыка Залеўскі. Саладжавая усмешка застыла раптам на яе твары. Расчараваная наўзіралася на Георгі, які засаромеўся. Я зарагатаў. Яна хутка ўзяла сябе ў рукі. Адстаўка, сказала яна з'едліва. Так і ёсць, пагадзіўся я, ўсё яшчэ любуючыся ёй. Якое шчасце, што з майго запрашэння нічога не атрымалася. Фрау Залеўскі нядобра глянула на мяне. І вы яшчэ смяецеся? Я ж заўсёды гаварыла. У вас заместа сэрца бутэлька з гарэлкай. О, моцна сказана. Можа, зробіце нам ласку, далучыцеся, шаноўная пані. Яна вагалася. Але потым цікаўнасць перамагла. Хацелася нешта даведацца. Я адкаркаваў бутэльку чэры. Позна, калі ўсё заціхла, я ўзяў паліто і коўдру і праз калідор пракраўся да тэлефона. Я ўкленчыў перад сталом, на якім стаяў апарат, накрыўся коўдрай паліто, зняў трубку, прытрымліваючы з-пад нізу левай рукой паліто. Я быў упэўнены, што так мяне ніхто не падслухае. У пансіяната былі надзвычай доўгія цікаўныя вушы.
Мне пашанцавала. Патрыцыя Хольман была дома. Вы даўно вярнуліся са сваёй таямнічай нарады? Амаль гадзіну назад. Шкада, каб я ведаў. Яна засмяялась. Не, нічога не выйшла б. Я ляжу ў пасцелі, у мяне зноў паднялася тэмпература. Вельмі добра, што я ўчас прыйшла да хаты. Тэмпература? Што это за тэмпература? А і нічога страшна. А што вы рабілі сёння? Абмяркоўваў з гаспадыняй міжнароднае становішча. А вы уладкавалі свае справы? Здаецца, ўсё ў парадку. Пад маім покрывам стала, стала горача, як у тропіках. Таму, як толькі пачынала гаварыць дзяўчына, я рабіў вентыляцыю, паспешліва ўдыхаў свежае паветра і зноў накрываўся, калі трэба было гаварыць самому. У вас няма знаёмага, якога завуць Роберт? Яна засмяялася. Здаецца, няма. Шкада. Мне вельмі хацелася б пачуць, як вы вымаўляеце гэтае імя. А можа, ўсё ж такі паспрабуеце? Яна зноў засмяялась. Ну так, проста для смеху. Напрыклад, Роберт Асёл. Роберт, малое дзіця. Ой, у вас выдатнае вымаўленне. А цяпер паспрабуем. Робі. Давайте. Робі. Робі п'яніца, вымавіў далёкі голас. А цяпер мне трэба спаць. Я прыняла снатворнае, галава ўжо гудзіць. Добра. Добранач. Спакойнага сну. Я паклаў трубку, скінуў паліто і коўдру, потым устаў на ногі і аслупянеў. На крок ад мяне за спінай, як прывід, стаяў пенсіянер-скарбнік, які жыў у пакоі каля кухні. Я нешта злосна прамармытаў. «Тсс!» – зашипеў ён. «Тсс!» – зрабіў я ў адказ. Ён узняў палец. «Я не выдам палітыка? Так? Што?» – здзівіўся я. Ён падміргнуў. «Не бойцеся, я сам крайне правы. Сакрэтная палітычная размова, правда?» Я зразумеў, самая найпалітычнейшая, сказаў я і выскаліўся таксама. Ён кіўнуў і прашаптаў: «Няхай жыве яго вялікасць! Ура! Ура! Ура!» – падхапіў я. А цяпер іншае пытанне. Вы ведаеце, хто вынаходнік тэлефона? Ён у здзіўленні пахітаў лысым чэрапам. І я не ведаю. Але гэта быў, напэўна, цудоўны хлопец. Нядзеля. Дзень гонак. Апошні тыдзень Кёстер трэніраваўся кожны дзень. Вечарамі мы да позняй ночы правяралі і змазвалі Карла да апошняга вінціка. Прывялі яго ў парадак. Цяпер мы сядзелі каля склада запасных частак і чакалі Кёстера, які пайшоў на месца старту. Сабраліся ўсе. Граў Валентин Ленц, Патрыцыя Хольман, а перш за ўсіх Юб у камбінезоне, у гоначным шлеме з акулярамі. Ён ехаў з Кёстерам асістэнтам, бо быў найлягчэйшы. Праўда,
Ленц сумняваўся. Ён сцвярджаў, што юпавы вялізныя вушы, якія стаялі тарчаком, будуць рабіць занадта вялікае супраціўленне. Таму адно з двух: або машына страціць 20 кіламетраў хуткасці, альбо яна ператворыцца ў самалёт. Дарэчы, як вы атрымалі англійскае імя? Спытаў Готфрід у Патрыцыі Хольман, якая сядзела побач з ім. Мая маці была англічанка, яе звалі, як і мяне, Пат. Пат. Это зусім іншая справа. Гэта вымаўляецца куды лягчэй. Ён прынёс шклянку і бутэльку. Ну, тады за добрае таварышаванне, Пат. Мяне завуць Готфрід. Я ўтаропіўся на яго. У той час, калі я ўсё яшчэ пакутаваў, не ведаючы, як да яе звяртацца, ён бесцырымонна вырашыў гэтую задачу тут, сярод белага дня. І яна засмяялася і сапраўды пачала называць яго Готфрідам. Але гэта яшчэ нічога ў параўнанні з паводзінамі Грау. Ён быццам зусім з'ехаў з глузду і не адрываў ад яе вачэй. Ён грымотна дэкламаваў ёй вершы, а потым заявіў, што павінен намаляваць яе. І сапраўды ён прысеў на скрынку і пачаў маляваць. Слухай, Фердынанд, старое пудзіла. Я забраў у яго блокнот. Не траць свой талент на жывых. Малюй нябожчыкаў. І больш размаўляй на агульныя тэмы. Я за дзяўчыну перажываю. Вы прап'еце потым са мной рэшткі багатай цёткі майго гаспадара? Наконт усіх рэшткаў не ведаю, але нагу абавязкова. Добра. Тады я цябе пашкадую, хлопчык. Ляск матораў, нібы кулямётная страляніна, разнёсся ўздоўж шашы. Пахло паляным маслам, бензінам і рыцынай. Цудоўны ўзбуджальны пах, цудоўны ўзбуджальны віхор матораў. Побач, у добра абсталяваных боксах, шумелі механікі. Мы былі аснашчаны даволі сціпла. Такія-сякія інструменты, свечы запальвання, 2 колы з запаснымі кіхамі, якія мы задарма атрымалі ад нейкай фабрыкі, некалькі дробных запасных частак. Вось і ўсё. Завод не фінансаваў Кёстера. Мы мусілі ўсё аплачваць самі. Таму і мелі няшпад. Прыйшоў Ото, за ім Браумюллер, ужо апрануты для гонкі. Ну, Ото, сказаў ён, калі сёння мае свечы вытрымаюць, ты прапаў. Але яны не вытрымаюць. Паглядзім, сказаў Кёстер. Браумюллер пагразіў Карлу. Сцеражыся майго шчаўкунчыка. Шчаўкунчыкам Браумюллер называў сваю новую вельмі цяжкую машыну. Яна лічылася фаварытам. «Карлу ставіць табе ногі, Тэа!» — крыкнуў яму Ленц. Браумюллер хацеў адказаць на салдацкай мове гонару, але прыкусіў язык, калі заўважыў паміж нас Патрыцыю Хольман. Ён вылупіў вочы, няёмка ўсміхнуўся неведама чаму і падаўся прэч. «Поўны поспех», — сказаў Ленц. Над шашой разнёсся брэх матораў. Кёстеру пора было рыхтавацца. Карл быў заяўлены ў класе спартыўных машын. «Шмат мы табе не дапаможам, Ото». Я паглядзеў на інструмент. Ён адмахнуўся, і не трэба. Калі Карл паламаецца, тады не дапаможа нават цэлая майстэрня. Ці выставіць табе шыльды, каб ты бачыў, як ідзеш?
Кёстер пахітаў галавой. Старт будзе агульны, сам убачу. Ды Юб будзе сачыць. Юб старанна заківаў галавой. Ад хвалявання яго біла ліхаманка. Ён бесперапынна жаваў шакалад. Але гэта пакуль што. Як толькі прагучыць стрэл на старт, ён зробіцца спакойны, як чарапаха. Што ж, наперад з Богам. Мы выпихнули Карла. Только не затрымайся на старце, любая моя здыхляціна, сказаў Ленц, гладзячы радыятар. Не расчарану, не расчаруй свайго старога тату, Карл. Карл сарваўся з месца, мы глядзелі яму ўслед. Зірні на смешную ламачыну, раптам сказаў нехта побач з намі ззаду. Кропля ў кроплю. Страус. Ленц горда выпрастаўся. Вы маеце на ўвазе белую машыну? Спытаў ён пачырванелы, але спакойны. Менавіта, адказаў яму даўгалыгі механік суседняга бокса, не паварочваючы галавы, і падаў свайму суседу бутэльку піва. Ленц пачаў заікацца ад злосці і намерыўся пераскочыць праз нізкую дашчаную загародку. Дзякаваць Богу, ён яшчэ не пачаў абражаць. Я адцягнуў яго назад. Кінь глупства, ты патрэбны нам тут. Навошта табе загадзя лезці ў бальніцу? Ён вырываўся за слінай упартасцю. Ён не трываў ніводнага слова супроць Карла. Бачце, сказаў я Патрыцыі Хольман, вось вам і апошні рамантык, гэты звар'яцелы баран. Няўжо вы поверыце, што ён калісьці пісаў вершы? Словы падзейнічалі імгненна. Я закрануў яго больку. Задоўга да вайны, попрасіў прабачэння Готфрыд. Акрамя таго, дзіця, звар'яцець на гонках не ганьба. Так, пат. Быць вар'ятам увогуле не ганьба. Готфрыд аддаў чэсць. Мудра сказана. Шум матору заглушыўся астатняе. Паветра скаланулася, скалануліся зямля і неба. Поле праімчалася міма. Перадапошні жывёліна спатыкнулася ўсё ж на старце. Нічога. Старт, слабае месца Карла. Ён бярэ разгон паволі, затое потым яго ўжо не спыніць. У заціхаючы гул матораў свідраваліся гукі гучнагаварыцеляў. Мы не поверылі сваім вушам. Бургер, небяспечны канкурэнт, застаўся на старце. Машыны выючы набліжаліся, яны падскоквалі ўдалечыні, як конікі дзёгцікі на дарозе, павялічваліся, потым праімчаліся на процілеглым баку трыбуны, робячы вялікі віраж. Іх пакуль што было 6. Кёстер, як і раней, на перадапошнім месцы. Мы былі напагатове. То мацней, то слабей у паветры чуўся рык матораў і рэха. Потым зграя вырвалася напрамую. Адзін наперадзе, другі, трэці шчыльна за ім, потым Кёстер. На павароце ён выйграў і цяпер ішоў 4. З-за воблакаў паказалася сонца. Шырокія светлыя і шэрыя палосы павіслі над шашой, пакрытай, як тыгр, плямамі святла і теню. Па людскім натоўпе на трыбунах плылі тені ад аблокаў. Шум матораў, як д'ябальская музыка, хваляваў нашу кроў. Ленц таптаўся на месцы, пакутуючы. Я дашчэнту разжаваў сваю цыгарету. А Патрыцыя Хольман прынюхвалася да наваколля, як маладое жарабя ў ранку. Толькі Валянцін іграў. Спакойна сядзелі і грэліся на сонейку. Зноў загрукала неверагоднае сэрца, біццё машын, якія набліжаліся, праляталі міма трыбун. Мы ўпіліся позіркамі ў Кёстера.
Ён пахітаў галавой, кіхі мяняць не трэба было. На наступным крузе ён ужо дагнаў трэцюю машыну і сядзеў яе на хвасце. Так яны вырваліся на бясконцую прамую. Чорт возьми! Ленц зрабіў глыток з бутэлькі. Ён трэніраваўся, сказаў я Патрыцыі Хольман. Віражы яго стыхія. Можа, глытняце з пляшкі, пат? Спытаў Ленц. Я злосна глянуў на яго. Ён вытрымаў мой позірк, не міргнуўшы. Лепш са шклянкі, сказала яна. Піць з бутэлькі я яшчэ не навучылася. Вось як! Готфрыд дастаў шклянку. Гэта недахопы сучаснага выхавання. На наступных кругах удзельнікі расцягнуліся. Лідзіраваў Браумюллер. Першыя 3 машыны паступова вырваліся метраў на 300. Кёстер, шчыльна параўняўшыся з трэцяй машынай, знік за трыбунамі. Потым машыны зноў з'явіліся. Мы паўскоквалі, а дзе ж трэцяя? Ота імчаўся адзін за 2 першымі. А вось, гуркочучы, з'явілася і трэцяя машына. Заднія шыны разляцеліся на шматкі. Ленц зласліва усміхаўся. Машына спынілася каля суседняга бокса, даўгалыгі механік лаяўся. Праз мінуту машына зноў была гатова. Наступныя кругі нічога не змянілі. Ленц адклаў хранометр і пачаў падлічваць. У Карла яшчэ ёсць рэзервы. Баюся, што у астатніх таксама, сказаў я. Малавер! Ён кінуў на мяне знішчальны позірк. І на перадапошнім крузе Кёстер пахітаў галавой. Ён вырашыў рызыкнуць. Не мяняць кіхі. Яшчэ не было так спякотна, каб яны не вытрымалі. Празрыстай істотай павісла напружанне над шырокай плошчай трыбунамі, калі машыны пайшлі на апошні круг. Возьміцеся ўсе за дрэва! Я ўчапіўся ў ручку малатка, Ленц паклаў мне руку на патыліцу, я адпіхнуў яго, ён усміхнуўся і ухапіўся за бар'ер. Гул нарастаў да выцця, выццё да рыку, рык да грому, да высокага з прысвістам спеву машын, што імчалі, намагаючыся з апошнія сілы. Браумюллер уляцеў віраж, за ім неслася другая машына, і заднія колы скрыгаталі, шыпелі, на іх шла ніжэй, чым першая, больш крута. Гоншчык, відаць, хацеў выйграць такім чынам. «Памылка!» – крыкнуў Ленц. А тут якраз з'явіўся і Кёстер. Яго машына з разгону вылетела аж за знешні край. Мы на імгненне анямелі. Здавалася, што ён зараз вылеціць за паварот. Але мотор заров, і машына ўтрымалася. Ён упісаўся на поўным газе. Ленц кіўнуў вар'яцтва. Мы перавесіліся цераз бар'ер. Ад хвалявання нас біла ліхаманка. Ці пашанцуе. Я падняў Патрыцыю Хольман на скрынку з інструментаў. Так будзе лепш відаць. Абапрыцеця на маё плячо, глядзіце уважліва. Ён і гэтага абставіць на павароце. «Абставіў!» – крыкнула яна. «Ужо перагнаў!» Ён доганяе Браумюллера. О, Боже святы Майсей! Это крычаў Ленц. Ён сапраўды ўжо перагнаў таго і набліжаецца да Браумюллера. У воблаку ўзнятай буры 3 машыны то з'яўляліся, то знікалі. Мы крычалі, як звар'яцелыя. Да нас падключыліся Валентин і граў са сваім неверагодным басам. Кёстеру удалася яго шалёная задума. Ён перагнаў другую машыну на павароце зверху, таму што той памыліўся і на крутым віражы страціў хуткасць. Цяпер ото, як каршун, кінуўся за Браумюллерам, які раптам аказаўся метраў за 20 ад яго. Відаць, у таго нешта здарылася з запальваннем. «Дай яму, Ота, дай яму! З'еш чаўкунчыка!» Мы замахалі рукамі.
Машыны схаваліся на апошнім павароце, Ленц гучна маліўся ўсім багам Азіі, Паўднёвай Амерыкі, каб тыя дапамаглі. Ён махаў сваім амулетам. Патрыцыя Хольман, абапіраючыся на маё плячо, напружана ўглядалася ўдалечынь, выцягнуўшы твар, які напамінаў скульптурку на носе галеры. І вось яны з'явіліся. Мотор Браумюллера ўсё яшчэ чмыхаў, увесь час чуліся перабоі. Я заплюшчыў вочы. Ленц адвярнуўся да дарогі спінай. Мы хацелі улашчыць лёс. Нечы крык прымусіў нас павярнуць твары. Мы яшчэ паспелі ўбачыць, як Кёстер першы перасек фінішную лінію, на 2 метры адарваўшыся ад суперніка. Ленц як звар'яцеў. Ён шпурнуў інструмент на зямлю і зрабіў стойку на руках, на шынах. Што вы нядаўна сказалі? Ён стаў на ногі і звярнуўся да механіка Геркулеса. Ламачына? Ха-ха! От, слухай, не квакай над вухам, адказаў механік. І ўпершыню за ўвесь час, колькі я яго ведаю, апошні рамантык не раз'ёшыўся ад знявагі, а дзіка затросся ад рогату. Мы чакалі Ота. Ён затрымаўся каля арганізатараў гонак. Готфрід! Пачуўся раптам хрыплаваты голас у нас за спінай. Мы азірнуліся. Мы ўбачылі чалавека гару у занадта вузкіх паласатых штанах, у неверагодна цесным пінжаку колеру марэнга і ў чорным капелюшы. «Альфонс!» — усклікнула Патрыцыя Хольман. «Уласнай персонай! Мы перамаглі, Альфонс! Моцна, моцна, дык я, відаць, спазніўся, а?» «Ты ніколі не спазняешься, Альфонс!» — сказаў Ленц. «Вырашыў прынесці вам сёе-тое перакусіць. Холоднай смажаніны, салёных скабак, всё парэзана. Давай сюды, садзіся, золатка наша! Зараз навалімся!» Ён разгарнуў пакет. «Боже мой!» — сказала Патрыцыя Хольман. «Тут же на цэлы полк!» «Потым будзе відаць», — разважыў Альфонс. «Між іншым, ёсць кмінная гарэлка, холодненькая». Ён дастаў 2 бутэлькі, ужо адкаркаваныя. «Моцна, моцна», — сказала Патрыцыя Хольман. Ён зычліва падміргнуў ёй. З ляскатам падкаціў Карл. На зямлю саскочылі Кёстер і Юб. Юб быў падобны на маладога Наполеона. Вушы ў яго свяціліся, як царкоўныя вокны. Ён у абдымках трымаў жудасна безгустоўны вялізны срэбны кубак. «Сёмы!» — сказаў Кёстер. «Іншага нічога людзям і ў галаву не прыйдзе». «Толькі гэты збан?» — спытаў Альфонс. «І ніколечкі грошай?» «Ёсць», — супакоіў яго Ота. «Ёсць і грошы». «Ну, тады мы зараз засыпемся грашыма. Можна, відаць, можна прыемна правесці вечар. У мяне справа гонару», — адказаў Ленц. «Гороховы суп са свінымі вантробамі, ножкамі і вушамі», — сказаў Альфонс, і нават на твары Патрыцыі Хольман адбілася пачцівасць. «Вядома, бясплатна», — дадаў ён. Падышоў Браумюллер, праклінаючы сваю няўдачу, з поўнай жменяй свечаў запальвання, запырсканых маслам. «Супакойся, Тэо!» — крыкнуў Ленц. «Першы прыз у наступных гонках дзіцячых вазкоў, безумоўна, твой. Можна ўзяць
Рэванш хоть на коньяку? Спытаў Браўмюллер. Пі хоць поўнымі куфлямі, сказаў Граў. Тут ваши шансы слабыя, пан Браўмюллер, заявіў Альфонс як спецыяліст. Ні разу яшчэ не бачыў, каб Кёстер напіўся. Я яшчэ ні разу не бачыў, каб Карл пераганяў мяне, сказаў Браўмюллер, акрамя сённяшняга дня. Не траць адвагі, сказаў Граў. Ось табе шклянка. Вып'ем за машыну, знішчальніцу культуры. Калі мы сабраліся ад'язджаць, мы хацелі забраць з сабой рэшту прадуктаў, прынесеных Альфонсам. Іх хапіла б, каб накарміць некалькі чалавек. Але мы знайшлі толькі паперу, на якой яны ляжалі. Што за д'ябал, сказаў Лен. Ён паказаў на Юпа, які сарамліва ўсміхаўся. У яго яшчэ былі поўныя жмені, а жывот напяўся як бубен. Таксама рэкорд. Пасля абеду Альфонса мне здалося, што Патрыцыя Хольман карыстаецца занадта вялікім поспехам. Я выпадкова пачуў, што Граў зноў прапанаваў намаляваць яе. Яна засмяялася і сказала, што ў яе не хопіць цярпення. Лепш сфотаграфавацца. Гэта яму якраз больш падыходзіць. Магчыма, ён намалюе вас з фатаграфіі. Спакойна робі. Фердынанд утаропіўся на пад сваімі вялізнымі блакітнымі, як у дзіцяці, вачыма. Гарэлка робіць цябе злосным, мяне чалавечным. Вось у чым розніца паміж нашымі пакаленнямі. Ён гадоў на 10 старэйшы за мяне. Сёння гэта розніца на цэлае пакаленне. Розніца на цэлае жыццё. Розніца на тысячагоддзя. Што вы, хлопцы, ведаеце пра жыццё? Вы ж баіцеся сваіх пачуццяў. Вы не пішаце лістоў, а тэлефануеце. Вы больш не марыце. Замест гэтага выязджаеце на выхадны за горад. Вы разважлівыя ў каханні і неразважлівыя ў палітыцы. Пакаленне вартае жалю. Я слухаў яго толькі адным вухам. Другім я слухаў Браўмюллера. Ён, ужо хістаючыся, даводзіў Патрыцыі Хольман, што яна абавязкова павінна браць у яго урокі язды на машыне. Он пакажа ёй усё, што ўмее. Пры першай магчымасці я адвёў яго ў бок. Вельмі шкодна для здароўя, Тэо, асабліва спартсмену, калі ён зашмат завіхаецца каля жанчыны. Толькі не мне. У мяне здароўе на дзіва. Цудоўна. Тады я скажу пра тое, што шкодна і табе. Атрымаць вось гэтай бутэлькай па галаве. Ён крыва усміхнуўся. Схавай свой меч, хлапчук. Ты ведаеш, па чым пазнаюць кавалера? Па прыстойных паводзінах, калі ён нап'ецца. А ты ведаеш, хто я? Хвалько? Я не баяўся, што нехта з іх сапраўды паспрабуе адбіць яе. Такога ў нас не было. Але я не быў упэўнены, як павядзе сябе дзяўчына. Магло ж так здарыцца, што нехта з іх спадабаецца ёй. Мы занадта мала ведалі адно аднаго, каб быць упэўненымі. А ці была яна
упэўненасць увогуле. Ці не знікнуць нам непрыкметна, спытаў я. Яна згодна кіўнула. Мы хадзілі па вуліцах, зрабілася сыра, туманы паволі апускаліся на горад, зялёныя і срабрыстыя туманы. Я ўзяў руку пат і схаваў яе ў кішэні свайго паліто. Так мы блукалі доўга. Змарылася? Яна пахітала галавой і заўсміхалася. Я паказваў ёй на кафэ, міма якіх мы праходзілі. Зойдзем куды-небудзь? Не, больш туды не хачу. Мы пайшлі далей, падышлі да могілак. Яны напаміналі ціхі востраў сярод каменнай плыні дамоў. Дрэвы шумелі, іх кроны патаналі ў змроку. Мы знайшлі свабодную лаўку і селі. Ліхтары перад намі каля вуліцы былі акружаны мігатлівымі аранжавымі німбамі. У тумане, які ўсё гусцеў, святло вытварала казачныя цуды. Хрушчы ап'янела выляталі з ліп, кружыліся вакол ліхтароў і цяжка біліся аб вільготныя плафоны. Туман ператварыў усё. Ён падымаў прадметы і вызваляў іх. Гасцініца насупраць плыла ўжо, як акіянскі карабель з асветленымі каютамі над чорным люстэркам асфальту. Шэры цень царквы ператварыўся ў прывідны паруснік з высокімі мачтамі, якія губляліся ў чырвона-шэрым святле, і ўжо паплылі караваны дамоў. Мы моўчкі сядзелі поплеч. Туман усё зрабіў нерэальным. І нас таксама. Я зірнуў на дзяўчыну. У яе шырокіх вачах адбіваўся бляск ліхтароў. Падсунься бліжэй да мяне, а то цябе знясе туман. Яна павярнулася да мяне тварам. Яна ўсміхалася. Рот у яе быў крыху адкрыты, блішчалі зубы, яе вочы адкрыта глядзелі на мяне. Але мне здавалася, быццам яна не бачыць мяне, быццам яна ўсміхаецца не мне, а проста ў шэра-срабрыстую плынь, быццам яе ўсхвалявалі казачныя павевы ў кронах, кроплі якіх сцякалі па ствалах, быццам яна прыслухоўвалася да цёмнага нячутнага поклічу за дрэвамі па-за светам. Быццам ёй трэба будзе зараз устаць і пайсці праз туман без мэты, з упэўненасцю, што трэба падпарадкавацца гэтаму цёмнаму таямнічаму поклічу зямлі і жыцця. Ніколі не забуду гэты твар. Ніколі не забуду, як ён потым нахіліўся да мяне, як ён ажыў, як маўкліва напоўніўся ласкай і пяшчотай, светлай цішынёй, нібы расцвіў. Ніколі не забуду,
як яе вусны знайшлі мае, як яе вочы наблізіліся да маіх, як яны былі блізка ад мяне, гледзячы на мяне запытальна, сур'ёзна, адкрыта, іскрыста, і як яны потым паволі заплюшчыліся, быццам аддаючыся на маю волю. Туман плыў, плыў. Над магільныя крыжы невыразна тырчалі з яго палосаў. Я накінуў на нас паліто. Горад патануў. Час памёр. Мы так праседзелі доўга. Паступова вецер мацнеў, цені хісталіся ў шэрым паветры перад намі. Я пачуў шоргат крокаў, ціхае мармытанне, потым прыглушаны звон гітар, я ўзняў галаву, цені набліжаліся, ператварыліся ў цёмныя постаці, яны ўтварылі кола, цішыня, і раптам гучны спеў «Бог шукае і цябе». Я ўскочыў, прыслухаўся, што здарылася. Ці мы на месяцы? Гэта ж быў сапраўдны хор, двухгалосы жаночы хор. «Грэшнік, дух свой разагні!» грымнула над могілкамі ў рытме вайсковага марша. Я паглядзеў на пад. Нічога не разумею. «Спавядайся ў журбе!» зноў пачулася ў бадзёрым тэмпе. Раптам да мяне дайшло, Божа мой, ды гэта ж армія выратавання. «Прэч грахі з душы гані!» заклікалі цені, зноў спеў мацнеў, карыя вочы пад заіскрыліся, і губы і плечы ўздрыгнулі. Над могілкамі грымела ўсё гучней. «У агонь пякельны ты трапіш за свае грахі, чуеш, кліча Бог святы, дык бяжы, не будь глухі!» Ціха, каб на вас пярун! Даляцеў раптам злосны голас туману. На момант наступіла разгубленая цішыня. Але армія выратавання звыклася з нягодамі, хор падхапіў песню яшчэ дружней. «Ты чаго прыйшоў сюды? Каб паціскацца, д'ябал, на вас! Няўжо і тут няма спакою? Вабіць сатана цябе!» Сілай кінулі яму ў адказ. «Вы, старыя порхаўкі, мяне ўжо ніяк не забавіце!» Я пырснуў, пад таксама не магла ўжо стрымацца. Мы як не лопаліся ад смеху з гэтай дуэлі на могілках. Армія выратавання ведала, што лаўкі тут былі прытулкам для парачак, якім больш не было куды схавацца ад гарадскога тлуму. Вось чаму армія і пайшла ў грандыёзнае наступленне. Яна арганізавала нядзельную аблаву па выратаванні душ. Непастаўленыя галасы набожна і гучна выгуквалі словы песні. Дрынь-брынь старанна падтаквалі гітары. Могілкі ажывіліся. Смех і рэплікі пачуліся з туману. Відаць, усе лаўкі былі занятыя. Адзінокі змагар за каханне атрымаў магутную падтрымку аднадумцаў. Утварыўся хор пратэсту. У ім, відаць, было нямала былых вайскоўцаў, якіх растрывожыла маршавая музыка.
бо неўзабаве магутна грымнула бессмяротная песня. Я поехала ў Гамбург аднойчы, я дзяўчына, што шчасце лаўлю. Грэх прыводзіць да бяды, прагучаў хор Святош яшчэ раз, і чуваць было, што армія выратавання у вялікай трывозе, але зло перамагло. Маё імя згубілася ў ночы, бо я толькі за грошы люблю. Грымнула з грубых глотак. Пора даваць драла, сказаў я пад. Я гэтую песню ведаю, у ёй некалькі куплетаў гучаць даволі моцна. Прэч адсюль. Мы зноў аказаліся ў горадзе, напоўненым гудкамі машын і шоргатам колаў. Але сам горад, як хто зачараваў. Туман ператварыў аўтобусы ў казачных жывёлін, машыны сталі кошкамі, што з бліскучымі вачыма крадуцца да сваёй ахвяры, а вітрыны заваблівымі стракатымі пячорамі. Мы пайшлі па вуліцы міма могілак і перасеклі кірмашовую плошчу. Каруселі ўзвышаліся ў вільготным паветры, як шумныя вежы. Напоўненыя музыкай і бляскам чортава кола іскрылася пурпурам, золатам і смехам, а лабірынт міргаў блакітнымі агнямі. Блаславёны лабірынт! Чаму? Мы ж аднойчы былі тут разам. Яна пацвердзіла, кіўнуўшы галавой. У мяне такое пачуццё, быццам гэта было бясконца даўно. Можа, зноў зойдзем? Не, больш не хачу. Не хачу, пап. Ты хочаш выпіць? Яна адмоўна пахітала галавой. Яна выглядала чароўна прыгожай. У тумане, які ахінаў яе лёгкім покрывам, яна выглядала яшчэ больш бліскуча. Ты не змарылася? Яшчэ не. Мы праходзілі міма атракцыёнаў, дзе надоечы накідвалі колцы на кручкі. Тут віселі лямпы, якія свяціліся белаіскрыстым карбідным святлом. Падзірнула на мяне. Не, сёння не гуляю. Не кіну ніводнага колца, калі б нават была магчымасць выйграць вінны склеп Александра Македонскага. Мы пайшлі далей па плошчы і праз парк. Недзе тут павінен быць бэс. Так. Ён пахне ўжо здалёку вельмі моцна, праўда? Назірнула на мяне. Праўда. Пэўна, ўжо распусціўся. Бэзам пахне цяпер увесь горад. Я неўпрыкмет зірнуў направа-налева, ці няма дзе вольнай лаўкі, але ці бэз быў вінаваты, ці нядзеля, ці мы? Не было ніводнай. Все былі занятыя. Я зірнуў на гадзіннік. 1:00 гадзіна ночы. Давай пойдзем да мяне. Там мы будзем удваіх. Яна не адказала. Але мы вярнуліся. Каля могілак мы ўбачылі штосьці нечаканае. Армія выратавання атрымала падмогу. Цяпер хор стаяў у 4 рады. З'явіліся не толькі сёстры, але і 2 шэрэнгі братоў у форме. Спеў ужо гучаў не ў 2 галасы, а ў 4, як арган. У рытме вальса над магільнымі помнікамі лунала «Святы Єрусалім».
На пазіцыі больш не было чутно. Яе змялі. Настойлівасць, часцяком гаварыў дырэктар маёй гімназіі Хілерман. Настойлівасць і стараннасць лепш, чым распуста і геніяльнасць. Я адчыніў дзверы, на момант засумняваўся, а потым уключыў святло. Калідор зеўраў перад намі, як жоўтая агідная кішка. Заплюшчы вочы. Відовішча не на слабыя нервы. Я рыўком падняў яе на рукі, паволі пайшоў звычайным крокам, быццам я адзін, міма скрыні газавых пліт да сваіх дзвярэй. Жудасна, праўда? Я ўтаропіўся на плюшавы гарнітур перад намі. Так, цяпер мне не хапала парчовых крэслаў фар Залеўскі, не хапала дывана, лямпы ад Хасе. Зусім не жудасна. Жудасна, я падышоў да акна. А від прыгожы. Можа, падсунем крэслы да акна? Падхадзіла па пакоі. Зусім не дрэнна, галоўнае, казачна цёпла. Табе холадна? Я люблю, калі цёпла. Не люблю холаду і дажджу, не магу іх трываць. Божа мой, а мы праседзелі столькі часу ў тумане. Тым утульней цяпер тут. Яна пацягнулася і зноў пачала хадзіць сваёй прыгожай хадой па пакоі. Я разгубіўся і азірнуўся вакол сябе. Дзякаваць Богу, рэчы былі не вельмі параскіданыя. Растаптаныя хатнія пантофлі адным ударам зафутболіў падложак, падстаяла перад шафай і глядзела ўверх. Наверсе ляжаў стары чамадан, падараваны мне ленцам. Ён увесь быў абклеены этыкеткамі, сведкамі яго далёкіх вандровак. Рыо-де-Жанейра? Манаас? Сантьяго? Буэнос-Айрес? Лас-Пальмас, чытала яна. Яна адсунула назад чамадан і падышла да мяне. І ты ўжо ўсюды пабываў? Я нешта прамармытаў. Яна взяла мяне под руку. Давай, раскажы мне пра ўсё. Раскажы пра тыя гарады. Это ж, відаць, так цудоўна пабываць так далёка. А я? Бачыў яе перад сабой, прыгожую, маладую, поўную нецярплівасці. Матылька, які па шчаслівай выпадковасці заляцеў у мой варты жалю недагледжаны пакой, у маё нічога не вартае бязмэтнае жыццё. Гэты матылёк быў са мной. І ўсё ж не са мной. Адзін толькі подых. І ён мог пырхнуць і зноў паляцець. Лайце мяне, праклінайце мяне. Але я не мог. Не мог не пацвердзіць, не мог сказаць, што я там ніколі не быў. Цяпер не мог. Мы стаялі каля акна, туман клубіўся і наплываў на шыбу, а я адчуваў. За ім зноў чакала мяне ўтоенае, схаванае мінулае, сырыя, шэрыя дні, пустэча, бруд, шматкі гіблага існавання. Бездапаможнасць, нікчэмнае выхвалянне бязмэтна адбарабаненага жыцця. Але тут, у цяні перада мной, неверагодна блізка ціхае дыханне, недатыкальная прысутнасць,
цеплыня, выразнае жыццё. Я павінны быў утрымаць яго, зрабіць яго сваім. Рыо-де-Жанейра порт, нібы казка. Мора ўпісваецца ў бухту, утвараючы 7 дуг, а над імі уздымаюцца белы зіхоткі горад. Я пачаў расказваць пра спякотныя гарады, бясконцыя раўніны, пра жоўтыя плыні рэк, пра бліскучыя астравы і пра кракадзілаў, пра лясы, што паглынаюць дарогі, пра крык ягуараў начамі. Калі рачны параход плыве праз чад выпарэнняў ванільных ліянаў і архідэяў, праз задушлівасць, гнілі, змрок. Всё гэта я чуў ад ленца, але цяпер я ўжо амаль што верыў, што быў там сам. Так дзіўна перапляліся ўспаміны, і імкненне трапіць туды з жаданнем дадаць да пустой і змрочнай мітусні свайго жыцця крыху бляску, каб толькі не страціць гэтага неверагоднага прыгожага твару перада мной, гэтай раптоўнай надзеі, гэтай кветкі, што абяцае шчасце. Ці варты я яго? Пазней я гэта ўсё змагу растлумачыць, але пазней, калі буду значыць штосьці большае, калі ўсё ўсталюецца, пазней, не цяпер. Манас, сказаў я, Буэнос-Айрес. І кожнае слова утойвала ў сабе просьбу і заклінанне. Ноч. За акном пайшоў дождж. Кроплі падалі мякка і пяшчотна, яны не пляскалі, як месяц таму назад па лісці ліпы. Цяпер яны з ціхім шумам ліліся на маладую гнуткую лістоту, яны туліліся да яе і сцякалі па ёй уніз. Містычнае свята і таямнічая плынь да каранёў. Адкуль вада зноў здымецца і сама стане лісцем, якія будуць чакаць дажджу ў вясновыя ночы. Настала цішыня. Змоўк вулічны шум, адзінокі ліхтар гарэў над тратуарам. Тонкія лісточкі дрэва, асветленыя знізу, былі амаль белыя, ледь не празрыстыя, а кроны былі падобныя да мігатлівых светлых ветразяў. Паслухай, дождж, пад, дождж. Яна ляжала каля мяне. Яе валасы ўздымаліся чорнай капой на белай падушцы. Твар над чарнатой валасоў здаваўся вельмі бледны. Адно плячо вытыркнулася ўверх. Аднекуль на яго падала святло, яно свяцілася матавай бронзай. Вузкая полоска святла лягла на руку. Паглядзі, яна падняла на святло далоні. Мне здаецца, што гэта з вуліцы ад ліхтара. Яна прыўзнялася. Цяпер яе твар таксама быў асветлены.
Святло падала на плечы, грудзі, жоўтае, як ад васковай свечкі. Яно змянялася, злівалася, рабілася аранжавым. У ім утвараліся блакітныя колцы. І раптам за яе спінай з'явілася цёплая чырвань, нібы німб. Яна перакінулася вышэй і паволі паплыла па столі пакоя. Это реклама цыгарэт насупраць. Бачыш, які прыгожы твой пакой. Прыгожы ад тваёй прысутнасці. Гэты пакой ужо ніколі не будзе такі, як быў. Таму што ты пабыла тут. Яна стала на калені, агорнутая блакітным святлом. Але я ж часта буду тут. Часта. Я ляжаў ціха і глядзеў на яе. Мне ўсё бачылася, як у мяккім выразным сне. Я ўвесь быў расслаблены, вольны, спакойны і вельмі шчаслівы. Якая ты прыгожая, Пат, куды прыгажэйшая, чым у любой сукенцы. Яна усміхнулася і нахілілася да мяне. Ты мусіш вельмі моцна любіць мяне, Робі. Я не ведаю, што мне рабіць без кахання. Яе вочы як прывязалі мяне. Яе твар быў зусім блізка ад майго, ён быў рухомы, зусім адкрыты, напоўнены гарачай сілай. Ты павінен трымаць мяне. Мне патрэбна нехта, хто б трымаў мяне, то я павалюся. Я баюся. Не відаць, каб ты баялася. Баюся. Толькі не выдаю, я часта баюся. Я ўтрымаю цябе. Я цябе буду моцна трымаць, Пат. Ты яшчэ падзівішся. Яна ўзяла мой твар у далоні. Праўда? Я кіўнуў. Яе плечы свяціліся жоўтым колерам, нібы ў глыбокай вадзе. Я ўхапіў яе рукі, прыцягнуў яе да сябе. Нас падхапіла вялікая хваля, якая ззяла, дыхала, расла, расла, расла і нарэшце накрыла увесь белы свет. Яна спала у маіх абдымках. Я часта прачынаўся і глядзеў на яе. Мне здавалася, што канца ночы не будзе. Мы луналі недзе па-за часам. Всё здарылася так хутка, я нават не зразумеў, я не думаў, што мяне хтосьці можа пакахаць. Я прызнаваў, што для мужчыны я магу быць выдатным таварышам. Я не мог сабе ўявіць, за што мяне можа пакахаць жанчына. Мне здавалася, што толькі пройдзе ноч гэтая, я прачнуся, і ўсё мінецца. Змрок пашарэў, я ляжаў ціха. Мая рука пад галавой Пат здранцвела, я нічога не адчуваў, але я не варушыўся. Толькі тады, калі яна павярнулася ў сне і уткнулася ў падушку,
Я змог вызваліць руку. Ціхенька ўстаў, пачысціў зубы, пагаліўся, адэкалонам я пацёр валасы патыліцу. Всё было незвычайнае. І шэры паўзмрок пакоя, і думкі, і цёмныя абрысы дрэў за акном. Калі я павярнуўся, то ўбачыў расплюшчаныя вочы Пат. Яна глядзела на мяне, я сумеўся. Хацем. Я падышоў да яе і сеў на край ложка. Няўжо гэта праўда? Чаму ты пытаешся? Не ведаю. Можа, таму, што ўжо раніца пасвятлела. Падай цяпер мае рэчы. Я падняў з падлогі тонкую шаўковую бялізну. Яна была лёгкая, бо яе было мала. Не атрымаў яе ў руцэ. Нават бялізна незвычайная, падумаў я. Тая, хто яе носіць, таксама незвычайная. Я ніколі яе не зразумею. Ніколі. Я аддаў ёй рэчы, яна абняла мяне за шыю, пацалавала. Потым я праводзіў яе дадому. Мы амаль не размаўлялі, мы крочылі побач між срэбнага ранку. Па бруку грукалі малочныя фургоны, з'явіліся разносчыкі газет, нейкі стары сядзеў каля дома і спаў, яго падбародак тросся, нібы хацеў адваліцца. Мімо праехалі веласіпедысты, везучы кашы з булачкамі. Над вуліцай павіс пах цёплага свежага хлеба. Высока над намі ў блакітным небе праляцеў самалёт. Сёння? Яна усміхнулася. Усім? Яна не выглядала зморана, яна была свежая, быццам добра выспалася. На развітанне яна пацалавала мяне. Я пастаяў каля дома, пакуль не ўбачыў, што ў яе пакоі загарэлася святло. Потым я вяртаўся. Па дарозе мне прыйшло ў галаву шмат прыгожых слоў, якія я павінен быў сказаць ёй. Я блукаў па вуліцах, думаў пра тое, што я мог бы сказаць і зрабіць, калі б быў не такі, які быў. Потым я пайшоў на рынок. Ужо пад'ехалі фургоны з гароднінай, мясам і кветкамі. Я ведаў, што тут на тыя ж самыя грошы можна купіць удвая больш кветак, чым у магазинах. На ўсе грошы, колькі ў мяне было, я купіў тюльпанаў. Яны вельмі прыгожыя, зусім свежыя, з кропелькамі вады ў чашачках. Я набраў поўнае бярэма. Прадаўшчыца паабяцала мне, што адашле кветкі Пат у 11 гадзін. Абяцаючы, яна засмяялася, а потым дадала яшчэ ладны букетик фіялак. Не менш, чым на 2 тыдні радасці вашай даме. Толькі час ад часу трэба кідаць у ваду пірамідон, сказала яна. Я кіўнуў і заплаціў. Потым няспешна пайшоў дадому.
Гатовы форт стаяў у майстэрні. Новага заказу не было. Нам нешта трэба было рабіць. Мы з Кёстэрам пайшлі на аукцыён. Мы хацелі купіць там з малатка таксі. Таксі можна было з выгадай перапрадаць. Памяшканне для аукцыёнаў было ў паўночнай частцы горада ў флігелі на дварэ. Акрамя таксі тут прадавалася процьма іншых рэчаў. Некаторыя з іх стаялі пад адкрытым небам. Ложкі, расхістаныя сталы, пазалочаная клетка з папугаем, які крычаў: «З Богам, каханы!» Кнігі, шафы, стары фрак, табурэткі, посуд, карацей, прадметы бядняцкага разбітага быту. Мы прыйшлі зарана, аукцыянера яшчэ не было. Я корпаўся ў рэчах на двары і ўбачыў некалькі кніг. Зачытаныя танныя экземпляры грэчаскіх лацінскіх класікаў з заўвагамі на палях. На выцвелых зашмальцаваных старонках цяпер былі не вершы Гарацыя ці песні Анакрэона. На іх быў крык беднасці і бездапаможнасці страчанага жыцця. Уладару гэтых кніг яны да апошняга моманту былі прытулкам. Ён іх бярог колькі мог, а той, хто здаў іх сюды, дайшоў да ручкі. Кёстэр з-за маёй спіны глянуў на кнігі. Сумна бачыць такое, правда? Я кіўнуў галавой, паказаў на іншыя рэчы. І гэта таксама, ота. Дзеля забавы табурэткі і буфеты сюды чалавек не пацягне. Мы пайшлі да машыны, якая стаяла ў кутку двара. Лак аблез і выцвіў, але машына была чыстая, нават пад крыламі. Прысадзісты чалавек з шырокімі далонямі стаяў непадалёк і тупа глядзеў на нас. «Ты ўжо агледзеў машыну як след?» – спытаў я Кёстэрам. «Учора яшчэ. Даволі старая, але безаганна дагледжаная». Я кіўнуў. Відаць, што так. Машыну мылі сёння раніцай, ота. Аукцыёншчык, пэўна ж, гэтага не рабіў. Кёстэр пахітаў галавой, зірнуў на прысадзістага. Это, відаць, гаспадар, ён і ўчора стаяў тут і выціраў машыну. Д'ябальшчына. Ён падобны да сабакі, які трапіў пад колы. Праз двор да машыны падышоў малады чалавек. Ён быў у паліто з поясам і меў да непрыемнасці фарсісты выгляд. Это, відаць, і ёсць тая калымага, сказаў ён, звяртаючыся не то да нас, не то да таго мужчыны, і пастукаў гачкай па капоце. Я ўбачыў, як у вачах гаспадара ўспыхнула непрыязнасць. Нічого, великодушна апраўдаўся ўладар поясам. Лак все роўна ўжо нікуды не варты. Ганарыстая ламачына, ёй месца ў музеі, ці не так? Ён зарагатаў са свайго жарту і глянуў на нас, чакаючы адабрэння. Мы не падтрымалі яго смех. Ён звярнуўся да гаспадара. «Што вы хочаце за бабулю?» Чалавек моўчкі пракаўтнуў. «Як за металалом, так?» балбатаў хлапец у цудоўным настроі. Ён зноў павярнуўся да нас. «Паны таксама зацікавіліся?» І прыцішаным голасам мы маглі б згаварыцца, вытаргаваць машыну за бесцэнак, а барыш падзяліць, навошта гэтым людзям даваць дармавыя грошы.
Ён крутнуў сваю гачку і з даверлівай перавагай падміргнуў нам. Для гэтага 25гадовага смаўжа няма ніякіх тайнаў, падумаў я са злосцю. Мне шкада было чалавека, што стаяў каля машыны, і я сказаў: вам бы мець іншае прозвішча, а не Ціс. Магчыма, згадзіўся ён усцешаны. Відаць было, што ён прывык да кампліментаў за спрыт. Вядома, працягваў я, вам лепш было б звацца Смаркач. Гвіда Смаркач. Ён адхіснуўся. Ну, пэўна, 2 на 1. Калі на тое, сказаў я пайду з вами адзін, куды захочаце. Дзякую, адказаў Гвіда. Шчыра дзякуй, і паддаўся ад нас. Прысадзісты мужчына з засмучаным тварам стаяў, быццам яго нічога не тычылася, і, утаропіўшыся, глядзеў на машыну. Не будзем купляць яе, Ота, сказаў я. Тады яе купіць браняносец Гвіда, запярэчыў Кёстер. Мы не зможам дапамагчы чалавеку. Праўда. І ўсё ж нешта тут не так. А дзе сёння ўсё так, Робі? Павер мне. Для чалавека нават лепш, што мы тут. Магчыма, дзякуючы гэтаму ён атрымае за машыну крыху больш. Але я абяцаю табе, калі браняносец не дасць першую цану, я змоўчу таксама. Прыйшоў аўкцыёншчык, ён спяшаўся, відаць, у яго было шмат спраў, кожны дзень праходзіла дзясятак аўкцыёнаў. Лёгка жэстыкулюючы, ён пачаў аўкцыён вартых жалю рэчаў. У яго быў жалезны гумар і дзелавітасць чалавека, які кожны дзень мае справу з беднасцю, прычым яго самога яна ніколькі не кранае. Рэчы прадаваліся за грашэй. Некалькі перакупшчыкаў забралі амаль усё. Яны нібы нехаця толькі падымалі палец, сустракаючыся з позіркам аўкцыёншчыка, або хіталі галавой. Але за позіркам аўкцыёншчыка час ад часу сачыла яшчэ адна пара вачэй. Вочы на зняможаным твары пазіралі на пальцы перакупшчыкаў, як на знак Божы, з надзеяй і страхам. На таксі заявілі цану 3 чалавекі. Першы сярод іх Гвіда 300 марак. Смехатворная цана. Падышоў бліжэй прысадзісты чалавек. Ён нешта бязгучна шаптаў. Здавалося, што ён хоча прапанаваць сваю цану. Але рука апусцілася. Ён адступіў назад. Наступная цана 400 марак. Гвіда пайшоў на 450, узнікла паўза. Аўкцыёншчык пазіраў па баках. Хто больш? Раз, два. Гаспадар таксі стаяў з шырока адкрытымі вачамі і паніклай галавой. Здавалося, што ён чакае ўдару па галаве. 1000, сказаў Кёстер. Я зірнуў на яго. Яна вартая 3, прамармытаў ён, не магу глядзець, як мардуюць чалавека. Гвіда рабіў нам адчайныя знакі, ён забыўся на Смаркача, справа была важней. 1100! Ён заміргаў нам. Калі б у яго было яшчэ адно вока на задніцы, ён міргаў бы і ім. 1500, сказаў Кёстер. Аўкцыёншчыка ахапіў азарт. Ён прытанцоўваў, як дырыжор, трымаючы ў руцэ малаток. Тут у ход пайшлі не 2-3 маркі, а зусім іншыя лічбы. 1510, заявіў спацелы Гвіда.
1800, сказаў Кёстер. Гвіда пакруціў пальцам каля лба і здаўся. Аўкцыёншчык падскочыў. Я раптам падумаў пра пад. 1850, сказаў я нечакана для самога сябе. Кёстер здзіўлена павярнуў галаву. 50 я даю ад сябе, прамовіў я. Для надзейнасці. Ён кіўнуў. Аўкцыёншчык стукнуў малатком, машына наша. Кёстер адразу заплаціў. Дзіўна, сказаў Гвіда, які не мог пайсці проста так і наблізіўся да нас, быццам нічога не здарылася. Можна было набыць гэтую скрыню за 1000 марак. Трэцяга мы пасадзілі падразу. З Богам, каханы, прагучаў металёвы голас за яго спінай. Настала чарга папугая ў пазалочанай клетцы. Смаркач, дадаў я. Гвіда паціснуў плячыма і знік. Я падышоў да былога гаспадара машыны. Цяпер побач з ім стаяла жанчына з бледным тварам. Так, ведаю, адказаў ён. Нам не хацелася гэтага рабіць. Але вы атрымалі б тады менш. Ён кіўнуў, не ведаючы, што рабіць з рукамі. Машына добрая, раптам сказаў ён. Машына добрая, яна вартая гэтых грошай, напэўна. Вы не пераплацілі. Справа была не ў машыне, зусім не. Справа ў тым, я ведаю, сказаў я. Гэтымі грашыма мы не пакарыстаемся, сказала жанчына. Всё аддадзім. Будуць яшчэ, маці, сказаў мужчына. Будуць яшчэ. Жанчына нічога не адказала. Пры пераключэнні з першай на другую хуткасць крыху скрыгоча, сказаў мужчына, але гэта не дэфект. Яна і новая скрыгатала. Ён гаварыў нібы пра малое дзіця. Яна ў нас ужо 3 гады і ніколі нічога. Справа ў тым, што спачатку я захварэў, а потым мяне падкузмілі. Адзін сябра. Негоднік, сказала жанчына. Пакінь, маці, чалавек зірнуў на яе. Я яшчэ ачомаюся. Не верыш, маці? Жанчына не адказала, мужчына ўзмакрэў ад поту. Дайце мне свой адрас, сказаў Кёстер. Магчыма, нам спатрэбіцца шафёр. Мужчына старанна пісаў цяжкімі працавітымі рукамі. Я зірнуў на Кёстера. Мы абодва ведалі, што толькі цуд мог дапамагчы. А цудаў даўно няма. Цуд мог толькі дабіць. Чалавек усё гаварыў, як у ліхаманцы. Аўкцыён закончыўся, мы адны засталіся на дварэ. Ён даваў нам парады, як лепш заводзіць машыну зімой. Ён увесь час дакранаўся да яе. Потым замоўк. Ну, хадзем, Альберт, сказала жанчына. Мы паціснулі яму руку, пачакалі, пакуль яны выйдуць. Потым мы запусцілі мотор. Праязджаючы па вуліцы, убачылі маленькую бабулю. Яна несла на руках клетку з папугаем, адбіваючыся ад дзяцей. Кёстер спыніўся. Куды вам?
— спытаў ён у яе. — Ах ты, божа мой, у мяне грошай няма на таксі, — запярэчыла яна. — І не трэба. Сёння ў мяне дзень нараджэння, катаю дарма. Яна з недаверам прыціснула да сябе клетку. — А пасля запатрабуеце? Мы супакоілі яны. Мы супакоілі яе. Яна села. — Навошта вы купілі папугая, маці? — спытаў я, калі яна вылазіла. — Для вечароў? Вы думаеце, што корм дарагі? Не, але як гэта для вечароў? Ён жа умее гаварыць, адказала яна і паглядзела на мяне яснымі старэчымі вачыма. Вось і будзе істота, якая гаворыць. Ах, вось як! А поўдні прыйшоў булачнік, каб забраць свой форт. Выгляд у яго быў шэры, засмучаны. Я адзін быў у двары. Вам колер падабаецца? Сыдзе. Ён нерашуча паглядзеў на машыну. Верх стаў вельмі прыгожы. Так. Ён стаяў і, здавалася, не рашаўся паехаць. Я чакаў, што ён паспрабуе яшчэ нешта выцыганіць задарма, дамкрат, попельніцу ці нешта падобнае. Ды было інакш. Нейкі час ён соп, потым паглядзеў на мяне сваімі набеглымі крывёй вачыма і сказаў: — Як падумаеш, толькі некалькі тыдняў назад яна сядзела ў машыне жывая і здаровая. Я вельмі здзівіўся, убачыўшы яго такога расчуленага. І падумаў, што жвавая чарнявая сцерва, з якой ён прыязджаў мінулы раз, ужо насаліла яму. Ад злосці людзі робяцца сентыментальнымі хутчэй, чым ад кахання. Добрая жанчына была, працягваў ён, душэўная, ніколі нічога не патрабавала. 10 гадоў хадзіла в адным паліто. Блузкі і іншае шыла сабе сама, і дом вяла адна без служанкі. Ага, падумаў я, новенькая, відаць, нічога гэтага не робіць. Булачніку захацелася выгаварыцца. Ён расказаў, якая ашчадная была жонка. Было дзіўна, якім расчуленым зрабіў гэтага прапітага гуляку ўспамін пра зэканомленыя грошы. Яна нават не сфатаграфавалася ні разу. Ёй здавалася гэта задорага. У яго засталася толькі картка з вяселля і некалькі 5-мінутак. Гэта навяло мяне на думку. Вы можете заказаць у мастака цудоўны партрэт вашай жонкі. Тады ў вас будзе памяць назаўсёды. Фотаграфіі з часам выцвітаюць, я ведаю мастака. Ён зробіць. Я растлумачыў яму, чым займаецца Фердынанд Грау. Ён адразу з недаверам сказаў, што гэта мусіць вельмі дорага. Я супакоіў яго, калі я прывяду яго, то будзе скідка. Ён паспрабаваў адбаярыцца, але я яго ўжо не выпусціў, заявіўшы: калі ён так любіць сваю жонку, то пра цану і гаварыць няма чаго. Нарэшце ён згадзіўся. Я пазваніў Фердынанду Грау і расказаў яму пра ўсё. Потым мы з булачнікам паехалі па фотокарткі. Чарнявая выскачыла з крамы нам насустрач. Яна забегала вакол Форда. Чырвоны колер.
выглядаў бы лепш, пупсік. Але ж ты мусіш зрабіць па-свойму. Ну, перастань, сказаў пупсік. Мы пайшлі ў чысты пакой, чарнявая не адстала, яе жвавыя вочки бачылі ўсё. Булачнік занерваваўся, ён не хацеў пры ёй шукаць фотокарткі. Пакінь нас! Дэманстратыўна патрасаючы цыцкамі пад туга нацягнутым світарам, яна выскачыла вол. Булачнік дастаў з зялёнага плюшавага альбома некалькі фотокартак і паказаў мне. Жонка яшчэ нявеста, а побач ён з закручанымі ўверх вусамі. Тады яна яшчэ смяялася. На другой картцы яна ўжо схуднелая, спрацаваная, з баязлівымі вачыма сядзела на крайку крэсла. Толькі дзве маленькія картачкі. І ўсё жыццё. Добра, па іх ён намалюе. Фердынанд граў, сустрэў нас у сурдуце. Выгляд у яго быў паважна ўрачысты. Гэтага патрабаваў яго занятак. Ён ведаў, што для многіх, хто насіў жалобу, павага да іх болю была важней, чым сам боль. На сценах майстэрні вісела некалькі салідных маляваных алеем партрэтаў у пазалочаных рамах, а пад імі адпаведныя фатаграфіі. Кожны кліент мог такім чынам адразу ўбачыць, што можна зрабіць нават з выцвілай пяцімінуткі. Фердынанд з булачнікам зрабілі абход. І ён спытаў таго, якая манера выканання яму больш падабаецца. Булачнік, у сваю чаргу, спытаў, ці залежаць цэны ад памераў. Фердынанд растлумачыў. Справа тут не ў квадратных метрах, а ў выкананні. Пасля гэтага булачніку больш за ўсё спадабаўся самы вялікі партрэт. У вас добры густ, пахваліў Фердынанд. Гэта партрэт прынцэсы Баргезе. Цана 800 марак з рамай. Булачнік уздыхнуў, а без рамы 720. Булачнік даваў 400 марак. Фердынанд затрос львінай галавой. За 400 марак вы самае большае можаце атрымаць галоўны партрэт у профіль, а не паясны анфас. Тут жа ў 2 разы больш работы. Булачнік разважыў, што хопіць галавы ў профіль. Фердынанд звярнуў яго ўвагу на абодва здымкі анфас. Па іх нават Тыцыян не зрабіў бы партрэта ў профіль. Булачніка кінула ў пот. Відаць было, што ён в адчаі за сваёй неабачлівасці, праяўленай тады яшчэ калі фатаграфаваліся. Даводзілася прызнаць, што Фердынанд мае рацыю. Анфас трэба было маляваць на паўтвару больш, чым у профіль. Больш высокая цана была апраўданая. Была апраўданая. Ён пакутна сумняваўся. Фердынанд пакуль што быў даволі стрыманым. Цяпер пачаў пераконваць. Яго магутны бас прыцішана пракочваўся па майстэрні. Як спецыяліст я павінен быў заўважыць, што работу ён выконваў бездакорна. Булачнік неўзабаве спёкся, калі Фердынанд апісаў яму ўсцеянне такога шыкоўнага партрэта,
на незычлівых суседзяў. Добра, але пры разліку наяўнымі 10% скидкі. Згода, адказаў Фердынанд. 10% скидкі і задатак 300 марак на выдаткі, на фарбы, полотно. Мы яшчэ крыху патаргаваліся, потым сышліся канчаткова. Пачалося абмеркаванне самога партрэта. Булачнік хацеў, каб на партрэце былі намаляваны жамчужныя пацеркі і залатая брошка з брыльянтам. На фотокартках іх не было відаць. Без сумнення, заявіў Фердынанд, каштоўнасці жонцы дамалюем. Было б найлепш, каб вы прынеслі іх на якую гадзінку сюды, тады яны атрымаліся найбольш натуральна. Булачнік зачырванеўся. У мяне іх ужо няма. Яны ў родзічаў. Ах, вось як. Добра, абыдземся і без іх. Брошка была такая, як на гэтым партрэце. Булачнік кіўнуў. Толькі меншая. Цудоўна, тады зробім такую. Пацеркі нам увогуле не патрэбны. Жэмчуг ёсць жэмчуг. Булачнік з палёгкай уздыхнуў. А калі партрэт будзе гатовы? Праз 6 тыдняў. Добра. Булачнік развітаўся. Мы з Фердынандам яшчэ некалькі час пасядзелі ў майстэрні ўдвух. Табе на гэта трэба 6 тыдняў? Што ты? 4-5 дзён. Але ж я не магу сказаць пра гэта чалавеку. Ён адразу зробіць падлікі, колькі я зараблю за 1 гадзіну і падлічыць, што яго падманулі. 6 тыдняў, і ён задаволены. Гэткая ж самая лухтай наконт партрэта прынцэсы Баргеза. Такая ўжо людская натура, дарагі Робі. Калі б я сказаў яму, што гэта швачка, то партрэт здаўся б яму горшым. Між іншым, гэта ўжо 6-я нябожчыца жонка, якая насіла такія ж каштоўнасці, як на тым партрэце. Ось табе гульня выпадку. Партрэт добрай Луізы Вольф служыць мне выдатнай рэкламай. Я азірнуўся. Са сцен узіраліся на мяне вочы з нерухомых твараў, якія даўно гнілі ў магілах. Гэта былі партрэты, якія не забралі альбо не аплацілі блізкія. І гэта ўсё былі людзі, якія некалі спадзяваліся і дыхалі. Гэта не наганяе на цябе меланхоліі, Фердынанд? Ён паціснуў плячыма. Не, я раблюся надзвычай цынічным. Меланхолікам робішся, калі думаеш пра жыццё, а цынікам, калі бачыш, як ім распараджаецца большасць жывых. Той сёй адносіцца да яго больш сур'ёзна. Вядома, але гэтыя не заказваюць маляваць партрэты. Ён устаў. А можа і добра, Робі, што яны ўвесь час занятыя сваімі важнымі дробязямі, якія іх падтрымліваюць і абараняюць. Пачуццё адзіноты
сапраўднай адзіноты без ілюзій прыходзіць перад вар'яцтвам і самагубствам. Вялізнае пустое памяшканне плавала ў паўзмроку. У суседнім пакоі былі чутны крокі. Здавалася, там нехта хадзіў. Это была эканомка. Яна ніколі не паказвалася пры нас. Яна нас ненавідзела, бо ёй здавалася, што мы нацкоўваем на яе граў. Я пайшоў. Унізе мяне сустрэў вулічны шум. Я кінуўся ў яго, як у цёплую ванну. Я ішоў да Пат. Я ўпершыню ішоў да яе дамоў. Раней яна сама прыходзіла да мяне, альбо я сустракаў яе каля дома, каб разам пайсці куды-небудзь. Але заўсёды было так, быццам яна прыходзіла ў госці. Я хацеў ведаць пра яе больш. Я хацеў ведаць, як яна жыве. Мне прыйшла ў галаву думка, што варта было прынесці ёй кветкі. Это было лёгка зрабіць. Гарадскі сквер за кірмашовай плошчай стаяў у буйной кветені. Я пераскочыў праз агароджу і пачаў аблатошваць белы куст бэзу. «Што вы там робіце?» Раптам прагучаў моцны голас, я ўзняў вочы, чалавек, твар якога меў колер бургундскага віна з закручанымі сівымі вусамі, глядзеў на мяне з абурэннем. Это быў не паліцэйскі, не вартаўнік, вайсковы чын у адстаўцы, здагадаўся я адразу. Не цяжка зразумець, я ламаю бэз. У чалавека на момант адняло мову. Ці вы не ведаеце, што гэта гарадскі сквер? Я засмяяўся, вядома, ведаю. А вам здаецца, што я пераблытаў яго з Канарскімі астравамі? Чалавек пасінеў. Я спужаўся, каб яго не разбіў паралюш. Прэч адсюль, дзяцюк! Вы замахваецеся на гарадскую маёмасць! Я здам вас! Я ўжо наламаў, колькі мне трэба было. Тады лаві мяне, дзядуля! Я пераскочыў праз агароджу і знік. Перад домам Пат я яшчэ раз агледзеў свой касцюм. Потым я падняўся па лесвіцы і азірнуўся. Гэта быў новы дом сучаснай архітэктуры, поўная процілегласць старому пампезнаму бараку, дзе жыў я. На лесвіцы ляжала чырвоная дорожка. Нічога падобнага ў пані Залеўскі не было, не гаворачы ўжо пра ліфт. Пат жыла на 3-м паверсе. На дзвярах была прымацавана латунная таблічка. Эгберт фон Хаке, падпалкоўнік. Я доўга ўзіраўся на яе. Перш чым пазваніць, міжволі паправіў гальштук. Адчыніла дзяўчына ў бялюткай наколцы і гэткім жа бялюткім фартушку. Не параўнаць з нашай касавокай няўдаліцай Фрыдай. Мне зрабілася няёмка. Пан Локамп? Спытала яна. Я кіўнуў. Яна правяла мяне праз маленькі пярэдні пакой і адчыніла дзверы. Я не вельмі здзівіўся б, калі б там перада мной з'явіўся падпалкоўнік Эгберт фон Хаке пры поўным парадзе і ўчыніў бы мне допыт. Такімі сур'ёзнымі здаліся мне партрэты генералаў, якія ўсе ў ордэнах зласліва ўзіраліся у мяне цывільнага. Але тут насустрач мне сваімі прыгожымі вольнымі крокамі выйшла Пат, і пакой раптам ператварыўся
у востраў цеплыні і весялосці. Я зачыніў за сабой дзверы і пяшчотна абняў яе. Потым я ўручыў ёй крадзены бэз. Вось, гарадское кіраўніцтва шле вам прывітанне. Яна паставіла кветкі ў вялікую светлую керамічную вазу, якая стаяла на падлозе каля акна. Я тым часам агледзеўся ў пакоі, мяккія прыглушаныя колеры, нешматлікая старая прыгожая мэбля, светла-блакітны дыван, пастэльных тоноў фіранкі на вокнах, зручныя невялікія крэслы, абабітыя выцвелым аксамітам. Божа мой, як табе пашэнціла знайсці такі пакой, пат! Кватарантам жа ў пакой звычайна ставяць па прынцыпе «на табе, Божа, што мне нягожа», альбо непатрэбныя падарункі, атрыманыя да дня нараджэння. Яна асцярожна адсунула ад сцяны вазу з кветкамі. Я ўбачыў яе сагнутую хударлявую шыю, прамыя плечы і танклявыя рукі. Стоячы на каленях, яна была падобная да дзіцяці. Гэтае дзіця трэба было абараняць. Але рухі у яе былі, як у гнуткага звера. І калі яна потым встала і прыхілілася да мяне, гэта ўжо было не дзіця. У яе вачах і ў яе вуснах таілася запытальнае чаканне і таямнічасць, якія мяне збянтэжылі. Я думаў, што іх ужо не існуе у гэтым брудным свеце. Я абняў яе за плечы. Прыемна было адчуваць яе так блізка. Гэта мае ўласныя рэчы, Робі. Кватэра раней належала маёй маці. Калі маці памерла, я здала яе, а сабе пакінула гэтыя 2 пакоі. Дык яна ўсё-таки твая, а падпалкоўнік Эгберт фон Хаке жыве ў цябе на кватэры? Яна пахітала галавой. Ужо не моя. Я не змагла ўтрымліваць яе. Я прадала астатнюю мэблю, а кватэру здала назусім. Цяпер я кватарантка. Але якая табе справа да старога Эгберта? Ніякай. У мяне просто натуральны страх перад паліцэйскімі і штабнымі афіцэрамі. Это ідзе яшчэ ад маёй вайсковай службы. Яна засмяялася. Мой бацька таксама быў маёр. Маёр — гэта якраз мяжа. Ты знаёмы са старым Хака? Мяне раптам ахапіла недобрае прадчуванне. Ён нізкарослы, падцягнуты, з чырвоным тварам, сівымі вусамі і магутным голасам. Ён любіць шпацыраваць у галадскім скверы. Яна зірнула на Бэс, а потым са смехам перавяла позірк на мяне. Не, ён высокім, з бледным тварам і ў рагавых акулярах. Тады мы з ім незнаёмыя. Хочаш пазнаёміцца? Будзеш прыемна ўражаны. Барані Божа, пакуль што моя кампанія механікі ды кватаранты пані Залеўскі. Пастукалі ў дзверы, дзяўчына прывезла нізенькі столік на колцах, тонкі белы фарфор, срэбны паднос з пірожнымі, другі з неверагодна маленькімі бутэрбродамі. Сурвэткі ж, цыгарэты, чорт ведае што яшчэ. Я глядзеў на ўсё, як баран на новыя вароты. Злітуйся, пат! Всё як у кіно. Яшчэ на лесвіцы я заўважыў, што мы стаім на розных сацыяльных прыступках.
Ты ж май на ўвазе, што я прывык есці з тлустай паперыны на падаконніку фрау Залеўскі, побач з верным прымусам. Злітуйся з жыхара беднага пансіёна, калі ён небарака, магчыма, аберне кубачак. Яна зноў засмяялася. Гэтага нельга. Твой гонар спецыяліста па маторах не дазваляе. Ты павінен быць лоўкім. Яна ўзялася за збаночак. Чаю цікавы? Чаю цікавы? А што, ёсць і тое, і тое? Ёсць. Глядзі. Цудоўна, як у лепшых рэстаранах. Не хапае толькі музыкі. Яна нахілілася і націснула на кнопку маленькага радыёпрыёмніка, якога я нават не заўважыў. Дык чаго табе наліць? Чаю? Цікавы? Кавы, голай кавы, пат. Я вясковец, а ты? Я вып'ю з табой кавы. Звычайна ты п'еш чай. Так, я так і думаў. Я ўжо пачынаю прывыкаць да кавы. Пірожнага хочаш ці бутэрброд? Тое і тое, пат. Трэба выкарыстаць магчымасці. Потым я яшчэ вып'ю чаю. Я павінен пакаштаваць усё, што ў цябе ёсць. Яна засмяялася, напоўніла мне талерку вышэй краёў. Я адмаўляўся. Хопіць. Не забывай, што паблізу падпалкоўнік. Вайскоўцы любяць, каб ніжнія чыны трымаліся меры. Толькі ў выпіўцы робі. Стары Эгберт сам вельмі любіць пірожныя з вяршкамі. І ў камфорце таксама. Некалі яны нас старанна адвучалі ад яго. Я катаў столік туды-сюды. Ён спакушаў на гэта. Ён ездзіў на гумавых колцах па дыване бесшумна. Я агледзеўся. Усё тут было падабрана з густам. Пат, вось як жылі нашы продкі. Яна засмяялась. Ну, што ты прыдумляеш? Я не прыдумляю. Так было. Толькі выпадкова я зберагла гэтыя рэчы, робі. Я пахітаў галавой. Не выпадкова і не пра рэчы гаворка. Галоўнае ў тым, што за імі. Грунтоўнасць. Ты гэтага не зразумееш. Зразумее толькі той, хто страціў гэта. Яна паглядзела на мяне. Ты таксама мог бы ўсё гэта мець, калі б захацеў. Я взяў яе за руку. Але я не хачу, пат, вось у чым справа. Тады я сам сабе здаваўся прайдзі светам. Наш брат жыве заўсёды на знос, так мы прывыклі, такі цяпер час. Это вельмі зручна. Я засмяяўся, магчыма. Але налей мне крыху чаю, хачу пакаштаваць. Не, будзем піць адно каву. Але з'еш што-небудзь? На знос, дык на знос? Ха-ха-ха, цудоўная ідэя. Але ці не разлічвае Эгберт, палкі аматар пірожных, што нешта застанецца і яму? Магчыма, але ён павінен разлічваць і на помсту ніжніх чыноў. Гэта якраз у духу часу. Я ж спакойна ўсё і не думай пра яго. Яе вочы гарэлі. Яна была надзвычай прыгожая. Слухай, а ты ведаеш, калі перастаюць жыць да зносу?
і не ад нечага шкадавання. Яна не адказала, толькі глядзела на мяне. Калі я з табой, а цяпер без страху і сумнення за зброю супроць Эгберта. Раніцай я выпіў толькі кубак булёну у шафёрскай забягалаўцы. Таму я мог без цяжкасці з'есці ўсё, што было на стале. Падбадзёраны словамі пад, я выпіў увесь збаночак кавы. Мы сядзелі каля акна і курылі. Вечар чырванню разліваўся над дахамі. З табой вельмі хораша, пад. Я згадзіўся б тыднямі не выходзіць адсюль, каб забыцца пра ўсю будзённую мітусню. Яна усміхнулася. Быў час, калі я увогуле не спадзявалася выйсці адсюль. Калі хварэла, это іншая справа. А што ў цябе было? Нічога страшнага, мне трэба было паляжаць. Я, мусіць, занадта хутка расла, а ела мала. У час вайны і пасля яе жылося бедна. Я кіўнуў. І колькі часу ты ляжала? Яна на момант завагалася. Каля года. Але ж гэта вельмі доўга. Я уважліва паглядзеў на яе. Всё даўно мінулася, але ў той час мне здалося, што прайшло цэлае жыццё. Ты аднойчы ў бары распавядаў пра твайго сябра Валентина. Быццам пасля вайны ён ніяк не можа забыць, што жывы. І якое гэта шчасце. І што пасля гэтага яму ўсё астатняе абыякава. Ты добра запомніла. Бо мне гэта зразумела. З таго часу я таксама лёгка радуюся. Мне здаецца, што я вельмі павярхоўная. Павярхоўныя толькі тыя людзі, якім здаецца, што яны не такія. Я, напэўна, такая. Я не вельмі разбіраюся ў жыцці, я разумею толькі прыгажосць. Вось гэты бэс ужо робіць мяне шчаслівай. Это не павярхоўнасць. Это самая высокая філасофія. Толькі не ў мяне. Я павярхоўная і легкадумная. Я таксама. Але не такі, як я. Ты надоечы нешта сказаў пра прайдзісветаў. Я сапраўдная прайдзісветка. Я так і думаў. Так. Мне ўжо даўно пора змяніць кватэру, нечаму навучыцца і зарабляць грошы. А я ўсё адсоўвала гэта на потым. Мне карцела пажыць так, як хочацца, не разважаючы, ці разумна я раблю. Я так і дзейнічала. Я засмяяўся. Чаму ў цябе пры гэтым такі ўпарты выгляд? Таму што ўсе мне казалі, што так жыць безмежная легкадумнасць. Лепш было б сабраць крыху грошай, знайсці сабе месца, працу. Но мне хацелася жыць лёгка і радасна, а не прыгнечана, і рабіць, што захочацца. Так было пасля смерці мамы,
і пасля маёй працяглай хваробы. У цябе ёсць браты і сёстры. Яна пахітала галавой. Я так і думаў. Інакш цяжка ўявіць сабе. Ты лічыш, што я паводзіла сябе легкадумна? Не, мужна. Ох, мужнасць. Я не вельмі мужная. Мне часамі бывала вельмі страшна. Такі страх бывае ў чалавека ў тэатры, які ведае, што сядзіць не на сваім месцы і ўсё-такі не ўстае. І тым не менш ты была мужная. Мужнасць тады праяўляецца, калі страшна. Акрамя таго, ты паводзіла сябе разумна. Ты могла б дарма патраціць грошы, а ты хоць штосьці атрымала. Чым ты займалася? Шчыра кажучы, нічым, жыла і ўсё. Малайчына, лепш не прыдумаеш. Яна усміхнулася. Скора гэтаму канец. Неўзабаве я пайду працаваць. Куды? Ці не наконт гэтага у вас была дзелавая сустрэча з Биндингам? Яна кіўнула. З Биндингам і доктарам Максам Матушайтам, дырэктарам магазіна ў грамафоннай кампаніі «Электрола». Буду прадаўшчыцай з музычнай адукацыяй. Так, нічога іншага Биндингу не прыйшло ў галаву. Прыйшло, але я таго не захацела. І я таго яму не параіў бы. Калі ж ты прыступаеш? 1 жніўня. Тады яшчэ ёсць шмат часу. Магчыма, мы знойдзем штосьці іншае. Ва ўсякім разе, мы твае надзейныя кліенты. А ў цябе ёсць грамафон? Няма? Але я абавязкова адразу ж куплю. Пакуль што, праўда, мне ўсё гэта не падабаецца. А мне падабаецца. Я ж нічога не ўмею. А з таго часу, як ёсць ты, усё стала для мяне нашмат прасцей. Але... не варта было нічога табе расказваць. Яна бегла зірнула на мяне. Потым устала, падышла да тумбачкі. Ты ведаеш, што ў мяне ёсць? Ром. Здаецца, добры ром. Она поставила на стол чарку і запытальна зірнула на мяне. Добры ром. Я ўжо чую носам здалёку, але, пап, ці не лепш табе быць больш ашчаднай, каб крыху адцягнуць з грамафонамі? Не, таксама правільна. Ром, як я вызначыў па колеру, быў разбаўлены. Прадавец падмануў пад. Я выпіў чарку, вышэйшы клас. Налі мне яшчэ адну. Дзе ты яго купіла? У краме на рагу. У заклятым магазине делікатэсаў я рашыў сабе пры выпадку зазірнуць туды і пагаварыць з тым тыпам. Мне, мусіць, пора ісці, пад. Яна зірнула на мяне. Яшчэ не. Мы стаялі каля акна, унізе мігцелі ліхтары. Покажи мне сваю спальню. Яна адчыніла дзверы і ўключыла святло. Я спыніўся каля дзвярэй, зазіраючы ў пакой. Думкі ў галаве пераблыталіся. Вось гэта твой ложак, пад? Яна усміхнулася. Дык а чый жа яшчэ, Робі?
Сапраўды, я падняў вочы на яе авунь. Телефон. Вось, я ўсё ведаю. Цяпер я пойду. Бывай, Пат. Яна паклала руки мне на скроні. Як цудоўна было б застацца цяпер гэтым надвячоркам. Блізка адзін каля аднаго пад мяккай сіняй коўдрай у спальні. Але нешта было такое, што стрымлівала мяне. Не. Это было не сумнение и не страх, и не осторожность, а просто пяшчота. Вялізная пяшчота, якая перамагала страсть. Бывай, Пат, у тебя было цудоўна. Намного лепш, чым ты сабе магчыма уяўляеш, і ром, і тое, пра што ты падумала. Але ж гэта так проста, але не для мяне. Я так не прывык. Каморка у фрау Залеўскі. Я хвілінку пасядзеў. Мне не падабалася, што Пат нечым была абавязана біндінгу. Нарэшце я пайшоў праз калідор да Эрны Бёніх. Я прыйшоў па справе. Які попыт на жаночую працу, Эрна? Ну і пытанне. Ні з таго, ні з сяго, а ўвогуле безнадзейна. Нічога нельга зрабіць? А кім? Сакратар, асістэнтка. Яна махнула адмоўна. 100 000 без месца. Ці няма ў дамы незвычайных здольнасцей? Надзвычай прыгожая знешнасць. Колькі літр? Што? Колькі літр яна друкуе за мінуту? Ну, на якіх мовах? Не ведаю. А для прадстаўніцтва? Ой, дарагі хлапчына, я ўжо чую. Дама з добрай сям'і зведала лепшыя дні, цяпер вымушана і гэтак далей. Безнадзейна, кажу вам. У крайнім выпадку, калі ёю нехта асабліва зацікавіцца і прыладзіць куды-небудзь. Вы ж ведаеце за што? Але ж так прыстроіць? Вы не хочаце? Смешнае пытанне. Не такое смешнае, як вам здаецца, не пагадзілася Эрна. Мне вядомыя іншыя выпадкі. Мне прыпомнілася справа з яе шэфам. Але я хачу даць вам параду. Постарайтеся зарабляць на двоих. Это самое простое рашэнне. Жаніцеся. Было б не кепска. Я засмяяўся. Хацелася б верыць, што я здольны на такое. Эрна дзіўна зірнула на мяне. Пры ўсёй сваёй энергічнасці яна раптам здалася мне старэйшай, быццам прывялай. Давайте я вам штосьці раскажу. Я жыву добра, і ў мяне ёсць і непатрэбныя рэчы. Але паверьце мне, каб нехта прыйшоў і прапанаваў мне жыць разам, сумленна, па-сапраўднаму, я пакінула б тут усе гэтыя транты і пераехала б з ім у любую галубятню, калі б на тое пайшло. На яе твары з'явіўся ранейшы выраз. Ну, але забудзем пра гэта. У кожным чалавеку ёсць кропелька сентыментальнасці.
Яна падміргнула мне праз дым цыгареты. Пэўна, і у вас ёсць. Дзе там? Ну-ну. Яна валодвае чалавекам часцей за ўсё. Знянацку. Але не са мной. До 8 гадзін я пратрываў у сваёй каморцы, потым мне абрыдла сядзець аднаму, і я пайшоў у бар, каб сустрэць каго-небудзь. Там быў Валянцін. «Сядай», — сказаў ён. «Чаго вып'еш?» «Рому». Да рому сённяшняга дня у мяне асаблівыя адносіны. Ром — малако салдата. Дарэчы, ты добра выглядаеш, Робі. Правда? Так, ты помаладзеў. Ты что ты? За твоё здароўе, Валянцін. На здароўе, Робі. Мы поставілі чаркі на стол і глянулі адзін на аднаго, потым разам засмяяліся. Стары! Сябру, каб цябе. Чаго вып'ем яшчэ? Паўторым? Выдатна. Фред наліў. За твоё здароўе, Валянцін. На здароўе, Робі. Шыкоўнае выслоўе, на здароўе. Правда? Усім словам слова. Мы паўтарылі яго яшчэ некалькі разоў. Потым Валянцін пайшоў, я застаўся. Акрамя Фрэда нікога не было. Я разглядаў старыя асветленыя геаграфічныя карты, караблі з пажоўклымі ветразямі і думаў пра пад. Мне хацелася пазваніць ёй, але я прымусіў сябе не рабіць гэтага. Я і не хацеў так шмат думаць пра яе. Я хацеў прыняць яе як нечаканы шчаслівы падарунак, які як прыйшоў, так і пойдзе, і не больш. Я не хацеў даваць месца думцы пра нешта большае. Я занадта добра ведаў, што любое каханне імкнецца да вечнасці, і што ў гэтым яго вечныя пакуты. Няма нічога вечнага, нічога. Налі мне яшчэ чарку, Фрэд. У бары з'явіліся мужчына і жанчына. Каля стойкі яны выпілі коктейль з лікёру і фруктовых сокаў. Жанчына выглядала зморанай, мужчына прагным. Яны неўзабаве пайшлі. Я выпіў чарку. Магчыма, было б лепш, каб я аполудні не хадзіў да пад. Я не мог пазбавіцца ад вобраза. Пакой, які ахутваецца паўзмрокам, мяккія сінія вечаровыя цені і прыгожая дзяўчына, якая, уладкаваўшыся на канапе, сваім нізкім хрыплаватым голасам расказвае пра жыццё і пра жаданне жыць. Што за ліха? Я стаў сентыментальны. Але ці не ператварылася ўжо тое, што сёння было нязначнай, нечаканай прыгодай, у туман пяшчоты? Ці не захапіла яно мяне мацней, чым я спадзяваўся і хацеў? Ці не адчуў я сёння, як моцна я ўжо змяніўся? Чаму я пайшоў? Чаму не застаўся ў яе, як мне, шчыра кажучы, і хацелася? Ах
трасца. Не хачу больш думаць пра гэта ні пра адно, ні пра другое. Ой, няхай будзе як будзе. Няхай я звар'яцею ад гора, калі страчу яе. А цяпер яна ёсць, пакуль што ёсць. А ўсё астатняе лухта, да д'ябла ўсё. Ці так важна падмацаваць крыху жыццё? Всё роўна калі-небудзь накоціцца вялізная хваля і зліжа всё. Вып'ем, Фред. Заўжды гатовы. Мы выпілі 2 абсенты. Потым кінулі жарабя, хто закажа наступныя. Я выйграў. Это было несправядліва, таму мы кінулі зноў. Але лёс адвярнуўся ад мяне толькі на 5-м разе. Затое 3 разы запар. Ці я п'яны, ці знадворку нешта грыміць? Фред прыслухаўся. Сапраўды, грыміць. Першая навальніца сёлета. Мы падышлі да дзвярэй, глянулі на неба. Нічога не было відаць. Стаяла цяплынь. Час ад часу грымеў гром. За гэта, шчыра кажучы, можна было б выпіць яшчэ па адной. Фред прагаласаваў за. Ай, некага толку ад гэтай вады. Я паставіў пустую чарку на стойку. Фред пагадзіўся, што трэба было б выпіць нечага мацнейшага. Ён быў за вішнёвую настойку. Я за ром. Каб не спрачацца, мы выпілі таго і таго. Каб Фреду не даводзілася так часта наліваць, ну, таксама ж праца, мы ўзялі фужэры. Цяпер мы былі у выдатным настроі. Час ад часу мы выглядывалі на двор, ці блізкая маланка. Нам вельмі хацелася ўбачыць маланку, але не шанцавала. Яна бліскала, калі мы сядзелі за чаркай. Фред расказаў, што ў яго ёсць нявеста, дачка гаспадара рэстарана аўтаматам. Але жаніцца ён пакуль што не спяшаўся. Чакаў, калі памрэ стары, каб ужо, напэўна, не ўпусціць рэстаран. Я лічыў, што ён залішне асцярожны. Але не даводзіў мне ён. Даводзіў мне, што стары такая падла, пра якую нічога не ведаеш загадзя. Ён здольны ў апошні момант перадаць рэстаран мясцовай абшчыне метадысцкай царквы. Тут я здаўся. А ўвогуле Фред быў аптыміст. Стары прастудзіўся. На думку Фреда, у яго быў грып. А грып вельмі небяспечны. Я з жалем павінен быў паведаміць яму, што грып для алкаголікаў нічога не значыць, а што наадварот, самыя запойныя здыхлякі часам ачуньвалі і нават тлусцелі. Ну і няхай, сказаў Фред. Тады, можа, ён
трапіць дзе-небудзь пад машыну. Я згадзіўся, што на мокрым асфальце такая магчымасць ёсць. Пасля гэтага Фрэд выйшаў, каб паглядзець, ці ідзе дождж. Але яшчэ было суха. Толькі грымець пачало мацней. Я даў яму выпіць шклянку лімоннага соку і пайшоў да тэлефона. В апошні момант я апамятаўся і вырашыў не тэлефанаваць. Я ўзняў руку вітаючы апарат і хацеў зняць перад ім капелюш, але потым заўважыў, што быў без капелюша. Калі я вярнуўся, тут былі Кёстер і Ленц. «Дыхні на мяне», — сказаў Готфрід. Я дыхнуў. «Ром?» «Вішнёўка і абсент», — сказаў ён. «Абсент? Парася! Калі ты думаеш, што я п'яны, ты памыляешся. Адкуль вы?» «З палітычнай сходкі. Але ота яна абрыдла. Што п'е Фрэд?» «Лімонны сок. І ты выпі шклянку. Заўтра. А цяпер я што-небудзь з'ем». Кёстер увесь час заклапочана глядзеў на мяне. «Не глядзі на мяне так, ота!» Я крыху падпіў. Ад радасці, не з гора. «Ну то й добра», — сказаў ён. «Тады хадзем есці». У 11 гадзін я быў цвярозы, як анёл. Кёстер прапанаваў паглядзець, што з Фрэдам. Мы ўбачылі яго за стойкай, ён быў п'яны без памяці. «Завядзі яго ў бакоўку», — сказаў Ленц. «Я пакуль што абслужу кліентаў». Мы з Кёстерам прывялі Фрэда да памяці, далі яму выпіць цёплага малака. Яно падзейнічала імгненна. Потым мы пасадзілі яго ў крэсла, загадалі яму адпачыць паўгадзінкі. Ленц пакуль што справіцца без яго. Готфрід спраўляўся. Ён ведаў усе цэны і найбольш хадавыя рэцэпты кактэйляў. Ён трос міксер так, быццам нічога іншага ніколі не рабіў. Праз паўгадзіны Фрэд ачуняў. Яго праспіртаваны страўнік хутка прыходзіў у норму. «Шкада, Фрэд, нам трэба было спачатку пад'есці». «Я зноў парадку», — адрапартаваў ён. «Бывае карысна». «Ды так». Я падышоў да тэлефона і пазваніў Пат. Мне было ўсё роўна, што я думаў перад гэтым. Яна зняла трубку. «Праз 15 хвілін я буду каля дзвярэй дома», — крыкнуў я і хуценька павесіў трубку. Я баяўся, што яна, змораная, не захоча нічога слухаць. Я хацеў бачыць яе. Яна падышла да дзвярэй. Калі адчыняла, я пацалаваў шкло насупраць яе галавы. Яна хацела нешта сказаць, але я не даў ёй. Я пацалаваў яе, і мы пайшлі па вуліцы, пакуль не злавілі таксі. Грымеў гром, бліскала маланка. Хутка, да не, зараз пойдзе дождж. Селі ў машыну. Першыя кроплі забарабанілі па даху легкавіка. Машына скакала на выбоінах, і гэта было цудоўна, бо пры кожным скачку
Я адчуваў пад. Всё было цудоўна. Дождж, горад, выпіўка. Всё было велічна і захапляльна. У мяне быў бадзёры светлы настрой, які бывае, калі працверазееш пасля выпіўкі. Затарможана знікла. Ноч была напоўнена энергіяй і бляскам. Нічога дрэннага не магло ўжо здарыцца. Всё было правільна. Дождж пачаўся, калі мы выйшлі. Пакуль я плаціў, асфальт быў яшчэ ў цёмных плямах ад кропляў, як пантэра. Але не паспелі мы дабегчы да дзвярэй, як ён стаў увесь чорны і срабрыста бліскучы. Пачаўся лівень. Я не ўключаў святла. Маланкі асвятлялі пакой. Над горадам грымела навальніца, грамы накочваліся адзін на адзін. Цяпер можна крычаць, не баючыся, што нас пачуюць. Акно вспыхнула. На секунду чорныя сілуэты дрэў на могілках абазначыліся на бела-блакітным небе, і адразу ж з ляскатам зніклі ў змроку ночы. Толькі на секунду ў разрыве змроку перад шыбай мільганула гнуткая фігура пад, якая засвяцілася фосфарам. Я абняў яе за плечы, яна прытулілася да мяне, я чую яе вуснае дыханне, і больш ні пра што не думаў. Наша майстэрня ўсё яшчэ стаяла пустая, як ток перад жнівом. З гэтай прычыны мы вырашылі не перапрадаваць таксі, а пакуль што выкарыстоўваць яго па прызначэнні. Ездзіць будзем па чарзе, я і Ленц. Кёстер з Юпам спакойна справяцца ў майстэрні адны, пакуль няма заказу. Мы з Ленцам кінулі жэрабя, каму першаму ехаць. Выпала мне. Я набраў кішэню дробязі і паволі паехаў па вуліцах, каб спачатку выбраць добрую стаянку. Упершыню было неяк нязвыкла. Любы дурань мог спыніць мяне і загадаць, куды ехаць. Гэта было не вельмі прыемнае пачуццё. Я адшукаў месца, дзе можна спыніцца, там стаяла толькі 5 машын. Стаянка была насупраць гатэля Вальдекерхоф у гандлёвай частцы горада. Можна было спадзявацца, што праца будзе. Я выключыў запальванне і выйшаў з машыны. Ад адной з першых машын да мяне падышоў высокі хлопец у скураным паліто. «Зматвайся адсюль!» Я спакойна паглядзеў на яго і разважыў сабе, што, калі на тое пойдзе, лепш за ўсё пакласці яго аперкотам знізу. Паліто не дасць яму хутка падняць рукі. «Не дайшло!» — пацікавіўся тып у скуранцы і выплюнуў цыгарету мне пад ногі. «Матай хутчэй! Хапае без цябе, больш не трэба!» Ён злаваўся на з'яўленне яшчэ аднаго канкурэнта. Это было ясна. Але ж я меў права стаяць тут. «Я стаўлю потым за знаёмства з прычэпам», — сказаў я. На гэтым справа павінна была ўладзіцца. З новенькага належала. Падышоў малады шафёр. «Добра, калега, адчапіся ад яго, Густаў». Але Густаву я нечым не спадабаўся. Я ведаў чым, ён адчуваў, што я навічок. «Лічу да 3», — заявіў ён. Ён быў на галаву вышэйшы за мяне і на гэта разлічваў.
Я зразумеў, што словам тут не дапаможаш. Трэба было ці пакінуць стаянку, ці ударыць. Выбару не было. Раз, сказаў Густаў і расшпіліў паліто. Кіньце глупства. Лепш прапусцім па чарцы. Два. Відаць было, што ён вырашыў аддубасіць мяне як след. І апошні раз ён сунуў шапку на патыліцу. Заткніся, ідыёт! Густаў ад нечаканасці разявіў рот і зрабіў крок наперад. Якраз так, як я хацеў. Тады я і ударыў. Удар атрымаўся моцны з усёй сілы. Так біць навучыў мяне Кёстер. Я не вельмі ўмеў біцца, не лічыў патрэбным. Найчасцей усё вырашалася першым ударам. У мяне ён атрымаўся, Густаў асунуўся. Так яму і трэба, сказаў малады шафёр. Стары бандыт. Мы зацягнулі яго на сядзенне ў машыну. Ачухаецца. Я крыху устрывожыўся, б'ючы, я незнарок выбіў вялікі палец. Калі Густаў прыйдзе да памяці, ён зробіць са мной, што захоча. Я расказаў пра гэта маладому шафёру і спытаў яго, ці не лепш мне даць драла. Глупства, справа зроблена, пайшлі ў шынок. Стаў, што абяцаў. Ты не прафесійны шафёр. Не, і я не, я актёр. Ну і як? Жывём. Тэатра і тут хапае. Нас сабралася 5, 2 пажылыя, 2 маладыя. Праз нейкі час у рэстаране з'явіўся і Густаў. Ён тупа ўтаропіўся на наш стол, а потым падышоў. Я заціснуў левай руцэ звязку ключоў, трымаючы яе ў кішэні, і намерыўся абараняцца да апошняга. Але да бойкі не дайшло. Густаў нагой падсунуў крэсла і плюхнуўся на яго. Гаспадар паставіў перад ім чарку. Налілі. Густаў выліў гарэлку ў сябе. Налілі яшчэ раз. Густаў скоса зірнуў на мяне, падняў чарку. Будь здароў. На здароўе я выпіў. Густаў дастаў пачак цыгарэт. Ён працягнуў яго, не гледзячы на мяне. Я ўзяў цыгарету і даў яму прыпаліць. Потым я заказаў на ўсіх па падвойнай порцыі гарэлкі. Мы выпілі. Густаў зноў збоку глянуў на мяне. Дурніла, сказаў ён. Недоносак, адказаў я. Ён павярнуўся да мяне. Удар быў удалы. Ай, выпадкова. Я паказаў яму вывіхнуты палец. Не пашанцавала, хмыкнуў ён. Між іншым, мяне завуць Густаў. Мяне Роберт. Добра, значыць, парадак, Роберт. Мне здалося, што ты хлопчык ад мамінай спадніцы. Парадак, Густаў. З гэтага часу мы пасябравалі. Наша чарга павольна рухалася. Акцёру, якога звалі Томі, жудасна пашанцавала. Натрапіўся пасажыр да вакзала. Густаў за 30 фенігаў павёз некага да рэстарана. Як ён не лопнуў ад злосці, за 10 фенігаў навару зноў станавіцца ў хвост. Мне трапілася нешта незвычайнае. Старая англічанка, якая захацела агледзець горад. Я вазіў яе летні гадзіну. Па дарозе назад я падвёз яшчэ некалькі чалавек. Калі мы ў полудзень сядзелі ў шынку, перакусваючы бутэрбродамі, я ўжо ўяўляў сябе вопытным шафёрам.
Компания напоминала мне про солдатское братство. Тут собрались прадстаўнікі самых розных прафесій. Шафёраў было не больш паловы. Астатнія выпадкова селі за руль. Даволі замораны, я пад вечар вяртаўся ў двор нашай майстэрні. Ленц і Кёстер ужо чакалі мяне. Браткі, колькі вы зарабілі? 70 літраў бензіну, адрапартаваў Юб. І ўсё? Ленц раз'юшана глянуў на неба. Дожджык патрэбны. А потым невялічкая аварыя на слізкім асфальце перад самым домам, без ахвяр, толькі каб быў рамонт. Гляньце! Я растуліў далоню і паказаў 35 марак. Шыкоўна, сказаў Кёстер. 20 марак прыбытку, а? Сёння мы ім знойдзем месца. Трэба ж замачыць першы выезд. Сёння мы п'ём лёгкае віно, заявіў Ленц. Віно? З якой нагоды? З намі будзе Пат. Пат? Не разявай так шырока рот. Мы давно пра ўсё дамовіліся. Усе мы заедзем па яе. Яна ўжо ведае. Калі сам не думаеш, трэба нам паклапаціцца. Урэшце, ты пазнаёміўся з ёю праз нас. Ота! Ты бачыў больше нахабніка, чым гэты новобранец? Кёстер засмяяўся. Што ў тебе з рукой, Робі? Ты яе трымаеш неяк бокам. Відаць, вывіхнуў. Я расказаў пра Густава. Ленц паглядзеў руку. Ну, вядома, як хрысціянін і адстаўны студэнт медыцыны, я папраўлю яе. Хоць ты хам. Пайшлі, чэмпіён-баксёр. Мы пайшлі ў майстэрню, і Готфрід, змазаўшы руку вазелінам, узяўся за яе. Ты сказаў, Пат, што мы будзем адзначаць наш таксісткі аднадзённы юбілей? Ён свіснуў праз зубы. Ты саромеешся гэтага, хлапец? Заткніся. Ты сказаў? Каханне, пачуццё цудоўнае, але яно псуе характар. Затое адзінота робіць нетактоўным. Ты змрочны саліст. Такт — это маўклівая згода не заўважаць сумесных памылак, замест таго, каб выяўляць іх. Это вартыя жалю кампрамісы. На гэта нямецкі ветэран не пойдзе, дзіця. Што б ты зрабіў на маім месцы, калі б нехта выклікаў таксі, і ты ўбачыў, што гэта Пат? Ён усміхнуўся. Я ні за што не ўзяў бы з яе платы, сын мой. Я даў яму таўхаля так, што ён зваліўся з трэножніка. Ух ты, кузурка! Ведаеш, што я зраблю? Сёння я паеду па яе на таксі. Правильно. Готфрід падняў руку, бласлаўляючы. Толькі не траціць волі. Яна даражэйшая за каханне. Але гэта пачынаеш разумець толькі потым. А на таксі ты ўсё роўна не паедзеш. На ім мы прывязём Фердынанда Грау і Валянціна. Гэта будзе салідны вялікі вечар. Мы сядзелі ў садку невялічкай прыгараднай карчмы. Падобны да чырвонай паходні, вільготны месяц плыў над лесам, мігцелі цьмяныя кандэлябры цвітучых каштанаў, пах бэзу хмяліў, а вялікая шкляная чаша з пахучым
вальдмайстрам перад намі на стале ў вечаровым змярканні, было падобнае да светлага апалу, у які акамулявалася блакітна-перламутравае святло вечара. Чаша напоўнілася ўжо чацвёрты раз. Тамадой быў Фердынанд граў. Пат сядзела каля яго. На грудях у яе была прышпілена бледна-ружовая архідэя, падарунак Фердынанда. Фердынанд вывудзіў з віна камара і асцярожна паклаў на край стала. Паглядзіце, якія крылы! У параўнанні з імі любая парча ануча. І такі цуд жыве толькі адзін дзень, і ўсё. Ён глянуў на кожнага з нас. Ці ведаеце, браткі, што самае жудаснае на свеце? Пустая чарка, адказаў Ленц. Фердынанд адмахнуўся ад яго. Самае ганебнае, Готфрид, мужчыне быць блазнам. Потым ён звярнуўся да нас. Самае жудаснае, браткі, гэта час. Імгненне, у якое мы жывём, і якім, аднак, ніколі не валодаем. Ён дастаў з кішэні гадзіннік і паднёс яго да вачэй Ленца. Вось глядзі, папяровы рамантык. Пекельная машына, якая цікае і цікае, нібы рэха, у адказ ёй нястрымна цікае небыццё. Ты можаш стрымаць лавіну, горны абвал. Гэтага не стрымаеш. І жадання такога ў мяне няма, заявіў Ленц. Я хочу мирно постарэць, акрамя таго, люблю разнастайнасць. Чалавек не трывае гэтага. Чалавек не можа гэтага вытрываць. Вось чаму я і ён змайстраваў сабе мару. Старую, хвалюючую, безнадзейную людскую мару пра вечнасць. Готфрид засмяяўся. Самая горшая хвароба свету, Фердынанд, здольнасць думаць. Яна невылечная. Калі б гэтая хвароба была адзіная, ты аказаўся бессмяротным. Ты часовае злучэнне вугляводаў, вапны, фосфару і жалеза, якое на зямлі называецца Готфридам Ленцам. Готфрид задаволена пасміхаўся. Фердынанд страсянуў ільвінай галавой. Браты, жыццё хвароба, а смерць пачынаецца з нараджэння. Кожны ўдых, кожны выдых, кожны удар сэрца — гэта часцінкі смерці. Маленькі зрух да скону. І кожны глыток, дадаў Ленц, за твоё здароўе, Фердынанд. Бывае, паміраць надзвычай лёгка. Граў падняў шклянку. Па твары яго, як бязгучная навальніца, проплыла усмешка. На здароўе, Готфрид, жывая блыха в сыпучым пяску часу. Цікава, што думала чароўная сіла, якая ўладарыць над намі, ствараючы цябе. Гэта яе справа. Між іншым, менавіта табе не варта было б так незычліва гаварыць пра такія рэчы, Фердынанд.
калі б людзі жылі вечна, ты аказаўся беспрацоўным. Добры стары нахлебнік смерці. Плечы граў, затрэсліся. Ён рагатаў. Потым ён звярнуўся да Пат. А што скажаце вы пра нас, балбатуноў? Вы, маленькая кветачка на бурлівай вадзе. Потым мы з Пат ішлі па сцяжынцы саду. Месяц узняўся вышэй, лугі плавалі ў шэрым срэбным тумане. Цені ад дрэваў доўгімі чорнымі ўказальнікамі кіравалі ў невядомае. Мы спусціліся да возера, потым павярнулі назад. Па дарозе ўбачылі Готфрыда Ленца. Са складным крэслам ён залез у кусты бэзу. Цяпер ён сядзеў там, толькі белая галава ды агеньчык цыгарэты свяціліся з кустоў. На зямлі перад ім стаяла шклянка і бутэлька з рэштай віна. «Вось дык месца», — сказала Пат, — «між бэзавай кветені. Можна трываць». Готфрид устаў. «Паспрабуйце». Пат села на крэсла. Яе твар быў ледзь бачны між гронак бэзу. «Я без памяці люблю бэз», — сказаў апошні романтык. «Ностальгія ў мяне, пах бэзу». Вясной 1924 года я на злом галавы выехаў з Рыо-де-Жанейра толькі таму, што мне прыйшло ў галаву. Тут расцвіў бэз. Але калі прыехаў, то ўжо было позна. Ён засмяяўся. І заўжды так. Рыо-де-Жанейра? Пат подцягнула да сябе галінку з гронкай. Вы былі там разам? Готфрид запнуўся. У мяне па спіне пацёк халодны пот. Паглядзіце, які месяц. Я ў той самы момант, закалінаючы, ступіў Ленцу на нагу. Успыхнуў аганёк цыгарэты, я ўбачыў, як Готфрид непрыкметна усміхаўся і падміргваў мне. Я быў выратаваны. Не, мы былі там не разам, заявіў Готфрид. У той час я быў адзін. Але як наконт апошняга глытка гэтага ляснога пітва? Больш не хачу, Пат пахітала галавой. Так шмат віна я не п'ю. Нас паклікаў Фердынанд, і мы рушылі да яго. Яго масіўная фігура засланяла дзверы. «Хадзем, сябры, такім людзям, як мы, ноччу да прыроды няма справы. Ноччу ёй хочацца пабыць адной. Селянін ці рыбак — іншая справа, а мы, жыхары гарадоў, з іншымі прытупленымі інстынктамі лішнія». Ён паклаў руку Готфриду на плячо. Ноч. Пратэст прыроды супроць чумы цывілізацыі, Готфрид. Прыстойны чалавек доўга не вытрывае такога. Ён заўважыць, што выштурхнуты з маўклівага кола дрэў, звяроў, зорак і несвядомага жыцця. Ён усміхнуўся дзіўнай усмешкай, пра якую нельга было сказаць, вясёлая яна ці сумная. «Заходзьце, сябры, пагрэем рукі каля ўспамінаў. Эх, цудоўны час, калі мы былі хвашчамі, яшчаркамі
50-60 тысяч год тому назад. О, Божа, як мы нізка опусціліся з той пары. Ён узяў пад за руку. Калі б у нас ужо не засталося ні кропелькі прыгожага, мы прапалі б. Пяшчотным рухам сваёй вялізнай лапы ён падсунуў локаць ёй пад далонь. Серабрысты зорны дах над грымучым прадоннем. Зрабіце ласку, выпіце са старажытным чалавекам чарачку. Пад згодна кіўнула. Давайте все, што вы захочаце. Яны ўвайшлі ў памяшканне побач з Фердынандам. Пад здавалася яго дачкой, статная, адважная маладая дачка зморанага асілка, які дайшоў да нас з дагістарычнага часу. В 11 гадзін мы паехалі дадому. Валентин и Фердынанд сядзелі ў таксі, вёў машыну Валентин. Астатнія селі ў Карла. Ноч была цёплая. Кёстер зрабіў кругаля праз вёскі, якія паснулыя ляжалі абапал дарогі. Там-сям свяціліся вокны, зрэдку брахалі сабакі. Ленц сядзеў на пярэднім сядзенні побач з Ота і спяваў. Мы спад прымасціліся на заднім сядзенні. Кёстер быў выдатны шафёр. Ён браў віражы, як птушка. Ён вёў машыну артыстычна, нібы гуляючы. Ён ехаў не рэзка, як большасць гоншчыкаў. Калі ён рабіў павароты, можна было спаць. Так мякка ён вёў машыну. Хуткасць не заўважалася. Толькі па шоргаце машын мы заўважалі, што мянялася дарожнае пакрыццё. На асфальтавай шашы яны свісталі, на брукаванцы грукаталі. Палосы святла ад пражэктараў, выцягнутыя як ганчакі, імчалі перад машынай, выхопліваючы са змроку то дрыготкую бярозавую алею, то тополі, то тэлеграфныя слупы, якія, здавалася, падалі, то сонныя будынкі і нямыя ўскрайкі лясоў. У недасяжнай вышыні, абсыпаны тысячамі зорак, над намі плыў светлы дым млечнага шляху. Хуткасць расла, я ўхутаў пад нашымі паліто. Яна усміхнулася мне. Ці любіш ты мяне? Яна пахітала галавой. А ты мяне? Не, это шчасце, правда? Вялізнае шчасце. Тады з намі нічога не здарыцца. Нічога, адказала яна і пад паліто ўзяла маю руку. Шаша пабегла ўніз да чыгункі, утвараючы дугу. Блішчалі рэйкі. Далёка перад намі мігцеў чырвоны агеньчык. Карл зароў і рвануўся наперад. Мы дагналі хуткі цягнік са спальнымі вагонамі і ярка асветленым вагонам-рэстаранам. Мы паехалі побач з ім, з вокон махалі людзі, мы не адказвалі, мы праімчаліся міма, я азірнуўся. Паравоз пляваўся дымам і іскрамі. Ён чорнай плямай таптаўся ў сіняй ночы, мы яго перагналі, але ж мы вярталіся ў горад, да таксі, да рамонтных майстроў.
майстэрань, умэбляваныя пакоі. А ён няспешна рухаўся міма лясоў і палёў, перасякаючы рэкі і горы ўдалечынь да вольных прыгод. Набліжаліся гарадскія дамы. Карл паспакайнеў, але гул яго мотора ўсё яшчэ быў падобны да рыку дзікага звера. Кёстер спыніўся недалёка ад могілак. Ён не паехаў ні да майго дома, ні да Пат. Ён проста спыніўся непадалёк, відаць, падумаўшы, што мы хочам пабыць адны. Мы вылезлі з машыны. Сябры адразу ж рванулі, не азірнуўшыся. Я паглядзеў яму ўслед. На момант мне здалося, што гэта ненармальна. Яны паехалі, а я застаўся без сяброў. Я прагнаў гэтую думку. Пат пазірала на мяне, быццам пра нешта здагадваючыся. Едзь з імі. Не. Але ж табе хацелася паехаць. Да што ты? Хадзем. Мы пайшлі ўздоўж могілак, яшчэ неўстойлівыя ад ветру і язды. Робі, я хачу дадому. Чаму? Я не хачу, каб дзеля мяне ты ад нечага адмаўляўся. Ну што ты прыдумала, ад чаго я адмаўляюся? Ад сваіх сяброў? Ды я не адмаўляюся ад іх. Заўтра раніцай нікуды яны ад мяне не падзенуцца. Ты ведаеш, пра што я гавару. Раней ты больш часу праводзіў з імі. Бо цябе не было. Яна пахітала галавой. Тут нешта іншае. Вядома, іншае, дзякаваць Богу. Я ўзяў яе на рукі, панёс па калідоры ў свой пакой. Табе патрэбны сябры. Ты мне патрэбна таксама, але не так пільна. Гэта мы яшчэ паглядзім. Я нагой адчыніў дзверы і адпусціў яе. Яна моцна трымалася за мяне. Я вельмі дрэнны таварыш, Робі. Спадзяюся на гэта. Мне жанчына патрэбна не для таварыскасці. Мне трэба каханая. Якая ж я каханая? Ох, хто ж ты? Не два, не паўтара, так, фрагмент. О! Это тое, што трэба. Это абуджае фантазію. Такія жанчыны каханыя навечна. Жанчына на ўсе 100 лёгка робіцца абрыдлай. Таксама, як і дасканалая. Фрагменты ніколі. Было 4 гадзіны ночы. Я праводзіў Пат дадому і вяртаўся назад. Неба пачало святлець, пахла раніцай. Я ішоў уздоўж могілак, міма кафе «Інтэрнацыяналь». Тут адчыніліся дзверы начной забегалаўкі для шафёраў каля дома прафсаюзаў. Адтуль выйшла дзяўчына. Маленькая шапачка, паношанае чырвонае пальцячко, высокія лакіраваныя боты. Я ўжо амаль прайшоў міма, ды раптам пазнаў. Ліза! Ты яшчэ жывы? Адкуль ты? Яна няпэўна махнула рукой. Чакала. Думала, ты прыйдзеш. Якраз такі час, калі ты вяртаешся дадому. Так, сапраўды. Пойдзеш са мной? Я завагаўся. Не магу. Без грошай.
Не таму ў мяне ёсць грошы. Ах, вось што! Яна на крок адступіла. Я схапіў яе за руку. Не, Ліза. Яна стаяла на пустой шэрай вуліцы, хударлявая і бледная. Такую я сустрэў яе шмат гадоў назад, калі жыў у тупой адзіноце без думак і надзеі. Спачатку яна аднеслася да мяне падазрона, як і ўсе гэтыя дзяўчаты. А потым, калі мы некалькі разоў шчыра паразмаўлялі, стала па-сяброўску пяшчотна даверлівай. Это былі дзіўныя адносіны. Бывала, мы не бачыліся тыднямі, а потым яна з'яўлялася дзе-небудзь, стаяла і чакала мяне. У той час і ў яе і ў мяне не было нічога іншага і нікога. Мы, сустракаючыся, сагравалі адно аднаго, як маглі. І гэта нам было патрэбна абодвум. Я даўно не бачыў яе з таго часу, як пазнаёміўся з Пат. Дзе ж ты так доўга была, Ліза? Яна паціснула плячыма. Всё роўна. Захацелася паглядзець на цябе. Ну, цяпер я магу адчаліць. Як ты пажываеш? Ай, кінь, не старайся. Вусны яе задрыжалі. Відаць было, што яна галадала. Я правяду цябе? Яе бледны абыякавы твар прастытуткі ажывіўся, на ім з'явіўся дзіцячы выраз. Па дарозе я купіў у начной шафёрскай закусачнай тое-сёе, каб яна магла перакусіць. Спачатку яна адмаўлялася, пагадзілася толькі тады, калі я сказаў, што таксама хачу есці. Але яна сачыла, каб не падмануць мяне, каб мне засталіся горшыя кавалкі. Яна адмаўлялася і ад паўфунта вяндліны. Лічыла, што хопіць чвэрці фунта, калі мы яшчэ возьмем франкфуртскіх сасісак. Але я ўсё-такі ўзяў паўфунта і 2 бляшанкі сасісак. Яна жыла ў мансардзе, якую так-сяк абставіла. На стале стаяла газнічка, а каля ложка бутэлька з уторкнутай у рыльца свечкай. На сценах віселі карцінкі з ілюстраваных часопісаў, прымацаваныя кнопкамі. На тумбачцы некалькі дэтэктыўных раманаў, а побач з імі пачак парнаграфічных здымкаў. Некаторыя кліенты, асабліва жанатыя, любілі паглядзець іх. Ліза змахнула іх у шуфляду і дастала старую, але чыстую сурвэтку. Я расклаў яду, Ліза між тым перапранулася, спачатку яна зняла сукенку, хоць я ведаў, што больш за ўсё ёй балелі ногі. Ёй жа даводзілася так шмат хадзіць. І вось яна стаяла у высокіх лакіраваных чаравіках да калень і ў чорнай сарочцы. Табе падабаюцца мае ногі? Цуд, як заўсёды. Яна была задаволена і з палёгкай села на ложак, каб расшнураваць чаравікі. 120 марак заплаціла. Яна падала іх мне. Пакуль столькі заробіш, дык даб'еш іх. Яна дастала з шафы кімано і выцертыя парчовыя туфлі, што засталіся ад лепшых дзён. Пры гэтым яна усміхалася амаль вінавата. Ёй хацелася падабацца. Мне раптам нешта падпёрла пад грудзі, мне стала ніякавата ў гэтай маленькай каморцы. Быць
быццам нехта памёр. Мы ели. Я ласкава размаўляў з ёй, і ўсё ж яна заўважыла, што нешта памянялася. У яе вачах з'явіўся страх. Паміж намі ніколі не было больш нічога таго, што прыносіў выпадак. Але, магчыма, гэта абавязвала і звязвала нас больш за ўсё іншае. Ты пойдзеш? Я ўстаў, яна ўжо даўно са страхам чакала гэтага. У мяне яшчэ спатканне. Яна зірнула на мяне так позна, па справах. Важнае для мяне спатканне, Ліза. Хачу паспрабаваць убачыць аднаго чалавека. У гэты час ён звычайна сядзіць у Асторыі. Ніякая іншая жанчына не зразумее цябе ў такіх справах лепш, чым такая дзяўчына, як Ліза. Але і ніякая іншая жанчына не адчуе ману лепш за яе. Твар Лізы зрабіўся пусты. У цябе жанчына. Паслухай, Ліза, мы ж так рэдка сустракаліся, цяпер жа не бачыліся амаль што год. Ты ж можаш уявіць. Не, я не пра гэта. У цябе ёсць жанчына, якую ты кахаеш. Ты змяніўся. Я адчуваю. Эх, Ліза, правда, скажы. Я і сам не ведаю, магчыма. Яна хвілінку пастаяла, потым кіўнула галавой. Так, вядома, я ж такая дурная. У нас жа з табой нічога не было. Яна правяла рукой па лбе. Як я могла подумать? Яна стаяла перадо мной, худенькая, бедная, бездапаможная. Парчовыя туфелькі, кімано, доўгія адзінокія вечары, успаміны. Да пабачэння, Ліза. Ты пойдзеш. Ты не пабудзеш яшчэ? Ты ўжо ідзеш? Я ведаў, што яна мела на ўвазе, але я не мог. Нават дзіўна, але я не мог. Я гэта адчуваў сэрцам. Раней такого не здаралася. Я не пераацэньваў вернасці, але сёння ўсё змянілася. Я раптам адчуў, як далёка адышоў ад усяго, што было. Яна стаяла каля дзвярэй. Ты ідзеш. Яна пабегла назад. Ось, я ведаю, ты паклаў мне грошы пад газету. Не трэба мне яны. Вось, так, ідзі. Мне трэба, Ліза. Ты не прыйдзеш больш. Прыйду, Ліза. Не, ты не прыйдзеш, я ведаю. І не прыходзь. Ідзі. Яна заплакала. Я спусціўся па лесвіцы, не азірнуўшыся. Я яшчэ доўга хадзіў па вуліцах, ноч была незвычайная. Мне зусім не хацелася спаць. Я прайшоў міма Інтэрнацыяналя, думаючы пра Лізу і пра былыя гады, пра многае, што ўжо даўно забылася. Всё это было так далёка, што, здавалася, адбывалася не са мной. Потым я прайшоў па вуліцы, дзе жыла Пат.
Ветер узмацніўся, усе вокны ў яе доме былі цёмныя, ранак на шэрых нагах краўся каля дзвярэй. Нарэшце я пайшоў дадому. Божа мой, падумаў я, здаецца, я шчаслівы. Даму, якую вы ўвесь час хаваеце, сказала фрау Залеўскі, можна ўжо не хаваць. Няхай спакойна, адкрыта прыходзіць да вас. Яна мне падабаецца. Вы ж яе не бачылі яшчэ. Супакойцеся. Я бачыла яе, заявіла фрау Залеўскі. Я яе бачыла. Яна мне падабаецца, нават вельмі. Але яна вам не пара. Праўда? Не пара. Мне нават дзіўна, як вы маглі яе знайсці ў сваіх піўнушках. Але, вядома, такія басцякі. Мы адхіліліся ад тэмы. Гэта жанчына прызначана для мужчыны з добрым надзейным становішчам. Адным словам, для багатага чалавека. Вось табе і на, падумаў я. Гэтага табе яшчэ не хапала. Так можна сказаць пра любую жанчыну, заявіў я. Яна затрэсла сваімі пасмамі. Пачакайце. Будучыня пакажа, што я мела рацыю. О, будучыня! Кінуў запінкі на стол. Хто сёння думае пра будучыню? Ці варта сёння ламаць галаву пра яе? Фрау Залеўскі заклапочана паківала велічнай галавой. Дзіўныя вы людзі, моладзь увогуле. Мінулае вы ненавідзіце, сённяшнім днём вы пагарджаеце, а будучыня, што будзе, тое будзе. Добром гэта не можа скончыцца. А што вы маеце на ўвагу? А што вы маеце на ўвазе, гаворачы, не можа скончыцца? Добром можа скончыцца толькі тое, што ўвесь час было дрэнна. Тады ўжо лепш, каб дрэнна скончылася. Гэта яўрэйскія фокусы, сказала фрау Залеўскі з годнасцю і рашуча накіравалася да дзвярэй. Але, узяўшыся ўжо за ручку, яна раптам рэзка спынілася. Смокінг? Выдыхнула яна ў здзіўленні. У вас? Шырока адкрытымі вачыма яна разглядала отаў касцюм, які вісеў на дзвярах шафы. Я пазычыў яго, каб вечарам пайсці спад у тэатр. Так, у мяне. У вас непераўзыдзены талент лагічных абагульненняў, шаноўная пані. Яна глянула на мяне. Цэлая гама бурных пачуццяў адлюстравалася на яе тоўстым твары. Все яны сканцэнтраваліся ў шырокай змоўніцкай усмешцы. Ага. А потым яшчэ раз. Ага. І ўжо з другога боку дзвярэй, за салодай хітрынкай, са светлай радасцю жанчыны, якая зрабіла такое адкрыццё, кінула праз плячо. Дык вось яно як! Так яно і ёсць, праклятая цётка. Я раз'юшана шпурнуў свае новыя туфлі разам з карабком на падлогу. Ёй трэба багаты. Быццам я гэтага не ведаў. Я прыйшоў да Пат, каб ісці разам у тэатр. Яна ўжо апранутая стаяла ў пакоі, чакаючы мяне. Я ледзь не задыхнуўся, убачыўшы яе.
Упершыню за час нашага знаёмства яна была ў вячэрняй сукенцы. Сукенка была пашыта са срабрыстай парчы. Яна мякка спадала з прамых плячэй, падкрэсліваючы яе статную фігуру. Яна здавалася вузкай, усё-такі была настолькі шырокай, што не перашкаджала рабіць прыгожыя вольныя крокі. Спераду яна была цалкам закрытая, на спіне быў глыбокі вастракутны выраз. У матава-сінім змярканні пад выглядала ў ёй як срабрысты факел. Яна была дзіўна непазнавальная, святочная і вельмі далёкая. За яе спінай лунаў дух фрау Залеўскім з перасцерагальна ўзнятым пальцам. Добра, што першы раз я ўбачыў цябе не ў гэтай сукенцы. Я ніколі ў жыцці не адважыўся б падысці да цябе. Так я табе і поверыла, Робі. Яна усміхнулася. Падабаецца? Яна мяне пужае. Ты ў ёй зусім іншая жанчына. Это не страшно. На тое і ёсць сукенкі. Магчыма, мяне яна крыху прыгнятае. Да гэтай сукенкі патрэбна мець зусім іншага мужчыну з вялікімі грашыма. Яна засмяялася. Мужчыны з вялікімі грашыма часцей за ўсё агідныя, Робі. Але ж не грошы? Не, не грошы. О, так я і думаў. А ты не згодны? Чаму ж? Хоць грошай не прыносяць шчасця, затое выдатна супакойваюць. Яны прыносяць незалежнасць, даражэнькі, а гэта важней. Але, калі хочаш, я магу пераапрануцца. Ні ў якім разе. Сукенка шыкоўная. Сённяшняга дня я краўцоў буду цаніць вышэй за філосафаў. Краўцы прыносяць у жыццё прыгажосць. Это ў сотні разоў даражэй, чым глыбокія думкі. Асцерагайся, я магу яшчэ закахацца ў цябе. Мы засмяяліся. Я не ў прыкметах глядзеў сябе. Кёстер быў крыху вышэйшы за мяне, і мне давялося там-сям зверху прышпіліць штаны, каб яны не віселі. Дзякаваць Богу, яны трымаліся. Мы пад'ехалі да тэатра на таксі, па дарозе я больш маўчаў, нават не ведаючы чаму. Калі мы выходзілі, я, разлічваючыся, міжволі зірнуў на шафёра. У яго былі пачырванелыя ад бяссоння вочы, ён быў непаголены і меў змораны выгляд. Абыякавым жэстам ён узяў грошы. Добры заробак сёння? Спытаў я. Ён узняў вочы. Нормально. Ён палічыў мяне проста за цікаўнага. На нейкі момант у мяне з'явілася жаданне сесці побач з ім і паехаць. Потым я павярнуўся. Пат, хударлявая і гнуткая, прыгожая, у кароткім срабрыстым жакеце з шырокімі рукавамі, апранутым на срабрыстую сукенку, стаяла, чакаючы мяне. Хадзем, Робі, зараз пачнецца. Каля ўваходу тоўпіліся людзі. Сёння была вялікая прэм'ера. Тэатр быў асветлены пражэктарамі, адна за адной пад'язджалі машыны, з іх выходзілі жанчыны ў вячэрніх сукенках, бліскуча ўпрыгожаныя, мужчыны ў фраках, з ружовымі сытымі тварамі. Яны былі вясёлыя, смеяліся бестурботна
і самаўпэўнена. А сярод гэтага ўсяго зарыпела і застагнала старое таксі, якое вёў адсюль змораны шафёр. «Дык хадзем жа, Робі!» — паклікала пад, гледзячы на мяне зяючымі і ўсхваляванымі вачыма. «Ты нешта забыў?» Я кінуў варожы позірк на людзей вакол мяне. «Не, я нічога не забыў». Потым я падышоў да касы і замяніў білеты. Я купіў білеты ў ложу, хоць яны каштавалі неверагодна шмат. Я не хацеў, каб пад сядзела сярод гэтых удачлівых людзей, якіх нічым не здзівіш. Я не хацеў, каб яна належала да іх. Я хацеў, каб яна была толькі са мной. Я даўно не быў у тэатры, я не пайшоў бы і цяпер, каб не пад. Тэатры, канцэрты, кнігі. Все гэтыя мешчанскія звычкі я амаль што страціў. Не той быў час. Палітыка была добрым тэатрам. Страляніна кожны вечар замяняла сабой канцэрты, а вялізная кніга бяды вучыла лепш за ўсе бібліятэкі. Ярусы і партэр былі запоўнены цалкам, святло адразу пагасла, як толькі мы селі. Адны водсветы ад рампы прабягалі па зале. На поўную сілу загучала музыка, прыпадняла ўсё і панесла за сабой. Я адсунуў сваё крэсла ў куток ложы, так я не бачыў ні сцэны, ні цьмяных патыліц гледачоў. Я чуў толькі музыку і бачыў толькі твар пад. Музыка да казак Гофмана зачаравала залу. Яна была як паўднёвы вецер, як цёплая ноч, як надзьмуты ветразь пад зоркамі. Яна была нерэальная. Яна ўсё аддаляла і афарбоўвала ў казачныя колеры. Здавалася, што ў ёй шуміць цёмная плынь жыцця. Не было больш ні зямнога прыцягнення, ні межаў, заставаліся толькі бляск, мелодыя, каханне. І нельга было ўявіць сабе, што за сценамі пануюць бяда, пакуты і адчай. Адначасова з гэтай музыкай. Твар пад ад святла са сцэны набыў таямнічасць. Яна ўся паглыбілася ў музыку, і я любіў яе за тое, што яна не прыхілілася да мяне, не ўзяла мяне за руку, не глянула на мяне, а здавалася, нават не думала пра мяне, забылася, што я ёсць. Я трываць не мог, калі блыталі розныя рэчы. Я ненавідзеў людзей, якія, як каровы, збіваліся ў гурт у той час, калі над табой уладарылі прыгажосць і сіла вялікага твора. Я ненавідзеў расплывістыя позіркі з закаханых пар, гэтае тупое цісканне, гэтае непрыстойнае авечае шчасце, якое ніколі не выходзіла за межы самога сябе. Я ненавідзеў усю гэтую балбатню пра з'яднанне душ у каханні. Бо я лічыў, што дваім патрэбна як мага больш быць асобамі. І як мага больш аддаляцца адзін ад аднаго, каб потым зноў сустрэцца. Толькі той, хто ўвесь час аказваўся ў адзіноце,
ведаў, што такое шчасце сустрэчы. Всё іншае разбурала тайну чакання. А што мацней зацягвае ў магічныя сферы адзіноты, як непачуццёвыя выбухі, поўнае душэўнае ўзрушэнне, улада стыхіі, бура, ноч, музыка і каханне. Вспыхнуло святло. Я на імгненне заплюшчыў вочы. Пра што ж я думаў толькі што? Пат павярнулася да мяне, я ўбачыў, што людзі заспяшаліся да дзвярэй. Пачаўся антракт. Ты не хочаш выйсці? Спытаў я. Пат пахітала галавой. Дзякуй Богу, я трываць не магу, калі ходзяць і разглядаюць адзін аднаго, вылупіўшы вочы. Я пайшоў, каб прынесці ёй шклянку лімоннага соку. Буфет быў у аблозе. Дзіўна, што музыка ў многіх узбуджала воўчы апетыт. Гарачыя сасіскі знікалі, як у час галоднага тыфу. Калі я са шклянкай з'явіўся ў ложу, нейкі тып стаяў за спінкай крэсла Пат. Яна ажыўлена размаўляла, павярнуўшыся да яго тварам. Гэта пан Броер, Роберт, сказала яна. Пан Бугай, падумаў я, і з незадавальненнем глянуў на яго. Яна сказала не Робі, а Роберт. Я паставіў шклянку на край ложы, чакаючы, калі ён пойдзе. На ім быў смокінг казачнага крою. Ён балбатаў пра рэжысуру і не думаў ісці. Пат павярнулася да мяне. Пат Броер пытае, ці не пайсці нам пасля у каскад. Калі ты хочаш, адказаў я. Пан Броер заўважыў, што можна было патанцаваць. Ён быў ветлівы і спадабаўся мне. Толькі адно было непрыемна. Это элегантная лёгкасць, якая, як мне здавалася, была да густу Пат, і якой у мяне не было. Раптам я не паверыў сваім вушам. Я пачуў, што ён звяртаўся да Пат на «ты». Хоць могло быць сотні простых прычын для такіх адносін. Мне закарцела скінуць яго в аркестровую яму. Празвенеў званок, музыканты пачалі настройваць інструменты. Скрыпкі выдавалі імклівыя, мяккія гукі. Значыць, дамовіліся. Сустракаемся каля выхаду, сказаў Броер і нарэшце пайшоў. Што это за бусел? Спытаў я. Дражэнькі, лепш слухай музыку, адказала Пат. Каскад, падумаў я, і ў думках пералічыў грошы. Ой, заклятая абдзіралаўка. Я ішоў у змрочным падазрэннем. У дадатак да звягі фрау Залеўскі мне яшчэ не хапала гэтага Броера. Ён ужо чакаў нас каля дзвярэй. Я хацеў спыніць таксі. Не трэба, сказаў Броер, у маёй машыне месца хопіць. Добра, адказаў я. Было б смешна не згадзіцца з ім, але мяне гэта ўсё роўна злавала. Пат ведала машыну Броера. Гэта быў вялізны пакард, які стаяў на плошчы каля тэатра. Пат адразу накіравалася да яго. Ён перафарбаваны, сказала яна, спыніўшыся. Так, перафарбаваў шэры колер. Так лепш? Лепш і не трэба. Броер звярнуўся да мяне, а вам?
Падабаецца новы колер? Я не ведаю, які быў раней. Чорным. Чорны глядзіцца выдатна. Вядома, але ж хочацца разнастайнасці. Ну, да восені будзе новая машына. Мы паехалі ў Каскад. Это быў шыкоўны рэстаран, дзе іграў выдатны аркестр і можна было патанцаваць. Здаецца, няма месцаў, сказаў я, калі мы падышлі да дзвярэй. Шкада, сказала Пат. Это мы ўладзім, заявіў Броер і павёў перагаворы з адміністратарам. Відаць, яго тут добра ведалі, бо сапраўды нам падставілі столік і крэслы, і праз некалькі хвілін мы сядзелі у лепшым месцы залы, адкуль можна было бачыць всю пляцоўку для танцаў. Аркестр іграў танга. Пат нахілілася над бар'ерам. Ах, як я так давно не танцавала. Броер падхапіўся. Патанцуем? Палаючымі вачыма яна зірнула на мяне. Я тым часам зраблю заказ, сказаў я. Добра. Танга зацягнулася. Пат, танцуючы, час ад часу пазірала на мяне і усміхалася. Я в адказ ківаў галавой, але адчуваў сябе не вельмі утульна. Яна выглядала цудоўна і выдатна танцавала. На жаль, і Броер танцаваў добра, і яны ўдала пасавалі адно аднаму. Здавалася, яны танцуюць так ужо не ўпершыню. Я заказаў сабе двойную порцыю рому. Яны вярнуліся. Броер вітаўся са знаёмымі, я на хвілінку застаўся спаць сам насам. Ці даўно ты знаёмая з гэтым хлопчыкам? Даўно. А што? Так, прост. Ты часта бывала з ім тут? Яна глянула на мяне. Я уже не памятаю, Робі. Ну, это запамінаецца. Яна замотала галавой, засмяялася. У гэты момант я любіў яе без памяці. Яна хацела паказаць, што было, тое сплыло. Мяне штосьці тачыла, ад чаго мне самому было смешна, але пазбавіцца ад гэтага я не мог. Я паставіў чарку на стол. Ты можаш спакойна прызнацца, што тут такога. Яна зноў зірнула на мяне. Ці ты думаеш, калі б што у нас было, мы паехалі б разам сюды? Не, я быў прысаромлены. Аркестр зноў пачаў іграць, падышоў Броер. Блюз, сказаў ён мне, цудоўна. Можа, вы патанцуеце? Не, шкада. А ты паспрабуй, Робі, сказала Пат. Лепей не варта. Але чаму? Спытаў Броер. Я просто не аматар. Да і не навучаны. Часу не было. А вы спокойно танцуйте, я знайду сабе забаву. Пат завагалася. Что ты, Пат? Ты ж так любишь. Люблю, але ты сапраўды не засумуеш? А не, я показаў на чарку. Таксама своеасаблівы танец. Яны пайшлі. Я даў знак кельнеру і дапіў чарку. Потым я сядзеў в адзіноце за столом і лічыў салёныя міндаліны. Тень фрау Залеўскі не адступаў ад мяне. Броер запрасіў да стола некалькі чалавек, дзвюх сімпатычных жанчын
і маладзейшага мужчыну з маленькай лысай галавой. А потым падышоў яшчэ чацвёрты. Все яны былі легкаважныя, як корак, далікатныя і ўпэўненыя ў сабе. Пат ведала ўсіх чацвярых. Я адчуваў сябе пнём. Да гэтага разу мы бывалі спад толькі ўдваіх. Цяпер я ўпершыню сустрэўся з людзьмі, з якімі яна была знаёмая раней. Я не ведаў, пра што з імі гаварыць. Яны рухаліся лёгка і нязмушана. Яны з'явіліся з таго жыцця, дзе ўсё ішло гладка, дзе мы не бачылі таго, чаго не хацелі бачыць. Яны з'явіліся з іншага свету. Калі б я быў адзін альбо з ленцам ці кёстарам, мяне гэта зусім не трывожыла б, мне было б усё роўна. Але ж тут была Пат. Пат ведала іх, і таму ўсё атрымлівалася наперакасяк. Это гняло мяне і вымушала параўноўваць сябе з імі. Броер прапанаваў пайсці ў іншы рэстаран. Робі, калі вы выходзілі, Робі, сказала Пат, калі мы выходзілі, ці не лепш нам пайсці дадому? Не, навошта? Ну табе ж сумна, а не колечкі? Чаму мне павінна быць сумна? Наадварот, табе ж гэта прыносіць задавальненне. Яна глянула на мяне, але нічога не сказала. Я пачаў піць. Не так, як дагэтуль, а па-сапраўднаму. Лысы зацікавіўся, ён спытаў, што я п'ю. Я сказаў, што ром. Грах? Спытаў ён. Не, ром. Ён пакаштаваў, паперхнуўся. Ліха яго. Трэба мець загартоўку. Цяпер мной зацікавіліся і жанчыны. Пат і Броер танцавалі ў гэты час, Пат пазірала ў наш бок. Я больш не глядзеў на яе. Я разумеў, што раблю не тое, але на мяне раптам найшло. Мяне злавала цікаўнасць астатніх, як я п'ю. У мяне не было жадання выстаўляцца перад імі, нібы школьнік. Я ўстаў і пайшоў да стойкі бара. Пат здалася мне зусім чужой. Няхай яна коціцца да д'ябла разам са сваімі знаёмымі. Яны ёй кампанія. Не кампанія. Кампанія. Лысы далучыўся да мяне. Мы выпілі з барменам па чарцы рускай гарэлкі. Бармены заўсёды падтрымка. З імі можна паразумецца без слоў у любым кутку свету. Гэты бармен таксама аказаўся сваім чалавекам, а лысы слабак. Яму хацелася выгаварыцца. Нейкае фі-фі не давала яму спакою. Але гэта хутка прайшло. Ён расказаў мне, што Броер шмат гадоў закаханы ў Пат. Праўда? Спытаў я. Ён захіхікаў. Яшчэ адной порцыі алкаголю я прымусіў яго змоўкнуць. Але тое, што ён сказаў, засела. Я злаваўся, што трапіў у такое становішча. Я злаваўся, што мне гэта
проста неабыякава. Я злаваўся яшчэ, што ўсярэдзіне ў мяне варушыцца халодная злосць з жаданнем разбураць. Але яна была накіравана не супраць іншых, а супроць самога сябе. Лысы скора ўжо не варочыў языком, потым знік. Я застаўся сядзець. Раптам я адчуў, што да майго пляча прыціснуліся моцныя прухкія грудзі. Яны належалі адной з жанчын, якіх прывёў броер. Яна села шчыльна каля мяне. Касаватыя шара-зялёныя вочы паволі абмацвалі мяне. Это быў позірк, пасля якога словы былі лішнія. Патрабаваліся дзеянні. Цудоўна ўмець так піць, сказала яна. Я маўчаў. Яна працягнула руку, каб узяць маю чарку. Рука была падобная да яшчаркі, у бліскучых пярсцёнках, сухая, жалаватая. Яна рухалася вельмі павольна, як паўзла. Я ведаў, што будзе. З табой я хутка спраўлюся, падумаў я. Ты бачыш, што я злуюся і недаацэньваеш мяне. Але ты памыляешся. Жанчынамі я спраўляюся. А вось з каханнем ніяк. Безнадзейнасць. Вось што выклікае сум. Жанчына пачала гаварыць, у яе быў ломкі, нібы шкляны голас. Я заўважыў, што пат глядзіць на нас. Мяне гэта не трывожыла. Мяне не трывожыла і жанчына побач. У мяне было адчуваннем, быццам я лячу слізкую продань. Я не думаў пра броера і яго кампанію. Я не думаў нават пра пат. Я думаў пра змрочную тайну. Чаму рэчаіснасць абуджае жаданні? Ды не можа іх задаволіць. Чаму? Каханне пачынаецца ў чалавеку, але ніколі ў ім не канчаецца. І чаму ўсё можа быць? Чалавек, каханне, шчасце, жыццё. І чаму гэтага нейкім жудасным чынам заўсёды не хапае? І яго ўсё менее, чым больш сабе уяўляеш. Я зірнуў на пат. О, вось яна ідзе в сваёй срэбнай сукенцы, маладая, прыгожая, яркае полымя жыцця. Я кахаў яе. І калі я гаварыў ёй, ідзі да мяне, яна прыходзіла і нічога нам не перашкаджала. І мы маглі быць у такой блізкасці, у якой могуць быць толькі людзі. І ўсё-такі часам усё неяк загадкава зацянялася і прыносіла пакуты. Я не мог вызваліць яе з палону рэчаў. Не мог вырваць жыццёвага кола, якое было над намі, і ў нас, навязваючы нам свае законы, сваё дыханне,
и свой тлен. Сумнительны бляск сучаснасці, якая ўвесь час абрынаецца ў нікуды, зяючыя ілюзіі пачуцця, якое ўладарачы зноў ператвараецца ў страту. І ніяк гэтага не стрымаць ніколі. Не разорвать бразготлівы ланцуг часу, не ператварыць няспыннасць у спакой, пошукі у цішыню, падзенне ў раўнавагу. Я не мог вырваць яе нават з выпадковасці, з таго, што было раней да нашага знаёмства, з тысяч думак, успамінаў, з таго, што яе сфарміравала, пакуль з'явіўся я. Нават з гэтай кампаніі я не мог вырваць яе. Побач са мной ломкім голасам гаварыла жанчына. Яна шукала спадарожніка на адну ноч. Кавалачак чужога жыцця, каб падсцёбнуць сябе, каб забыць сябе і занадта балючае разуменне таго, што нічога не застаецца ні я, ні ты. І ўжо ні ў якім разе не мы. Ці не шукала яна па праўдзе тое самае, што і я? Спадарожніка, каб забыць адзіноту жыцця, таварыша, каб выжыць у безмэтнасці існавання? «Ходем», — сказаў я, — «вернемся да ўсіх. Это безнадзейна, тое, чаго хочацца вам, як і тое, чаго хочацца мне». Яна зірнула на мяне і, адкінуўшы галаву, зарагатала. Мы наведалі яшчэ некалькі рэстаранаў. Броер распаліўся, зрабіўся гаваркі, поўны надзеі. Пат прыціхла. Яна ні пра што не пыталася ў мяне, не папракала, не спрабавала нічога высветліць. Яна толькі прысутнічала, час ад часу танцавала, а потым здавалася, што плыве між натоўпу марыянетак і карыкатур, нібы ціхі прыгожы невялічкі карабель. Часам усміхалася мне. Малявасць начных рэстаранаў пафарбавала сцены і твары ў шара-жоўты колер, быццам іх заплямілі брудныя рукі. Музыка, здавалася, гучала з-пад шклянога каўпака. Лысы піў каву. Жанчына з рукамі-яшчаркамі тупа ўзіралася в адну кропку. Броер купіў зморанай жанчыны ружы і падзяліў іх паміж Пат і тымі дзвюма. На пялёстках гарэлі маленькія празрыстыя кропелькі вады. «Давай патанцуем с тобой, ну хоць адзін раз», — сказала мне Пат. «Не», — сказаў я і падумаў пра рукі, якія сёння ўжо дакраналіся да яе. «Не». І адчуў сябе даволі смешным і вартым жалю. «Патанцуем». Вочы яе пацямнелі. «Не, не, Пат». Нарэшце мы пайшлі дадому. «Я падвязу вас», — сказаў мне Броер. «Добра». У яго машыне была коўдра, якою ён накрыў. У яго машыне была коўдра, якую ён накінуў Пат на ногі. Раптам я заўважыў, што яна вельмі
бледная і змораная. Жанчына, з якой мы сядзелі каля стойкі бара, на развітанне сунула мне ў руки запіску. Я, як нічога ніякага, сеў у машыну. Па дарозе я пазіраў у акно. Пат сядзела ў кутку і не варушылася. Я нават не чуў яе дыханнем. Броерс павёз спачатку яе, ён ведаў, дзе яна жыве, і не пытаўся. Яна вылезла, Броер пацалаваў ёй руку. «Добранач», — сказаў я, не гледзячы на яе. «Дзе вас высадзіць?» — спытаў Броер. «На наступным рагу. Я завязу вас дадому», — сказаў ён паспешліва і ветліва. Ён баяўся, што я вярнуўся. Я падумаў, ці не заехаць яму ў нюхаўку. Але ён быў мне абыякова. «Добра, тады падвязіце мяне да бара Фрэдді». «Няўжо вас пусцяць у такі час?» «Дзякую, што вы хвалюецеся. Але можаце быць упэўнены, мяне пусцяць усюды». Калі я так сказаў, мне зрабілася шкада яго. Пэўна ж, увесь вечар ён здаваўся сабе шыкоўным і вопытным гулякам. Не варта было разбураць гэты самападман. З ім я развітаўся больш зычліва, чым з Пат. У бары яшчэ было даволі шмат людзей. Ленц і Фердынанд граў, гулялі ў покер з гаспадаром магазина гатовага адзення Больвізам і яшчэ некалькімі мужчынамі. «Падсаджвайся», — сказаў Готфрід. «Сёння надвор'е покернае». «Не», — адмовіўся я. «Зірні толькі на гэта», — сказаў ён і паказаў на кучу грошай. «Без махлярства? Масць так і прэ». «Добра, давай». Я заявіў гульню пры 2 каралях і ўзяў 4 валеты. Вось як! Сёння, відаць, надвор'е для блефу. «Як закон», — адказаў Фердынанд і даў мне цыгарету. Я не думаў доўга заставацца тут. Але цяпер я адчуў нейкі грунт под нагамі. Настрой у мяне быў неважнецкі, але ж тут быў звыклы, родны прытулак. «Подай мне паўбутэлькі рому», — крыкнуў я Фрэду. «Размяшай яго з партвейнам», — сказаў Ленц. «Не, няма часу на эксперыменты. Хачу напіцца». «Тады пі салодкія лікёры». «Пасварыліся? Глупства! Не хлусі, дзіцятка! Не тлумі галаву твайму старому тату Ленцу, які арыентуецца ў таямніцах сэрца як дома. Прызнайся і пі. З жанчынай нельга сварыцца. У крайнім выпадку на яе можна раззлавацца. Як на 3 гадзіны ночы занадта тонкая розніца. Я, шчыра кажучы, сварыўся з кожнай. Калі не сварышся, значыць, скора конец. Цудоўна. Хто раздае? Ты, сказаў Фердынанд Граў. Здаецца, у цябе сусветны боль, Робі. Не паддавайся. Жыццё стракатае, але недасканалае. Між іншым, хоць у цябе і сусветны боль, блефуеш ты цудоўна. 2 каралі? Ну, гэта ўжо нахабства.
Аднойчы, калі я гуляў, супроць 2 каралёў стаяла 7000 франкаў, сказаў Фред ад стойкі. Швейцарскіх ці французскіх, спытаў Ленц. Швейцарскіх. Твоё шчасце, растлумачыў Готфред. Калі французскіх ты не меў бы права перапыніць гульню. Мы гулялі яшчэ з гадзіну. Я выйграў даволі шмат. Больвіс увесь час прайграваў. Я піў, але ад гэтага толькі балела галава. Хмель не прыходзіў. Всё толькі абвастрылася ў страўніку, пякло агнём. Ну, а цяпер перастань піць і з'еш што-небудзь, сказаў Ленц. Фред, дай яму сандвіч і некалькі сардзін. Схавай грошы, Робі. Яшчэ адну. Добра. Апошнюю? Дубальтовую? Я, зусім не думаючы, прикупіў да крыжовай дзесяткі караля 3 карты: валет, даму і туза. З гэтымі картамі я выйграў Больвіза, у якога на руках былі 4 8, а стаўку ён узвінціў да неба. Клянучы ўсё на свеце, ён выдаў мне кучу грошай. Бачыш, сказаў Ленц, вось гэта надвор'е па масці. Мы селі каля стойкі. Больвіс спытаў пра Карла. Ён не мог забыцца, што Кёстер перагнаў яго спартыўную машыну. Яму хацелася купіць Карла. Спытаю ота, сказаў Ленц, але мне здаецца, што хутчэй ён прадасць табе руку. Ну, сказаў Больвіс, табе гэта незразумела, бо ты дзіця дзелавога 20 стагоддзя. Фердынанд граў, засмяяўся. За ім Фред. Нарэшце мы смяяліся ўсе. Калі каму не было смешна пры ўпамінанні 20 стагоддзя, то яму варта было застрэліцца. Але і смяяцца доўга нельга было. Больш, дарэчы, галасіць. Ты ўмееш танцаваць, Готфред, спытаў я. Вядома, я ж працаваў настаўнікам танцаў. Ты забыўся? Забыўся. Дай яму забыцца, сказаў Фердынанд Граў. Забыццё, тайна вечнай маладосці. Чалавек старэе толькі праз памяць. Занадта мала забываецца. Не, запярэчыў Ленц. Забываецца толькі непатрэбнае. Ты можаш навучыць мяне танцаваць? За адзін вечар, дзіця. І гэта вся твая бяда? Няма ў мяне ніякай бяды, галава баліць, вось. Хвароба нашага часу, Робі, сказаў Фердынанд. Лепш за ўсё было б нараджацца без галавы. Я зайшоў яшчэ ў кафэ «Інтэрнацыяналь». Алоіс якраз хацеў зачыняць аканіцы. Ёсць яшчэ хто-небудзь? Роза. Пайшлі, вып'ем у 3 па адной. Згодам. Роза сидела каля стойкі і вязала з воўны панчошкі дачцэ. Яна показала ўзор і сказала, што жакетик ужо звязаны. Як справы? Дрэнна. У людзей няма грошай. Табе пазычыць? Вось. Выйграў покер. Дармавыя грошы залог шчасця, сказала Роза, плюнула на іх і забрала.
Алоіс прынёс 3 чаркі, потым яшчэ адну фрыцы, якая прыйшла неўзабаве. «Канец», — сказаў ён, знямогся, як сабака. Ён выключыў святло, мы пайшлі. Роза развіталася каля дзвярэй. Фрыцы ўзяла Алоіса пад руку і пайшла побач з ім, лёгка і бадзёра. Ён шоргаў па бруку плоскімі падошвамі. Я застаўся адзін, глядзеў ім услед. Я бачыў, як фрыцы схілілася да крывога кельнера і пацалавала яго. Ён абыякова адпіхнуў яе. І раптам, я не ведаю, як гэта атрымалася. Калі я павярнуўся і паглядзеў на пустую вуліцу і на дамы з цёмнымі вокнамі і на халоднае начное неба, мне ў сэрца ударыла такая шалёная туга па пад, што я ледзь устаяў на нагах. Я больш нічога не разумеў. Ні самога сябе, ні сваіх паводзін, ні ўсяго гэтага вечара. Нічога. Я прыхіліўся да сцяны дома і ўтаропіўся перад сабой. Я не разумеў, навошта я ўсё гэта зрабіў. Я трапіў у нешта, што разрывала мяне на часткі, што рабіла мяне неразумным і несправядлівым, што кідала мяне туды-сюды, разбурыла мне ўсё тое, што з цяжкасцю парадкаваў. Я стаяў бездапаможны і не ведаў, што рабіць. Дадому мне не хацелася, там мне было б зусім дрэнна. Нарэшце я прыпомніў, што у Альфонса павінна быць яшчэ адчынена. Я пайшоў туды. Я хацеў перабыць там да раніцы. Убачыўшы мяне, Альфонс нічога не сказаў. Ён толькі зірнуў і працягваў чытаць газету. Я сеў за столік і паглыбіўся ў дрымоту. Больш нікога не было. Я думаў пра пад. Увесь час. Пад. Я думаў пра тое, як я паводзіў сябе. Раптам мне прыпомнілася кожная дробязь. Всё было супроць мяне. Вінаваты быў я адзін. Я звар'яцеў. Я ўтаропіўся ў стол. Кроў біла мне ў скроні. Я адчайна злаваўся на самога сябе і не бачыў выйсця. Толькі я ўсё паламаў. Раптам пачуўся трэск і звон. Я з усёй сілы грукнуў шклянка, якая разляцелася. Таксама забава, сказаў Альфонс і ўстаў. Ён дастаў асколкі з рукі. Я вельмі шкадую, сказаў я. Зрабіў не падумаўшы. Ён прынёс вату і пластыр. Схадзі лепш у бардак, сказаў ён, гэта дапаможа. Нічога, ўсё прайшло. Нейкі прыпадак шаленства.
Шаленства трэба выганяць забавамі, а не злосцю, вучыў мяне Альфонс. І то праўда. Але ж трэба ўмець, трэніруйся. Вам усім хочацца прабіць сцяну галавой, але з гадамі гэта пройдзе. Ён паклаў на грамафон «Злітуйся» з трубадурам. Пачало хутка світаць. Я пайшоў дадому. Перад адыходам Альфонс наліў мне вялікую чарку фернет бранка. Мне здалося, што цяпер у маім чэрапе стукаюць мяккія малаточкі. Вуліца стала няроўнай, плечы наліліся волавам. Нарэшце я дабраў. Паволі падняўся па лесвіцы і пачаў шукаць у кішэні ключ. Тут я пачуў па змроку нечае дыханне. Нешта шэрае, невыразнае сядзела на верхняй прыступцы. Я зрабіў 2 крокі. Пат! Пат! Што ты тут робіш? Яна варухнулася. Мне здаецца, я задрамала. Але як ты трапіла сюды? У мяне ж ёсць твой ключ. Я не пра гэта, я пра... Хмель адступіў. Я ўбачыў збітыя прыступкі лесвіцы, аблезлую сцяну і срабрыстую сукенку, маленькія бліскучыя туфелькі. Я пра тое, як ты ўвогуле аказалася тут. Вось пра гэта я пытаюся ў сябе увесь час. Яна ўстала, пацягнулася, быццам гэта была самая натуральная справа ў свеце, сядзець усю ноч на лесвіцы. Потым яна прынюхалася. Ленц сказаў бы каньяк, ром, вішнёўка, абсент, нават фернет бранка, прызнаўся я. І толькі цяпер усё як след зразумел. Д'ябал усё забяры, ты выдатная дзяўчына. Пат! А я... Агідны ідыёт! Я падхапіў яе на рукі, адчыніў дзверы і панёс праз калідор. Яна ляжала на маіх грудях, серабрыстая чапля, змораны птах. Я адвярнуў галаву ў бок, каб не дыхаць на яе перагарам, і адчуў, што яна дрыжыць, хоць на твары блукае усмешка. Я пасадзіў яе ў крэсла, запаліў святло, прынёс коўдру. Каб я толькі здагадаўся, Пат! Замест таго, каб бадзяцца, сядзець у шынках. Мне трэба было. Ай, варты жалю баран! Я позвонил тебе от Альфонса, я свистал перед твоим домом. Я подумал, что ты не хочешь откликаться. А чему ты не вернулся, коли меня завезли до дому? Ось гэта я хотел бы ведать сам.
Будзе лепш, калі ты дасі мне ключ і ад кватэры, сказала яна. Тады мне не трэба будзе сядзець на лесвіцы. Яна засмяялася. Але вусны яе дрыжалі, і я раптам зразумеў, чаго ёй каштавала вярнуцца, чакаць тут і гаварыць цяпер бадзёрым голасам: Пат, Пат, табе холодна, табе трэба выпіць. Я бачыў знадворку, што ў Арлова гарыць святло. Я схаджу да яго ў гэтых рускіх. Заўсёды ёсць чай. Я ў імгненне вярнуся. Я чуў, што ва мне ўздымаецца гарачая хваля. Гэтага я да смерці не забуду, сказаў я ад дзвярэй і хутка пайшоў па калідоры. Арлоў яшчэ не спаў, ён сядзеў перад абразом Багамацеры ў кутку пакоя. Перад абразом гарэла лампадка, вочы яго пачырванелі, на стале кіпеў маленькі самавар. Прабачце, калі ласка, сказаў я, непрадугледжанае здарэнне. Ці не далі б вы мне кроплю гарачага чаю? Рускія прывыклі да непрадугледжаных здарэнняў. Ён даў мне 2 шклянкі цукру, а на талерку паклаў піражкоў. Вельмі рады быць вам карысным. Дазвольце прапанаваць вам, сам бываў у падобных, некалькі зерняў кавы пажаваць. Дзякуй, шчыра дзякуй, я ахвотна возьму. Калі будзеце мець яшчэ якую патрэбу, і ў гэты момант я ўбачыў ім сапраўды высакароднага чалавека. Я яшчэ не кладуся спаць, буду рады. Яшчэ ў калідоры разжаваў кафейныя зярняты. Яны адбівалі пах спіртнога. Пат сядзела каля святла і пудрылася. Я на хвілінку спыніўся каля дзвярэй. Вось яна сядзіць, уважліва глядзіцца ў маленькае люстэрка і водзіць пушком па скронях. Выпі чаю гарачы. Яна ўзяла кубачак. Я глядзеў, як яна п'е. Чорт ведае, што сёння здарылася, Пат. І я ведаю. Праўда? А я? Не. І не трэба, Робі. Ты і так ведаеш зашмат. Таму і не можаш быць як след шчаслівы. Магчыма, але ж гэта нядобра. З таго часу, як мы знаёмыя, я ўсё больш дурнею. Добра. Было б яшчэ горш, калі б ты ўвесь час разумнеў. Мудра. Ты па-майстэрску дапамагаеш выбрацца з тупіка. Але мне здаецца, што тут назапасілася шмат усяго. Яна паставіла кубачак на стол, я адсунуўся на ложку. У мяне было адчуванне, быццам я вярнуўся дадому з далёкай цяжкай дарогі. Заспявалі птушкі, грукнулі нечыя дзверы. Пайшла на працу фрау Бендер, сястра з дома дзіцяці. Я глянуў на гадзіннік. Праз паўгадзіны на кухні з'явіцца Фрыда, тады нам непрыкметна не выбрацца адсюль. Пат яшчэ спала. Яна дыхала глыбока і роўна. Грэх было будзіць яе. Але трэба. Пат. Яна сонная штось прамармытала. Пат.
Я праклінаў все мэбляваныя пакоі свету. Пад, пора. Табе трэба адзявацца. Я дапамагу. Яна расплюшчыла вочы і засмяялася, яшчэ сонная, як дзіця. Я, прачнуўшыся, ніколі не бываў вясёлы. Пад, фрау Залеўскі ўжо чысціць зубы. Я сёння застануся ў цябе. Тут? Тут. Я ўстаў. Бліскучая ідэя, але твае рэчы, вячэрняя сукенка, туфлі. Вось я і застануся да вечара. А дома? Што ж, пазваню, што я дзе-небудзь заначавала. Так і зробім. Есці хочаш? Пакуль што не. На всякі выпадак я сцібру некалькі свежых булачак. Падносчык падвесіў кошык каля дзвярэй. Пайду, пакуль не позна. Калі я вярнуўся, Пад стаяла каля акна в серабрыстых туфліках. Мяккае ранішняе святло, як фата, накрывала ёй плечы. Забудзем, што было ўчора. Добра, Пад. Яна згодна кіўнула, не паварочваючы галавы. Мы проста больш не пойдзем у кампанію. Сапраўднае каханне не трывае сведак. Тады ў нас не будзе сварак і прыпадкаў рэўнасці. Няхай іх ліха забярэ броеры і ўсіх астатніх разам з ім. Праўда? Праўда. І тую Маркавіц таксама. Маркавіц? Пра каго ты гаворыш? А пра тую, з якой ты сядзеў у каскадзе ў бары. Ага, ты пра Гэну. Я пакорпаўся ў кішэнях. Зірні на гэта. Хоць якая ды карысць ёсць ад учарашняга. Я выйграў у покер кучу грошай. Можна вечарам пайсці куды-небудзь. А? Толькі без кампаніі. Мы пра іх забыліся, праўда? Яна кіўнула. Сонца выходзіла з-за даху дома прафсаюзаў, шыбы загарэліся, валасы Пад напоўніліся святлом. Сонца пазалаціла ёй плечы. Я забыўся, чым займаецца гэты броер. Хто ён па прафесіі? Архітэктар. Архітэктар? Куды прыемней было б пачуць, што ён ніхто. Архітэктар невялікая шышка, праўда, Пад? Праўда, дарагі. Нічога асаблівага, праўда? Абсалютна нічога. Яна павярнулася да мяне і засмяялася. Архітэктар гэта нішто, нуль, дрэнь. А гэтая каморка? Яна не вельмі убогая, Пад. У іншых, вядома, лепшая. Яна шыкоўная, гэтая каморка. Гэта цудоўная каморка, даль Бог, я не бачыла лепшай, дарагі. А я, Пад, у мяне ёсць недахопу, я ўсяго толькі таксіст, але ты мой каханы, аматар булачак і рому. Ты мой дарагі. Яна абхапіла мяне за шыю. Ох, дурненькі, як цудоўна жыць на свеце. Толькі з табой, Пад, шчыра. Быў цудоўны праменны ранак. Унізе над магільнымі плітамі плаваў празрысты туман. Кароны дрэў ужо былі цалкам асветлены. Над комінамі дамоў віўся дым, чуліся воклічы першых разносчыкаў газет. Мы прылеглі падрамаць. Гэта быў не сон і не ява.
становішча на мяжы летуцення. Мы абняліся і плылі. Дыханне наше злілося в адно. Потым у 9 гадзін я спачатку пазваніў ад імя тайнага саветніка Бурггарда падпалкоўніку Эгберду фон Хаке асабіста, а потым Ленцу, каб ён выехаў раніцай замест мяне. Ён адразу перабіў мяне: «Не трэба, дзіцятка, твой Готфрид недарма знаўца варыяцый людскога сэрца. Я сам здагадаўся. Поспехаў, золатка, заткніся!» Радасна сказаў я і аб'явіў на кухні: «Я хворы і да полудня буду ў пасцелі». Тройчы мне давялося адбіваць клапатлівыя атакі фрау Залеўскі, якая прапанавала рамонкавы настой, аспірын і кампрэсы. Потым мне ўдалося кантрабандай правесці пад у ванну. Нарэшце нам быў дараваны спакой. Праз тыдзень у нашым двары нечакана з'явіўся булачнік на сваім фордзе. «Войди, Робі», — сказаў Ленц. Кухонны Казанова, відаць, з'явіўся з рэкламацыяй. Булачнік выглядаў крыху зморана. «Нешта не ў парадку з машынай?» — спытаў я. Ён пахітаў галавой наадварот. «Бегае выдатна, амаль як новая». «Дык яна новая і ёсць», — пацвердзіў я і з цікаўнасцю паглядзеў на яго. «Справа ў тым, як вам сказаць, я хачу купіць іншую машыну, большую». Ён азірнуўся па баках. «У вас, здаецца, быў Кадзілак». Я адразу ўцяміў, чым справа. Чарнявая, з якой ён жыў, даканала яго. «Так, быў Кадзілак», — сказаў я. «Трэба было хутчэй браць яго тады. Цацачка. Сплыў за 7000 марак. Як задарма». «Задарма. Задарма», — паўтарыў я, а сам думаў, што можна зрабіць. «Я даведаюся», — сказаў я. «Магчыма, чалавеку, які купіў яго, спатрэбіліся грошы. Сёння такое звычайная справа. Пачакайце хвілінку». Я пайшоў у майстэрню і хутка расказаў пра ўсё. Готфрид аж падскочыў. «Хлопцы, дзе ж нам тэрмінова дастаць стары Кадзілак?» «Пакінь гэта мне», — сказаў я. «Лепш прыгледзь, каб тым часам булачнік не ўцёк». «Згода!» — Готфрид знік. Я пазваніў Блюменталю. Я не вельмі спадзяваўся, але ж за спрос не б'юць у нос. Ён быў у канторы. «Ці не хочаце вы прадаць Кадзілак?» — спытаў я без хітрыкаў. Блюменталь засмяяўся. «У мяне ёсць чалавек, плаціць наяўнымі з рук у рукі». «Наяўнымі?» — паўтарыў Блюменталь. «Сёння гэта слова гучыць як высокая паэзія. І я так думаю. Абмяркуем гэтую справу?» «Абмеркаваць заўсёды можна», — адказаў Блюменталь. «Цудоўна. Калі я магу бачыць вас, сёння аполудню мяне будзе час. Скажам, у 2 гадзіны тут у канторы». «Добра». Я павесіў трубку. «Ота!» — усхвалявана звярнуўся я да Кёстера. «Ніколі не падумаў бы, але, здаецца, Кадзілак вяртаецца да нас». Кёстер адарваўся ад папер. «Праўда? Ён згодны прадаць?» Я кіўнуў і глянуў праз акно туды, дзе Ленц нешта энергічна даводзіў булачніку.
Ён сапсуе справу, сказаў я. Ён замнога гаворыць. Булачнік вельмі недаверлівы, яго трэба пераконваць маўчаннем. Я пайду змяню Готфрыда. Кёстер засмяяўся. З Богам, Робі! Я падміргнуў яму і выйшаў. Але я не паверыў сваім вушам. Готфрыд і не думаў загадзя ўслаўляць Кадзілак. Ён з вялікай стараннасцю тлумачыў булачніку, як індзейцы ў паўднёвай Амерыцы пякуць кукурузны хлеб. Я пахвальна зірнуў на яго і звярнуўся да булачніка. На жаль, той чалавек не хоча прадаваць. Я так і думаў, падхапіў Ленц, быццам мы згаварыліся. Я паціснуў плячыма. Шкада, але яго можна зразумець. Булачнік стаяў у нерашучасці. Я зірнуў на Ленца. Можа, ты зробіш яшчэ адну спробу? Спытаў ён. Абавязкова. Мне ўдалося дамовіцца з ім на сустрэчу днём. Як з вамі потым звязацца? Спытаў я булачніка. У 4 я тут буду недалёка, тады заскочу. Добра? Тады я ўжо буду ведаць дакладна. Спадзяюся, што нам пашанцуе. Булачнік кіўнуў. Потым ён сеў у форт і даў газу. Ты зусім з глузду з'ехаў, взарваўся Ленц, калі той выехаў. Спачатку я з усіх сіл утрымліваю хлопца, а ты яго адпускаеш як нічога ніякага. Логіка і псіхалогія, мой мілы Готфрыд. Я паляпаў яго па плячы. Ты ў гэтым яшчэ не разбіраешся, так ён адкінуў маю руку. Псіхалогія, прамовіў ён, найлепшая псіхалогія ўдалы выпадак, а ён быў. Ты б цяпер павек не вернецца. У 4 ён будзе тут. Готфрыд зірнуў на мяне з жалем. На заклад? Прапанаваў ён. З радасцю? Але ты прайграеш. Я гэтага чалавека ведаю лепей, чым ты. Ён з першага разу не клюе. Акрамя таго, я ж не магу прадаць яму тое, чаго ў нас саміх яшчэ няма. Ах ты, Божа мой! Калі толькі ў гэтым справа, Готфрыд трасянуў галавою. Тады з цябе не будзе толку, дзіця. Толькі так справы і робяцца. Хадзем, я прачытаю табе кароткі курс па сучаснай камерцыі. Удзень я пайшоў да Блюменталя. Па дарозе я адчуваў сябе маладзенькім козлікам, які ідзе да старога ваўка. Сонца распаліла асфальт, і з кожным крокам мне ўсё менш хацелася, каб Блюменталь смажыў мяне, як шашлык. Трэба было правесці аперацыю хутка. Пан Блюменталь, сказаў я, як толькі ўвайшоў у кабінет, перахопліваючы ў яго ініцыятыву. Такая прапанова. Барыш сам у руку лезе. Вы заплацілі за Кадзілак 5500 марак. Я забіраю яго за 6, каб зноў збыць. Гэта павінна вырашыцца да вечара. Блюменталь сядзеў за пісьмовым сталом, як на троне, і еў яблык. Ён перастаў есці і кінуў на мяне беглы позірк. Добра, і зноў пачаў есці. Я пачакаў, пакуль ён выкіне агрызак у кош для папер. Дык вы згодныя? Спытаў я. Хвілінку, ён дастаў шуфляды стала. Яшчэ адзін яблык. Хочаце? Дзякуй, але цяпер не... Ён упіўся зубамі ў яго. Трэба есці яблыкі, пан Локам. Шмат. Яблыкі падоўжваюць жыццё.
Кожны дзень па некалькі яблыкаў і не патрэбны ніякія дактары. А калі я зламаю руку, ён ухмыльнуўся, выкінуў другі агрызак і ўстаў. Вось менавіта тады вы і не зламаеце рукі. Это практычна? Я пачакаў, што будзе далей. Размова наконт яблыкаў здалася мне падазронай. Блюменталь дастаў шафы карабок з цыгарамі, прапанаваў закурыць. Это была знаёмая ўжо карона. І яны падаўжаюць жыццё, спытаў я. Не, гэтыя скарачаюць, выходзіць тое на тое. Ён выпусціў воблака дыму, нахіліў галаву, паглядзеў на мяне знізу ўверх, як задумлівая птушка. Тое на тое, пан Локам. Заўсёды павінна выходзіць тое на тое. Вось вам таямніца жыцця. Як атрымліваецца? Ён падміргнуў. Так, уменне таксама сакрэт. Мы ведаем шмат, а ўмеем мала, бо занадта шмат ведаем. Ён засмяяўся. Прабачце, пасля яды я люблю пафіласофнічаць. Самы час на філасофію. Дык з кадзілакам. Выходзіць у нас тое на тое, правда? Ён падняў руку. Секунду. Я апусціў галаву, падпарадкоўваючыся. Блюменталь убачыў маю пакорлівасць і засмяяўся. Не тое, што вы думаеце. Я хацеў вам спачатку зрабіць камплімент. Атака сходу з адкрытымі картамі. Гэта было выдатна разлічана, з веданнем старога Блюменталя. Ведаеце, чаго я чакаў? Што я пачну таргавацца з 4500. Менавіта. Але тады вам дрэнна прыйшлося б. Вы хочаце прадаць за 7? Я асцярожна паціснуў плячыма. Чаму менавіта за 7? Бо гэта ж была ваша першая цана ў нас. У вас бліскучая памяць. На лічбы, толькі на лічбы, на жаль. Але закончым. Можаце забраць машыну за цану, якую вы назвалі. Мы ударылі по руках. Дзякуй Богу, сказаў я з палёгкай. Першая сделка за даволі працяглы час. Кадзілак прынёс нам удачу. І мне таксама, сказаў Блюменталь. Я ж таксама зарабіў на ім 500 марак. І праўда. Але чаму, прызнайцеся, вы прадаяце яго так хутка? Не спадабаўся? Ай, проста забабоны. Я іду на любую сделку, на якой магу зарабіць. Выдатныя забабоны. Ён пахітаў бліскучым чэрапам. Вы не поверыце, але так і ёсць. Каб не ведаць няўдач у іншых справах. Не пайсці сёння на сделку? Это выклік лёсу. А на такое ніхто не адважыцца. А палове 5-й вечара Готфрід Ленц, састроіўшы шматзначную міну, паставіў перада мной на стол пустую бутэльку з-пад джину. Хачу, каб ты яе напоўніў, хлопчык, за свой кошт. Помніш наш заклад? Помню, сказаў я. Але ты занадта спяшаешся. Готфрід моўчкі паднёс мне пад нос гадзіннік. Палова 5-й. Нават сонца ўзыходзіць не ў адзін і той самы час. Любы можа спазніцца. Між іншым, я змяняю умовы закладу. Ставлю 2 супроць 1. Прымаецца, заявіў Готфрід. 4 бутэлькі джину ў маю карысць. Это называется проявить героизм на страчаных позициях. Гонорова, дитя,
але неразумна. Пачакаем. Хоць я і харахорыўся, але былой упэўненасці ўжо не было. Наадварот, я ўжо амаль прымірыўся з тым, што булачнік не паявіцца. Трэба было ўтрымліваць яго раніцай. Ён быў занадта ненадзейная асоба. Калі ў 5 гадзін на фабрыцы пярынь насупроць нашай майстэрні прагучаў гудок, Готфрід моўчкі выставіў на стол яшчэ 3 пустыя бутэлькі. Потым ён адсунуўся да акна, утаропіўся на мяне і сказаў: «Піць хачу». У гэты момант я пазнаў характэрны шум фордаўскага мотора на вуліцы, і адразу ж машына булачніка завярнула ў наш двор. «Калі ты хочаш піць, дарагі Готфрід, то бяжы хутчэй ды купі 2 бутэлькі рому, якія ты прайграў мне. Глыток дастанецца і табе, я частую». Бачыш за акном булачніка? Псіхалогія, мой хлопчык. А цяпер прыбяры пустыя бутэлькі, а потым можаш выязджаць у рэйс на таксі. На больш тонкія справы ты замалады. Прывітанне, сын мой. Я выйшаў і сказаў булачніку, што машыну, відаць, можна будзе набыць. Той, хто прадае, патрабуе 7500 марак. Але калі ўбачыць жывыя грошы, аддасць, напэўна, і за 7. Булачнік слухаў так абыякава, што я разгубіўся. У 6 гадзін я пазваню яму яшчэ раз. У 6? Булачнік схамянуўся. У 6 мне трэба... Ён раптам павярнуўся да мяне. Пойдзеце са мной? Куды? Да вашага сябра, мастака, карціна гатова. Да Фердынанда Грау. Ён кіўнуў галавой. Поедем разам, а потым мы можам пагаварыць і пра машыну. Відаць, з нейкай прычыны ён не хацеў ісці адзін. А мне таксама вельмі не хацелася пускаць яго ад сябе. Добра, пагадзіўся я. Ехаць далекавата, лепш зараз жа і адправіцца. Фердынанд Грау выглядаў дрэнна. Твар быў шэра-зялёны, пакамечана азызлы. Ён сустрэў нас каля ўваходу ў майстэрню. Булачнік толькі бегла зірнуў на яго, ён быў нейкі надзіва неўпэўнены, усхваляваны. «Дзе яна?» – спытаўся ён. Фердынанд паказаў рукой на акно. Карціна была нацягнута на падрамнік. Булачнік хутка ўвайшоў у памяшканне і нерухома спыніўся перад партрэтам. Праз хвіліну ён зняў капелюш. Ён так спяшаўся, што забыў зрабіць гэта раней. Мы з Фердынандам спыніліся каля дзвярэй. «Як пажываеш, Фердынанд?» Ён у адчаі махнуў рукой. «Штосьці здарылася?» «Што можа здарыцца? Ты дрэнна выглядаеш?» «І ўсё?» «Так, усё». Ён паклаў мне руку на плячо, і на яго твары старога Сент-Бернара з'явілася ўсмешка. Мы пастаялі яшчэ нейкі час, а потым далучыліся да булачніка. Мяне партрэт уразіў. Галава атрымалася вельмі ўдала. Па вясельнай картцы і другой, дзе жанчына выглядала прыгнечанай, Фердынанд намаляваў не старую, яшчэ жанчыну, якая ўзіралася перад сабой сур'ёзным, але бездапаможным позіркам. «Так», – сказаў булачнік, – «гэта яна». Ён прамовіў гэта больш сам сабе, і мне здалося, сам не заўважыў сваіх слоў. «Святла хапае?»
— спытаў Фердынанд. Булачнік не адказаў. Фердынанд падышоў, крыху перасунуў падрамнік, потым ён адышоўся назад, кіўнуў мне галавой. Мы зайшлі ў маленькі пакойчык побач з майстэрняй. Ніколі не падумаў бы. Скідка падзейнічала на яго. Ён плача. З кожным рана ці позна бывае. Толькі да яго пазнавата дайшло. Пазнавата, як заўсёды. Такое жыццё робі. Ён паволі хадзіў туды-сюды. Пакінем яго на нейкі час там аднаго. А самі можам тым часам згуляць у шахматы. У цябе сталёвыя нервы. Ён спыніўся. А што? Яму ад таго ні холодна, ні горача. Калі ўвесь час думаць пра такія рэчы, то ніводзін чалавек на свеце не мае права смяяцца, робі. Ты, як заўсёды, маеш рацыю. Ну, давай тады згуляем разок. Мы расставілі фігуры і пачалі гульню. Фердынанд даволі лёгка выйграў. Ён паставіў мне мат турой і сланом, не пускаючы ў ход каралевы. Цікава. Тебе такі выгляд, быццам ты не спаў 3 сутак, а гуляеш, як марскі разбойнік. Я заўсёды добра гуляю, калі ў мяне дрэнны настрой. А чаму ў тебе дрэнны настрой? Так проста змяркаецца. У прыстойнага чалавека пад вечар заўжды псуецца настрой, без прычыны, проста такі закон. Але толькі ў адзінокага чалавека. Вядома, гадзіна, калі пануюць цені, гадзіна самотнасці, гадзіна, калі найсмачнейшы каньяк. Ён дастаў бутэльку і 2 чаркі. А ці не пара падысці да булачніка? Всё роўна ён наліў. Будь здаровы, робі. Всё роўна аддадзім Богу душу. На здароўе, Фердынанд. Пакуль мы жывыя. Што ж, часам мы цудам выжывалі. Дык вып'ем па адной за гэта. Давай. Мы вярнуліся ў майстэрню, сцямнела. Булачнік усё яшчэ стаяў, цягнуўшы плечы перад партрэтам. У вялікім пустым памяшканні ён меў выгляд пакінутага бедалагі. І мне здалося, што ён зрабіўся нават ніжэйшы ростам. Упакаваць партрэт? — спытаў Фердынанд. Той уздрыгнуў, як спужаўся. Не. Тады я прышлю яго вам заўтра. Нельга яго пакуль што тут пакінуць? — спытаў булачнік. Але чаму? Фердынанд падышоў бліжэй. Вам не падабаецца? Падабаецца, але я хацеў бы пакуль што пакінуць яго тут. Не разумею. Булачнік павярнуўся да мяне, нібы просячы дапамогі. Я зразумеў, ён баяўся чарнявай лярвы вешаць партрэт дома. Магчыма, ён баяўся і нябожчыцы. Слухай, Фердынанд, няхай партрэт спакойна павісіць тут. Чалавек жа плаціць. Няхай сабе. Булачнік з палёгкай дастаў з кішэні чэкавую кніжку. Яны пайшлі да стала. 400 марак? — спытаў булачнік. 420, — сказаў Фердынанд. Это со скидкой. Выпісаць квіток? Так, — адказаў булачнік, — дзеля парадку. Абодва моўчкі пачалі выпісваць. Адзін чэк, другі квіток. Я застаўся стаяць каля акна, разглядаючы пакой.
У вечаровым паўзмроку з усіх сцен пазіралі твары незапатрабаваных і неаплачаных партрэтаў у залатых рамах. Яны здаваліся зборам прывідаў з таго свету. Стваралася ўражанне, што ўсе іх мёртвыя позіркі былі скіраваны на карціну каля акна, якая зараз павінна далучыцца да іх, а пакуль што змярканне наводзіла на яе апошні бляск жыцця. Гэта было незвычайнае відовішча. Дзве фігуры, якія схіліліся над сталом, пішуць цені і мноства маўклівых партрэтаў. Булачнік вярнуўся да акна. Яго вочы з чырвонымі пражылкамі здаваліся шклянымі шарамі. Рот быў паўадкрыты, ніжняя гума адвісла, так што былі бачны няроўныя зубы, яго пастава была камічная і вартая жалю. На верхнім паверсе нехта пачаў іграць на піяніна, хтось выконваў практыкаванне, паўтараючы адно і тое. Гук быў высокі, пакутлівы. Фердынанд граў, усё яшчэ стаяў каля стала. Ён закурыў цыгару. Агеньчык ад запалкі асвятліў яго твар. Змрочнае памяшканне здалося надзвычай вялікім і асветленае маленькім ружовым святлом вельмі сінім. А ці можна сёе-тое змяніць у партрэце? Спытаў булачнік. Што менавіта? Фердынанд падышоў бліжэй. Булачнік паказаў на ўпрыгожанне. Ці можна зняць гэта? Ён меў на ўвазе вялізную залатую брошку, якую заказчык абавязкова патрабаваў намаляваць. Вядома, яна нават не пасуе да твару. Без яе партрэт толькі выйграе. І я так думаю, ён хвілінку памоліўся. Колькі гэта будзе каштаваць? Мы з Фердынандам пераглянуліся. Нічога не будзе каштаваць. Наадварот, вам трэба было б яшчэ вярнуць нейкую суму. Намалявана ж будзе менш. Булачнік ашаломлена ўзняў галаву. На імгненне здалося, што і ён так думае, але потым, пераадолеўшы сябе, ён сказаў: «Ды што вы, не трэба. Вам жа давялося маляваць». І то праўда. Мы пайшлі на лесвіцы, паглядваючы на прыгнутую спіну перад сабой. Я быў крануты выглядам булачніка і тым фактам, што фальшывая брошка все-таки разбудзіла яго сумленне. Цяпер, калі чалавек у такім настроі, мне неёмка было напамінаць яму пра Кадзілак. Аднак потым я падумаў, што часткова прычына яго шчырай жалобы па нябожчыцы жонцы чарнявая сужителька, якая аказалася сапраўднай падлай. І да мяне вярнулася ўпэўненасць. Мы можам абмеркаваць нашу справу ў мяне дома, сказаў булачнік, калі мы выйшлі. Я згодна кіўнуў. Мне гэта падыходзіла. Булачнік верыў, што дома сцены дапамагаюць. Я ж разлічваў на падтрымку чарнявай. Яна ўжо чакала нас каля дзвярэй. Сардэчна віншую, пачаў я, не даўшы булачніку разявіць рот. З чым? Яна стрэліла вачыма. З вашым Кадзілакам, адказаў я, не міргнуўшы вокам. Любы!
В одно імгненне яна павісла на шыю булачніка. Але ж гэта яшчэ не... Ён спрабаваў вызваліцца і даць тлумачэнне, але яна ўчапілася моцна і кружылася разам з ім, дурэючы. Ён не мог вымавіць слова. На мяне пазіралі то з-за яго пляча хітрая мордачка, то з-за яе пляча поўны дакору твар мучнога чарвяка. Нарэшце ён з цяжкасцю вызваліўся. Мы ж яшчэ ні пра што не дамовіліся, адфыркнуўся ён. Чаму ж? Дамовіліся? Бяруся збіць цану яшчэ на 500 марак. Вы плаціце за Кадиллак 7000 і ні пфеніга больш. Згода? Вядома, адазвалася Чарнявы, гэта ж сапраўды дёшава, любы. Чакайце! Булачнік падняў руку. Ды што ты зноў прыдумаў, накінулася яна на яго. Спачатку ты абяцаеш купіць машыну, а цяпер стаіш і адмаўляешся. Ён не адмаўляецца, умешаўся я. Мы ўсё ўжо абмеркавалі. Ну што, мілы, навошта тады? Яна прытулілася да яго. Ён зноў паспрабаваў вызваліцца, але яна прыціснулася да яго сваімі вялікімі грудзьмі. Ён паспрабаваў злавацца, але супраціўленне аслабла. Форт, сказаў ён, убярэцца, вядома, у кошт аплаты. 4000 марак. Калісьці каштаваў столькі? Правда? Спытаў я зачліва. Вы яго возьмеце за 4000 марак, цвёрда заявіў булачнік. Ён знайшоў, за што ўчапіцца, каб перайсці ў Ён знайшоў, за што ўчапіцца, каб перайсці ў контратаку. Ачомаўся. Машына ж, лічы, новая. Новая пасля вялізнага рамонту. Сёння раніцай вы самі сцвярджалі, раніцай была іншая справа, новая і новая. Гэта розныя рэчы, у залежнасці ад таго, купляеш ці прадаеш. На 4000 марак вашаму Форду трэба было б мець залатыя поршні. 4000 марак? Інакш і гаварыць не варта, упарта сказаў булачнік. Ён зноў зрабіўся такім самым, як быў, старым, які вырашыў канчаткова пазбавіцца сентыментальнасці, якой ён толькі што паддаўся. Тады да пабачэння, заявіў я і павярнуўся да чарнавокай. Шкада, шаноўная пані, але цярпець страты не магу. На Кадиллаку мы і так нічога не зарабляем. Як жа нам браць яшчэ Форд за такую высокую цану? Бывайце. Яна затрымала мяне, вочы яе гарэлі, яна накінулася на булачніка так, што той не ведаў, куды падзецца. Ты сам 100 разоў паўтараў, што гэты Форд ужо нічога не варты. Зашипела яна нарэшце са слезьмі на вачах. 2000 марак, сказаў я. 2000, хоць і гэта самагубства. Булачнік маўчаў. Ты што маўчыш? Скажы што-небудзь. Што ты стаіш? Як язык праглынуў. Панове, сказаў я зараз прыганю Кадиллак. Вам лепей абмеркаваць гэтую справу без сведкаў. Я адчуваў, што будзе найлепш, калі я знікну. Чарнявая сама давядзе маю справу да канца. Праз гадзіну я вярнуўся на Кадиллаку і адразу ўбачыў, што спрэчка закончылася самым мірным чынам. У булачніка быў пакамечаны выгляд, на яго касцюме вісела пер'е. Чарнявая ж наадварот палала, трэсла цыцкамі і усміхалася здрадліва сыта. Яна пераадзелася і была цяпер у тонкай шаўковай сукенцы, якая шчыльна
аблягала яе цела. Непрыкметна для булачніка яна падміргнула мне і дала зразумець, што ўсё ў парадку. Мы зрабілі пробны выезд. Чарнявая утульна ўладкавалася на шырокім сядзенні і ўвесь час шчабятала. Мне хацелася выкінуць яе, але пакуль што яна была мне патрэбная. Булачнік даволі меланхалічна сядзеў побач са мной. Ён ужо насіў жалобу па сваіх грошах, а такая жалоба самая шчырая. Мы пад'ехалі дадому булачніка і зноў вярнуліся ў памяшканне. Булачнік выйшаў з пакоя, каб прынесці грошы. Это ўжо быў зусім стары чалавек. Цяпер я заўважыў, што валасы ў яго фарбаваныя. Чарнявая абцягнула сукенку. Выдатна правернулі справу, правда? Так, 100 марак павінна перапасці мне. Вось як. Стары скнара, даверліва зашаптала яна, падыходзячы бліжэй. У яго грошай як вошай, але паспрабуй вырваць. Нават завяшчанне не хоча пісаць. Потым усё захапаюць дзеткі, а ты рабі, што хочаш. Невялікае шчасце гэты кілун. Яна падышла бліжэй, пагойдваючы грудзьмі. Дамовіліся? Я заўтра прыйду па 100 марак, калі вы бываеце на месцы, ці вы заскочыце сюды? Яна хіхікнула. Заўтра пополудні я тут адна. Я перашлю вам грошы, сказаў я. Яна зноў захіхікала. Прынясіце лепш самі. Ці вы баіцеся? Відаць, я здаваўся ёй баязліўцам, і яна хацела падбадзёрыць мяне. Чаго баяцца, сказаў я, але часу няма. Якраз заўтра іду да доктара. Застарэлы сіфіліс, каб вы ведалі. Тут не разгуляешся. Яна так паспешліва адступіла, што ледь не ўпала, спатыкнуўшыся аб крэсла. У гэты момант вярнуўся булачнік. Ён кінуў падазроны позірк на чарнявую. Потым падышоў да стала і адлічыў мне грошы. Ён лічыў іх павольна, нібы вагаючыся. Яго цень хістаўся на ружовых шпалерах, паўтараючы яго рухі. Калі я пісаў распіску, то падумаў, што сёння падобная сцэна ўжо была. Толькі на маім месцы быў Фердынанд Грау. Хоць у гэтым не было нічога асаблівага, мне такое здалося дзіўным. Я ўзрадаваўся, аказаўшыся на вуліцы. Паветра было па-летняму мяккае. Кадзілак пабліскваў каля тратуара. Ну, стары, вялікі дзякуй табе. Я пагладзіў яго. Рыхтуйся да новых подзвігаў. Над лугамі стаяў светлы іскрысты ранак. Мы спад сядзелі на лясной паляне і снедалі. Я ўзяў 2 тыдні адпачынку. Мы вандравалі да мора. На дарозе стаяў невялічкі стары Сітраэн. Мы ўзялі яго ў кошт платы за стары форт булачніка. І Кёстер даў мне яго на час водпуску. Ён напамінаў старога ішака. Так быў абвешаны чамаданамі. Будзем спадзявацца, што за дарогу ён не зваліцца з ног. Вытрымае, адказала пат. Адкуль ты ведаеш? Інакш не можа быць, бо гэта ж наш водпуск, Робі. Магчыма. Але, акрамя ўсяго, я ведаю, якая ў яго задняя вось.
Яна не вельмі надзейная, асабліва пад нагрузкай. Гэты аўтамабіль брат Карл. Ён не падвядзе. Рахітычны брат. Кінь ганьбіць Робі. На сёння лепшай машыны я не ведаю. Мы яшчэ крыху паляжалі на лузе, ад лесу дзьмуў цёплы мяккі вецер, пахла смалой і травамі. Скажы мне, Робі, неўзабаве спытала Пат. Што гэта за кветкі там, каля ручая? Анемоны. Ну што ты, дарагі, это не анемоны. Анемоны маленькія, акрамя таго, яны цвітуць толькі вясной. Правільна. Гэта буйміна лугавая. Яна пахітала галавой. Буйміну я ведаю, яна выглядае зусім інакш. Тады гэта цыкута. Што ты, Робі? Цыкута ж белая, а не чырвоная. Тады я не ведаю. Да гэтага часу, калі ў мяне пыталіся, я абыходзіўся гэтымі 3 назвамі. І заўсёды адной з іх верылі. Яна засмяялася. Шкада. Каб ведала, задаволілася б анемонай. Трэба было спыніцца на буйміне. З ёй у мяне часцей за ўсё бываў поспех. Яна села. Вось гэта здорава. І часта ў цябе пыталіся? Не вельмі, і пры розных акалічнасцях. Яна ўперлася далонямі ў зямлю. Шчыра кажучы, гэта не ганьба, што мы ходзім па зямлі, амаль нічога не ведаючы пра яе. Не ведаем нават назваў, якіх не так шмат. Не перажывай. Яшчэ большая ганьба, што мы не ведаем, чаго ходзім па зямлі. Таму ведаць на некалькі назваў больш ці менш нічога не значыць. Не кажы так. Мне здаецца, што ты гаворыш так толькі для ноты. Я павярнуўся. Вядома, лянота таксама яшчэ грунтоўна не асэнсавана. Яна крыніца шчасця і канец філасофіі. Хадзем, ляж на сваё месца. Чалавек занадта мала ляжыць. Ён увесь час стаіць ці сядзіць. Это шкодна для жывёльнага самаадчування. Толькі лежачы цалкам прыміраешся з самім сабой. Загудзеў мотор, міма праехала машына. Маленькі мерседес. 4-цыліндровы. Яшчэ адна ідзе, падказала Пат. Так, я ўжо чую, Рено. Радыятар як свіное рыла? Так, тады гэта Рено. Але паслухай, што за штуковіна ідзе цяпер? Ланча. Яна, напэўна, гоніцца за гэтымі 2, як воўк за парай ягнятак. Паслухай толькі. Паслухай, як спявае мотор. Як арган. Машына праімчалася міма. Тут ты, мусіць, ведаеш, больш за 3 назвы. Вядома, і нават правільна. Яна засмяялася зноў. І гэта сумна? Ці не? Чаму сумна? Это нормально. Мне бывае одна машына даражэй, чым 20 квяцістых лугоў. Тыповы сын 20-го стагоддзя. Сентыментальнасці няма ў цябе ні кроплі. Ёсць, ты ж чуеш, у адносінах да машын. Назірнула на мяне. Як і ў мяне, сказала яна. У ельніку закукавала зязюля. Паэт пачала. У ельніку закукавала зязюля. Пат пачала лічыць. Навошта ты гэта робіш? А ты не ведаеш? Колькі разоў яна пракукуе, столькі гадоў мне застанецца жыць. Ох, во што!
Але тут ёсць яшчэ нешта. Калі кукуе зязюля, трэба трэсці грошы, тады яны будуць весціся. Я дастаў з кішэні дробязь і пачаў трэсці яе ў жмені. Вось ты які, падзасмяялася. Я хачу жыць, а ты хочаш грошай. Каб жыць, сапраўдны ідэаліст імкнецца мець грошы. Грошы — это свабода, свабода — гэта жыццё. 14 налічыла пад. Аднойчы ты казаў пра гэта інакш. Гэта было ў змрочную пару майго жыцця. Пра грошы нельга гаварыць з пагардай. Многія жанчыны нават кахаюць за грошы. І наадварот, у шмат якіх мужчын каханне выклікае цягу да грошай. Грошы такім чынам параджаюць ідэалы. Каханне ж, наадварот, матэрыялізм. У цябе сёння удалы дзень, 35, мужчына робіцца сквапным на грошы толькі праз жаданні жанчын. Калі б не было жанчын, не было б і грошай. А мужчыны хадзілі б усе героямі. У акопах не было жанчын, таму і не надавалася значэння, хто чым валодае. Глядзелі толькі, што ты за чалавек. Гэта я кажу не ў абарону акопаў, а толькі каб высветліць, што такое каханне. Яно абуджае ў чалавеку горшыя інстынкты. Прагу штосьці мець, нешта знішчыць, зарабляць, не хвалявацца. Нездарма дыктатары любяць, каб іх памагатыя мелі сям'ю. Тады яны не такія небяспечныя. І нездарма каталіцкія духоўнікі не маюць жонак. Інакш яны не сталі падважнымі місіянерамі. У цябе сёння нават незвычайны дзень. 52. Я схаваў дробязь у кішэню і закурыў. Ці не пора табе ўжо перастаць лічыць? Табе ўжо за 70. 100 робі, сотня добрая лічба. Я хачу дажыць да 100. Малайчына. О, ось гэта мужнасць. Але навошта табе такое доўгае жыццё? І накінула на мяне беглы погляд. Будзе відаць. Я на гэта гляджу інакш, чым ты. Ну, вядома, між іншым, найцяжэй жыць толькі першыя 70 гадоў. Потым, як кажуць, будзе лягчэй. 100, заявіла пад, і мы всталі. Мора набліжалася, як вялізны срабрысты ветразь. Ужо здалёку мы адчулі яго салёнае дыханне, гарызонт пашыраўся, святлеў, раптам яно адкрылася перад намі. Неспакойная, магутная, бясконцая. Дарога, зрабіўшы дугу, падбегла да самага берага, потым з'явіўся лес, а за ім вёска. Мы знайшлі дом, дзе думалі жыць. Ён стаяў крыху ў баку ад вёскі. Адрас нам даў кёстэр. Ён жыў тут каля года, пасля вайны. Гэта была невялічкая адзінокая віла. Я, зрабіўшы на сваім сітраэне элегантны разварот, спыніўся і пасігналіў. В адным акне з'явіўся шырокі твар, невыразна зыркнуў на нас і знік. Будзем спадзявацца, што гэта не фройлен Мюллер. Ці не ўсё роўна, як яна выглядае? Спытала пад. Дзверы адчыніліся. Но, дзякуй Богу, гэта была не фройлен Мюллер. Это была служанка. Фройлен Мюллер, гаспадыня дома, з'явілася праз хвіліну. Это была
манерная старая дева з сівымі валасамі. На ёй была закрытая чорная сукенка, замест брошкі залаты крыжык. На всякі выпадак надзень панчохі, пат. Я глянуў на крыжык і выйшаў з машыны. Спадзяюся, што пан Кёстер ужо паведаміў пра нас. Так, ён прыслаў тэлеграму, што вы едзеце, яна строгім выпрабавальным позіркам аглядала мяне. Дарэчы, як пажывае пан Кёстер? Выдатна, наколькі можна сёння ўжываць гэтае слово. Яна кіўнула галавой, зноў зірнула на мяне, ацэньваючы. Вы даўно знаёмыя? Сапраўдны экзамен, падумаў я і далажыў, з якога часу мы знаёмыя з Ота. Здалося, яна задаволена адказам. Падышла Пат. Яна ўжо была ў панчохах. Позірк фройлян Мюллера памякчэў. Да Пат у яе, відаць, было больш даверу, чым да мяне. У вас ёсць пакой для нас? Калі пан Кёстер просіць тэлеграмай, вам заўсёды знойдзецца пакой, заявіла фройлян Мюллер і глянула на мяне крыху пагардліва. Я аддам вам нават самы лепшы пакой, звярнулася яна да Пат. Пат усміхнулася, фройлян Мюллер адказала ёй усмешкай. Пойдзем, глянем. Яны пайшлі ўдвюх поплеч па вузкай дарожцы праз невялічкі сад. Я цягнуўся ззаду, як лішні тут фройлян Мюллер звярталася толькі да Пат. Пакой, які яна паказала нам, быў на першым паверсе з асобным уваходам з саду. Это вельмі мне спадабалася. Пакой быў даволі вялікі, светлы і утульны. З аднаго боку ў нішы стаялі два ложкі. Як? Спытала фройлян Мюллер. Выдатна, адказала Пат. Нават шыкоўна, дадаў я, каб падлізацца да гаспадыні. А дзе другі? Фройлян Мюллер павольна павярнулася да мяне. Другі? Які другі? Вы гэтага не хочаце? Ён вам не падабаецца? Пакой проста цудоўны, але... На жаль, лепшага за гэты ў мяне няма. Я ўжо хацеў растлумачыць ёй, што нам патрэбны два асобныя пакоі, але яна дадала: вашай жонцы пакой спадабаўся. Вашай жонцы. Мне здалося, што я нават адступіў на крок. На самай справе я не зрушыўся з месца. Я асцярожна зірнуў на Пат, якая, прыхіліўшыся да падаконніка, намагалася не засмяяцца, убачыўшы мой выгляд. Мы просто прывыклі спаць у двух пакоях, сказаў я, кожны ў асобным. Фройлян Мюллер незадаволена пахітала галавой. Дзве спальні для жанатай пары? Што не дзень, то новая мода. Ды не, моя жонка вельмі чуйна спіць, а я, на жаль, вельмі моцна храпу. Ах, вось што вы храпеце! Як я раней не здагадалася. Я ўжо спужаўся, што яна зараз выдзеліць яшчэ адзін пакой на другім паверсе, але сям'я была ў яе справай свяшчэннай. Яна адчыніла дзверы маленькага пакойчыка побач, у якім стаяў толькі ложак. Цудоўна, сказаў я, тое, што трэба. Ой, але ці не буду я каму перашкаджаць? Мне хацелася даведацца, ці не будзе каго на паверсе, акрамя нас. Вы нікому не перашкодзіце. Акрамя вас тут ніхто жыць не будзе. Все астатнія пакоі пустыя. Яна пастаяла хвілінку,
потым схамянулася. Вы будете есці тут, у пакоі ці ў сталовай? Тут. Яна кіўнула і пайшла. Ну, фрау Локкамп, звярнуўся я да пад. Вось мае ўліплі, але я не рызыкнуў прызнацца. У старой вядзьмяркі ёсць нешта царкоўнае. Здаецца, я ёй не спадабаўся. Цікава, мне ж заўсёды шанцавала са старымі дамамі. Яна не старая дама, Ромі. Это вельмі сімпатычная старая дева. Сімпатычная? Я паціснуў плячыма. Праўда, трымацца яна ўмее. Ніводнага чалавека ў доме і такая велічная пастава. Не такая яна ўжо велічная. С тобой? Не, подзасмеялася. Мне яна спадабалася. Але давай принесем валізкі і достанем наше адзенне для купання. Я гадзіну поплаваў і цяпер ляжаў, загараў. Пад была яшчэ ў вадзе. І белая шапачка час ад часу паказвалася на блакітнай гойданцы хваль. Крычалі чайкі. На гарызонце павольна рухаўся параход, над якім, як сцяг, віўся дым. Сонца прыпякала. Яно плавіла волю і не ахутвала бяздумная дрымота. Я заплюшчыў вочы і выцягнуўся. Гарачы пясок храбусцеў. У вушах аддаваўся слабы шум прыбою, ён мне нешта напамінаў. Дзень, калі я ляжаў, як цяпер. Это было ўлетку 1917 года. Наша рота размяшчалася ў той час у Фландрыі. Мы нечакана атрымалі отпуск на некалькі дзён і паехалі в Остенде. Майер, Хольхов, Брайер, Людгенс, я і яшчэ некалькі чалавек. Большасць з нас ніколі не былі на моры. І гэтыя некалькі дзён, гэтая амаль незразумелая паўза паміж смерцю і смерцю, былі аддадзены цалкам сонцу, пяску і мору. Мы цэлы дзень прабылі на пляжы, мы падставілі голыя целы сонцу, а голае цела, не абцяжаранае зброяй формей, азначала у нас мір. Мы дурэлі на пяску і ўвесь час кідаліся ў мора. Мы адчувалі сваё цела, дыханне, рухі з усёй сілай, якая звязвала нас жыццём. Мы забывалі ў гэтыя гадзіны пра ўсё, і нам хацелася пра ўсё забыцца. Але ўвечары на змярканні, калі сонца заходзіла і шэрыя цені з-за гарызонту беглі па бляклым моры, тады памалу ў шоргат прыбою запаўзаў іншы гук. Ён мацнеў і нарэшце перакрываў яго, як прыглушаная пагроза. Гарматны гром з фронту. Тады здавалася, што раптам невыразнае маўчанне перарывала размовы. І з вясёлых твараў, зняможаных гульнёй дзяцей, пазіраў жорсткі абрыс салдат з імгненна выхапленым выразам здзіўлення, тугі, у якой было ўсё, пра што ніколі не гаварылася. Мужнасць, горыч, прага жыцця, воля выканаць свой абавязак, адчай, надзея, загадкавая жалоба так рана пазначаных. Праз некалькі дзён пасля гэтага пачалося вялікае наступленне. Ўжо 3 ліпеня ў роце засталося толькі 32 чалавекі.
Майер, Хольтхоф і Людгенс загінулі. «Робі!» – паклікала Пат. Я расплюшчу вочы. Мне спатрэбіўся нейкі час, каб прыпомніць, дзе я. Заўсёды, калі наплывалі ваенныя ўспаміны, я адразу адключаўся. Пры іншых успамінах гэтага не было. Я прыўзняўся. Паэт? Я прыўзняўся. Пат выходзіла з вады. Яна ішла якраз па дарожцы, утворанай на моры сонечным святлом. Блішчастая стужка сцякала з яе плячэй. Яна так была ахутана святлом, што здавалася амаль зялёнай. З кожным крокам, набліжаючыся да пляжа, яна нібы ўрастала ў шырокі сонечны прамень, пакуль вечаровае сонца не стала над самай яе галавой, як німб. Я зусім міжволі ўскочыў, нібы з іншага свету з'явіўся гэты вобраз. Бязмежнае сіняе неба, белыя пенныя марскія хвалі і прыгожая стройная фігура на пярэднім плане. Мне здалося, што я адзін на белым свеце, а з вады да мяне крочыць першая жанчына. На хвіліну я адчуў незвычайную, ціхую, прываблівую сілу прыгажосці і зразумеў, што яна была мацнейшая за ўсё крывавае мінулае, што яна і павінна быць мацнейшай. Інакш рухне ўвесь свет, задыхнецца ў жудасным тлуме. І яшчэ больш за ўсё гэта я адчуў, што я існую, проста існую, і што Пат існуе, што я жыву, што я неяк уратаваўся ад жахаў, што ў мяне ёсць вочы і рукі і думкі і палкія хвалі крыві, і што ўсё гэта цуд, які цяжка зразумець. «Робі!» Пат яшчэ раз памахала рукой. Я ўзяў яе халат і хутка пайшоў ёй насустрач. «Ты занадта доўга была ў вадзе. Я зусім не замерзла», — адказала яна ледзь чутна. Я пацалаваў яе ў мокрае плячо. «Спачатку табе трэба пасцерагчыся». Яна пахітала галавой і глянула на мяне зяючымі вачыма. Я даволі доўга асцерагалася. Праўда? Вядома, занадта доўга. Хачу быць нарэшце неасцярожнай. Яна засмяялася і прытулілася шчакой да мяне. «Давай забудзем пра асцярожнасць, Робі. Не будзем думаць ні пра што, зусім ні пра што, толькі пра саміх сябе. Пра сонца, адпачынак і мора». «Добра». Я ўзяў кашлаты ручнік. «Спачатку дай я цябе вытру насуха». «Калі ты паспела так загарэць?» Яна апранула халат. Это засталося яшчэ з таго часу, калі я паводзіла сябе асцярожна. Тады я кожны дзень гадзіну загарала на балконе, а ў 8 вечара ішла спаць. Сёння ў 8 вечара я пайду яшчэ раз купацца. Будзе бачна, у намерах чалавек заўсёды вялікі, у ажыццяўленні не заўсёды. Гэтым ён і прываблівы. З купаннем увечары не атрымалася. Мы зрабілі прагулку пехатой да вёскі, а на змярканні пакаталіся на сітраэне. Потым Пат раптам адчула недамаганне і папрасілася дадому. Я і раней часта заўважаў яе гэта,
раптоўны пераход ад ажыўлення да раптоўнай зморы. У яе было няшмат сілы і ніякіх рэзерваў, хоць па ёй гэтага нельга было заўважыць. Яна заўсёды траціла ўсе свае ўнутраныя запасы жыццёвай сілы і здавалася, што яна нястомная в сваім маладым спрыце. Але раптоўна наступаў момант, калі яе твар рабіўся бледны, а вочы глыбока западалі, сілы пакідалі яе. Яна стамлялася не паступова, а за некалькі секунд. «Поедем дадому, Робі». Яе прыглушаны голас гучаў на больш нізкіх нотах, чым звычайна. «Дадому? Да фройлен Эльфріды Мюллер з залатым крыжыкам на шыі? Невядома, што гэты д'ябал прыдумаў тым часам. Дадому, Робі!» Падзморана схілілася да майго пляча. «Тут наш дом». Я зняў адну руку з руля і абняў яе. Так мы павольна ехалі праз сіні туманны змрок, і калі нарэшце ўбачылі асветленыя вокны маленькага дамка, які нібы цёмны звярок прымасціўся ў куточку роўнай даліны, мне сапраўды здалося, што мы прыехалі дадому. Фройлен Мюллер ужо чакала нас. Яна пераапранулася і была не ў чорнай шарсцяной сукенцы, а ў чорнай шаўковай, такога ж пурытанскага крою. Замест крыжыка на шыі цяпер вісела эмблема сэрца, якара і крыжа адначасова. Царкоўны сімвал веры, надзеі і любові. Яна была цяпер больш зычлівая, чым удзень. І спытала, ці згодныя мы павячэраць яйкамі, халодным мясам і вэнджанай рыбай. Яна вечеру ўжо прыгатавала. «Ну, што ж, вам не падабаецца? Свежавэнджаная рачная камбала?» Яна глядзела на мяне са страхам. «Добра, свежавэнджаная камбала вельмі смачная», заявіла Пат і з дакорам зірнула на мяне. «Гэта найлепшая яда на ноч. Лепш і прыдумаць нельга ў першы дзень на моры, фройлен Мюллер. Каб яшчэ гараченькага чаю. Ёсць, чай сапраўды гарачы, з задавальненнем зараз прынясуць». Фройлен Мюллер з палёгкай пабегла, шоргаючы шаўковай сукенкай. «Ты сапраўды не любіш рыбы? Яшчэ як люблю камбалу. Пра яе мару ўжо некалькі дзён. А сам задзіраеш нос. Вось гэта здорава. Трэба было аддзячыць за тое, што яна сустрэла нас удзень». «Ох, боже мой!» Пат засмяялась. «Навошта табе? Я ўжо даўно забылася. А я не. Я так лёгка не забываю. А варта было б». Прыйшла служанка з падносам. Скура камбалы была залацістая, як тапаз. Яна пахла морам і дымам. На падносе былі яшчэ свежыя крэветкі. Я пачынаю забываць. Акрамя таго, у мяне абуджаецца воўчы апетыт. У мяне таксама. Але падай мне спачатку гарачага чаю. Дзіўна, як мне холодна, адна дварэ ж вельмі цёплая, зірнуў на яе. Яна была бледная, хоць і усміхалася. Больш і гаворкі не можа быць пра такія працяглыя купанні. Я спытаў у служанкі: «У вас ёсць ром?» «Што?» «Ром. Пітво ў бутэльках». «Ром?» «Ром». «Нема». Яна ўтаропілася на мяне. Твар яе быў падобны на поўню з цеста. «Нема», сказала яна яшчэ раз. «Добра, нічога, бывайце, Бог з вами». Яна знікла. Якое шчасце, Пат, што ў нас прадбачлівыя сябры. Сёння раніцай, калі мы ад'язджалі,
Ленц паставіў мне ў машыну даволі цяжкі скрутак. Глянем, што там? Я прынёс пакунак з машыны. Гэта быў карабок з 2 бутэлькамі рому, бутэлькай каньяку і бутэлькай партвейну. Я падняў іх на святло. Нават ром Сент-Джеймс. А, хлопцы надзейныя. Я адкаркаваў бутэлькі і лінуў пад у чай. Не заўважыў, што яе рука дрыжала. Табе так холодна было. Цяпер ужо лепш. Добры, ром, але я зараз пайду ў пасцель. Ідзі неадкладна, пат. Мы падсунем стол і павячэраем. Яна паслухалася, я прынёс ёй яшчэ адну коўдру з майго ложка і падсунуў стол. Можа, табе зрабіць сапраўдны грох, пат? Это яшчэ лепш. Я хуценька прыгатую. Яна пахітала галавой. Я зноў адчуваю сябе добра. Я зірнуў на яе. Яна і праўда выглядала ўжо лепш. Вочы яе зноў зазялі, вусны былі вельмі чырвоныя, а скура мела матавы колер. Дзіўна, як хутка гэта праходзіць. Напэўна, ром дапамог. Яна ўсміхнулася. І ложак таксама, Робі. Найлепш мне дапамагае ложак. Ён мой прытулак. Дзіўна. Я звар'яцеў бы, калі б мне давялося так рана класціся спаць. Аднаму, вядома. Яна засмяялася. Жанчына адносіцца да гэтага крыху інакш. Не кажы, жанчына, ты не жанчына. А хто ж? Не ведаю, але не жанчына. Калі б ты была сапраўдная нармальная жанчына, я не пакахаў бы цябе. Яна глянула на мяне. А ты ўвогуле можаш пакахаць? Што ж, пытанне якраз да вячэры. Яшчэ ёсць пытанне? Магчыма. Але дзе адказ на гэтае? Я наліў сабе ў чарку рому. Будь здарова, пат. Магчыма, ты маеш рацыю. Магчыма, ніхто з нас не можа. Ну, так, як і раней, але мы кахаем не горш, толькі інакш. Іншыя погляды на гэта. Пастукалі ў дзверы, увайшла фройлен Мюллер. У руцэ ў яе быў маленькі графінчык, на дне якога пляскалася кропля нейкай вадкасці. Я прынесла вам рому. Дзякуй, вельмі удзячны вам за ласку, але мы ўжо знайшлі сродак. О, Божа, вы так шмат п'яце? Толькі для лячэння. Прыпісана ўрачом. У мяне занадта сухая печань, фройлен Мюллер. Але ці не зробіце нам ласку? Я адкаркаваў бутэльку партвейну. За ваше здароўе, каб ваш дом напоўніўся кліентамі. Вялікі дзякуй. Яна ўздыхнула, зрабіла лёгкі паклон і прыклалася да чаркі, як птушачка. За добры адпачынак. Яна з хітрынкай усміхнулася мне. Моцны партвейн і добры. Ад здзіўлення, што яна так перамяніла тон, у мяне ледзь чарка не выпала з рук. Фройлен Мюллер зачырванелася, вочы яе заіскрыліся. Яна пачала гаварыць пра ўсё всякае, што нам зусім не цікавіла. Нас, зусім не цікавіла.
Пат з анёльскім цярпеннем трывала яе. Нарэшце фройлен звярнулася да мяне. Значыць, у пана Кёстера ўсё ў парадку, я кіўнуў галавой. І он быў такі сціплы ў той час. Бывала, за дзень не вымавіць ніводнага слова. Ён і цяпер такі маўклівы. Цяпер ён час ад часу размаўляе. Ён прабыў амаль год, заўсёды адзін. Так, у такіх выпадках заўсёды гаворыш менш. Яна сур'ёзна кіўнула галавой і глянула на Пат. Вы, пэўна, замарыліся. Крыху. Вельмі, дадаў я. Тады я пайду. Дабранач, спіце спакойна. Яна няўпэўнена пайшла. Мне здаецца, ёй хацелася пабыць яшчэ. Дзіўна. Што гэта з ёй? Беднае стварэнне, пашкадавала Пат. Кожны вечар, пэўна, сядзіць адна ў пакоі у палоне турбот. Так, сапраўды. Але мне здаецца, што увогуле я паводзіў сябе з ёй прыстойна. Так і было. Яна пагладзіла мне руку. Адчыні крышачку дзверы, Робі. Я пайшоў і адчыніў дзверы. На дварэ праяснілася, палоска месячнага святла пралегла па сцяжынцы аж у дзверы. Здавалася, што сад толькі таго і чакаў, калі адчыняцца дзверы. Так настойліва сюды адразу варваўся водар кветак. Салодкі пах жоўта-фіёля, разяды і руж, запоўніўшы сабой пакой. Паглядзі, я паказаў на двор. У яркім месячным святле ва ўсю даўжыню бачылася садовая дарожка. Кветкі, нахіліўшыся, стаялі абапал яе. Лістота была серабрыстага колеру, а краскі, якія так страката свяціліся днём, пафарбаваныя ў мяккія пастэльныя таны, мігцелі цяпер загадкава-пяшчотна. Месяцава святло і ноч прыглушылі іх фарбы і сілу, затое іх пах стаў больш моцны і саладжавы, чым удзень. Я глянуў на Пат. Яе галава з цёмнымі валасамі, кволая, маленькая, бездапаможная, ляжала на белай падушцы. У яе было мала сілы, але была тайна кволасці, тайна кветак у змроку, у плывучым святле месяца. Яна крыху прыўзнялася. Я сапраўды вельмі замарылася, Робі. Это кепска. Я прысеў да яе на ложак. Нічога, ты выспішся, але ж ты яшчэ не хочаш спаць? Я схаджу яшчэ на пляж. Яна кіўнула галавой і легла. Я хвілінку пасядзеў яшчэ. Не зачыняй на ноч дзверы, сказала яна сонна. Быццам спіш у садзе. Яна пачала дыхаць слабей. Я ціха ўстаў і выйшаў у сад. Каля драўлянага плота я спыніўся і закурыў. Адсюль можна было зазіраць у пакой. На крэсле вісеў халат, наверх былі кінуты сукенка і штосьці з бялізны. На падлозе каля крэсла стаялі туфлі. Адзін перавярнуўся. У мяне было
незвычайнае пачуццё. Быццам я дома. Гледзячы на гэта ўсё, я думаў, што ёсць на свеце чалавек, і што ён будзе, што варта зрабіць толькі некалькі крокаў, каб убачыць яго і быць ім сёння, заўтра і, магчыма, доўга-доўга. Магчыма, увесь час. Увесь час гэтае слова, без якога не абысціся. Упэўненасць, якой не хапала. Упэўненасць, якой не хапала ўсяму і ўсім. Я пайшоў да пляжа, да мора, насустрач ветру і прыглушанаму шуму, які накатваўся, як далёкая кананада. Я сядзеў на пляжы і назіраў, як заходзіла сонца. Пат не пайшла са мной. Увесь дзень яна дрэнна сябе адчувала. Калі прыцямнела, я ўстаў, трэба было ісці дадому. Тут я ўбачыў, што ад лесу бегла служанка. Яна махала рукой і нешта крычала. Я не разумеў. Усе гукі заглушаліся ветрам і морам. Я памахаў ёй, каб яна спынілася. Я зараз падыду сам, але яна ўсё бегла, падносячы рукі да твару. Пані, хутка! Я пабег. Што здарылася? Яна хапала паветра. Хутка, пані, няшчасце! Я пабег па пясчанай сцежцы праз лес да дома. Драўляныя весніцы не адчыніліся. Я пераскочыў праз верх, кінуўся ў пакой. Пат ляжала на ложку. На грудях была кроў. Рукавы закасаныя. Кроў цякла ў яе з рота. Каля яе стаяла фройлен Мюллер. У руках у яе былі ручнікі і міска з вадой. Што здарылася? Я адпіхнуў яе. Яна нешта сказала: «Прынясіце бінт, дзе рана?» Яна пазірала на мяне, вусны ў яе дрыжалі. Няма раны. Я зірнуў на яе. Кровацеча. Я падскочыў да яе, забраў з рук міску з вадой. «Прынясіце лёду! Прынясіце хутчэй кавалак лёду!» Я намачыў ручнік і паклаў яго пад на грудзі. «У нас дома няма лёду». Я павярнуўся да яе, яна адхіснулася. «Богам прашу, прынясіце кавалак лёду, пашліце каго-небудзь у шынок і пазваніце ўрачу. У нас няма тэлефона. Чорт пабяры, дзе найбліжэйшы тэлефон? У Масмана. Бяжыце хутчэй туды і адразу ж пазваніце ўрачу, які жыве найбліжэй. Як яго зовут? Дзе ён жыве?» Не дачакаўшыся, што яна скажа, я падпіхнуў яе. «Хутка, хутка, бяжыце, што есть сілы, ці далёка гэта?» 3 мінуты, сказала жанчына і пабегла. «Прынясіце ж лёду!» крыкнуў я ёй наўздагон. Яна кіўнула галавой. Я прынёс вады і зноў намачыў ручнік. Я не адважваўся дакрануцца да Пат. Я не ведаў, ці так яна павінна ляжаць. Я быў у адчаі, што не ведаў, а гэта ж было адзінае, што трэба было ведаць. Падкласці пад галаву падушку ці наадварот нельга. Яна захрыпела, потым напружылася і з рота заструменіла кроў. Яна дыхала цяжка, з плачам. У вачах яе стаяў нечалавечы жах. Яна душылася і кашляла. Кроў вырывалася струменямі. Я то ўтрымліваў яе, то адпускаў, падклаўшы руку ёй пад плеч. Я адчуваў кожны рух яе беднага, зняможанага цела. Здавалася, гэта будзе цягнуцца бясконца. Потым яна без сілы адвалілася на спіну. Вярнулася фрау Мюллер. Яна глядзела на мяне як прывід. «Што рабіць?» «Зараз прыйдзе ўрач. Лёд на грудзі і, калі можна, у рот». «Як палажыць
падняць галаву, ці не трэба? Ды гаварыце ж! Няхай ляжыць. Ён зараз прыйдзе. Я паклаў кавалак лёду на грудзі пад, апрытомніўшы, ведаючы, што нешта магу рабіць. Я пабіў лёд для кампрэсу і паклаў яго. І ўсё ўзіраўся. Я ўзіраўся на гэтыя салодкія, каханыя, спакутаваныя вусны адзіныя, скрываўленыя. Чуваць было, што нехта прыехаў на веласіпедзе. Я ўскочыў на ногі. Урач, ён пахітаў головой, адкрыў сумку. Я стаяў зусім побач з ім перад ложкам, ухапіўшыся за спінку. Ён зірнуў на мяне. Адступіўшы на крок, я не адрываў ад яго вачэй, ён глядзеў на скабы пад. Яна стагнала. «Это небяспечна?» – спытаў я. «Дзе лячылася ваша жонка?» «Што? Лячылася? У якога ўрача? Я не ведаю. Не, я не ведаю, я не думаю». Ён зірнуў на мяне. «Вы гэта павінны ведаць. Але я не ведаю. Яна мне ніколі нічога не казала». Ён нахіліўся над пад і спытаў. Яна намагалася адказаць, але закашлялася, пацякла кроў. Урач падхапіў яе пад плечы. Яна хапала паветра, дыхала з прысвістам. «Жафе!» – прамовіла яна. «Фелікс Жафе? Прафесор Фелікс Жафе?» – спытаў урач. Яна пацвердзіла вачыма. Ён павярнуўся да мяне. «Вы можете позвонить ему? Лепш спытаць яго». Так, зараз. Я потым паклічу вас. Жафе? Фелікс Жафе. Спытайце нумар тэлефона ў бюро даведак. Яна будзе жыць. Трэба, каб спынілася кровацеча. Я паклікаў служанку, і мы пабеглі. Яна показала мне дом, дзе быў телефон. Я позваніў у дзверы. Невялікая кампанія сядзела за столом. Яны пілі хто каву, хто піва. Я акінуў іх позіркаў і не мог зразумець. Людзі пілі піва у той час, калі пад сцякала крывёй. Я сказаў, што мне трэба тэрмінова пагаварыць, і пачаў чакаць. Услухоўваючыся ў гулкі змрок, я праз занавескі ўбачыў частку пакоя і постаці, нібы ў тумане. Туды-сюды матлялася лысіна, яна ў святле здавалася жоўтай, бачыў брошку на жоўтай тафте зашнураванай сукенкі, падвойны падбародак, пенсней, высокую прычостку, кастлявую старую руку з прыпухлымі венамі, якая барабаніла па стале. Мне не хацелася нічога гэтага бачыць, але я быў безабаронны. Всё гэта лезла мне ў вочы, як зыркае святло. Нарэшце тэлефон адказаў, я папрасіў паклікаць прафесара. На жаль, прафесар выйшаў. Сэрца ў мяне спачатку спынілася, а потым загрукатала, як кавальскі молат. А дзе ён? Мне трэба пагаварыць з ім неадкладна. Не ведаю, магчыма, пайшоў яшчэ раз у клініку. Калі ласка, пазваніце ў клініку, я пачакаю. У вас жа ёсць яшчэ адзін апарат. Хвілінку. Зноў пачалося гудзенне, бяздонная цемра, над якой цягнуўся толькі тоненькі металёвы дроцік. Я ўздрыгнуў. Побач са мною ў завешанай клетцы пачала спяваць канарэйка. Зноў пачуўся голас сястры.
Прафесор Жафе ўжо пайшоў з клінікі. Куды? Я гэтага сапраўды не магу вам сказаць, пан. Пайшоў. Я прыхіліўся да сцяны. Алло, сказала сестра, вы яшчэ слухаеце? Так, паслухайте, сестра. Вы не ведаеце, калі ён вернецца? Гэта невядома. Няўжо ён вам не кажа? Ён жа павінен казаць, калі што здарыцца, неяк жа трэба яго знайсці. Ёсць урач у клініцы. Не маглі б вы яго? Ай, не мае сэнсу. Ён жа нічога не ведае. Добра, сестра, калі прыйдзе прафесор Жафе, папрасіце яго неадкладна пазваніць сюды, я назваў нумар. Але, калі ласка, неадкладна, можаце паверыць мне, пан. Яна паўтарыла нумар і павесіла трубку. Я застаўся адзін. Галовы, што матляліся, лысіна, брошка, другі пакой, былі далёка, бліскучая гума, якая хісталася. Я азіраўся вакол сябе, больш мне тут не было чаго рабіць. Трэба было толькі сказаць людзям, каб яны паклікалі мяне, калі будзе званок. Але я не мог адарвацца ад тэлефона. Здавалася, што гэта выратавальны канат, які я выпускаю з рук. І раптам я здагадаўся, што рабіць. Я зноў узяў трубку і назваў Кёстэраў нумар тэлефона. Ён павінен быць на месцы, інакш не магло быць. І вось з гаму і шуму ночы пачуўся спакойны голас Кёстэра. Я адразу ж таксама супакоіўся і расказаў яму пра ўсё. Я адчуваў, што ён запісвае. Добра, сказаў ён, я адразу ж выязджаю на пошукі прафесара. Я пазваню. Супакойся. Я знайду яго. Конец. Конец? Свет затих. Прывід знік. Я побег назад. Ну, спытаў урач, вы знайшлі яго? Не, але я знайшоў Кёстера. Кёстер? Не ведаю. Што ён сказаў, як ён лячыў яе? Лячыў? Ён не лячыў яе. Кёстер знойдзе яго. Каго? Жафе. Боже мой, хто ён, гэты Кёстер? Ах, прабачце, Кёстер мой сябра. Ён знойдзе прафесара Жафе. Я яго не застаў на месцы. Шкада, ён яго знойдзе. Калі той жывы, то ён адшукае яго. Урач паглядзеў на мяне, як на вар'ята. Потым ён паціснуў плячыма. У пакоі свяціла цьмяная лямпачка. Я спытаў, ці патрэбна мая дапамога. Урач пахітаў галавой. Я ўзіраўся в акно. Пад хрыпела. Я зачыніў акно. Стаў у дзвярах. Я назіраў за дарогай. Раптам мяне паклікалі. Тэлефон! Я павярнуўся. Тэлефон, я пайду. Урач падскочыў. Не, я лепш распытаю яго. Заставайцеся тут, нічога не рабіце. Я зараз жа вярнуўся. Я сеў каля пасцелі Пад. Пад. Мы ўсе тут. Мы зробім усё. З табой нічога не здарыцца. З табой не павінна нічога здарыцца. Ужо
прафесор размаўляе з доктарам. Ён нам усё раскажа. Заўтра, напэўна, ён прыедзе сам. Ён дапаможа табе, ты выздаравееш. Чаму ты мне ніколі ні слова не казала, што ты хворая? Не страшна, што ты крыху страціла крыві. Мы вернем яе табе, Пат. Кёстер знайшоў прафесара, цяпер усё добра. Пат. Урач вярнуўся. Это быў не прафесор. Я ўстаў. Это быў ваш сябар Ленц. Кёстер не знайшоў яго. Знайшоў, і той сказаў, што рабіць. Ваш сябар Ленц перадаў мне ўсё па тэлефоне. Всё ясна і нават правільна. Ваш сябар Ленц урач? Не. Ён хацеў стаць ім. А Кёстер? Урач глянуў на мяне. Ленц сказаў, што Кёстер паехаў некалькі хвілін назад з прафесарам. Мне трэба было да нечага прыхінуцца. О, так! Толькі адно ён пераблытаў. Ён думае, што яны праз пару гадзін дабяруцца сюды. Я ведаю гэтую дарогу. Нават пры хуткай яздзе не менш 3 гадзін. Ва ўсякім разе доктар, вы можаце паверыць, калі ён гаворыць 2 гадзіны, то праз 2 гадзіны будзе тут. Это немагчыма. Шмат паваротаў, ноч. Паглядзім. Ва ўсякім разе добра, што ён прыедзе. Я не мог больш трываць, я выйшаў на вуліцу. Наваколле зацягнулася туманам. Удалечыні шумела мора, з дрэваў капала. Я азірнуўся. Я ўжо быў не адзінокі. За гарызонтам на поўдзень роў матор. За туманамі па бліскучых дарогах імчала дапамога. Фары плявалі святлом. Шыны свісталі. 2 рукі сталёва трымалі руль. Пара вачэй свідравала змрок. Холодна, упэўнена. Вочы майго сябра. Пазней Жафе мне расказаў, як яны ехалі. Кёстер адразу пасля майго званка тэлефанаваў Ленцу, каб той быў напагатове. Потым ён забраў Карла, і яны з Ленцам паімчаліся ў клініку Жафе. Сястра выказала меркаванне, што прафесор пайшоў вечэраць. Кёстер пачуў ад яе шэраг назваў рэстаранаў, дзе ён мог быць цяпер. Кёстер паехаў. Ён парушаў правілы руху, ён не звяртаў увагі на перапуджаных паліцэйскіх. Ён гнаў машыну як стаенніка па запруджанай вуліцы. У 4-м рэстаране ён знайшоў прафесара. Жафе адразу зразумеў, пра каго ідзе гаворка. Ён пакінуў яду і пайшоў з ім. Яны паехалі да прафесара на кватэру, каб узяць неабходныя рэчы. Это быў адзіны участак, дзе Кёстер ехаў хоць і хутка, але не парушаючы правілаў. Ён не хацеў без пары пужаць доктара. Па дарозе Жафе спытаў, дзе ляжыць Пат.
Кёстер назваў месца на адлегласці 40 кіламетраў. Трэба было, каб прафесор сеў у машыну. Все астатняе потым пойдзе само сабой. Пакуль Жафе пакаваў сваю сумку, ён тлумачыў Ленцу, што трэба сказаць па тэлефоне. Потым ён сеў да Кёстера ў машыну. Гэта небяспечна? Спытаў Кёстер. Так, адказаў Жафе. У гэты момант Карл ператварыўся ў белую здань. Ён зрабіў рывок і паімчаў. Ён праціскаўся паміж машын. Ён імчаў супроць усіх па вуліцах з аднабаковым рухам. Ён шукаў самы кароткі шлях з горада. «Вы звар'яцелі!» – крычаў прафесор. Кёстер абмінуў высокі бампер аўтобуса, на момант збавіў газ, потым мотор зноў зароў. «Якая карысць трапіць у аварыю!» – крычаў урач. «Не трапім! Пры такой яздзе праз 2 хвіліны!» Кёстер кінуў машыну ўлева, аб'язджаючы трамвай. «Мы не трапім у аварыю!» Цяпер перад ім была шаша. Ён зірнуў на врача. «Я сам ведаю, што вы нам патрэбны жывы. Даверцеся мне. Я паеду, як ехаў. Але якая карысць ад гэтай гонкі? Вы выйграеце некалькі хвілін. Не, нам трэба праехаць яшчэ 240 кіламетраў. Што? Праўда. Машына прабіралася паміж паштовым аўтамабілем і аўтобусам. Я проста не хацеў гаварыць вам раней. Гэта было б усё роўна, прабурчаў Жафе. Моя дапамога не залежыць ад адлегласці. Едьце на вакзал, па чыгунцы мы дабяромся хутчэй. Не! Я ўжо ведаю, цягнік спазняецца, ён яшчэ раз зірнуў на Жафе, і ўрач, відаць, нешта заўважыў у яго твары. Божа! Ваша сяброўка? Кёстер пахітаў галавой. Ён ужо не адказваў. Мінулі дачны пасёлак, Кёстер выехаў на роўную дарогу. Цяпер машына імчала на поўнай хуткасці. Урач скурчыўся за вузкім ветравым шклом, Кёстер падаў яму свой скураны шлем, бесперапынна гудзела сірена, лясы вярталі яе рык назад, толькі ў вёсках, калі ўжо інакш нельга было, Кёстер збаўляў хуткасць. На машыне не было глушителя. Грамавым рэхам аддаваўся гул мотора паміж сценамі дамоў, якія змыкаліся за ім і ляскаталі, як палатно пад ветрам. Карл праносіўся між імі, асвятляючы іх на імгненне бледным святлом фараў, і зноў грызаўся ў ноч ікламі промняў. Колы рыпелі, шыпелі, вылі, свісталі. Мотор выдаваў цяпер усю моц, якую меў. Кёстер нахіліўся над рулём, яго цела ператварылася ў вялізнае вуха, у фільтр, які прасейваў гул і свіст на зразумелыя яму шумы, які гатовы быў вылавіць гэты самы нязначны пабочны шум, любы падазроны скрып ці шоргат, што пагражалі аварыяй і смерцю. Шашач стала мокрай. На гліністай дарозе машына віхляла і падскоквала. Кёстеру давялося знізіць хуткасць. Павароты патрабавалі яшчэ большага напружання. Кёстер кіраваў ужо не так з дапамогай розуму, як інстынкту. Фары высвечвалі павароты толькі напалову. У той момант, калі машына паварочвала, дарогі відаць не было. Пражэктар-шукальнік не дапамагаў. Прамень быў занадта тонкі. Урач маўчаў. Раптам паветра перад фарамі завіхрылася. Яно афарбавалася ў бледна-серабрысты колер. З'явіліся стракатыя клубы. Гэта быў адзіны момант, калі Жафе
пачуў лаянку Кёстера. Праз хвіліну яны былі ў густым тумане. Кёстер пераключыў фары на малое святло, яны плылі ў ваце, міма праносіліся цені, дрэвы, невыразныя сілуэты ў малочным моры, шашы больш не было, толькі выпадак і прыблізнасць, плямы, якія вырасталі і знікалі ў рыку матора. Калі яны праз 10 хвілін выбраліся з машыны, твар Кёстера выглядаў запалым. Ён зірнуў на Жафе і штосьці прамармытаў. Потым ён даў поўны газ, насуплены, халодны і зноў упэўнены ў сабе. У пакоі панавала ліпкая цеплыня, гнятучая, як свінец. Не перастае? — спытаў я. Не, — адказаў урач. Пат зірнула на мяне. Я паспрабаваў усміхнуцца ёй. Атрымалася грымаса. Яшчэ паўгадзіны. Урач ускінуў позірк на мяне. Яшчэ 1,5 гадзіны, калі не 2, ідзе дождж. Кроплі з ціхім шоргатам падалі на лісце і кусты ў садзе. Аслеплымі вачыма я ўзіраўся ў цемру. Колькі часу прайшло, як мы ўставалі ўначы і масціліся паміж ляўкоямі і рызідой, і Пат напявала дзіцячыя песенькі. Ці даўно тое было, калі дарога блішчала ў белым сонечным святле, і Пат бегла паміж кустоў, падобная да гнуткага звярка. Я 100-ы раз выйшаў за дзверы. Это не мела сэнсу, не ведаў. Але так скарачалася чаканне. Паветра было туманнае. Я вылаяўся. Я ведаў, што гэта азначае для Кёстера. У душнай начы закрычала птушка. Заткніся! На ўспамін прыйшлі расказы пра птушак вестуноў смерці. Глупства! І ўсё роўна па спіне пабеглі мурашкі. Недзе гудзеў хрушч, але набліжаўся. Набліжаўся. Ён гудзеў аднастайна ціха, а вось перастаў. Цяпер зноў пачуўся. Гэта быў не жук. Гэта быў далёкі гул матора, які на высокай хуткасці браў павароты. Я стаяў нерухома, я затрымаў дыханне, каб лепш чуць. Зноў. Аддаленае тонкае гудзенне, як гудзіць злосная аса. А цяпер мацней. Я ўжо выразна разбіраў гук кампрэсара. Тут гарызонт, які быў напяты, што, здавалася, разарвецца, абрынуўся ў мяккую бясконцасць. Ён пахаваў пад сабой ноч, страх, жахлівасць. Я ўскочыў у пакоі, трымаючыся за дзверы, сказаў: яны едуць. Доктар, Пат, яны едуць. Я чую. Урач увесь вечар лічыў мяне крыху ненармальным. Ён устаў і таксама прыслухаўся. Гэта, пэўна, іншая машына. Не, я пазнаю мотор. Ён раздражнёна паглядзеў на мяне. Ён, здавалася, лічыў сябе спецыялістам па аўтамашынах. З Пат ён абыходзіўся цярпліва і асцярожна, як маці з дзіцем. Але варта мне было запнуцца пра машыны, як ён зыркаў на мяне праз акуляры і пярэчыў: немагчыма. Ён вярнуўся ў пакой.
Я застаўся на дварэ. Мяне калаціла ад хвалявання. Карл! Карл! Цяпер матор то прыціхаў, то взвываў. Машына, відаць, была ўжо ў вёсцы і на шалёнай хуткасці імчала між дамоў. Вось і выццё аслабла, машына была за лесам, і вось гул зноў набраў сілы, імклівы, нястрымны светлы прамень прабіваў туман. Фары, грымоты, гуд. Разгублены ўрач стаяў каля мяне, раптам нас асляпіла блізкае святло і рыпнулі тармазы, і машына спынілася перад садовай брамкай. Я пабег туды, прафесор вылазіў з машыны, ён не звярнуў на мяне ўвагі, пайшоў да ўрача, за ім выйшаў Кёстер. Як яна? Кроў ідзе. Здараецца. Пакуль што няма чаго баяцца. Я глянуў на яго. Ёсць закурыць? Я даў яму цыгарету. Добра, што ты прыехаў, от. Ён рабіў глыбокія зацяжкі. Падумаў, што так будзе лепей. Ты вельмі хутка ехаў. Нормально. Быў крыху туман. Мы прыселі побач на лаўку, чакалі. Ты думаешь, што яна поправіцца? Вядома, кровацеча это нічога. Яна мне ніколі пра гэта не гаварыла. Кёстер кіўнуў галавой. Яна павінна поправіцца, ото. Ён не глядзеў на мяне. Дай мне яшчэ цыгарету. Я забыўся ўзяць свае. Яна павінна паправіцца, інакш всё астатняе дрэнь. Выйшаў прафесор, я ўстаў. Будь я пракляты, калі яшчэ раз паеду з вамі, сказаў ён Кёстеру. Прабачце, гэта жонка майго сябра. Вось як, сказаў Жафе і зірнуў на мяне. Яна паправіцца? Спытаў я. Ён уважліва разглядваў мяне, я пазіраў у бок. Вы думаеце, я стаяў бы тут з вами так доўга, калі б думаў, што яна не паправіцца? Я сціснуў зубы. Я да болю сплёў пальцы. Я заплакаў. Прабачце. Занадта хутка ўсё адбылося. Такія справы не адбываюцца занадта хутка. Жафе усміхнуўся. Не злуйся, вот, што я заплакаў. Ён падштурхнуў мяне. Павярнуў да дзвярэй. Ідзі туды, калі прафесор дазволіць. Всё. Больш не буду. Можна пайсці? Можна. Толькі не размаўляйце, і толькі на хвілінку. Ёй нельга хвалявацца. Я нічога не бачыў, акрамя водблеску святла на вадзе. Я паміргаў, святло поплыло, замігцела. Я не адважваўся выцерці вочы, каб пат не падумала, быццам я плачу таму, што ёй так кепска. Я паспрабаваў вайсці ў пакой з усмешкай, потым зноў хуценька адвярнуўся. Вы патрэбны былі тут? Спытаў Кёстер. Так, адказаў Жафе. Правильно, што прыехаў. Заўтра раніцай я магу адвезці вас назад. Лепш не трэба. Я поеду спакойна. Я хачу застацца яшчэ на дзень і паназіраць. Ваш ложак свабодны? Спытаў ён мяне.
Я кіўнуў галавой. Добра, тады я пасплю тут. Вы можете знайсці сабе месца ў вёсцы? Магу. Знайсці вам зубную шчотку і піжаму? Не трэба. У мяне ўсё з сабой. Заўсёды гатовы да нечага падобнага. Ну, толькі, можа, не да гонак. Прабачце, сказаў Кёстер. Разумею, што вы разлаваліся. Зусім не. Тады я шкадую, што адразу не сказаў вам праўды. Жафэ засмяяўся. Вы дрэнна думаеце пра ўрачоў. Цяпер ідзіце спакойна. Я застануся тут. Я хутка прыхапіў тое-сёе для нас з Кёстарам. Мы накіраваліся ў вёску. Ты замарыўся? Не, адказаў ён. Пасядзім яшчэ дзе-небудзь. Праз гадзіну я занепакоіўся. Калі ён застаецца, то, пэўна ж, ёсць небяспека, ото. Інак навошта б яму, мне здаецца, што ён застаецца з-за асцярожнасці. Ён вельмі любіць Пат. Ён мне расказаў па дарозе, ён лячыў і яе маці. І ў яе быў, я не ведаю. Магчыма, было нешта іншае. Пойдзем спаць? Ідзі, ото. Я хачу яшчэ раз, хоць здалёку. Добра, пайшлі разам. Я хачу табе штосьці сказаць, от. Я вельмі люблю спаць на волі, калі так цёпла. Не турбуйся, в апошні час я часта рабіў так. Сыра ж. Нічога, я падыму верх Карла і пасяджу. Добра. І я пасплю з ахвотай на волі. Я зразумеў, што мне ад яго не адбаярыцца. Мы склалі разам коўдры і падушкі, вярнуліся да Карла. Мы адпусцілі рамяні, адкінулі пярэднія сядзенні, так можна было легчы. Лепш, чым было на фронце, сказаў Кёстер. Светлая пляма акна свяцілася праз туман. Некалькі разоў я ўбачыў цень Жафэ. Мы выкурылі цэлы пачак цыгарэт. Потым святло пагасла. Гарэла толькі маленькая настольная лямпа. Дзякаваць Богу. На брызент капаў дождж, дзьмуў слабы ветер, пахаладала. Возьми мою коўдру, ото. Не трэба, мне цёпла. Выдатны хлопец гэты Жафэ, правда? Выдатны. Мне здаецца, вельмі шчыры. Несумненна. Я прачнуўся з неспакойнага паўсну. На дварэ было шэра і холадна, Кёстер ужо не спаў. Ты не спаў, ото? Спаў. Я выбраўся з машыны і па садовай сцяжынцы ціха падышоў да акна. Настольная лямпа ўсё яшчэ гарэла. Я убачыў на ложку Пат з заплюшчанымі вачыма. На момант я спужаўся, што яна памерла, але потым убачыў, як паварушылася яе правая рука. Яна была вельмі бледная, але кроў больш не ішла. Яна зноў паварушыла рукой. У той самы момант Жафэ, які спаў на другім ложку, расплюшчыў вочы. Я хутка адышоў супакоены. Ён сачыў за ёю. Мне здаецца, нам трэба знікнуць адсюль, сказаў я Кёстеру, каб ён не бачыў, што мы сочым за ім.
Там усё ў парадку? Так, наколькі можна бачыць. У яго правільны сон у гэтага прафесара. З гарматы страляй не разбудзіш, але адразу прачнецца ад мышкі, калі яна зашкрабецца каля яго рэчмешка. Можам пайсці пакупацца, сказаў Кёстер, тут цудоўнае паветра. Ён пацягнуўся. Ідзі адзін. Пайшлі разам, настойваў ён. Шэрае неба праяснілася, на ім засвяціліся аранжавыя прасветы, на гарызонце паднялася хмарная заслона, а з-за яе з'явілася яркая зеляніна. Мы скокнулі ў ваду і паплылі. Вада пералівалася шэрым і чырвоным колерамі. Потым мы вярнуліся. Фройлен Мюллер ужо ўсталая, нарэзала ў садзе пятрушку, яна ўздрыгнула ад маіх слоў. Я засаромлена паспрабаваў ёй растлумачыць, чаму я ўчора, магчыма, зашмат лаяўся. Яна пачала плакаць. Бедная жанчына. Яна такая прыгожая і такая яшчэ маладая. Яна дажыве да 100 гадоў. Я раззлаваўся, што яна плакала, быццам пат наканавана памерці. Пат не памрэ. Свежы ветер, ранак, жыццё ва мне, абноўленае морам, сцвярджалі: пат не можа памерці. Яна можа памерці толькі тады, калі я страчу мужнасць. Побач стаяў Кёстер, мой таварыш. Побач стаяў я, таварыш Пат. Спачатку мы павінны памерці. Пакуль мы жывыя, мы яе трымаем. Так было заўсёды. Пакуль жывы Кёстер, не памру я. І пакуль мы жывыя абодва, не памрэ Пат. Трэба быць пакорлівым перад лёсам, сказала старая дева і павярнула да мяне з ледзь прыкметным папрокам загарэлы, зморшчаны, як печаны яблык, твар. Магчыма, яна мела на ўвазе маю лаянку. Пакорлівым? Навошта пакорлівым? Ніякага толку ад гэтага. У жыцці трэба за ўсё плаціць. Удвая і ўтрая. Навошта ж тады пакорлівасць? Не, так лепш. Пакорлівасць, падумаў я, што яна зменіць? Біцца. Во што патрэбна ў гэтай неразбярыся, дзе ўрэшце ўсё роўна будзеш біты. Біцца за тую кропельку, што любіш. Пакорлівым можна стаць, калі табе стукне 70. Кёстер перакінуўся з ёй некалькімі словамі. Яна хутка зноў заўсміхалася і спытала яго, што прыгатаваць на полудзень. Бачыш, сказаў Ото, вось дар узросту. Слёзы і усмешка. Всё мяняецца імгненна, не чапаючы адно аднаго. Так, пэўна, будзе і з намі. Мы хадзілі вакол дома. Кожная хвіліна сну ёй на карысць. Мы зноў пайшлі ў сад. Фройлен Мюллер прыгатавала сняданак, мы пілі гарачую чорную каву, сонца ўзышло. Адразу зрабілася цёпла. Лісце на дрэвах іскрылася ад святла і вільгаці, з мора даносіліся крыкі чаек. Фройлен Мюллер паставіла на стол букет руж. Мы ўручым іх ёй потым.
Ружы пахлі мураванай сцяной і дзяцінствам. Ты ведаеш, Ото, у мяне такое адчуванне, быццам я сам хворы. Цяпер ужо не будзеш такі, які быў. Мне трэба было быць спакайнейшым, больш разважлівым. Чым спакайней сябе паводзіш, тым больш можаш дапамагчы. Не заўсёды атрымліваецца, Робі, у мяне бывалі часіны. Чым больш жывеш, тым больш раздражняльным робішся. Як той банкір, які ўсё больш траціць. Адчыніліся дзверы, выйшаў Жафэ ў піжаме. Добра, добра, махнуў ён рукой, убачыўшы, што я амаль перавярнуў стол з кавай. Наколькі гэта магчыма? Можна мне ўвайсці? Пакуль што нельга, пакуль што там дзяўчына памыюць, а астатняе. Я наліў яму кавы. Ён заміргаў на сонцы і звярнуўся да Кёстера. Шчыра кажучы, я вам павінны падзякаваць. Хоць на адзін дзень выбраўся на волю. Вы маглі прабіць так і часцей, вечарам выехаць, а на наступным вечарам вярнуцца. Мог бы. Ці заўважылі вы, што мы жывём у час самакатавання? Што многае, што можна было б зрабіць, не робіцца неведама чаму. Праца сёння стала такой жудаснай справай, што яна забівае ўсё астатняе, і таму у многіх яе няма. Ну, як цудоўна тут. Я не бачыў такога ўжо некалькі гадоў. У мяне 2 машыны, 10-пакаёвая кватэра, дастаткова грошай. Што мне з таго? Што гэта ўсё ў параўнанні з гэтым летнім ранкам на прыродзе? Праца, змрочная апантана з вечнай ілюзіяй, што потым будзе інакш. Ніколі не будзе інакш. Смешна, што ператвараюць сваё жыццё. Я думаю, што ўрач адзін з нямногіх, хто ведае мэту жыцця, сказаў я. Што тады гаварыць бухгалтару? Даражэнькі, адказаў Жафэ. Было б памылкай меркаваць, што ва ўсіх аднолькавая здольнасць успрымаць. Правільна, сказаў Кёстер. Але ж людзі выбіралі прафесію незалежна ад здольнасці ўспрымаць. Вядома, складаная справа. Жафэ кіўнуў мне. О, цяпер можна, але спакойна, не датыкацца, не ўцягваць у размову. Яна ляжала ў падушках, знесіленая, як пабітая. Яе твар быў бясколерны. Вялікія сіняватыя цені леглі пад вачыма, вусны пабялелі. Толькі вочы былі вялікія, бліскучыя, занадта вялікія, занадта бліскучыя. Я ўзяў яе далонь. Яна была холодная, вялая. Пат, мой добры сябра. Я раптам заўважыў каля акна рыхлы твар пакаёўкі, якая з цікаўнасцю ўтаропілася на мяне. Выйдзеце адсюль. Трэба зацягнуць фіранкі. Добра зрабіце, што трэба, а потым выйдзеце. Яна зацягнула на акне жоўтыя фіранкі, але ўсё роўна не выходзіла, яна пачала паволі замацоўваць іх шпількамі. Паслухайце, тут не спектакль, знікніце хутчэй.
Яна флегматычна павярнулася. Спачатку, кажуць, мне прышпіліць, потым мне трэба. Ты ёй сказала? Спытаў я ўпад. Яна кіўнула. Табе перашкаджае святло знадворку? Яна пахітала галавой. Лепш, каб ты мяне сёння выразна не бачыў. Пат, табе ж нельга размаўляць, але калі толькі гэта прычына. Я адчыніў дзверы, і пакаёўка нарэшце знікла. Я вярнуўся. Я ўжо не быў разгублены. Я нават быў рады, што сутыкнуўся з пакаёўкай. Яна дапамагла мне справіцца ў першы момант. Усё-такі, як жудасна было бачыць Пат у такім становішчы. Я прысеў каля ложка. Пат, ты скоро поправішся. Яна сказала аднымі вуснамі. Заўтра. Заўтра яшчэ не, але праз некалькі дзён тады ты ўстанеш, і мы паедзем дадому. Нам нельга было ехаць сюды, паветра занадта вільготнае для цябе. Не, я ж не хворая, Робі. Это толькі нешчасны выпадак. Я глянуў на яе, няўжо яна сапраўды не ведае, што хворая? Ці яна не хоча ведаць? Яе позірк блукаў. Не бойся, прашаптала яна. Я не адразу зразумеў, што яна мела на ўвазе і чаму было так важна, каб менавіта я не баяўся. Я толькі бачыў, што яна хвалявалася. У яе вачах быў незвычайна пакутлівы, пранізлівы выраз. І раптам у мяне з'явілася думка. Я зразумеў, пра што яна думала. Ёй здалося, што я баюся яе, бо яна хворая. Божа мой, Пат! Магчыма, па гэтай прычыне ты мне ніколі не гаварыла нічога дакладнага? Яна не адказала. Але я убачыў, што так і было. Чорт возьми, ну, кім жа ты мяне лічыш? Я нахіліўся над ёй. Паляжы хвілінку моўчкі, не варушыся. Я пацалаваў яе. Вусны былі сухія, гарачыя. Калі я выпрастаўся, я ўбачыў, што яна плача. Яна плакала бязгучна, шырока адкрытымі вачыма. Яе твар быў нерухомы, толькі слёзы каціліся з вачэй. Побойся Бога, Пат. Я такая шчаслівая. Я стаяў побач і глядзеў на яе. Было сказано адзінае слово. Але гэта было слово, якое для мяне так, менавіта так, ніколі не гучала. Я ведаў жанчын, але звычайна гэта былі беглыя сустрэчы, прыгоды, часам вясёлая гадзіна ці самотны вечар, уцёкі ад самога сябе, ад адчаю, ад пустэчы. Я і не жадаў нічога іншага, бо я быў навучаны, што ні на што іншае нельга разлічваць, як толькі на самога сябе і сама болей на таварыша. Цяпер я раптам убачыў, што і я магу нешта значыць для чалавека, проста сваім існаваннем, і што ён шчаслівы ад таго, што я побач з ім. Калі так проста вымавіць, то гучыць зусім звычайна. Але калі задумацца, робіцца бясконца жудасна.
Это нешта такое, што можа канчаткова разбіць чалавека і змяніць яго. Гэта каханне. І ўсё ж нешта іншае. Нешта, дзеля чаго можна жыць. Дзеля кахання мужчына не можа жыць. Дзеля чалавека можа. Я хацеў нешта сказаць, але не змог. Цяжка знайсці словы, калі сапраўды ёсць патрэба штосьці сказаць. І нават знайшоўшы адпаведныя словы, саромеюся вымавіць іх. Все гэтыя словы з мінулых стагоддзяў. Наш час яшчэ не мае слоў для сваіх пачуццяў. Ён можа быць толькі нахабным. Усё астатняе несапраўднае. Пат, мой добры, адважны сябра. У гэты момант увайшоў Жафэ. Ён адразу ж зразумеў сітуацыю. Казачны вынік, прабурчэў ён. Я так і думаў. Я хацеў яму нешта запярэчыць, але ён проста выштурхнуў мяне.